Джозеф Рэйдзярд Кіплінг. Мауглі. З кнігі джунгляў. Браты Мауглі. Было 7 гадзін спякотнага вечара ў сіянійскіх гарах, калі бацька воўк прачнуўся пасля дзённага адпачынку, пачухаўся, пазяхнуў і выпрастаў адну за другой здранцвелыя лапы, праганяючы сон. Маці ваўчыха драмала, паклаўшы сваю вялізную шэрую мысу на 4 ваўчанят, а тыя варочаліся і павісквалі. І месяц асвятляў уваход у пячору, дзе жыла ўся сям'я. «Уф!» — сказаў бацька воўк. «Пара зноў на паляванне!» Ён ужо збіраўся спусціцца скачкамі з гары, як раптам нізенькі цень з калматым хвастом лёг на парог і занудзіў. «Жадаю табе ўдачы, о правадыр ваўкоў, удачы і моцных белых зубоў тваім высакародным дзецям. Няхай яны ніколі не забываюць, што на свеце ёсць галодныя». Гэта быў шакал падліза табакі, а ваўкі Індыі ставяцца з пагарды да табакі за тое, што ён гойсае ўсюды, сее разлад, разносіць плёткі і не грэбуе анучамі і акраўкамі скуры, калі грабецца на вясковых сметніках. І ўсё-такі ваўкі баяцца табакі, бо ён часцей за ўсіх іншых звяроў у джунглях хварэе на шаленства і тады бегае па лесе і кусае ўсіх, хто толькі трапіцца яму насустрач. Нават тыгр уцякае і хаваецца, калі ашалее маленькі табакі, бо нічога горшага, чым шаленства, не можа здарыцца з дзікім зверам. У нас яно называецца вадабоязь, а звяры завуць яго дзівані, шаленства, і ратуюцца ад яго ўцёкамі. «Што ж, зайдзі і паглядзі сам», — суха сказаў бацька воўк. «Але ежы тут няма». «Для ваўка няма, але для такой нікчэмнасці, як я, і голая костка сапраўдны баль. Нам, шакалам, няма чаго надта перабіраць». Ён пракраўся ў глыбіню пячоры, знайшоў аленевую костку з рэшткамі мяса і вельмі задаволены сеў і пачаў з трэскам грызці гэтую костку. «Дзякуй за пачастунак», — сказаў ён і аблізнуўся. «Якія прыгожыя высакародныя дзеці, якія ў іх вялікія вочы, а яны ж яшчэ такія маленькія. Праўда, мне варта было б памятаць, што царскія дзеці ад самых першых дзён ужо дарослыя». А табакі ж ведаў не горш за любога кожнага, што няма нічога больш небяспечнага, як хваліць дзяцей у вочы, і з прыемнасцю назіраў, як збянтэжыліся маці і бацька ваўкі. Табакі сядзеў моўчкі, радуючыся таму, што наклікаў на другіх бяду. Потым злосна сказаў: «Шэрхан, вялікі тыгр, змяніў месца палявання. Ён будзе ўвесь гэты месяц паляваць тут, у гарах. Гэтак ён сам сказаў». Шэрхан быў тыгр, які жыў за 20 міляў ад пячоры, каля ракі Вайнгангі. «Не мае права!»
Паводле закону джунгляў ён не можа мяняць месца палявання, нікога не папярэдзіўшы. Ён распудзіць усю дзічыну на 10 міляў навокал, а мне цяпер трэба паляваць за дваіх. Маці нездарма празвала яго лангры, кульгавы. Спакойна сказала маці ваўчыха. Ён ад самага нараджэння кульгае на адну нагу. Вось чаму ён палюе толькі на свойскую жывёлу. Жыхары паселішчаў на берагах Вайнгангі злосныя на яго, а цяпер ён з'явіўся сюды. І ў нас пачнецца тое самае. Людзі будуць ганяцца за ім па лесе. Злавіць яго не здолеюць, а нам і нашым дзецям давядзецца ўцякаць, куды вочы глядзяць, калі падпаляць траву. І праўда, нам ёсць за што дзякаваць Шэрхану. Ці не перадаць яму вашу падзяку? Спытаў табакі. Вон адсюль! Агрызнуўся бацька воўк. Вон! Ідзі паляваць са сваім панам. Досыць ты набаламуціў сёння. Я пайду. Вы самі хутка пачуеце голас Шэрхана ўнізе, у зарасніку. Дарэмна я турбаваўся перадаваць вам гэтую навіну. Бацька воўк натапырыў вушы. Унізе ў даліне, што збягала да маленькай рэчкі, пачуўся сухі, злосны, адрывісты, тужлівы рык тыгра, які нічога не злавіў і ані не саромеўся таго, што ўсе джунглі пра гэта ведаюць. Дурань! Пачынаць гэткім шумам начную работу? Няўжо ён думае, што нашы алені падобны на тлустых буйвалаў з Вайнгангі? Ён палюе сёння не на буйвала і не на аленя. Ён палюе на чалавека. Рык перайшоў у глухое бурчанне, якое чулася нібыта з усіх бакоў адразу. Гэта быў той рык, які палохае дрывасекаў і цыганоў, што начуюць пад голым небам, а іншы раз прымушае іх бегчы проста ў лапы тыгру. На чалавека! Сказаў бацька воўк і выскаліў белыя зубы. Хіба мала жукоў і жаб у сажалках, што яму спатрэбілася есці чалавечыну? Ды яшчэ на нашай зямлі! Закон джунгляў, загады якога заўсёды на чым-небудзь грунтуюцца, дазваляе звярам паляваць на чалавека толькі тады, калі яны вучаць сваіх дзіцянят забіваць. Але і тады зверу няможна забіваць чалавека ў тых мясцінах, дзе палюе яго зграя або племя. Услед за забойствам чалавека з'яўляюцца рана ці позна белыя людзі на сланах са стрэльбамі і сотні смуглых людзей з гонгамі, ракетамі і факеламі. І тады кепска даводзіцца ўсім жыхарам джунгляў, а звяры кажуць, што чалавек самая слабая і безабаронная з усіх жывых істот, і чапаць яго ганьба для паляўнічага. Яны гавораць таксама, і гэта праўда, што людаеды з цягам часу паршывеюць, і ў іх выпадаюць зубы. Бурчанне ўзмацнілася і закончылася грамавым «А-а-а!» тыгра, гатовага да скачка. Потым пачулася выццё, непадобнае на тыгравае, выццё Шэрхана. Ён прамахнуўся. Сказала маці ваўчыха. Чаму? Бацька воўк адбегся на некалькі крокаў ад пячоры і пачуў раззлаваны рык Шэрхана, які варочаўся ў кустах. Гэты дурань апёк сабе лапы. І хапіла ж розуму скакаць у вогнішча дрывасека. Чмыхнуў бацька воўк. І табакі з ім. Нехта падымаецца на гару. Сказала маці ваўчыха, варухнуўшы адным вухам. Падрыхтуйся. Кусты ў гушчары злёгку зашамацелі, бацька воўк прысеў на заднія лапы, гатовы скокнуць, і тут, калі б вы назіралі за ім, дык убачылі б самае незвычайнае на свеце, як воўк спыніўся
на сярэдзіне скачка. Ён кінуўся ўперад, калі яшчэ не бачыў, на што кідаецца, а потым крута спыніўся. Выйшла так, што ён падскочыў угору на 4 ці 5 футаў і сеў на тое ж месца, дзе адарваўся ад зямлі. Чалавек! Чалавечае дзіцяня! Глядзі! Проста перад ім, трымаючыся за адну з ніжэйшых галінак, стаяла голенькае, смуглае дзіця, якое, відаць, толькі што навучылася хадзіць, мяккае ўсё ў ямачках, маленечкі жывы камячок. Такое маленечкае дзіця яшчэ ні разу не заглядывала ў ваўчынае логава начную парой. Яно зірнула ў вочы бацьку-ваўку і засмяялася. Гэта і ёсць чалавечае дзіцяня? Я іх ніколі не бачыла. Прынясі яго сюды. Воўк, які прывык насіць сваіх ваўчанят, можа, калі трэба ўзяць у зубы яйка і не раздушыць яго, і хоць зубы бацькі ваўка сціснулі спінку дзіцяці, на скуры малога не засталося нават драпіны, пасля таго, як ён палажыў яго паміж ваўчанятамі. Якое маленькае, зусім голае, якое смелае. Ласкава сказала маці ваўчыха. Дзіця праціскалася сярод ваўчанят бліжэй да цёплага бока. Вой, яно смокча разам з астатнімі. Дык вось яно якое, чалавечае дзіцяня. Но калі ж гэта ваўчыца магла пахваліцца, што сярод яе ваўчанят ёсць чалавечае дзіцяня? Я чуў, што гэта бывала і раней, але толькі не ў нашай чарадзе і не за маю памяць. Яно зусім безвалосае, і я мог бы забіць яго адным плескачом. Зірні, яно глядзіць і не баіцца. У пячоры пацямнела. Святло месяца больш не прабівалася ў яе. Вялізная квадратная галава і плечы Шэрхана загарадзілі ўваход. Табакі павіскваў ззаду яго. Пане, пане, яно ўвайшло сюды. Шэрхан робіць нам вялікі гонар, сказаў бацька воўк, але вочы яго злосна бліснулі. Што трэба Шэрхану? Маю здабычу. Чалавечае дзіцяня ўвайшло сюды. Яго бацькі ўцяклі. Аддайце яго мне. Шэрхан, як і гаварыў бацька воўк, скокнуў у вогнішчы дрывасека, апёк сабе лапы і цяпер ажно шалеў. Але бацька воўк добра ведаў, што ўваход у пячору занадта вузкі для тыгра. Нават там, дзе Шэрхан стаяў зараз, ён не мог вырухнуць ні плячом, ні лапай. Яму было цесна, як чалавеку, які надумаўся б распачаць бойку ў бочцы. Ваўкі — вольны народ, сказаў бацька воўк. Яны слухаюцца толькі важака чарады, а не нейкага паласатага людаеда. Чалавечае дзіцяня наша. Захочам, дык заб'ём яго і самі. Захочам, захочам. Што мне да таго? Клянуся буйвалам, якога я забіў. Доўга мне яшчэ стаяць, уткнуўшыся носам у ваша сабачае логава і чакаць таго, што мне належыць па праву. Гэта гавару я, Шэрхан. Рык тыгра запоўніў пячору грамавымі раскатамі. Маці ваўчыха скінула з сябе ваўчанят, скокнула ўперад, і яе вочы, падобныя ў цемры на два зялёныя месячыкі, сустрэліся з палаючымі вачамі Шэрхана. Адказваю я, Ракша, дэман. Чалавечае дзіцяня маё, лангры, і застанецца ў мяне.
Яго ніхто не заб'е. Яно будзе жыць і хадзіць на паляванне разам з чарадой і бегаць разам з чарадой. Сцеражыся. Паляўнічы на голых дзіцянят, рыбаец, забойца жаб. Прыйдзе час, яно паганяецца за табою. А цяпер выбірайся вон, а то клянуся аленем, якога я забіла, я не ем, падлы. Ты пойдзеш на той свет, кульгавым на ўсе 4 лапы, смаленая пачвара джунгляў, вон адсюль. Бацька воўк здзіўлена глядзеў на яе. Ён паспеў забыцца пра той час, калі адваёўваў маці ваўчыху ў адкрытым баі з 5 ваўкамі, пра той час, калі яна бегала разам з чарадой і нездарма мела мянушку Дэман. Шэрхан не пабаяўся бацькі ваўка, але з маці ваўчыхай ён не асмельваўся схапіцца. Ён ведаў, што перавага на яе баку і што яна будзе біцца не на жыццё, а на смерць. Парыкваючы, ён падаўся назад і, адчуўшы сябе на волі, зароў. На сваім двары кожны сабака брэша. Паглядзім, што скажа чарада наконт прыёмыша з чалавечага племені. Дзіцяня маё! І рана ці позна я яго з'ем. О вы, доўгахвостыя зладзеі! Маці ваўчыха, цяжка дыхаючы, кінулася на зямлю каля сваіх ваўчанят, а бацька воўк сказаў ёй сурова: На гэты раз Шэрхан кажа праўду. Дзіцяня трэба паказаць чарадзе. Ты ўсё-такі хочаш пакінуць яго сабе, маці? Пакінуць сабе? Цяжка паводзячы бакамі, сказала ваўчыха. Яно прыйшло да нас зусім голае ўночы адно, і ўсё ж яно не баялася. Зірні, яно ўжо адпіхнула адно з маіх ваўчанят. Гэты кульгавы мяснік забіў бы яго і ўцёк на Вайнгангу, а людзі ў адплату разбурылі б наша логава. Пакінуць яго? Так, я яго пакіну. Ляжы ціха, жабянятка. О, Мауглі! Бо жабяняткам Мауглі я назаву цябе. Прыйдзе час, калі ты пачнеш паляваць на Шэрхана, як ён паляваў на цябе. Але што скажа наша чарада? Закон джунгляў гаворыць вельмі ясна, што кожны воўк пасля таго, як завядзе сям'ю, можа пакінуць сваю чараду. Але як толькі яго ваўчаняты падрастуць і стануць на ногі, ён павінен прывесці іх на раду чарады, якая збіраецца звычайна раз у месяц у час поўні, і паказаць усім астатнім ваўкам. Пасля гэтага ваўчаняты могуць бегаць, дзе ім захочацца. І пакуль яны не забілі свайго першага аленя, няма апраўдання таму з дарослых ваўкоў, які заб'е ваўчаня. Кара за гэта смерць, калі толькі зловяць забойцу. Падумай з хвіліну, і ты сам зразумееш, што так і павінна быць. Бацька воўк пачакаў, пакуль яго ваўчаняты падраслі і пачалі бегаць, і ў адну з тых начэй, калі збіралася чарада, павёў усіх ваўчанят, Мауглі і маці ваўчыху на скалу рады. Гэта была вяршыня ўзгорка, усыпаная вялікімі валунамі, за якімі магла схавацца цэлая сотня ваўкоў. Акела, вялікі шэры воўк-адзінец, абраны важаком усёй чарады за сілу і спрыт, ляжаў на скале, выцягнуўшыся на ўвесь рост. Пад скалой сядзела 40 з лішнім ваўкоў усіх узростаў і самай рознай масці, ад сівых, як барсукі ветэранаў, што распраўляліся адзін на адзін з буйвалам, да маладых чорных трацякоў, якія ў думках лічылі, што ім гэта таксама пад сілу.
Воўк-адзінец ужо каля года быў іхнім важаком. У юнацтве ён 2 разы трапляў у воўчую пастку. Аднойчы людзі яго збілі і кінулі, бо парашылі, што ён здох. Так што норавы і звычкі людзей былі яму знаёмыя. На скале рады амаль ніхто не размаўляў. Ваўчаняты куляліся пасярэдзіне пляцоўкі, навокал сядзелі іхнія бацькі і маткі. Час ад часу адзін з дарослых ваўкоў нетаропка падымаўся, падыходзіў да якога-небудзь ваўчаняці, пільна глядзеў на яго і, бясшумна ступаючы, вяртаўся на сваё месца. Іншы раз маці выпіхвала сваё ваўчаня на святло месяца, баючыся, што яго не заўважыць. Акела заклікаў са свае скалы. Закон вам вядомы, закон вам вядомы, глядзіце ж, о ваўкі! І клапатлівыя маці падхоплівалі. Глядзіце ж! Глядзіце, як след, о ваўкі! Нарэшце, і маці ваўчыха ўся натапырылася, калі падышла іх чарга, бацька воўк выпіхнуў на сярэдзіну круга жабянятка Маўглі. Маўглі сеў на зямлю, засмяяўся і пачаў забаўляцца каменьчыкамі, што паблісквалі ў святле месяца. Акела ні разу не ўзняў галавы, якую ён паклаў на пярэднія лапы. Толькі час ад часу ўсё гэтак жа паўтараў. Глядзіце, о ваўкі! Глухі рык данёсся з-за скалы, голас Шэрхана. «Дзіцяня маё! Аддайце яго мне! Навошта вольнаму народу чалавечае дзіцяня?» Але Акела нават і вухам не варухнуў. Ён сказаў толькі: Глядзіце, о ваўкі! Навошта вольнаму народу слухаць чужакоў? Глядзіце, як след! Ваўкі глуха загарчалі хорам, і адзін з маладых 4гадовых ваўкоў у адказ Акелу паўтарыў пытанне Шэрхана. Навошта вольнаму народу чалавечае дзіцяня? А закон джунгляў гаворыць, што калі пачынаецца спрэчка аб тым, ці можна прыняць дзіцяня ў чараду, на яго карысць павінны выказацца сама менш 2 ваўкі з чарады, але не бацька і не маці. Хто за гэтае дзіцяня? Спытаў Акела. Хто з вольнага народа хоча гаварыць? Адказу не было. І маці ваўчыха падрыхтавалася да бою, які, як яна ведала, будзе для яе апошні, калі справа дойдзе да бойкі. Тут падняўся на заднія лапы і забурчаў адзіны звер іншай пароды, якога дапускаюць на раду чарады — Балу, лянівы буры мядзведзь, які вучыць ваўчанят закону джунгляў. Стары Балу, які можа блукаць, дзе ён хоча, бо ён есць толькі арэхі, мёд і карэнне. Чалавечае дзіцяня? Ну што ж, сказаў ён. Я за дзіцяня. Яно нікому не зробіць шкоды. Я не майстар гаварыць, але кажу праўду. Няхай сабе яно бегае з чарадой. Давайце прымем дзіцяня разам з іншымі. Я сам буду вучыць яго. Нам трэба яшчэ хто-небудзь, сказаў Акела. Балу сказаў сваё слова, а ён жа настаўнік нашых ваўчанят. Хто яшчэ будзе гаварыць апрача Балу? Чорны цень лёг пасярод круга. Гэта была Багіра, чорная пантэра, чорная ўся спрэс, як чарніла, але з меткамі, якія, як ва ўсіх пантэр, відаць на святле, быццам лёгкі ўзор на муары.
Усе ў джунглях ведалі Багіру, і ніхто не захацеў бы станавіцца ёй упоперак дарогі, бо яна была хітрая, як табакі, адважная, як дзікі буйвал, і бясстрашная, як паранены слон. Затое голас у яе быў салодкі, як дзікі мёд, што капае з дрэва, а шкурка мякчэйшая за пух. О, Акела, і ты вольны народ. Пракурняўкала яна. На вашым сходзе ў мяне ніякіх правоў. Але закон джунгляў гаворыць, што калі пачынаецца спрэчка за новае дзіцяня, жыццё гэтага дзіцяняці можна выкупіць. І ў законе не гаворыцца, каму можна, а каму нельга плаціць гэты выкуп. Ці праўда гэта? Так! Так! Закрычалі маладыя ваўкі, яны заўсёды былі галодныя. Слухайте Багіру! За дзіцяня можна ўзяць выкуп! Такі закон! Такі закон! Я ведаю, што не маю права гаварыць тут і прашу вас дазволу. Дык гаварыш! Закрычала 20 галасоў адразу. Сорамна забіваць безвалосае дзіцяня. Апрача таго, яно будзе цудоўнай забаўкай для вас, як падрасце. Балу закінуў за яго слоўца, а я да слова Балу дадам буйвала. Тлустага, толькі што забітага ўсяго за паўмілі адсюль. Калі вы прымеце чалавечае дзіцяня ў чараду, як належыць паводле закону, хіба гэта так цяжка? Тут узняўся шум, і дзясяткі галасоў закрычалі разам. Што за бяда? Яно памрэ ў час зімовых дажджоў! Яго спяпяліць сонца! Што можа зрабіць нам голая жабяня? Няхай бегае з чарадой! А дзе буйвал Багіра? Давайте прымем дзіцяня! Маўглі па-ранейшаму забаўляўся каменьчыкамі і не бачыў, як ваўкі адзін за другім падыходзілі і аглядалі яго. Нарэшце ўсе яны пайшлі з узгорка пазабітага буйвала, і засталіся толькі Акела, Багіра, Балу і сям'я жабяняці Маўглі. Шэрхан усё яшчэ роў у цемры. Ён вельмі раззлаваўся, што Маўглі не аддалі яму. Так, раві мацней, сказала Багіра сабе ў вусы. Прыйдзе час, калі гэтая галышаня прымусіць цябе раўці іншым голасам, або я зусім не разбіраюся ў людзях. Добра мы зрабілі, сказаў Акела. Людзі і іх дзіцяняты вельмі разумныя. Калі-небудзь Маўглі стане нам памочнікам. Ага, памочнікам у цяжкую часіну, бо ніхто не можа быць важаком чарады вечна. Акела нічога не адказаў. Ён думаў пра той час, які надыходзіць для кожнага важака чарады, калі сіла паступова пакідае яго. Ваўкі забіваюць важака, калі ён зусім аслабее, і на яго месца становіцца новы важак, каб з цягам часу таксама быць забітым. Вазьмі дзіцяня, сказаў ён бацьку ваўку, і выхоўвай яго, як належыць выхоўваць сыноў вольнага народа. Так жабянятка Маўглі быў прыняты ў сіянійскую чараду, забуйвала і добрае слова Балу. Цяпер вам давядзецца прапусціць ажно 10 ці 11 гадоў і хіба толькі здагадвацца пра тое, якім незвычайным жыццём жыў Маўглі сярод ваўкоў, бо калі пра яго напісаць падрабязна, выйшла б многа-многа кніг. Ён рос разам з ваўчанятамі, хоць яны, вядома, сталі дарослымі ваўкамі куды раней, чым ён выйшаў з малалецтва. І бацька-воўк вучыў яго свайму рамяству і тлумачыў усё, што адбываецца ў джунглях, і таму кожны шолах у траве, кожны павеў цёплага начнога ветрыку, кожны крык савы над галавой, кожны рух кажана, што на ляту зачапіўся кіпцюрыкамі за галінку дрэва, кожны ўсплёск маленькай рыбкі ў сажалцы, вельмі шмат
значылі для Маўглі. Калі ён нічому не вучыўся, ён драмаў, седзячы на сонцы, еў і зноў засынаў. Калі яму бывала горача і хацелася асвяжыцца, ён плаваў у лясных азёрах, а калі яму хацелася мёду ці арэхаў, ад балу ён даведаўся, што мёд і арэхі гэткія ж смачныя, як і сырое мяса, ён лез па іх на дрэва. Багіра паказала яму, як гэта робіцца. Багіра расцягвалася на суку і клікала: «Ідзі сюды, маленькі брат». Спачатку Маўглі чапляўся за сукі, як звярок-лянівец, а потым навучыўся скакаць з галіны на галіну амаль гэтак жа смела, як шэрая малпа. На скале рады, калі збіралася чарада, ў яго таксама было сваё месца. Там ён прыкмеціў, што ніводзін воўк не можа вытрымаць яго пільны позірк і апускае вочы перад ім. І тады, дзеля пацехі, ён пачаў пільна глядзець на ваўкоў. Здаралася, ён выцягваў сваім сябрам стрэмкі з лап. Ваўкі вельмі пакутаюць ад калючак і дзядоўніку, што ўпіваюцца ў іх шкуру. Начамі ён спускаўся з узгоркаў на апрацаваныя палеткі і з цікаўнасцю сачыў за людзьмі ў хацінах, але не адчуваў да іх даверу. Багіра паказала яму квадратную скрынку са спускнымі дзверцамі, так хітра схаваную ў гушчары, што Маўглі сам ледзь не трапіў у яе, і сказала, што гэта пастка. Больш за ўсё ён любіў хадзіць з Багірай у цёмную, гарачую глыбіню лесу, засынаць там на ўвесь дзень, а ўночы глядзець, як палюе Багіра. Яна забівала направа і налева, калі была галодная. Гэтак жа рабіў і Маўглі. Але калі хлопчык падрос і пачаў усё разумець, Багіра сказала яму, каб ён ніколі не чапаў свойскую жывёлу, бо за яго заплацілі выкуп чарадзе, забіўшы буйвала. «Усе джунглі твае», – гаварыла Багіра. «Ты можаш паляваць на любую дзічыну, якая табе пад сілу, але за таго буйвала, які выкупіў цябе, ты не павінен чапаць ніякай свойскай жывёлы, ні маладой, ні старой. Такі закон джунгляў». І Маўглі слухаўся безагаворачна. Ён рос і рос дужым, якім і павінен расці хлопчык, які мімаходам вучыцца ўсяму, што трэба ведаць, нават не думаючы, што вучыцца, і клапоціцца толькі пра тое, каб здабыць сабе ежу. Маці ваўчыха аднойчы сказала яму, што Шэрхану нельга давяраць, і што калі-небудзь яму давядзецца забіць Шэрхана. Ваўчаня ні на хвіліну не забылася б пра гэтую параду, а Маўглі забыўся, бо быў усяго толькі хлопчык, хоць і назваў бы сябе ваўком, калі б умеў гаварыць на чалавечай мове. У джунглях Шэрхан пастаянна станавіўся яму поперак дарогі, бо Акела ўсё старэў і слабеў, а кульгавы тыгр за гэты час паспеў пасябраваць з маладымі ваўкамі сіянійскай чарады. Яны хадзілі за ім па пятах, чакаючы аб'едкаў, чаго Акела не дапусціў бы, калі па-ранейшаму меў уладу. А Шэрхан ліслівіў перад ваўчанятамі. Ён дзівіўся, як гэта такія смелыя маладыя паляўнічыя дазваляюць камандаваць сабою здыхлі ваўку і чалавечаму дзіцяняці. «Я чуў, — не раз гаварыў Шэрхан, — быццам на радзе вы не асмельваецеся паглядзець яму ў вочы». І маладыя ваўкі злосна гыркалі і натапырвалі поўсць. Багіры, якая ўсё бачыла і ўсё чула, было вядома сёе-тое наконт гэтага, і некалькі разоў яна адкрыта гаварыла Маўглі, што Шэрхан заб'е яго калі-небудзь. Але Маўглі толькі смяяўся і адказваў: «У мяне ёсць чарада, і ў мяне ёсць ты. Ды і Балу, які ён не лянівы, а можаш дзеля мяне стукнуць каго-небудзь лапай. Чаго ж мне баяцца?» Быў вельмі спякотны дзень, калі новая думка запала ў галаву Багіры.
Мусіць, яна пачула што-небудзь. Можа, ёй гаварыў пра гэта дзікабраз Сахі, але неяк раз, калі яны забраліся разам з Маўглі глыбока ў гушчар лесу, і хлопчык улёгся, паклаўшы галаву на прыгожую чорную спіну пантэры, яна сказала яму: «Маленькі брат, колькі разоў я гаварыла табе, што Шэрхан твой вораг?» Столькі разоў, колькі арэхаў на гэтай пальме. адказаў Маўглі, які, само сабой, зразумела, не ўмеў лічыць. Ну і што з таго? Мне хочацца спаць, Багіра. А Шэрхан гэта ўсяго толькі доўгі хвост ды гучны голас, накшталт Паўліна Мора. Зараз не час спаць. Балу гэта ведае, ведаю я, ведае ўся чарада, ведае нават самы дурны алень. І Табакі табе гэта гаварыў таксама. Рассмяяўся Маўглі. Табакі прыходзіў да мяне нядаўна. Грубіяніў, гаварыў, што я безвалосы шчанюк. Не ўмею нават выкопваць земляныя арэхі. Але я злавіў яго за хвост і стукнуў разы 2 аб пальму, каб ён паводзіў сябе больш далікатна. Ты зрабіў кепска. Табакі хоць і баламут, але ведае шмат такога, што датычыцца якраз цябе. Расплюшчы вочы, маленькі брат. Шэрхан не смее забіць цябе ў джунглях, але не забывай, што Акела вельмі стары. Хутка прыйдзе такі дзень, калі ён не здолее забіць буйвала, і тады ўжо не будзе важаком. Тыя ваўкі, што бачылі цябе на скале Рады, таксама састарыліся, а маладых кульгавы тыгр пераканаў, што чалавечаму дзіцяняці не месца ў воўчай чарадзе. Мне няшмат часу, і ты станеш чалавекам. А што такое чалавек? Хіба яму нельга бегаць са сваімі братамі? Спытаў Маўглі. Я нарадзіўся ў джунглях. Я слухаўся закону джунгляў. І няма ніводнага ваўка ў чарадзеў, якога я не выцягнуў бы стрэмкі. Усе яны мае браты. Багіра выцягнулася на ўвесь рост і заплюшчыла вочы. Маленькі брацік, Сказала яна. памацай у мяне пад сківіцай. Маўглі працягнуў сваю дужую смуглую руку, і на шаўкавістай шыі Багіры, там, дзе пад бліскучай поўсцю перакочваюцца вялізныя мускулы, намацаў маленькую лысінку. Ніхто ў джунглях не ведае, што я, Багіра, нашу гэтую метку, след нашыйніка. Але я нарадзілася сярод людзей. Маленькі брат, сярод людзей памерла мая маці. У звярынцы каралеўскага палаца Ваўдайпуры. Таму я і заплаціла за цябе выкуп на Радзе, калі ты быў яшчэ маленькім голым дзіцянём. Так, я таксама нарадзілася сярод людзей. З моладу я не бачыла джунгляў. Мяне кармілі за кратамі, з жалезнай міскі, але вось аднойчы ўночы я чула, што я Багіра, пантэра, а не забаўка чалавека. Адным ударам лапы я зламала гэты недарэчны замок і ўцякла. І таму, што я ведаю чалавечыя звычкі, у джунглях мяне баяцца больш, чым Шэрхана. Хіба гэта няпраўда? Праўда? Сказаў Маўглі. Усе джунглі баяцца Багіры. Усе апрача Маўглі. О, ты, чалавечае дзіцяня. Як я вярнулася ў свае джунглі, так і ты павінен урэшце вярнуцца да людзей, да сваіх братоў, калі толькі цябе не заб'юць на Радзе. Але за што камусьці забіваць мяне? Спытаў Маўглі. Зірні на мяне, Сказала Багіра. І Маўглі пільна паглядзеў ёй у вочы. Вялікая пантэра не вытрымала і адвярнулася. Вось за што. Сказала яна, і лісце зашамацела пад яе лапай. Нават я не магу глядзець табе ў вочы. А я ж нарадзілася сярод людзей і люблю цябе, маленькі брат. Другія цябе ненавідзяць за тое, што не могуць вытрымаць твой позірк, за тое, што ты разумны, за тое, што ты выцягваеш у іх
стрэмкі з лап за тое, што ты чалавек. Я нічога гэтага не ведаў. Панура прамовіў Маўглі і насупіў густыя чорныя бровы. Што гаворыць закон джунгляў? Спачатку стукні, потым падавай голас. Па адной тваёй бестурботнасці яны пазнаюць, што ты чалавек. Будь жа разважлівы і асцярожны. Сэрца падказвае мне, што калі Акела дасць маху на наступным паляванні, а яму з кожным разам становіцца ўсё цяжэй і цяжэй забіваць, ваўкі перастануць слухацца яго і цябе. Яны збяруць на скале рады народ джунгляў, і тады я ведаю, што рабіць. Крыкнула Багіра і падхапілася. Ідзі хутчэй уніз у даліну, у хаціны людзей і дастань у іх чырвоную кветку. У цябе будзе тады саюзнік, дужэйшы за мяне і за балу, і за тых ваўкоў-чарады, якія любяць цябе. Дастань чырвоную кветку. Чырвонай кветкай Багіра называла агонь, бо ніводзін звер у джунглях не назаве агонь яго сапраўдным іменем. Усе звяры смяртэльна баяцца агню і прыдумваюць сотні імёнаў, абы толькі не называць яго сапраўдным іменем. Чырвоную кветку? Яна расце перад хацінамі на змярканні. Я дастану яе. От гэта гаворыць дзіця чалавека. Не забудзь, што гэтая кветка расце ў маленькіх гаршках. Раздабудзь яе як мага хутчэй і трымай пры сабе, пакуль яна не спатрэбіцца. Добра, я іду, але ці ўпэўненая ты, о, моя Багіра? Ён абвіў рукою яе цудоўную шыю і зазірнуў глыбока ў вялікія вочы. Ці ўпэўненая ты, што ўсё гэта хітрыкі Шэрхана? Так, клянуся зламаным замком, які вызваліў мяне маленькі брат. Тады клянуся буйвалам, што выкупіў мяне. Я заплачу за гэта Шэрхану спаўна, а можа нават і злішкам. Сказаў Маўглі і памчаўся прэч. Вось чалавек. У гэтым відаць чалавек. Сказала сама сабе Багіра і легла зноў. О, Шэрхан, не ў добрую часіну надумаўся ты паляваць на жабянятка 10 гадоў назад. А Маўглі быў ужо далёка-далёка ў лесе. Ён бег з усіх ног, і сэрца ў ім палала. Ён дабег да пячоры, калі ўжо слаўся вячэрні туман. Маўглі спыніўся, каб адсапціся, і паглядзеў уніз у даліну. Ваўчанят не было дома, але маці-ваўчыха па дыханні свайго жабяняці зразумела, што Маўглі нечым усхваляваны. Што здарылася, сынок? Спытала яна. Шэрхан, нібы кажан, разносіць плёткі. Я іду сёння на паляванне, на ўзараныя палеткі. І ён рынуўся ўніз, праз кусты да ракі на дне даліны, але адразу спыніўся, бо пачуў выццё чарады, якая выйшла на паляванне. Ён пачуў і стогн загнанага аленя, і яго пырханне, калі алень павярнуўся, каб абараняцца. Потым пачулася злоснае, лютае дзяўканне маладых ваўкоў. Акела! Акела! Няхай воўк-адзінец пакажа сваю сілу! Дарогу важаку чарады! Скачы, Акела! Мусіць, воўк-адзінец скочыў і прамахнуўся, бо Маўглі пачуў, як ляснулі яго зубы, і кароткі віск, калі алень збіў Акелу з ног пярэднім капытом. Маўглі больш не чакаў, а кінуўся бегма ўперад. Неўзабаве пачаліся засеяныя палеткі, дзе жылі людзі, і выццё ззаду ў яго чулася ўсё слабей і слабей, усё больш глуха і глуха. Багіра казала праўду. Прашаптаў ён, задыхаючыся, і скруціўся ў клубок на кучы травы пад акном хаціны. Заўтра рашаючы дзень і для мяне, і для Акелы. Потым
Прытуліўшыся тварам да акна, ён пачаў глядзець на агонь у ачагу. Ён бачыў, як жонка аратага ўставала ўночы і падкладвала ў агонь нейкія чорныя кавалкі, а калі надышла раніца і над зямлёй папоўз халодны белы туман, ён убачыў, як дзіця ўзяло аплецены гаршчок, абмазаны знутры глінаю, напоўніла яго вугалямі і, накрыўшы коўдрай, пайшло карміць жывёлу ў хляве. І ўсяго толькі? Сказаў Маўглі. Калі нават такое малое гэта ўмее, дык баяцца няма чаго. І ён павярнуў за вугал насустрач хлопчыку, выхапіў гаршчок у яго з рук і знік у тумане, а хлопчык заплакаў з перапуду. Людзі вельмі падобныя да мяне. Сказаў Маўглі і пачаў раздзьмухваць вугалі, як гэта рабіла жанчына. Калі чырвоную кветку не карміць, яна памрэ. І Маўглі накідаў галінак і кавалачкаў сухой кары на чырвонае вуголле. На паўдарозе пад гару ён сустрэў Багіру. Ранішняя раса паблісквала на яе шкуры, нібы месячныя каменьчыкі. Акелла прамахнуўся, Сказала яму пантэра. Яны забілі б яго ўчора ўночы, але ім патрэбен яшчэ і ты. Яны шукалі цябе на ўзгорку. Я быў на ўзараных палетках. Я гатовы, глядзі. Маўглі падняў над галавою гаршчок з вугалямі. Добра. Вось што. Мне даводзілася бачыць, як людзі соваюць туды сухую галіну, і на яе канцы расцвітае чырвоная кветка. Ты не баішся? Не, чаго мне баяцца? Цяпер я прыпамінаю, калі толькі гэта не сон. Як я яшчэ не быў ваўком, я часта ляжаў каля чырвонай кветкі, і мне было добра і цёпла. Увесь гэты дзень Маўглі правёў у пячоры. Ён пільнаваў гаршчок з агнём і соваў у яго сухія галінкі, правяраючы, што атрымаецца. Ён знайшоў такую галіну, якою застаўся задаволены, і ўвечары, калі Табакі падышоў да пячоры і вельмі груба сказаў, што Маўглі патрабуюць на скалу рады, ён засмяяўся. І смяяўся гэтак доўга, што Табакі ўцёк. Тады Маўглі, ўсё яшчэ смеючыся, падаўся на раду. Акела, воўк-адзінец, ляжаў каля сваёй скалы ў знак таго, што месца важака чарады вольнае, а Шэрхан са зграяй сваіх прыхвасняў разгульваў узад і ўперад, яўна задаволены. Багіра ляжала побач з Маўглі, а Маўглі трымаў паміж каленяў гаршчок з вугалямі. Калі ўсе сабраліся, Шэрхан пачаў гаварыць, на што ён ніколі б не адважыўся, калі б Акела быў у росквіце сілы. Ён не мае права, шапнула Багіра. Так і скажы, ён сабачы сын, ён спалохаецца. Маўглі ўсхапіўся на ногі. Вольны народ! Крыкнуў ён. Хіба Шэрхан важак чарады? Хіба тыгр можа быць нашым важаком? Месца ж важака яшчэ не занята, а мяне прасілі гаварыць, пачаў Шэрхан. Хто цябе прасіў? Няўжо мы ўсе шакалы, каб поўзаць перад гэтым мясніком? Чарада сама выберэ важака. Гэта чужых не датычыцца. Пачуліся крыкі. Маўчы! Маўчы! Маўчы, чалавечае дзіцяня! Не! Няхай гаворыць! Маўглі захоўваў наш закон! І нарэшце старыя гыркнулі. Няхай гаворыць мёртвы воўк! Калі важак чарады выпусціў сваю здабычу, яго называюць мёртвым ваўком да самай смерці, якой не даводзіцца доўга чакаць. Акела нехаця падняў сівую галаву. Вольны народ, і вы, шакалы Шэрхана. 12 гадоў я вадзіў вас на паляванне і з палявання. І за гэты час ніводзін з вас не трапіў у пастку і не быў пакалечаны. А цяпер я прамахнуўся. Вы ведаеце, як гэта было падстроена.
Вы ведаеце, што мне падвялі свежага аленя для таго, каб моя слабасць стала відавочнай. Гэта было ўмела зроблена. Вы маеце права забіць мяне тут, на скале рады. І таму я пытаюся, хто з вас падыдзе і прыкончыць ваўка-адзінца? Паводле закону джунгляў, я маю права патрабаваць, каб вы падыходзілі па адным. Настала доўгае маўчанне. Ніводзін воўк не асмельваўся распачаць смяртэльны бой з Акелам. Потым Шэрхан зароў: «Навошта нам гэты бяззубы дурань? Ён і так памрэ. А вось чалавечае дзіцяня зажылося на свеце. Вольны народ. Яно з самага пачатку было маёй здабычай. Аддайце яго мне. Мне агідна бачыць, што ўсе вы быццам страцілі розум з ім. Яно 10 гадоў баламуціла джунглі. Аддайце яго мне. Інакш я заўсёды буду паляваць тут, а вам не пакіну нават голай косткі. Яно чалавек і дзіця чалавека. І я ўсім сэрцам ненавіджу яго». Тады больш за палову чарады завыла: Чалавек! Чалавек! Навошта нам чалавек? Навошта? Няхай ідзе да сваіх! Няхай ідзе! І ўзніме супраць нас усіх людзей у вёсках. Не, аддайце яго мне. Гэта чалавек, і ніхто з нас не асмельваецца глядзець яму ў вочы. Акела зноў падняў галаву і сказаў: Ён еў разам з намі, ён спаў разам з намі, ён заганяў для нас дзічыну, ён ні разу не парушыў закону джунгляў. Мала таго, калі яго прымалі ў чараду, плату за яго я аддала буйвала. Буйвал каштуе не дужа шмат, але гонар Багіры, магчыма, каштуе таго, каб за яго біцца. Прабуркатала Багіра мяккім голасам. Буйвал аддадзены 10 гадоў назад! Агрызнулася чарада. Што нам да тых костак, якім ужо 10 гадоў? Што нам? Або да таго, каб трымаць сваё слова. Сказала Багіра і ашчэрыла белыя зубы. Нездарма вы называецеся вольным народам. Ніводная чалавечае дзіцяня не можа жыць з народам джунгляў, завыў Шэрхан. Аддайце яго мне. Ён наш брат па ўсім, апрача крыві, гаварыў далей Акела. А вы хочаце забіць яго тут? І праўда, зажыўся я на свеце. Адны з вас нападаюць на свойскую жывёлу, а другія, падвучаныя Шэрханам, як я чуў, бадзяюцца цёмнай ноччу па вёсках і крадуць дзяцей з парогаў хацін. Таму я ведаю, што вы баязліўцы, і да баязліўцаў звяртаюся цяпер. Я хутка памру, і жыццё маё не мае цаны. А не, дык я аддаў бы яго за жыццё чалавечага дзіцяняці. Але дзеля гонару чарады, пра які вы паспелі забыцца без важака, я абяцаю вам, што не ўкушу вас ні разу, як прыйдзе мой час паміраць, калі толькі вы дасце чалавечаму дзіцяняці спакойна пайсці да сваіх. Я памру без бою.
Гэта ўратуе для чарады не менш, чым 3 жыцці. Больш я нічога не магу зрабіць. Але калі хочаце, пазбаўлю вас ад ганьбы. Забіць брата, за якім няма віны. Брата, якога прынялі ў чараду паводле закону джунгляў. Ён чалавек! Чалавек! Завыла ўся чарада. І больш за палову чарады перабегла да Шэрхана, які пачаў паляпваць па зямлі хвастом. Цяпер усё ў тваіх руках. Сказала Багіра Маўглі. Мы цяпер можам толькі біцца. Маўглі выпрастаўся на ўвесь рост з гаршком у руках, потым разгарнуў плечы і пазяхнуў проста ў твар Радзе. Але ў душы ён быў сам не свой ад злосці і гора, бо ваўкі па сваёй воўчай звычцы ніколі не гаварылі Маўглі, што ненавідзяць яго. Слухайте вы! Крыкнуў ён. Увесь гэты сабачы брэх непатрэбны! Вы столькі разоў гаварылі мне сёння, што я чалавек, а я з вамі на ўсё жыццё застаўся б ваўком, што я і сам адчуў праўду вашых слоў. Я не стану называць вас не братамі, а сабакамі, як і належыць чалавеку. Не вам гаварыць, чаго вы хочаце і чаго вы не хочаце. Гэта мой клопат. А каб вам лепей было відаць, я, чалавек, прынёс сюды чырвоную кветку, якой вы, сабакі, баіцеся. Ён шпурнуў на зямлю гаршчок, гарачыя вугалі падпалілі сухі мох, і ён загарэўся яркім полымем. Уся рада адскочыла назад перад языкамі полымя. Маўглі сунуў у агонь сухі сук, так што дробныя галінкі ўспыхнулі і затрашчалі. Потым закруціў ім над галавой, разганяючы натапыраных ад страху ваўкоў. Ты гаспадар становішча, Сказала Багіра шэптам. выратуй Акелу ад смерці, ён заўсёды быў табе сябрам. Акела, пануры стары воўк, які ніколі ў жыцці не прасіў літасці, цяпер з мальбою зірнуў на Маўглі, а той стаяў у святле ад палаючай галіны, увесь голы, з растрапанымі на плячах доўгімі чорнымі валасамі, і цені скакалі і мітусіліся вакол яго. Так, Сказаў Маўглі, павольна азіраючыся навокал. бачу, што вы сабакі. Я іду ад вас да свайго народа, калі гэта мой народ. Джунглі цяпер не для мяне. Я павінен забыць вашу мову і вашу дружбу, але я ўсё ж буду больш літасцівы, чым вы. Я быў вашым братам ва ўсім, апрача крыві. І таму абяцаю вам, што калі стану чалавекам сярод людзей, я не здраджу вам перад людзьмі, як вы здрадзілі мне. Ён піхнуў вогнішча нагой, і ўгору паляцелі іскры. Паміж намі, ваўкамі адной чарады, не будзе вайны. Аднак перш чым пайсці, трэба заплаціць доўг. Маўглі падышоў бліжэй да таго месца, дзе сядзеў Шэрхан, няўцямна міргаючы на агонь, і схапіў яго за кутасік на падбародку. Багіра падалася за ім на ўсякі выпадак. Устань, сабака! Крыкнуў Маўглі. Устань, калі гаворыць чалавек, а то я падсмалю табе шкуру. Шэрхан прыціснуў вушы да галавы і заплюшчыў вочы, бо палаючы сук быў вельмі блізка. Гэты забойца жывёлы гаварыў, што заб'е мяне на радзе, бо не паспеў забіць мяне ў маленстве. Вось так! І вось так мы б'ём сабаку, калі становімся людзьмі. Варухні толькі вусам, кульгавы, і я заганю табе ў горла чырвоную кветку. Ён біў Шэрхана па галаве палаючай галінай, і тыгр скуголіў і стагнаў ад смяртэльнага страху. Фэ! Цяпер ідзі прэч, смаленая кошка!
Але памятай, калі я наступны раз прыйду на скалу рады, я прыйду са шкурай Шерхана на галаве. Цяпер вось што. Акела вольны жыць, дзе яму хочацца. Вы яго не заб'яце, бо я гэтага не хачу. Не думаю таксама, што вы доўга яшчэ будзеце сядзець тут, высалапіўшы языкі, нібы важныя асобы, а не сабакі, якіх я ганю прэч. Вось так! Вон! Вон! Канец сука раз'юшана палаў. Маўглі раздаваў удары направа і налева па крузе, а ваўкі разбягаліся з выццём, несучы на сваёй шкуры гарачыя іскры. Пад канец на скале засталіся толькі Акела, Багіра і, можа, дзясятак ваўкоў, што перайшлі на бок Маўглі. І тут штосьці пачало пячы Маўглі знутры, як ніколі ў жыцці не пякло. У яго заняло дух, ён заплакаў, і слёзы пацяклі па яго шчоках. Што гэта такое? Што гэта? Гаварыў ён. Я не хачу ісці з джунгляў, я не ведаю, што са мной робіцца. Я паміраю, Багіра. Не, маленькі брат. Гэта толькі слёзы, якія бываюць у людзей. Цяпер я ведаю, што ты чалавек. І ўжо не дзіцяня больш. З гэтага часу джунглі не для цябе. Няхай цякуць, Маўглі. Гэта толькі слёзы, усяго толькі слёзы. І Маўглі сядзеў і плакаў, так быццам сэрца яго разрывалася, бо ён плакаў упершыню ў жыцці. Цяпер я пайду да людзей. Але спачатку я павінен развітацца з маёй маці. І ён пайшоў да пячоры, дзе маці ваўчыха жыла з бацькам ваўком і плакаў, уткнуўшыся ў яе шкуру, а 4 ваўчанят жаласна вылі. Вы не забудзеце мяне? Спытаў Маўглі. Ніколі, пакуль можам ісці па следзе, сказалі ваўчаняты. Прыходзь да падножжа ўзгорка, як станеш чалавекам, і мы будзем гаварыць з табой, або прыйдзем на палеткі і будзем гуляць з табой уночы. Прыходзь хутчэй, сказаў бацька воўк. О, мудрая жабянятка, прыходзь хутчэй, бо мы з тваёй маці ўжо старыя. Прыходзь хутчэй, мой голы сынок, сказала маці ваўчыха. Бо ведай, дзіця чалавека, я люблю цябе больш, чым сваіх ваўчанят. Прыйду, абавязкова. Прыйду для таго, каб пакласці шкуру Шерхана на скалу рады. Не забывайце мяне. Скажыце ўсім у джунглях, каб не забывалі мяне. Пачынала днець, калі Маўглі спусціўся з узгорка ў даліну насустрач тым таямнічым істотам, якія завуцца людзьмі. Паляванне Каа. Усё, пра што тут расказана, адбылося задоўга да таго, як Маўглі быў прагнаны з сіянійскай чарады і адпомсціў за сябе тыгру Шерхану.
Гэта здарылася ў той час, калі мядзведзь Балу навучаў яго закону джунгляў. Вялікі і важны буры мядзведзь радаваўся здольнасцям вучня, бо ваўчаняты звычайна вывучаюць з закону джунгляў толькі тое, што патрэбна іх чарадзе і племені, і ўцякаюць ад настаўніка пасля таго, як запомняць паляўнічы верш, ногі ступаюць без шуму. Вочы бачаць у цемры, вушы чуюць, як варушыцца вецер у сваім бярлогу, зубы вострыя і белыя. Вось прыкметы нашых братоў, апрача шакала табакі і гіены, якіх мы ненавідзім. Але Маўглі, як дзіцяняці чалавека, трэба было ведаць куды больш. Іншы раз чорная пантэра Багіра, гуляючы па джунглях, заходзіла паглядзець, якія поспехі ў яе любімца. Муркаючы, яна ўкладвалася на адпачынак пад дрэвам і слухала, як Маўглі адказвае мядзведзю свой урок. Хлопчык лазіў па дрэвах гэтак жа добра, як плаваў, а плаваў гэтак жа добра, як бегаў. І Балу, настаўнік закону, навучаў яго ўсім законам лесу і вады. Як адрозніць гнілы сук ад моцнага, як ветліва загаварыць з дзікімі пчоламі, калі сустрэнеш рой на дрэве, што сказаць кажану мангу, калі патрывожыш яго сон на поўдні сярод галін, і як супакоіць вадзяных змеяў, перш чым акунуцца ў затоку. Народ джунгляў не любіць, каб яго непакоілі, і кожны гатовы кінуцца на няпрошанага госця. Маўглі вывучыў і паляўнічы покліч чужынца, які трэба паўтараць шмат разоў, пакуль на яго не адкажуць, калі палюеш у чужых мясцінах. Гэты покліч у перакладзе азначае: «Дазвольце мне папаляваць тут, бо я галодны», і на яго адказваюць: «Палюй дзеля пражытку, але не дзеля пацехі». З гэтага відаць, колькі Маўглі даводзілася вывучваць на памяць, і ён вельмі стамляўся паўтараць па 100 разоў адно і тое ж. Але Балу правільна сказаў аднойчы Багіры, пасля таго, як Маўглі, атрымаўшы плескача, раззлаваўся і ўцёк. Дзіцяня чалавека ёсць дзіцяня чалавека, і яму трэба ведаць усе законы джунгляў. Але падумай, які ён маленькі. Запярэчыла Багіра, якая распесціла б Маўглі, калі б даць ёй волю. Хіба можа такая маленькая галоўка змясціць усе твае павучанні? А хіба ў джунглях дастаткова быць маленькім, каб цябе не забілі? Не! Таму я і вучу яго ўсім законам, таму і б'ю яго. Зусім злёгку, калі ён забывае ўрок. Злёгку. Што ты разумееш у гэтым, жалезная лапа? Сёння ў яго ўвесь твар у сіняках ад твайго злёгку. Ух! Лепей яму быць у сіняках з ног да галавы, чым загінуць ад свайго невуцтва. Вельмі сур'ёзна адказаў ёй Балу. Я цяпер вучу яго запаветным словам джунгляў, якія будуць для яго абаронай супраць птушак і змей і супраць усіх, хто бегае на 4 лапах, апрача яго роднай чарады. Калі ён запомніць гэтыя словы, ён зможа папрасіць абароны ў любога ў джунглях. Хіба за гэта не варта атрымаць кухталёў? Добра, толькі глядзі, не забі дзіцяня. Яно не лясны пень, каб ты вастрыў аб яго свае тупыя кіпцюры. А якія ж гэта запаветныя словы? Я лепей памагу сама, чым буду прасіць дапамогі, але мне ўсё ж хацелася б ведаць. Багіра выставіла лапу, залюбавалася сваімі кіпцюрамі, сінімі, як сталь, і вострымі, як разцы. Я паклічу Маўглі, і ён скажа табе, калі захоча. Хадзі сюды, маленькі брат. Голова ў мяне гудзе, як
пчалінае дупло. Пачуўся незадаволены дзіцячы голас над іх галовамі, і Маўглі саслізнуў з дрэва і дадаў сярдзіта і абурана. Я прыйшоў дзеля Багіры, а не дзеля цябе, тлусты стары Балу. А мне гэта ўсё роўна. Адказаў Балу, хоць быў вельмі засмучаны і пакрыўджаны. Дык скажы Багіры запаветныя словы джунгляў, якім я вучыў цябе сёння. Запаветныя словы якога народа? Спытаў Маўглі, вельмі задаволены, што можа пахваліцца. У джунглях шмат гаворак. Я ведаю іх усе. Сёе-тое ты ведаеш, але вельмі мала. Палюбуйся, о, Багіра, вось іх удзячнасць настаўніку. Ніводнае, самаапошняе ваўчаня ні разу не прыйшло падзякаваць старому Балу за навуку. Ну дык скажы словы паляўнічага народа, ты, вялікі вучоны. Мы з вами адной крыві, вы і я. Сказаў Маўглі, вымаўляючы па мядзвежы тыя словы, якія звычайна гаварыў у патрэбным выпадку ўвесь паляўнічы народ. Хе-хе, добра. Цяпер словы птушак. Маўглі паўтарыў тыя ж словы, свіснуўшы як каршун. Цяпер слова змяінага народа. Сказала Багіра. У адказ пачулася сыканне, якога нельга перадаць ніякімі словамі. І Маўглі задрыгаў нагамі і запляскаў у ладкі. Потым ускочыў на спіну Багіры і сеў бокам, барабанячы пяткамі па бліскучай чорнай шкуры, пры гэтым ён усяляк перакрыўліваў і дражніў мядзведзя. Хе-хей, вось-вось. За гэта варта атрымаць нейкі там сіняк. Ласкава сказаў буры мядзведь. Калі-небудзь ты ўспомніш мяне. І, павярнуўшыся да Багіры, ён расказаў ёй, як упрошваў дзікага слана Хатхі, які ведае ўсё на свеце, сказаць яму запаветныя словы змяінага народа, як Хатхі вадзіў Маўглі да сажалкі, каб даведацца змяіныя словы ад вадзяной змяі, бо сам Балу не мог іх вымавіць, і цяпер Маўглі не пагражае ніякая небяспека ў джунглях. Ні змяя, ні птушка, ні звер не будуць шкодзіць яму. І значыцца, яму няма каго баяцца. Балу выцягнуўся на ўвесь рост і з гордасцю паляпваў сябе па тоўстым калматым жываце. Апрача свайго племені. Шапнула Багіра, а потым гучна сказала Маўглі. Пашкадуй мае рэбры, маленькі брат, што ты ўсё скачаш то ўніз, то ўгору. Маўглі хацеў, каб яго выслухалі, і даўно ўжо тузаў Багіру за мяккую поўсць на плячы і штурхаў яе пяткамі. Абое прыслухаліся і разабралі, што ён крычыць на ўвесь голас. Цяпер у мяне будзе сваё ўласнае племя. Я цэлы дзень буду вадзіць яго па дрэвах. Што за новая дурасць, маленькі выдумшчык? Спытала Багіра. Ага, і кідаць галінкамі гразю старога Балу буду. Не пераставаў Маўглі. Яны мне гэта абяцалі. Ой! Ву! Вялізная лапа Балу змахнула Маўглі са спіны пантэры, і, лежачы паміж пярэднімі лапамі мядзведзя, Маўглі зразумеў, што той злуецца. Маўглі, Сказаў Балу. ты гаварыў з бандарлогамі, малпіным народам. Маўглі зірнуў на Багіру, ці не злуецца і яна таксама, і ўбачыў, што вочы пантэры зрабіліся калючыя. Ты водзішся з малпіным народам? З шэрымі малпамі, з народам, які не ведае закону, з народам, які есць усё без разбору? Як табе не сорамна? Балу стукнуў мяне па галаве. Сказаў Маўглі, ён усё яшчэ ляжаў на спіне. Я ўцёк, а шэрыя малпы спусціліся з дрэва і пашкадавалі мяне. А ўсім астатнім было ўсё роўна. Ён трошкі ўсхліпнуў. Спагада малпінага народа. Чмыхнуў Балу. Спакой горнага потоку. Халадок летняй спякоты. А што было потым, дзіцяня чалавека? А потым яны далі мне арэхаў
і усялякай смачнай ежы, а потым узялі мяне на рукі і занеслі на верхавіны дрэў і гаварылі, што я іх кроўны брат, адно што бясхвосты і калі-небудзь стану іх важаком. У іх не бывае важака. Яны хлусяць і заўсёды хлусілі. Яны былі вельмі ласкавыя са мной і прасілі прыходзь яшчэ. Чаму вы мяне ніколі не вадзілі да малпінага народа? Яны ходзяць на 2 нагах, як і я. Яны не б'юцца цвёрдымі лапамі, яны гуляюць цэлы дзень. Пусці мяне, брыдкі Балу, пусці мяне! Я зноў пайду гуляць з імі. Паслухай, дзіцяня, сказаў мядзведзь, і голас яго прагрымеў, як гром у навальнічную ноч. я навучыў цябе закону джунгляў. Аднаму для ўсіх народаў джунгляў, апрача малпінага народа, які жыве на дрэвах. Яны не маюць закону. У іх няма свае мовы, адны толькі украдзеныя словы, якія яны пераймаюць у іншых. Калі падслухоўваюць, і калі падглядваюць, і падпільноўваюць, седзячы на дрэвах. Іх звычаі не нашы звычаі. Яны жывуць без важака. Яны нічога не памятаюць. Яны балбочуць і выхваляюцца, нібыта яны вялікі народ і задумалі вялікія справы ў джунглях. Але вось упадзе арэх, і яны ўжо смяюцца і пра ўсё забыліся. Ніхто ў джунглях не водзіцца з імі. Мы не п'ём там, дзе п'юць малпы. Не ходзім туды, куды ходзяць малпы. Не палюем там, дзе яны палююць. Не паміраем там, дзе яны паміраюць. Хіба ты чуў ад мяне хоць бы слова пра бандарлогаў? Не. Адказаў Маўглі шэптам, бо лес прыціх пасля таго, як Балу скончыў сваю прамову. Народ джунгляў не хоча іх ведаць і ніколі пра іх не гаворыць. Іх вельмі многа, яны злосныя, брудныя, бессаромныя і хочуць толькі таго, каб народ джунгляў звярнуў на іх увагу. Але мы не заўважаем іх, нават калі яны кідаюць арэхі і сыплюць бруд нам на галаву. Не паспеў ён дагаварыць, як цэлы дождж арэхаў і сукоў пасыпаўся на іх з дрэў. Пачуліся кашаль, віск і сярдзітыя скачкі высока над імі сярод тонкіх галін. З малпіным народам забаронена вадзіцца, Сказаў Балу. забаронена законам. Не забывайся пра гэта. Ага, забаронена. Сказала Багіра. Але я ўсё-ткі думаю, што Балу павінен быў папярэдзіць цябе. Я? Я? Як мне магло прыйсці ў галаву, што ён будзе вадзіцца з такою дрэнню? Малпін народ! Тьфу! Зноў арэхі дажджом пасыпаліся ім на галовы, і мядзведзь з пантэрай уцяклі, прыхапіўшы з сабою Маўглі. Балу гаварыў пра малпаў шчырую праўду. Яны жылі на верхавінах дрэў, а паколькі звяры рэдка глядзяць угору, дык малпам і народу джунгляў не даводзілася сустракацца. Але калі малпам трапляў у рукі хворы воўк, або паранены тыгр, або мядзведзь, яны мучылі слабых і дзеля пацехі кідалі ў звяроў палкамі і арэхамі, спадзяючыся, што іх заўважаць. Яны пачыналі выць, выкрыквалі недарэчныя песні, клікалі народ джунгляў да сябе на дрэвы біцца, ушчыналі за дробязі сваркі між сабой і кідалі мёртвых малпаў абы-дзе, на паказ усяму народу джунгляў. Яны ўвесь час збіраліся завесці і свайго важака, і свае законы і звычаі, але так і не завялі, бо памяць у іх была кароткая, не далей учорашняга дня. Урэшце яны памірыліся на тым, што прыдумалі прымаўку: усе джунглі будуць думаць заўтра так, як малпы думаюць сёння, і вельмі гэтым суцяшаліся.
Ніхто са звяроў не мог да іх дабрацца, і ніхто не звяртаў на іх увагі. Вось чаму яны так узрадаваліся, калі Маўглі пачаў гуляць з імі, а Балу на яго раззлаваўся. Ніякай іншай мэты ў іх не было. У малпаў ніколі не бывае мэты, але адна з іх прыдумала, як ёй здалося, пацешную штуку і аб'явіла ўсім астатнім, што Маўглі можа быць карысны для ўсяго іхняга племені, бо ўмее сплятаць галіны, каб бараніцца ад ветру, і калі яго злавіць, дык ён навучыць гэтаму і малпаў. Зразумела, Маўглі, як сын дрывасека, шмат што ведаў сам, не памятаючы адкуль, і ўмеў будаваць буданы з галля, сам не знаючы, як гэта ў яго выходзіць. А малпін народ падглядваў за ім з дрэў і парашыў, што гэта цікавая гульня. На гэты раз, гаварылі малпы, у іх і сапраўды будзе важак, і яны стануць самым мудрым народам у джунглях, такім мудрым, што ўсе іх заўважаць і пазайздросцяць ім. І таму яны ціхенька краліся за Балу і Багірай, пакуль не надышоў час адпачынку, а поўдні і Маўглі, якому было вельмі сорамна, не лёг спаць паміж пантэрай і мядзведзем. Ён парашыў, што больш не будзе важдацца з малпіным народам. І тут праз сон ён адчуў нечыя рукі на сваіх плячах і нагах, цвёрдыя, дужыя маленькія рукі. Потым па твары захвасталі галіны, а потым ён здзіўлена ўбачыў між разгайданых верхавін зямлю ўнізе і Балу, які глуха роў, абуджаючы джунглі, а Багіра скачкамі падымалася ўверх па ствале дрэва, ашчэрыўшы белыя зубы. Малпы радасна завылі і пераскочылі ўгору на тонкія галіны, куды Багіра пабаялася лезці за імі. Яна нас заўважыла! Заўважыла! Багіра нас заўважыла! Усе джунглі ў захапленні ад нашага спрыту! Нашага спрыту і нашага розуму! Крычалі малпы. Потым яны прапусцілі бягом, а бег малпаў па верхавінах дрэў — гэта штосьці такое, што немагчыма апісаць. У іх ёсць там свае дарогі і скрыжаванні, свае пад'ёмы і спускі, пракладзеныя на вышыні 50-70, а то і 100 футаў ад зямлі. І па гэтых дарогах яны падарожнічаюць, калі трэба, нават уночы. Дзве самыя дужыя малпы падхапілі Маўглі пад пахі і памчаліся разам з ім па верхавінах дрэў скачкамі даўжынёй 20 футаў. Без яго яны маглі б рухацца ў 2 разы хутчэй, але хлопчык сваім цяжарам затрымліваў іх. Як не кружылася ў Маўглі галава, ён усё ж меў асалоду ад шалёных скачкоў, хоць зямля, што мільгала далёка ўнізе, палохала яго, і сэрца замірала ад кожнага страшнага рыўка і штуршка пры пералёце над правалам з аднаго дрэва на другое. 2 вартавыя ўзляталі разам з ім на верхавіну дрэва так высока, што тонкія галіны трашчалі і гнуліся пад імі, а потым з кашлем і вухканнем кідаліся ў паветра ўперад і ўніз і павісалі на суседнім дрэве, чапляючыся за ніжнія сукі рукамі і нагамі. Іншы раз Маўглі бачыў перад сабой цэлае мора зялёных джунгляў, як чалавек на мачце бачыць перад сабой акіянскі прастор. Потым галіны і лісце зноў пачыналі хвастаць яго па твары, і ён са сваімі 2 вартавымі спускаўся амаль да самай зямлі. Так скачкамі, з трэскам і вухканнем усё малпінае племя імчалася па дрэвавых дарогах разам са сваім палоннікам Маўглі. Напачатку ён баяўся, што яго ўпусцяць, потым раззлаваўся, але зразумеў, што змагацца нельга, потым пачаў думаць. Перш за ўсё трэба было паслаць пра сябе вестачку Багіры і Балу.
Малпы рухаліся з такой хуткасцю, што яго сябры не маглі іх дагнаць і вельмі адставалі. Уніз не варта было і глядзець. Яму відаць былі толькі верхнія бакі сукоў, таму ён пачаў глядзець угору і ўбачыў высока ў сіні неба каршуна Чыля, які лунаў над джунглямі, апісваў кругі, чакаючы чыёй-небудзь смерці. Чыль бачыў, што малпы нешта нясуць, і спусціўся ніжэй, каб разведаць, ці непрыдатна іх ноша для яды. Ён свіснуў ад здзіўлення, калі ўбачыў, што малпы валакуць па верхавінках дрэў Маўглі, і пачуў ад яго запаветнае слова каршуна: «Мы з табой адной крыві, ты і я». Разгайданыя вершаліны закрылі ад яго хлопчыка, але Чыль паспеў слізгануць да бліжняга дрэва, і перад ім зноў вынырнуў маленькі смуглы твар. Прыкмячай маю дарогу! Паведамі Балу з ціянійскай чарады Багіры са скалы Рады! Пра каго, брат? Чыль яшчэ ні разу дагэтуль не бачыў Маўглі, хоць, вядома, чуў пра яго. Пра жабянятка Маўглі! Мяне завуць чалавечае дзіцяня! Прыкмячай маю дарогу! Апошнія словы ён выгукнуў, летучы ў паветры, але Чыль кіўнуў яму і ўзняўся так высока, што здаваўся не большым за пылінку, і, лунаючы ў вышыні, сачыў сваімі зоркімі вачамі за разгайданымі верхавінамі дрэў, па якіх нібы віхор імчаліся вартавыя Маўглі. Яны не забяруцца далёка! Малпы ніколі не робяць да канца тое, што задумалі. Заўсёды яны хапаюцца за што-небудзь новае. Гэтыя бандарлогі. На гэты раз, калі я не сляпы, яны нажывуць сабе бяду. Балу ж не птушаня, да і Багіра, наколькі мне вядома, умее забіваць не толькі коз. І, лунаючы ў паветры, ён пагойдваўся на крылах, падкурчыўшы ногі, і чакаў. А ў гэты час Балу і Багіра былі самі не свае ад раз'юшанасці і гора. Багіра залезла на дрэва гэтак высока, як не залазіла ніколі, але тонкія галіны ламаліся пад яе цяжарам, і яна саслізнула ўніз з поўнымі кіпцюрамі кары. Чаму ты не папярэдзіў Маўглі? Забурчала яна на небараку Балу, які прыпусціў нязграбнай рыссю, спадзяючыся дагнаць малпаў. Якая карысць біць дзіця ледзь не да смерці, калі ты не папярэдзіў яго? Хутчэй, о, хутчэй! Мы яшчэ дагонім іх, можа. Гэткаю хадою? Ад яе не стамілася б нават параненая карова. Настаўнік закону, мучыцель дзяцей, калі ты будзеш гэтак перавальвацца з боку на бок, дык лопнеш, не прайшоўшы і мілі. Сядзь спакойна і падумай. Трэба нешта вырашыць. Зараз не час для пагоні. Яны могуць кінуць Маўглі, калі мы падыдзем занадта блізка. Арала, яны, можа, ужо кінулі хлопчыка, калі ім абрыдла яго несці. Хіба можна верыць бандарлогам? Кажан мне на галаву! Карміце мяне аднымі гнілымі косткамі! Спусціце мяне ў дупло да дзікіх пчол, каб яны закусалі мяне да смерці, і пахавайце мяне разам з гіенай! Я самы няшчасны сярод звяроў! Арала! Маўглі! Маўглі, чаму я не папярэдзіў цябе пра малпін народ? Чаму я цябе біў па галаве? Я, можа, выбіў сённяшні ўрок з яго галавы, і хлопчык цяпер адзін у джунглях і забыўся запаветныя словы. Балу абхапіў галаву лапамі і са стогнам заківаўся ўзад і ўперад. Не так даўно ён сказаў мне правільна ўсе словы. Балу, ты нічога не памятаеш і не паважаеш сябе. Што падумалі б джунглі, калі б я, чорная пантэра, качалася і выла, скруціўшыся ў клубок, як дзікабраз Сахі?
Які мне клопат да таго, што падумаюць джунглі. Хлопчык, можа, памёр ужо. Калі толькі яны не кінуць яго з дрэва дзеля пацехі і не заб'юць, ад няма чаго рабіць, я не баюся за дзіцяня. Яно разумнае і ўсяму навучанае, а галоўнае, мае такія вочы, якіх баяцца ўсе джунглі. Але ўсё ж, і гэта вельмі кепска, яно ў палоне ў бандарлогаў, а яны не баяцца нікога ў джунглях, бо жывуць высока на дрэвах. Багіра ў задуменні аблізала пярэднюю лапу. Ну і дурань жа я. О, тоўсты буры дурань, паядальнік карэння. Прастагнаў Балу раптам, выпрастаўся і сцепануўся. Праўду кажа дзікі слон Хатхі. У кожнага свой страх. А яны, бандарлогі, баяцца Ка, горнага удава. Ён умее лазіць па дрэвах не горш за малпаў. Уночы ён крадзе ў іх дзіцянят. Ад аднаго гуку яго імя дрыжаць іх агідныя хвасты. Хадзем да яго. Чым можа Ка дапамагчы нам? Ён не нашага племені, бо без ногі, і вочы ў яго вельмі злосныя. Ён вельмі стары і вельмі хітры. Апрача таго, ён заўсёды галодны. З надзеяй сказаў Балу. Паабяцаем яму многа коз. Ён спіць цэлы месяц пасля таго, як наесца. Можа, спіць і цяпер, а калі не спіць, дык можа і не захоча ўзяць ад нас коз у падарунак. Багіра кепска ведала Каа і таму ставілася да яго недаверліва. Тады мы з табой разам маглі б угаварыць яго, старая паляўнічая. Тут Балу пачухаўся аб Багіру выцвілым бурым плячом, і яны ўдваіх рушылі на пошукі горнага удава Каа. Удаў ляжаў, расцягнуўшыся на ўсю даўжыню, на выступе скалы, нагрэтым сонцам, і любаваўся сваёй прыгожай новай скурай. Апошнія 10 дзён ён правёў на адзіноце, мяняў скуру, і цяпер быў ва ўсёй сваёй прыгажосці. Яго вялікая тупаносая галава совалася па зямлі, 30-футавае цела звівалася ў дзівосныя вузлы і фігуры, язык аблізваў губы, смакуючы абед, што чакаў яго наперадзе. Ён яшчэ нічога не еў. З палёгкай уздыхнуў Балу, як толькі ўбачыў прыгожы стракаты ўзор на яго спіне, карычневы з жоўтым. Асцярожна, Багіра, ён кепска бачыць пасля таго, як зменіць скуру і кідаецца адразу. Каа не меў ядавітых зубоў. Ён нават пагарджаў ядавітымі змеямі за іх баязлівасць. Уся яго сіла была ў хватцы, і калі ён абвіваў каго-небудзь сваімі колцамі, дык гэта ўжо быў канец. Добрага палявання! Крыкнуў Балу і прысеў на заднія лапы. Як усе змеі яго пароды, Каа быў глухаваты і не адразу пачуў, што яму крыкнулі. Ён згарнуўся ў кальцо і прыгнуў галаву. На ўсякі выпадак падрыхтаваўся накінуцца. «Добрага палявання ўсім нам», — адказаў ён. «О, Балу, а што ты тут робіш? Добрага палявання, Багіра. Аднаму з нас не пашкодзіла паабедаць. Ці няма паблізу спуджанай дзічыны, лані або хоць казляняці? У мяне ўнутры пуста, як у перасохлай студні». Мы зараз на паляванні. Абыякава зазначыў Балу, бо ведаў, што Каа не варта прыспешваць, ён занадта грузны. «А можна мне пайсці з вамі? Для вас, Багіра і Балу, зарабіць на адзін удар больш ці менш,
нічога не значыць. Мне даводзіцца цэлымі днямі падпільноўваць на лясных сцежках або паўночы лазіць па дрэвах, чакаць, ці не трапіцца маладая малпа. Пшоў. Лес цяпер ужо не той, што ў часы маёй маладосці. Адно гніллё ды сухія сукі. Можа, гэта таму, што ты стаў вельмі цяжкі? Сказаў Балу. Так, я і праўда даволі такі вялікі, даволі вялікі. Але ўсё ж маладыя дрэвы нікуды не варты. Мінулы раз на паляванні я ледзь-ледзь не зваліўся, нашумеў, саслізнуўшы з дрэва, бо кепска зачапіўся хвастом. Гэты шум пабудзіў бандарлогаў, яны абзывалі мяне самымі брыдкімі словамі. Бязногі жоўты земляны чарвяк. Нібыта прыпамінаючы, шапнула Багіра сабе ў вусы. Хіба яны так мяне называюць? Штосьці накшталт гэтага яны крычалі нам мінулы раз. Але ж мы ніколі не звяртаем на іх увагі. Чаго толькі яны не гавораць. Нібыта ў цябе выпалі ўсе зубы, і нібыта ты ніколі не нападаеш на дзічыну большую за казляня, бо нібыта такія бессаромныя хлусы гэтыя малпы, баішся казліных рагоў. Змяя, асабліва хітры стары ўдаў, такі як Каа, ніколі не пакажа, што злуецца, але Балу і Багіра прыкмецілі, як надзімаюцца і перакочваюцца вялізныя мускулы пад сківіцай Каа. Бандарлогі змянілі месца палявання. Я грэўся сёння на сонцы і чуў, як яны гарланілі ў верхавінах дрэў. Мы гонімся зараз за бандарлогамі, сказаў Балу і папярхнуўся, бо ўпершыню, як ён сябе помніў, жыхару джунгляў даводзілася прызнавацца, што ён мае нейкі інтэрас да малпаў. І вядома, не якая-небудзь дробязь прымусіла дваіх такіх паляўнічых важакоў у сябе ў джунглях ісці па слядах бандарлогаў. Пачціва адказаў Каа, хоць яго распірала ад цікаўнасці. Дапраўды, я ўсяго толькі стары і падчас неразумны настаўнік закону сіянійскіх ваўчанят, а Багіра... Ёсць Багіра, сказала чорная пантэра і закрыла пашчу, ляснуўшы зубамі. Яна не прызнавала пакоры. Вось у чым бяда, Каа. Гэтыя зладзеі, што крадуць арэхі і знішчаюць лісце на пальмах, выкралі ў нас чалавечае дзіцяня, пра якое ты, магчыма, чуў. Я чуў штосьці ад Сахі. Іголкі надаюць яму нахабства пра дзіцяня, якое прынялі ў воўчую чараду, але не паверыў. Сахі слухае адным вухам, а потым перакручвае ўсё, што чуў. Не, гэта праўда. Такога дзіцяняці яшчэ не было на свеце. Самае лепшае, самае разумнае і самае смелае чалавечае дзіцяня. Мой вучань, які праславіць імя Балу на ўсе джунглі з канца ў канец. Ды апрача таго, мы любім яго, Каа. Адказаў Каа, варочаючы галавой направа і налева.
Я таксама зведаў, што такое любоў. Я мог бы расказаць вам не адну гісторыю. Гэта лепш пасля. Як-небудзь яснай ночкай, калі мы ўсе будзем сытыя і здолеем ацаніць расказ па заслугах. Наша дзіцяня цяпер у руках бандарлогаў, а мы ведаем, што з усяго народа джунгляў яны баяцца аднаго Ка. Яны баяцца аднаго мяне. І нездарма. Балбатухі і дурныя выхвалякі, і балбатухі. Вось, хто гэтыя малпы. Але ваша дзіцяня не можа чакаць ад іх добра. Яны рвуць арэхі, а калі надакучаць, шпурляюць іх уніз. Цэлы дзень яны гойсаюць з галінай, быццам абысціся без яе не могуць. А потым ломяць яе папалам і кідаюць. Вашаму дзіцяняці не пазайздросціш. Апрача таго, яны абзывалі мяне жоўтай рыбінай, здаецца. Чарвяком, земляным чарвяком і яшчэ рознымі мянушкамі. Мне сорамна нават паўтараць. Трэба іх правучыць, каб не забываліся, калі гавораць пра свайго ўладара. Каб як след памяталі. Дык куды ж яны пабеглі з дзіцянём? Адны толькі джунглі ведаюць. На захад, я думаю. Сказаў Балу. А мы ж лічылі, што табе гэта вядома, Ка? Мне? Адкуль гэта? Я хапаю іх, калі яны трапляюцца мне на дарозе, але не палюю ні на малпу, ні на жаб, ні на зялёныя багавінні ў сажалцы. Угору! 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 Хіла! Іла! Паглядзі ўгору! Балу сіянійскай чарады! Балу зірнуў угору, каб даведацца, адкуль чуецца голас, і ўбачыў каршуна Чыля, які плаўна спускаўся ўніз, і сонца свяціла на прыўзнятыя краі яго крылаў. Чылю даўно пара было спаць, але ён усё яшчэ кружыў над джунглямі, шукаў мядзведзя і ніяк не мог разгледзець яго скрозь густую лістоту. Што здарылася? — спытаў Балу. Я бачыў Мауглі ў бандарлогаў. Ён прасіў перадаць гэта табе. Я прасачыў за імі. Яны панеслі яго за раку ў Малпін горад, у халодныя бярлогі. Магчыма, яны застануцца там на ноч. Магчыма, на 10 начэй, а магчыма, на гадзіну. Я загадаў кажанам пасачыць за імі ўночы. Вось што мне было даручана. Добрага палявання ўсім вам унізе! Поўнага валляка і моцнага сну табе, Чыль! Крыкнула Багіра. Я не забуду пра цябе, як выйду на паляванне і пакіну цэлую галаву табе аднаму, о найлепшы з каршуноў! Дробязі! Дробязі! Хлопчык сказаў запаветнае слова. Нельга было не памагчы яму! Чыль зрабіў круг над лесам і паляцеў на начлег. Ён не забыў, што трэба сказаць. Радаваўся Балу. Падумаць толькі, гэтакі маленькі, а ўспомніў запаветнае слова птушак, ды яшчэ калі малпы валаклі яго па дрэвах. Яно было моцна ўбіта яму ў галаву, гэтае слова. Я таксама ганаруся дзіцянём, але цяпер нам трэба спяшацца да халодных бярлогаў. Усе ў джунглях ведалі, дзе знаходзіцца гэтая мясціна, але рэдка хто бываў там, бо халоднымі бярлогамі называлі стары, закінуты і мёртвы горад, што згубіўся ў гушчары лесу, а звяры не будуць сяліцца там, дзе раней жылі людзі.
Хіба толькі вепр паселіцца ў такой мясціне, але не паляўнічае племя. Ды і малпы бывалі там не часцей, чым у любым іншым месцы. Ніводзін звер, які паважае сябе, не падыходзіў блізка да горада, хіба толькі ў час засухі, калі на паўразбураных вадаёмах і басейнах заставалася яшчэ вада. Дабірацца туды палову ночы поўным ходам. Сказала Багіра. І Балу адразу затужыў. Я з усяе сілы буду спяшацца. Мы не можам цябе чакаць. Бяжы за намі, Балу. Нам трэба спяшацца. Мне і Ка. Хоць ты і на 4 лапах, а я ад цябе не адстану, коротка сказаў Ка. Балу намагаўся бегчы за імі, але вымушаны быў спачатку сесці і перадыхнуць, так што яны пакінулі мядзведзя, каб ён потым даганяў іх, і Багіра памчалася ўперад імклівымі скачкамі. Каа маўчаў, але як не спяшалася Багіра, вялізны ўдаў не адставаў ад яе. Калі яны дабраліся да горнай рэчкі, Багіра апынулася наперадзе, бо пераскочыла паток, а Каа пераплыў яго, трымаючы галаву і шыю над вадой. Але на роўнай зямлі ўдаў зноў дагнаў Багіру. Клянуся зламаным замком, што вызваліў мяне ты някепскі хадок. Сказала Багіра, калі апусціўся змрок. Я прагаладаўся. Адказаў Ка, апроч таго, яны абзывалі мяне плямістай жабай. Чарвяком, земляным чарвяком, ды яшчэ жоўтым. Усё роўна, давай уперад. Ка нібы ліўся па зямлі, пільным вокам знаходзіў самую кароткую дарогу і рухаўся па ёй. Малпін народ у халодных бярлогах зусім не думаў пра сяброў Маўглі. Малпы прывалаклі хлопчыка ў закінуты горад і цяпер былі вельмі задаволены сабой. Маўглі яшчэ ніколі не бачыў індыйскага горада, і хоць гэты горад ляжаў увесь у руінах, ён здаўся хлопчыку вяліка пышным і поўным цудаў. Адзін багаты князь пабудаваў яго даўным-даўно на невысокім узгорку. Яшчэ відаць былі рэшткі брукаваных дарог, што вялі да разбураных варотаў, дзе апошнія абломкі гнілых дошак яшчэ віселі на заржавелых завесах. Дрэвы ўраслі каранямі ў сцены і ўзвышаліся над імі, зубцы на сценах абваліліся і рассыпаліся ў пыл. Паўзучыя расліны выбіліся з байніц і звісалі са сценаў вежаў, быццам касматыя бізуны. Вялікі палац без даху стаяў на вяршыні ўзгорка. Мармур яго фантанаў і двароў быў увесь пакрыты расколінамі і бурымі плямамі лішайнікаў. Самі пліты двара, дзе калісьці стаялі князевы сланы, былі прыўзняты і рассунуты травой і маладымі дрэвамі. За палацам былі відаць рад за радам дамы без стрэх, і ўвесь горад падобны да пустых сот, запоўнены толькі цемрай. Бясформенная каменная калода, якая была раней ідалам, валялася цяпер на плошчы, дзе скрыжоўваліся 4 дарогі. Толькі ямы і выбоіны засталіся на рагах вуліц, дзе калісьці стаялі студні, ды струхлелыя купалы храмаў, па баках якіх прараслі дзікія смакоўніцы. Малпы называлі гэтае месца сваім горадам і рабілі выгляд, нібыта пагарджаюць народам джунгляў за тое, што ён жыве ў лесе. І ўсё ж, яны не ведалі, для чаго ўзведзены гэтыя будынкі і як імі карыстацца. Яны садзіліся ў кружок на памосце ў княжацкай зале рады, шукалі адна ў адной блох і гулялі ў людзей.
Забягалі ў дамы і зноў выбягалі з іх, сцягвалі кавалкі тынку і розныя старых знуўкуты, забывалі, куды яны ўсё гэта схавалі, біліся і крычалі, нападаючы адна на адну, потым разбягаліся гуляць па тэрасах княжацкага саду, трэслі там апельсінавыя дрэвы і кусты руж, для таго толькі, каб паглядзець, як будуць сыпацца пялёсткі і плады. Яны абабягалі ўсе пераходы і цёмныя калідоры ў палацы і сотні невялікіх цёмных пакояў, але не маглі запомніць, што яны ўжо бачылі і чаго яшчэ не бачылі, і сноўдаліся ўсюды па адной, парамі або кубкамі, выхваляючыся адна перад адной, што паводзяць сябе зусім як людзі. Яны пілі з вадаёмаў і каламуцілі ў іх ваду, потым біліся за ваду, потым збіраліся ў натоўп і бегалі па ўсім горадзе з крыкамі: Няма ў джунглях народа мудрэйшага, дабрэйшага, спрытнейшага, дужэйшага і цішэйшага, чым бандарлогі. Потым усё пачыналася нанава, да таго часу, пакуль ім не надакучваў горад, і тады яны ўцякалі на верхавіны дрэў, усё яшчэ не трацячы надзеі, што калі-небудзь народ джунгляў заўважыць іх. Маўглі, выхаваны паводле закону джунгляў, не разумеў такога жыцця, і яно не падабалася яму. Малпы прывалаклі яго ў халодныя бярлогі ўжо над вячоркам, і замест таго, каб легчы спаць, як зрабіў бы сам Маўглі пасля доўгай дарогі, яны ўхапіліся за рукі і пачалі скакаць і спяваць свае недарэчныя песні. Адна малпа выступіла з прамовай перад астатнімі і сказала ім, што захоп Маўглі ў палон азначае пачатак змену гісторыі бандарлогаў, бо цяпер Маўглі пакажа ім, як сплятаць галіны і трыснёг, каб абараніцца ад холаду і дажджу. Маўглі набраў ліян і пачаў іх сплятаць, а малпы паспрабавалі рабіць гэтак жа, як ён, але праз некалькі хвілін ім гэта абрыдла, і яны пачалі тузаць адна адну за хвасты і, кашляючы, скакаць на карачках. Мне хочацца есці, Сказаў Маўглі. я чужы ў гэтых мясцінах. Прынясіце мне паесці або дазвольце схадзіць тут на паляванне. 20 ці 30 малпаў кінуліся па арэхі і дзікія плады для Маўглі, але па дарозе яны пабіліся між сабой, а вяртацца з тым, што ў іх засталося, не мела сэнсу. Маўглі пакрыўдзіўся і раззлаваўся, ужо не кажучы пра тое, што ён быў галодны, і доўга блукаў па пустэльных вуліцах, час ад часу падаючы паляўнічы покліч чужынца. Але ніхто яму не адказаў, і Маўглі зразумеў, што ён трапіў у вельмі кепскае месца. Праўда, ўсё тое, што Балу гаварыў пра бандарлогаў. Падумаў ён сам сабе. У іх няма ні закону, ні паляўнічага поклічу, ні важакоў, нічога, апрача дурных слоў і ўчэпістых зладзейскіх лапаў. Так што, калі мяне тут заб'юць, або я памру галоднай смерцю, дык буду сам вінаваты. Але трэба што-небудзь прыдумаць і вярнуцца ў мае родныя джунглі. Балу, вядома, мяне адлупцуе, але гэта лепш, чым лавіць нікчэмныя пялёсткі руж разам з бандарлогамі. Як толькі ён падышоў да гарадской сцяны, малпы адразу адцягнулі яго назад, гаворачы пры гэтым, што ён сам не разумее, як яму пашанцавала, і пачалі шчыпаць яго, каб ён адчуў да іх падзяку. Ён сцяў зубы і змаўчаў, але ўсё ж пайшоў разам з малпамі, якія моцна гарланілі, на тэрасу, дзе былі вадаёмы з чырвонага пясчаніку да палавіны запоўненыя дажджавой вадой. Там, пасярэдзіне тэрасы, стаяла разбураная альтанка з белага мармуру, пабудаваная для князевых жонак, якіх даўно ўжо не было на свеце. Купал альтанкі абваліўся і засыпаў падземны ход з палаца, па якім жанчыны прыходзілі сюды, але сцены з мармуру ажурнай работы засталіся цэлыя. Цудоўную разьбу малочнай белізны, лёгкую як карункі, аздаблялі агаты, сердалікі, яшма і лазурыт,
А калі над узгоркам узышоў месяц, яго промні праніклі праз разьбу, і густыя цені леглі на зямлю ўзорам чорнага аксаміту. Пакрыўджаны, сонны і галодны Маўглі ўсё ж не мог не смяяцца, калі малпы пачыналі на 20 галасоў паўтараць яму, якія яны мудрыя, дужыя і добрыя, і які ён неразумны, што хоча з імі расстацца. Мы вялікія, мы заслужылі, каб намі захапляліся, заслужылі, як ніводзін народ у джунглях. Так, каб намі захапляліся. Мы ўсе так гаворым. Значыцца, гэта праўда. Праўда! Зараз мы табе раскажам пра сябе. Якія мы цудоўныя. Цудоўныя, калі ты нас слухаеш і можаш перадаць нашы словы народу джунгляў. Каб у будучым ён звяртаў на нас увагу. Так. Маўглі з імі не спрачаўся, і сотні малпаў сабраліся на тарасе паслухаць, як іхнія гаваруны будуць спяваць хвалу бандарлогам. І калі балбатухі малпы спыняліся, каб перадыхнуць, астатнія падхоплівалі хорам. Гэта праўда! Мы ўсе так гаворым. Маўглі ківаў галавою, міргаў вачамі і падтакваў, калі ў яго пыталіся пра што-небудзь, і галава ў яго кружылася ад шуму. Шакал табакі, мусіць, перакусаў іх усіх. Думаў ён сам сабе. І яны цяпер пашалелі. Гэта ў іх шаленства, дзіванне. Няўжо яны ніколі не спяць? Вось зараз гэтае воблачка закрые месяц. Калі яно вялікае, я паспеў бы ўцячы ў цемры, але я стаміўся. За гэтым самым воблакам сачылі двое верных сяброў у напаўзасыпаным рове пад гарадской сцяною. Багіра і Каа ведалі, якія небяспечныя малпы, калі іх многа, і чакалі, каб не рызыкаваць дарэмна. Малпы ні за што на свеце не будуць біцца, калі іх менш за 100 супраць аднаго. А ў джунглях мала каму даспадобы такая перавага. «Я папаўзу да заходняй сцяны», — шапнуў Каа, «і шпарка скачуся па схіле ўніз. Там мне будзе лягчэй. Яны, вядома, не кінуцца мне на спіну ўсім гуртам, але ўсё ж...» Я ведаю, сказала Багіра. калі б Балу быў тут. Але ўсё-ткі мы зробім, што можам. Як толькі гэтае воблака закрые месяц, я выйду на тэрасу. Яны там аб нечым раяцца між сабой. «Добрага палявання», — змрочна сказаў Каа і слізгануў да заходняй сцяны. Яна, як выявілася, была разбурана менш, чым іншыя, і вялізны ўдаў забавіўся, пакуль прабіраўся паміж камянёў. Воблака закрыла месяц, і якраз у тую хвіліну, калі Маўглі думаў, што будзе далей, ён пачуў лёгкія крокі Багіры на тэрасе. Чорная пантэра ўзбегла па схіле амаль без шуму і, не трацячы часу на тое, каб кусацца, раздавала ўдары направа і налева малпам, што сядзелі вакол Маўглі ў 50-60 радоў. Пачуўся агульны енк перапуду і лютасці, у той час, як Багіра крочыла па целах малпаў, што качаліся і валтузіліся пад ёю, адна малпа крыкнула: Яна тут адна! Заб'ём яе! Клубок малпаў, кусаючы, драпаючы, тузаючы і рвучы Багіру, сплёўся над ёю, а 5 ці 6 малпаў моцна схапілі Маўглі, падцягнулі яго да сцяны альтанкі і ўпіхнулі ў пралом купала. Хлопчык, выхаваны людзьмі, быў бы ўвесь у сіняках, бо падаць яму давялося з вышыні добрых 15 футаў, але Маўглі ўпаў так, як вучыў яго падаць Балу, і адразу стаў на ногі. Пасядзі тут! Крычалі малпы. Пакуль мы не заб'ём тваіх сяброў! А пасля мы пагуляем з табою, калі ядавіты народ пакіне цябе жывым! Мы з вами адной крыві! Я і вы! Хутенька шапнуў Маўглі змяінае слова. Ён пачуў шоргат і сыканне наўкол у кучах друзу і для надзейнасці яшчэ раз паўтарыў змяінае слова. Стой спокойно, маленький брат.
Інакш ты падушыш нас. Мы цябе чуем, рассуньцеся. Сказала некалькі ціхіх галасоў. Усе руіны ў Індыі рана ці позна становяцца прытулкамі змей, і старая альтанка кішма кішэла кобрамі. Мауглі стаяў спакойна, глядзеў праз ажурную разьбу і прыслухоўваўся да шуму бойкі чорнай пантэры з малпамі, да крыкаў, мармытання плескачоў і густога хрыплага кашлю багіры, якая рвалася і кідалася ўзад і ўперад, задыхаючыся пад кучай малпаў, што наваліліся на яе. Упершыню за ўсё жыццё багіра білася не на жыццё, а на смерть. Балу павінен быць блізка. Багіра не прыйшла б адна. Падумаў Мауглі і гучна крыкнуў. Да вадаёма, Багіра! Скаціся да вадаёма! Скаціся і нырні! Кідайся ў ваду! Багіра пачула яго. Гэты крык сказаў ёй, што Мауглі жывы і надаў сілы. Яна білася раз'юшана, крок за крокам пракладваючы сабе дарогу да вадаёма. І тут, каля падножжа разбуранай сцяны, бліжэй да джунгляў пачуўся, як гром, баявы покліч Балу. Як не спяшаўся стары мядзведзь, ён не мог паспець раней. Багіра! Крычаў ён. Я тут! Я лезу наверх! Я спяшаюся! Камяні выслізгваюць у мяне з-пад ног! Дайце толькі да вас дабрацца, о вы, подлыя бандарлогі! Мядзведзь сапучы ускараскаўся на тэрасу і знік пад хваляй малпаў, што рынуліся на яго. Але тут жа прысеў на кукішкі, расставіў пярэднія лапы і згроб імі столькі малпаў, колькі мог утрымаць. Потым пасыпаліся раўнамерныя ўдары, плясь, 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 з цмоканнем, быццам пліцы білі па вадзе. Шум падзення і ўсплёск сказалі Мауглі, што Багіра прабілася да вадаёма, куды малпы не маглі палезці за ёю. Пантэра ляжала ў вадзе, выставіўшы толькі галаву, і прагна хапала ротам паветра, а малпы стаялі ў 3 рады на чырвоных прыступках і падскаквалі ад злосці на месцы, гатовыя накінуцца на яе з усіх бакоў разам, калі яна выйдзе з вады на дапамогу Балу. Вось менавіта тады Багіра ўзняла мокры падбародак і ў роспачы крыкнула, заклікаючы на дапамогу змяіны народ. Мы з вами адной крыві, я і вы. Яна думала, што ў апошнюю хвіліну Каа збаяўся. Нават Балу на краі тэрасы, ледзь дыхаючы пад малпамі, што наваліліся на яго, не мог стрымаць усмешкі, калі пачуў, што чорная пантэра просіць дапамогі. Каа толькі што пераваліўся цераз заходнюю сцяну і так моцна грымнуўся аб зямлю, што вялізны камень зваліўся ў роў. Каа і не збіраўся адступаць. Ён 2 разы скруціўся і раскруціўся, каб праверыць, наколькі кожны фут яго доўгага цела падрыхтаваны да бою. Тым часам Балу не пераставаў біцца, і малпы верашчалі над вадаёмам вакол Багіры, і кажан Манг, лятаючы ўзад і ўперад, разносіў па джунглях весткі пра вялікую бітву, так што затрубіў нават дзікі слон Хатхі. Далёка ў лесе прачнуліся паасобныя чародкі малпаў і памчаліся па верхавінах дрэў да халодных бярлогаў на дапамогу сваякам, і шум бою пабудзіў дзённых птушак на шмат міль навакол. Тады Каа рушыў шпарка, на прасткі ахоплены прагай забіваць. Уся сіла ўдава у цяжкім удары галавой, падвоеным сілай і цяжарам усяго цела. Калі вы можаце ўявіць сабе кап'ё, або таран, або молат вагою амаль паўтоны, кіруемы спакойным, разважлівым розумам, што жыве ў яго ручцы, вы можаце сабе ўявіць, які быў Каа ў баі. Удаў даўжынёй у 4 ці 5 футаў можа збіць з ног чалавека, калі ўдарыць яго галавою ў грудзі, а Каа
як вам вядома, меў ажно 30 футаў. Першы удар, нацелены прама ў гушчу малпаў, што акружылі балу, быў нанесены моўчкі з закрытым ротам, а другога удару не спатрэбілася. Малпы кінуліся ў россып з крыкамі: Не адно пакаленне малпаў выхоўвалася ў страху перад удавам і паводзіла сябе як след, бо наслухалася ад старэйшых расказаў пра Каа, начнога злодзея, які ўмеў праслізнуць сярод галін гэтак жа бясшумна, як расце мох, і выкрасці самую дужую малпу, пра старога Каа, які ўмеў прыкідвацца сухім суком або гнілым пнём, так што самыя мудрыя ні аб чым не здагадваліся да таго часу, пакуль гэты сук не хапаў іх. Малпы баяліся Каа больш за ўсё на свеце, бо ніводная з іх не ведала межаў яго сілы, ніводная не асмельвалася зірнуць яму ў вочы, і ніводная не выйшла жывою з яго абдымкаў. І таму, калоцячыся ад жаху, малпы кінуліся на сцены і на дахі дамоў, а балу з палёгкай глыбока ўздыхнуў. Поўсць у яго была куды гусцейшая, чым у Багіры, але і ён даволі такі нацярпеўся ў баі. І тут Каа ўпершыню разявіў пашчу, сыкнуў адно доўгае свістлівае слова, і малпы, што далёка ў лесе спяшаліся на дапамогу да халодных бярлогаў, замерлі на месцы і задрыжалі так моцна, што галіны пад іх цяжарам сагнуліся і затрашчалі. Малпы на сценах і на дахах дамоў перасталі крычаць. У горадзе зрабілася ціха, і Маўглі пачуў, як Багіра ацепвае мокрыя бакі пасля таго, як выйшла з вадаёма. Потым зноў узняўся шум. Малпы палезлі вышэй на сцены, учапіліся за шыі вялізных каменных ідалаў і вішчалі, скачучы па зубчастых сценах, а Маўглі прытанцоўваў на месцы, прыпаў вокам да ажурнай разьбы і пачаў вухкаць, як сава, выказваючы гэтым сваю пагарду і насмешку. Дастанем дзіцяня з пасткі. Я больш не магу. Цяжка дыхаючы, сказала Багіра. Возьмем дзіцяня і уцякайма. Хаця б яны зноў не напалі. Яны не крануцца з месца, пакуль я не загадаю ім. Стойце на месцы. Сыкнуў Каа, і навокал зноў зрабілася ціха. Я не мог прыйсці раней, сястра. Але мне здалося, што я чую твой покліч. Я, можа, і клікала цябе ў разгар бою. Балу, ты паранены? Не ведаю, як гэта яны не разарвалі мяне на 100 маленькіх мядзведзяў, сказаў Балу, спаважна атрасаючы адну лапу за другой. Оу, мне баліць. Каа, мы абавязаны табе жыццём. Мы з Багірай. Это дробязь. А дзе ж чалавечак? Тут, у пасцы! Я не магу вылезці! Крыкнуў Маўглі. Над яго галавой закругляўся купал, які абваліўся якраз пасярэдзіне. Забярыце яго адсюль, ён танцуе, як Паўлін Мор. Ён перадушыць нагамі нашых дзяцей. Сказалі знізу кобры. Засмяяўся Каа. У яго ўсюды сябры, у гэтага чалавечка. Адыдзіся падалей, чалавечак, а вы схавайцеся. О, ядавіты народ, зараз я праб'ю сцяну. Каа як след прыгледзеўся і знайшоў пачарнелую расколіну ў мармуровай разьбе, там, дзе сцяна была найбольш разбурана.
Разы два-тры злёгку адпіхнуўся галавой, прымерваючыся, потым прыўзняўся на 6 футаў над зямлёй і стукнуў з усяе сілы 10 разоў запар. Мармуровыя карункі трэснулі і рассыпаліся воблакам пылу і смецця. Маўглі выскачыў у пралом, кінуўся на зямлю паміж Багіры і Балу і абняў абаіх за шыю. Ты не паранены? Спытаў Балу, ласкава абдымаючы Маўглі. Мяне пакрыўдзілі. Я галодны і ўвесь у сіняках. Але як моцна яны вас пашкуматалі, сябры мае! Вы ўсе ў крыві! Не адны мы. Сказала Багіра, аблізваючыся і пазіраючы на трупы малпаў на тэрасе і вакол вадаёма. Гэта дробязі. Усё дробязі. Калі ты жывы і здаровы, о, моя гордасць, найлепшая з жабянятак. Прахныкаў Балу. Пра гэта мы пагаворым пасля. Сказала Багіра суха, што зусім не спадабалася Маўглі. Аднак тут Каа, якому мы з Балу абавязаны перамогай, а ты жыццём. Падзякуй яму, як належыць паводле нашых звычаяў, Маўглі. Маўглі павярнуўся і ўбачыў, што над ім пагойдваецца галава вялізнага ўдава. «Дык гэта і ёсць чалавечак», — сказаў Каа. «Скура ў яго вельмі гладкая, і ён падобны на бандарлогаў. Глядзі, каб я не палічыў цябе за малпу як-небудзь у цемры, пасля таго, як я змяніў сваю скуру». Мы з табой адной крыві. Ты і я. Сёння ты вярнуў мне жыццё. Мая здабыча будзе тваёй здабычай, калі ты прагаладаешся, о, Каа. «Дзякуй, маленькі брат», — сказаў Каа, хоць вочы яго смяяліся. «А што можа забіць такі храбры паляўнічы? Я прашу дазволу паўсці за ім, калі ён выправіцца на паляванне». Сам я не забіваю. Я яшчэ малы, але я заганяю коз для тых, каму яны патрэбны. Калі захочаш есці, прыходзь да мяне і пабачыш, праўда гэта ці не. У мяне спрытныя рукі. Ён выставіў іх уперад. І калі ты трапіш у пастку, я змагу сплаціць доўг і табе, і Багіры, і Балу. Добрага палявання вам усім, настаўнікі мае. Цудоўна сказана. Прабурчаў Балу, бо Маўглі дзякаваў, як належыць. Удаў паклаў на хвіліну сваю галаву на плячо Маўглі. «Храбрае сэрца і пачцівая гаворка. З імі ты далёка пойдзеш у джунглях, а цяпер выпраўляйся адсюль хутчэй разам са сваімі сябрамі. Ідзі спаць, бо неўзабаве зойдзе месяц, а табе не трэба бачыць тое, што тут будзе». Месяц заходзіў за ўзгоркамі, і рады малпаў, што, калоцячыся ад страху, туліліся на сценах і вежах, нагадвалі рваныя хістка-зменлівыя махры. Балу спусціўся да вадаёма напіцца, а Багіра пачала вылізваць сваё футра. І тут Каа выпаўз на сярэдзіну тэрасы. Гучна ляснуў сківіцамі, закрываючы пашчу, і ўсе малпы ўтаропіліся на яго. Месяц заходзіць. Ці дастаткова святла? Ці добра вам відаць? Па сценах пранёсся стогн, быццам вецер уздыхнуў у вершалінах дрэў. Нам відаць, Цудоўна. Пачнём жа танец, Каа.
танец голаду. Сядзіце спакойна і глядзіце. Ён двойчы ці тройчы скруціўся ў вялікае двайное і трайное кольцо, пагойдваючы галавой справа налева. Потым пачаў вырабляць петлі і васьмёркі, і мяккія расплывістыя трохвугольнікі, якія пераходзілі ў квадраты і пяцівугольнікі, не спыняючыся, не спяшаючыся і не перастаючы ні на хвіліну ціха гусці. Рабілася ўсё цямней і цямней, і напаследак ужо не відаць было, як раскручваецца і скручваецца Каа. Чуваць было толькі, як шапаціць яго лускавінне. Балу і Багіра быццам скамянелі, натапырылі поўсць і глуха бурчалі, а Маўглі глядзеў і дзівіўся. «Бандарлогі!» – пачуўся нарэшце голас Каа. «Можаце вы варухнуць рукой або ногой без майго загаду? Адказвайце!» Без твоего слова мы не можем ворухнуть ни рукой, ни ногой, ока. Цудоўна. Падыдзіце на один крок бліжэй да мяне. Рады малпаў бездапаможных існуліся ўперад, і Балу з Багірай міжвольна зрабілі крок уперад разам з імі. Бліжэй. І малпы зрабілі яшчэ один крок. Маўглі паклаў рукі на плечы Багіры і Балу, каб павесці іх прэч адсюль, і абодва звяры ўздрыгнулі, быццам прачнуліся. Не здымай рукі з майго пляча. Не здымай, інакш я пайду да Каа. Гэта ўсяго толькі стары Каа вырабляе свае кругі ў пыле. Сказаў Маўглі. Хадзем адсюль. І ўсе трое выслізнулі ў пралом сцяны і пайшлі ў джунглі. Ох! Уздыхнуў Балу, зноў апынуўшыся сярод нерухомых дрэў. Ніколі больш не буду прасіць дапамогі ў Каа. І ён увесь скалануўся з галавы да ног. Каа ведае больш за нас. Уся калоцячыся сказала Багіра. Яшчэ крышку і я падалася проста да яго ў пашчу. Шмат хто пойдзе туды, перш чым месяц узыдзе яшчэ раз. Адказаў Балу. Ён добра папалюе на свой лад. Але што ўсё гэта азначае? Спытаў Маўглі, які нічога не ведаў пра гіпнатычную сілу змяі. Я толькі бачыў вялікую змяю, якая выпісвала для чагосьці кругі па зямлі, пакуль не сцямнела. І нос у Каа быў увесь разбіты. Маўглі, Сярдзіта сказала Багіра. нос ён разбіў, ратуючы цябе. Гэтак жа, як і мае вушы, бакі, лапы, плечы і шыя Балу былі пакусаны, калі мы ратавалі цябе. Балу і Багіры цяжка будзе хадзіць на паляванне. Гэта дробязі. Сказаў Балу. Затое дзіцяня зноў з намі. Праўда, але гэта нам дорага каштавала. Праз яго мы былі зранены, патрацілі столькі часу, не схадзілі на паляванне, заплацілі ўласнай скурай. У мяне выскублена ўся спіна і нават нашым гонарам. Бо не забывай пра гэта. Мне, чорнай пантэры, давялося прасіць дапамогі ў Каа. І мы з Балу страцілі розум, як малыя птушаняты, калі ўбачылі танец голаду. А ўсё таму, што ты гуляў з бандарлогамі. Праўда, усё гэта праўда. Я кепскае дзіцяня, і ў жываце ў мяне горка. Ха, што гаворыць закон джунгляў, Балу?
Балу зусім не хацеў новых непрыемнасцей для Маўглі, але з законам не жартуюць, і таму ён прабурчаў. Гора не вызваляе ад пакарання. Толькі не забудь, Багіра, што ён яшчэ малы. Не забуду. Але ён нарабіў бяды, і цяпер трэба яго набіць. Маўглі, што ты на гэта скажаш? Нічога, я вінаваты. А вы абое параненыя. Гэта толькі справядліва. Багіра дала яму з дзясятак плескачоў, лёгенькіх, на думку пантэры. Яны нават не разбудзілі б яе ўласнае дзіцяня. Але для 7гадовага хлопчыка гэта была суровая лупцоўка, ад якой кожны рад быў бы пазбавіцца. Калі ўсё скончылася, Маўглі чхнуў і моўчкі падняўся на ногі. А цяпер залазь мне на спіну, маленькі брат, і мы рушым дадому. Адным з прывабных бакоў закону джунгляў з'яўляецца тое, што пасля пакарання заканчваюцца ўсе разлікі. Пасля яго не бывае ніякіх прыдзірак. Маўглі апусціў галаву на спіну Багіры і заснуў так моцна, што нават не прачнуўся, калі яго паклалі на зямлю ў роднай бярлозе. Тыгр, тыгр. Пасля бойкі на скале рады Маўглі пайшоў з воўчага логава і спусціўся ўніз да палеткаў, дзе жылі людзі, але не застаўся там. Джунглі былі занадта блізка, а ён ведаў, што на радзе нажыў сабе не аднаго лютага ворага. І таму ён пабег далей, трымаючыся дарогі па дне даліны, і адмахаў каля 20 міляў роўнай рыссю, пакуль не дабраўся да мясцін, якіх яшчэ не ведаў. Тут пачыналася шырокая раўніна, усыпаная скаламі і зрэзаная ярамі. На адным краі раўніны стаяла маленькая вёсачка. З другога канца густыя джунглі дугой падыходзілі да самага выгану і адразу абрываліся, быццам зрэзаныя матыкай. Па ўсёй раўніне пасвіліся каровы і буйвалы, і хлопчыкі, што пільнавалі статак, убачыўшы Маўглі, уцяклі з крыкам, а бяздомныя рудыя сабакі, якіх заўсёды многа каля кожнай індыйскай вёскі, узнялі брэх. Маўглі пайшоў далей, бо быў галодны, і калі дайшоў да вясковай аколіцы, дык убачыў, што вялікі цярновы куст, якім на змярканні загароджваюць вароты, адсунуты ў бок. Сказаў Маўглі, і ён не ўпершыню натыкаўся на такія загароды ў час сваіх начных вылазак у пошуках ежы. Значыцца, людзі і тут баяцца народа джунгляў. Ён сеў каля варотаў, і як толькі за вароты выйшаў чалавек, усхапіўся на ногі, разявіў рот і паказаў на яго пальцам, паказаў, што хоча есці. Чалавек паглядзеў на яго, пабег назад па адзінай вясковай вуліцы і паклікаў жраца, высокага і тоўстага чалавека, апранутага ва ўсё белае, з чырвоным і жоўтым знакам на лбе. Жрэц падышоў да варотаў, а за ім прыбегла не менш сотні жыхароў вёскі. Яны вылуплівалі вочы, балбаталі, крычалі і паказвалі на Маўглі пальцамі. Якія яны няветлівыя, гэтыя людзі! Сказаў сам сабе Маўглі. Толькі шэрыя малпы гэтак сябе паводзяць. І, адкінуўшы назад свае доўгія валасы, ён панура зірнуў на натоўп. А чаго тут баяцца? Сказаў жрэц. Бачыце знакі ў яго на руках і нагах? Гэта воўчыя укусы. Ён воўчы прыёмыш і прыбег да нас з джунгляў.
Гуляючы з Маўглі, ваўчаняты даволі часта кусалі яго мацней, чым хацелі. І рукі і ногі хлопчыка былі спрэс усыпаны белымі шрамамі. Але Маўглі ніколі ў жыцці не назваў бы гэтыя шрамы укусамі. Ён добра ведаў, якія бываюць сапраўдныя укусы. Ой, Сказалі ў адзін голас 2-3 кабеты. увесь пакусаны ваўкамі бедненькі, прыгожы хлопчык, вочы ў яго як агеньчыкі. Дапраўды, Месуа, ён вельмі падобны да твайго сына, якога схапіў тыгр. Дайце мне зірнуць. Сказала жанчына з цяжкімі медзянымі бранзалетамі на запясцях і шчыкалатках і, пазіраючы з-пад далоні, паглядзела на Маўглі. Ага, вельмі падобны. Ён худзейшы, затое з твару выліты мой сын. Жрэц быў чалавек хітры і ведаў, што муж Месуі адзін з найпершых вясковых багацеяў, і таму ён узняў вочы да неба і ўрачыста прамовіў. Што джунглі ўзялі, тое джунглі і аддалі. Возьми хлопчыка да сябе ў дом, сястра моя, і не забывайся аказваць пашану жрацу, перад якім адкрыта ўся будучыня чалавека. Клянуся буйволам, які выкупіў мяне. Падумаў Маўглі. Усё гэта вельмі нагадвае тое, як мяне аглядала чарада. Што ж, калі я чалавек, дык буду чалавекам. Натоўп расступіўся, і жанчына зрабіла Маўглі знак, каб ён ішоў за ёй у хаціну, дзе стаяў чырвоны лакіраваны ложак. А яшчэ там было шмат рэчаў. Вялікая гліняная пасудзіна для збожжа, аздобленая пацешным выпуклым узорам, з паўтузін медных кацялкоў для прыгатавання ежы, бажок у маленькай нішы, і на сцяне сапраўднае люстэрка, якое можна купіць на вясковым кірмашы за 8 цэнтаў. Жанчына дала Маўглі ў волю малака і кавалачак хлеба, потым паклала руку яму на галаву і зазірнула ў вочы. Ёй усё-такі думалася, што, магчыма, гэта і сапраўды яе родны сын вярнуўся з джунгляў, куды яго знёс тыгр, і яна паклікала. Натху, о, Натху. Маўглі нічым не паказаў, што гэтае імя яму знаёма. Хіба ты забыўся пра той дзень, калі я падарыла табе новыя чаравікі? Яна дакранулася да яго ступні цвёрдай, амаль як рог. Не, сказала яна засмучана. гэтыя ногі ніколі не ведалі чаравікаў, але ты вельмі падобны да майго Натху і будзеш маім сынам. Маўглі зрабілася нядобра, бо ён дагэтуль ніколі не бываў у чалавечым доме. Але, паглядзеўшы на саламяную страху, хлопчык убачыў, што зможа яе разабраць, калі захоча выбрацца на волю, і што акно не замыкаецца. Якая карысць быць чалавекам, калі не разумееш чалавечай гаворкі? Сказаў ён сам сабе. Тут я гэтакі ж дурны і нямы, як чалавек у нас у джунглях. Трэба навучыцца іхняй мове. Нездарма, жывучы з ваўкамі, ён навучыўся пераймаць баявы покліч аленяў у джунглях і рохканне дзікоў. Як толькі Месуа гаварыла якое-небудзь слова, Маўглі вельмі падобна паўтараў яго за ёю і яшчэ да змяркання завучыў назвы шмат якіх рэчаў у хаціне. Надышоў час спаць, але Маўглі ні за што не хацеў класціся ў хаціне, падобнай да пасткі для пантэры. І калі замкнулі дзверы, ён выскачыў у вакно. Не чапай яго, сказаў муж Месуі. Не забывайся, што ён яшчэ ніколі не спаў на ложку. Калі ён і праўда пасланы нам замест сына, ён нікуды не ўцячэ. І Маўглі расцягнуўся сярод высокай чыстай травы на краі поля, але не паспеў ён заплюшчыць вочы, як нечым мяккі шэры нос штурхнуў яго ў шыю. Фу, сказаў шэры брат, гэта быў старэйшы з дзіцянят маці ваўчыхі. Варта было дзеля гэтага бегчы за табою 20 міляў. Ад цябе пахне дымам і хлявом, зусім як
ад чалавека. Прачніся, маленькі брат, я прынёс табе навіны, Ці ўсе здаровыя ў джунглях? спытаў Маўглі, абдымаючы яго. Усе, апрача ваўкоў, якіх абсмаліла чырвоная кветка. Цяпер слухай. Шэрхан пайшоў на паляванне ў далёкія лясы, пакуль не загоіцца яго шкура. Ён увесь у апёках. Ён пакляўся, што кіне твае косці ў раку, як вернецца. Ну, гэта мы яшчэ пабачым. Я таксама ўсім тым пакляўся. Аднак навіны заўсёды прыемна пачуць. Я стаміўся сёння, вельмі стаміўся ад усяго новага, шэры брат. Але ты мне заўсёды расказвай, што ведаеш новага. Ты не забудзешся, што ты воўк. Людзі не прымусяць цябе забыцца пра нас? Трывожна спытаў шэры брат. Ніколі! Я ніколі не забуду, што люблю цябе і ўсіх у нашай пячоры. Але не забуду і таго, што мяне прагналі з чарады. І што цябе могуць прагнаць з другой чарады, маленькі брат. Людзі ёсць людзі, і гаворка іх падобная на гаворку жаб у сажалцы. Калі я прыйду сюды зноў, буду чакаць цябе ў бамбуку на краі выгану. На працягу 3 месяцаў пасля гэтай ночы Маўглі амаль не выходзіў за вясковыя вароты. Гэтак ён быў заняты вывучэннем характару і звычак людзей. Перш за ўсё яму давялося надзець павязку вакол бёдраў, што вельмі яму замінала. Потым незразумела навошта навучыцца лічыць грошы, потым араць зямлю, чым ён не бачыў карысці. Вясковыя дзеці ўвесь час дражнілі яго. На шчасце, закон джунгляў навучыў Маўглі стрымлівацца, бо ў джунглях ад гэтага залежыць жыццё. Але калі дзеці дражнілі яго за тое, што ён не хацеў гуляць з імі, або запускаць змея, або за тое, што ён не так вымаўляў якое-небудзь слова, адна толькі думка, што ганебна для паляўнічага забіваць маленькіх, бездапаможных дзіцянят, не дазваляла яму схапіць і разарваць іх папалам. Маўглі сам не ведаў сваёй сілы. У джунглях ён адчуваў сябе куды слабейшым за звяроў, а ў вёсцы людзі казалі, што ён дужы, як бугай. Ён не разумеў, што такое страх, і калі вясковы жрэц сказаў яму, што Бог у храме разгневаецца на Маўглі, калі ён будзе красці ў жраца салодкія плады манга, Маўглі схапіў статую башка, прывалок яе да жраца ў дом і папрасіў зрабіць так, каб Бог разгневаўся і Маўглі можна было б пабіцца з ім. Спакуса была вялікая, але жрэц не даў ходу гаворцы, а мужу Місуі давялося заплаціць нямала серабра, каб супакоіць Бога. Апрача таго, Маўглі зусім не разбіраўся ў той розніцы паміж людзьмі, якую стварае каста. Калі асёл ганчара зваліўся ў яму, Маўглі выцягнуў яго за хвост і дапамог скласці гаршкі для адпраўкі на рынак у канхівару. Гэта было ўжо зусім кепска, бо ганчар належаў да ніжэйшай касты, а пра асла і гаварыць няма чаго. Калі жрэц пачаў сварыцца на Маўглі, той прыгразіў, што пасадзіць і яго на асла. І жрэц сказаў мужу Місуі, што сама лепш, як найхутчэй знайсці Маўглі які-небудзь занятак. Пасля гэтага вясковы стараста загадаў Маўглі ісці заўтра раніцай на пашу, пільнаваць буйвалаў. Больш за ўсіх быў задаволены гэтым Маўглі. У той жа вечар, лічачы сябе ўжо на службе ў вёскі, ён далучыўся да гурту, што збіраўся кожны вечар на каменнай пляцоўцы пад вялікай смакоўніцай. Гэта быў вясковы клуб, куды сыходзіліся папаліць і стараста, і цырульнік, і вартаўнік, якія ведалі ўсе да адной вясковыя плёткі, і стары Балдэо, вясковы паляўнічы, што меў ангельскі мушкет. Малпы сядзелі і гаманілі на верхніх галінах смакоўніцы, а ў нары пад пляцоўкай жыла кобра, якой кожны вечар ставілі сподачак малака, бо яна лічылася свяшчэннай. Старыя садзіліся вакол дрэва, гаманілі да позняй ночы і палілі тытунь з вялікіх кальянаў. Яны расказвалі дзівосныя гісторыі пра людзей, багоў і здані, а Балдэо
расказваў яшчэ больш дзівосныя гісторыі пра звычкі звяроў у джунглях, так што ў хлопчыкаў, што сядзелі за кругам, дух займала. Больш за ўсё расказвалі пра звяроў, бо джунглі падыходзілі да самай вёскі. Алені і дзікі травілі пасевы, і час ад часу ў змроку тыгр хапаў чалавека на вачах ва ўсіх, ледзь не каля саменькіх вясковых варотаў. Маўглі, які, вядома, добра ведаў тое, пра што тут расказвалі, закрываў твар рукамі, каб ніхто не бачыў, як ён смяецца. Балдэо, паклаўшы мушкет на калені, пераходзіў ад адной дзівоснай гісторыі да другой, а ў Маўглі трэсліся плечы ад смеху. Балдэо расказваў пра тое, што тыгр, які схапіў сына Місуі, быў пярэварацень, і што ў яго ўсялілася душа злоснага старога ліхвяра, які памёр некалькі гадоў назад. І гэта праўда. Я ведаю, Казаў ён. бо Пурандас заўсёды кульгаў. Яму выцялі нагу ў час бунту, калі спалілі ўсе яго рахункавыя кнігі, а той тыгр, пра якога я гавару, таксама кульгае. Яго лапы пакідаюць няроўныя сляды. Праўда, праўда, так яно і ёсць. Пацвердзілі сівабародыя, дружна ківаючы галовамі. Няўжо ўсе вашы байкі такая старая парахня? Сказаў Маўглі. Гэты тыгр кульгае таму, што нарадзіўся кульгавы, як усе ведаюць. Балбатаць, нібыта душа ліхвяра жыве ў зверы, які заўсёды быў баязлівейшы за шакала, могуць толькі малыя дзеці. Балдэо на хвіліну знямеў ад здзіўлення, а стараста вылупіў вочы. Ого! Гэта ж хлапчук з джунгляў. Сказаў Балдэо. Калі ўжо ты такі разумны, тады лепей занясі шкуру гэтага тыгра ў канхівару. Урад прызначыў 100 рупій за яго галаву. А яшчэ лепей памаўчы, калі гавораць старэйшыя. Маўглі ўстаў, збіраючыся пайсці. Увесь вечар я ляжаў тут і слухаў. Абазваўся ён, азірнуўшыся цераз плячо. І за ўвесь час, апрача аднаго ці 2 разоў, Балдэо не сказаў ні слова праўды пра джунглі. А яны ж у яго за парогам. Як жа я магу паверыць казкам пра багоў, здані і нядобрых духаў, якіх ён нібыта бачыў? Гэтаму хлопчыку даўно пара ісці да статка. Сказаў стараста. А Балдэо пыхкаў і чмыхаў, абураны грубіянствам Маўглі. У шмат якіх індыйскіх вёсках хлопчыкі з раніцы выганяюць кароў і буйвалаў на пашу, а ўвечары прыганяюць іх назад. І тыя самыя буйвалы, якія затапталі белага чалавека на смерць, дазваляюць біць і паганяць сябе дзецям, якія ледзь дастаюць ім да мысы. Пакуль хлопчыкі трымаюцца каля буйвалаў, ім не пагражае ніякая небяспека, нават тыгр не асмеліцца напасці на цэлы статак. Але калі яны адыдуцца збіраць кветкі або лавіць яшчарак, іх можа схапіць тыгр. На досведку Маўглі праехаў па вясковай вуліцы, седзячы на спіне рамы, самага вялікага буйвала ў статку. Сіня-шэрыя буйвалы з доўгімі загнутымі назад рагамі і дзікаватым позіркам адзін за другім выбіраліся з хлявоў і ішлі за важаком рамам, і Маўглі даў зразумець астатнім хлопчыкам, што гаспадар тут ён. Ён малаціў буйвалаў доўгай адшліфаванай бамбукавай палкай і сказаў аднаму з хлопчыкаў, якога звалі Камія, што праедзе далей з буйваламі, а хлопчыкі няхай пасуць кароў без яго і ні ў якім разе не адлучаюцца ад статка. Індыйская паша – гэта адны камяні, кусты, пучкі калюшай травы і неглыбокія яры, па якіх разыходзіцца і хаваецца статак. Буйвалы звычайна трымаюцца паблізу балотаў, дзе шмат мулу, і цэлымі гадзінамі ляжаць і грэюцца ў гарачай ад сонца гразі. Маўглі прыгнаў статак на той край раўніны, дзе Вайнганга выходзіць з джунгляў, саскочыў з шыі рамы, падбег да бамбукавага гаёчка і знайшоў там шэрага брата. «Ага», – сказаў шэры брат, – «я ўжо шмат дзён чакаю цябе тут.
Навошта табе гэтая важданіна с астаткам? Так мне загадалі. Сказаў Маўглі. Пакуль што я вясковы пастух. А дзе Шэрхан? Ён вярнуўся ў гэтыя мясціны і доўга падпільноўваў цябе тут. Цяпер ён зноў пайшоў адсюль, бо дзічыны мала. Ён хоча забіць цябе. Цудоўна. Пакуль яго тут няма, ты або хто-небудзь з 4 братоў павінен сядзець на гэтай скале, каб я цябе бачыў, калі выходжу з вёскі. Калі ён вернецца, чакайце мяне ў яры пасярод раўніны, пад дрэвам Дхак. Няма чаго лезці ў самую пашчу Шэрхану. Пасля гэтага Маўглі выбраў цяністую мясцінку і заснуў, а буйвалы пасвіліся вакол яго. Пасвіць жывёлы ў Індыі занятак для гультаёў. Каровы пераходзяць з месца на месца і жуюць, потым кладуцца, потым зноў ідуць далей і нават не рыкаюць. Яны толькі чмыхаюць, а буйвалы вельмі рэдка гавораць што-небудзь. Яны заходзяць у мулістыя затокі адзін за другім і залазяць у гразь па самую мысу, так што відаць толькі нос ды сінія, нібы фарфоравыя вочы, і ляжаць там, як калоды. Нагрэтыя сонцам скалы быццам бруяцца ад спёкі, і пастушкі чуюць, як каршун, заўсёды ўсяго адзін, нябачна пасвіствае ў іх над галавой, і ведаюць, што калі хто-небудзь з іх памрэ або здохне карова, гэты каршун зляціць уніз, і суседні каршун за шмат міляў адсюль убачыць, як той спусціўся, і таксама паляціць за ім. А потым яшчэ адзін і яшчэ, так што ледзь толькі паспее хто-небудзь памерці, як 20 галодных каршуноў з'яўляюцца невядома адкуль. Хлопчыкі дрэмлюць, прачынаюцца і зноў засынаюць, плятуць маленькія кошыкі з сухой травы і саджаюць у іх конікаў, а то зловяць 2 багамолаў і прымушаюць іх біцца, а то нанізваюць пацеркі з чырвоных і чорных лясных арэхаў, або глядзяць, як яшчарка грэецца на сонцы, або як змяя каля лужыны палюе на жабу. Потым яны спяваюць доўгія працяжныя песні з дзіўнымі пералівамі ў канцы, і дзень здаецца ім даўжэйшым, чым усё жыццё іншым людзям. А другі раз вылепяць палац або храм з гліны з фігуркамі людзей, коней і буйвалаў, уставяць трысцінкі людзям у рукі, нібыта гэта ўладарныя князі, а астатнія фігуркі іхняе войска. Або нібыта гэта багі, а астатнія ім моляцца. Потым надыходзіць вечар. Дзеці склікаюць статак, і буйвалы адзін за другім падымаюцца з густой гразі, шумам гарматнага стрэлу, і ўвесь статак цягнецца гужам цераз шэрую раўніну назад да мігатлівых агеньчыкаў вёскі. Дзень за днём вадзіў Маўглі буйвалаў да мулістых затокаў, дзень за днём бачыў шэрага брата на раўніне і таму ведаў, што Шэрхан яшчэ не вярнуўся. Дзень за днём ён ляжаў у траве, прыслухоўваўся да гукаў вакол сябе і думаў пра ранейшае жыццё ў джунглях. Калі б Шэрхан спатыкнуўся сваёй кульгавай лапай дзе-небудзь у зарасніку на беразе Вайнгангі, Маўглі пачуў бы яго гэтымі доўгімі, ціхімі ранкамі. Надышоў нарэшце дзень, калі Маўглі не ўбачыў шэрага брата на дамоўленым месцы, і, засмяяўшыся, ён пагнаў буйвалаў да яра пад дрэвам Дхак, якое было ўсё ўсыпана залаціста-чырвонымі кветкамі. Там сядзеў шэры брат, і кожны валасок на яго спіне тырчаў дыбам. Ён хаваўся цэлы месяц, каб збіць цябе са следу. Учора ўночы ён перайшоў горы разам з табакі і цяпер ідзе па гарачых слядах за табою, сказаў воўк, цяжка дыхаючы. Маўглі нахмурыўся. Я не баюся Шэрхана, але табакі вельмі хітры. Не бойся, сказаў шэры брат і злёгку аблізнуў губы. Я сустрэў табакі на досвідку. Цяпер ён расказвае ўсе свае хітрыкі каршунам, але перш чым я зламаў яму хрыбет, ён усё расказаў мне. Шэрхан мае намер чакаць цябе сёння ўвечары каля вясковых варотаў, толькі цябе і нікога іншага. А цяпер ён залёг у вялікім перасохлым яры каля ракі. Еў ён сёння
Ці выйшаў на паляванне з пустым страўнікам? Спытаў Маўглі, таму што ад адказу залежала яго жыццё або смерць. Ён зарэзаў свінню на досвідку, а цяпер яшчэ і напіўся ўдосталь. Не забудь, што Шэрхан не можа прабыць і аднаго дня без яды нават дзеля помсты. О, ёлупень, ёлупень! Дурань здурняў! Наеўся, ды яшчэ і напіўся, і думае, што я буду чакаць, пакуль ён выспіцца? Ты где ж ён залёг? Калі б нас было хоць 10, мы збілі б з яго пыху. Гэтыя буйвалы не захочуць нападаць, калі не ўчуюць тыгра, а я не ўмею гаварыць на іхняй мове. Ці нельга нам пайсці па яго следзе, каб буйвалы яго ўчулі? Ён праплыў далёка ўніз па Вайнганзе, каб след згубіўся. Гэта табакі яго навучыў, я ведаю. Сам ён ніколі не здагадаўся б. Маўглі стаяў, паклаўшы палец у рот, і думаў. Вялікі яр каля Вайнгангі. Ён выходзіць на раўніну амаль за паўмілі адсюль. Я магу павесці статак кругаля праз джунглі да пачатку яра, а потым спусціцца ўніз, але тады ён уцячэ ад нас па дне яра. Трэба загарадзіць той канец. Шэры брат, можаш ты падзяліць статак папалам? Не ведаю, можа і не здолею, але я прывёў табе разумнага памочніка. Шэры брат адбегся ў бок і саскочыў у яму. Адтуль паказалася вялікая шэрая галава, добра знаёмая Маўглі, і спякотнае паветра запоўнілася самым тужлівым выццём, якое толькі можна пачуць у джунглях. Гэта быў паляўнічы покліч ваўка ў паўдзённы час. Акела! Акела! Крыкнуў Маўглі і запляскаў у ладкі. Я так і ведаў, што ты мяне не забудзеш. Нас чакае вялікая работа. Падзялі статак папалам, Акела. Збяры кароў з цялятамі, а быкоў і рабочых буйвалаў асобна. Абодва ваўкі, робячы петлі, загойсалі ў статку сярод буйвалаў і кароў, якія чмыхалі і задзіралі ўгору галовы і падзялілі яго на 2 групы. У адной стаялі каровы, акружыўшы цялят кальцом і злосна пазіраючы, грэблі капытамі зямлю, гатовыя кінуцца на ваўка і растаптаць яго на смерць, як толькі ён спыніцца. У другой групе чмыхалі і грэблі зямлю быкі і маладыя бычкі. Яны здаваліся страшнейшымі, але былі далёка не так небяспечныя, бо не баранілі сваіх цялят. Людзі і ў 6 не справіліся б падзяліць статак гэтак спрытна. Што, загадаеш яшчэ? Спытаў Акела, засопшыся. Яны хочуць зноў сысціся разам. Маўглі ўскочыў на спіну рамы. Адгані быкоў падалей налева, Акела! Шэры брат, калі мы пойдзем адсюль, не давай каровам разбягацца і заганяй іх у вусце яра. А ці далёка? Спытаў шэры брат, цяжка дыхаючы і ляскаючы зубамі. Да таго месца, дзе схілы самыя крутыя, каб Шэрхан не мог выскачыць. Затрымай іх там, пакуль не падыдзем мы. Быкі рвануліся ўперад, пачуўшы голас Акелы, а шэры брат выйшаў і стаў перад каровамі. Тыя рынуліся на яго, і ён пабег перад самым статкам да вусця яра, а ў гэты час Акела адагнаў быкоў далёка ўлева. Добра зроблена! Яшчэ раз, і яны дружна рушаць уперад! Асцярожней цяпер, асцярожней, Акела! Варта толькі клацнуць зубамі, і яны кінуцца на цябе! Ого! Шалёная работа, горш, чым ганяць чорных аленяў! Ці думаў ты, што гэтыя жывёліны могуць так хутка бегаць? Я паляваў на іх у свой час. Задыхаючыся ад пылу, адгукнуўся Акела. Павярнуць іх у джунглі? Ага, павярні іх хутчэй! Рама шалее ад злосці! О, каб я мог сказаць яму, што мне ад яго трэба! Быкі павярнулі. На гэты раз направа і з шумам рынуліся ў гушчар. Хлопчыкі-пастухі, што пільнавалі статак за паўмілі далей, з усіх ног прыпусцілі ў вёску з крыкам, што буйвалы пашалелі і ўцяклі. План Маўглі быў даволі просты. Ён хацеў зарабіць вялікі круг па ўзгорках і дайсці да пачатку яра, а потым сагнаць быкоў уніз, каб Шэрхан апынуўся паміж быкамі і каровамі.
Ён ведаў, што наеўшыся і напіўшыся ўдосталь, Шэрхан не здолее біцца і не ўскараскаецца па схілах яра. Цяпер Маўглі супакойваў буйвалаў голасам, а Акела бег ззаду, падвываючы зрэдку, каб падагнаць тых, што адставалі. Давялося зрабіць вялікі-вялікі круг, таму што яны не хацелі падыходзіць занадта блізка да яра, каб не спудзіць Шэрхана. Нарэшце Маўглі павярнуў статак на зарослы травой абрыў, які крута спускаўся да яра. З абрыву, з-за вяршалін дрэў, была відаць раўніна ўнізе, але Маўглі глядзеў толькі на схілы яра і з радасцю бачыў, што яны вельмі крутыя, амаль стромкія, і што плюшч і ліяны, якія іх аплялі, не ўтрымаюць тыгра, калі ён захоча выбрацца наверх. Дай ім уздыхнуць, Акела! Сказаў ён, падымаючы руку. Яны яшчэ не ўчулі тыгра! Дай ім уздыхнуць! Трэба ж сказаць Шэрхану, хто ідзе! Мы злавілі яго ў пастку! Ён прыклаў рукі да рота і крыкнуў у яр. Гэта было ўсё роўна, што крычаць у тунэль, і рэха пакацілася ад скалы да скалы. Не вельмі хутка ў адказ пачулася працяглае соннае бурчанне сытага тыгра, які толькі што прачнуўся. «Хто заве?» Раўнуў Шэрхан, і прыгожы паўлін з рэзкім крыкам выпырхнуў з яра. Я! Маўглі! Пора табе з'явіцца на скалу рады, каровін злодзей! Уніз! Гані іх уніз, Акела! Уніз, Рама, уніз! На момант статак замёр на краі абрыву, але Акела правыў на ўвесь голас паляўнічы покліч, і буйвалы адзін за адным нырнулі ў яр, як параходы ныраюць цераз парогі. Пясок і камяні паляцелі фантанам на ўсе бакі. Раз рушыўшы, статак ужо не мог спыніцца, і не паспеў ён спусціцца на дно яра, як Рама зарыкаў, учуўшы Шэрхана. Ага! Сказаў Маўглі, седзячы на яго спіне. Цяпер ты зразумеў! І паток чорных рагоў, мысаў, пакрытых пенай, і вылупленых вачэй пакаціўся па яры, якраз так, як коцяцца валуны ў паводку. Слабейшых буйвалаў адціснулі на бакі яра, дзе яны ледзь прадзіраліся праз ліяны. Буйвалы зразумелі, што іх чакае наперадзе. Напасці ўсім статкам і з усяе сілы, чаго не вытрымае ніводзін тыгр. Шэрхан, пачуўшы тупат капытоў, падхапіўся і нязграбна затрухаў уніз па яры, азіраючыся па баках у пошуках выйсця. Але адхоны ўзнімаліся амаль строма, і ён бег далей і далей, ацяжэлы ад яды і вады, гатовы на ўсё, абы не біцца. Статак ужо расплюхваў лужыну, па якой ён толькі што прайшоў, і рыкаў так, што стогн стаяў у вузкім праходзе. Маўглі пачуў рыканне ў адказ у канцы яра і ўбачыў, як павярнуў Шэрхан. Тыгр разумеў, што лепш сустрэцца з быкамі, чым з каровамі і цялятамі. Потым Рама спатыкнуўся і прайшоў па нечым мяккім і, падганяемы астатнімі быкамі, на ўсім хаду ўрэзаўся ў другую палову статка. Слабейшых буйвалаў гэтае сутыкненне проста збіла з ног. Абодва статкі вылецелі на раўніну, боручыся, чмыхаючы і тупочучы капытамі. Маўглі шчакаў колькі трэба і саслізнуў са спіны Рамы, малоцячы направа і налева сваім кіем. Хутчэй, Акела! Разводь статак! Разганяй іх, а то яны пачнуць бароць адно аднаго! Адганяй іх падалі, Акела! Эй, Рама! Эй, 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 дзеці мае! Ціхенька цяпер, ціхенька, ўсё ўжо скончана! Акела і шэры брат бегалі ўзад і ўперад, кусаючы буйвалаў за ногі, і хоць статак зноў падаўся быў у яр, Маўглі здолеў павярнуць Раму, а астатнія буйвалы папляліся за ім на балота. Шэрхана не трэба было больш таптаць, ён быў мёртвы, і каршуны ўжо зляталіся да яго. Браты! От гэта была сабачая смерць! Сказаў Маўглі, намацваючы нож, які заўсёды насіў у ножнах на шыі з таго часу, як пачаў жыць з людзьмі.
Але ён усё роўна быў баязлівец і не захацеў бы біцца, праўда. Яго шкура будзе вельмі дарэчы на скале рады. Трэба хутчэй брацца за работу. Хлопчыку, які вырас сярод людзей, ніколі не прыйшло б у галаву аднаму аблупіць 10-футавага тыгра. Але Маўглі лепш за любога іншага ведаў, як трэба лупіць жывёлу. Аднак работа была цяжкая, і Маўглі завіхаўся цэлую гадзіну, аддзіраючы і паласуючы шкуру нажом. А ваўкі глядзелі, высалапіўшы язык, або падыходзілі і цягнулі шкуру, калі ён загадваў ім. Раптам нечая рука лягла на плячо Маўглі, і, узняўшы вочы, хлопчык убачыў Балдэо з ангельскім мушкетам. Пастухі расказалі ў вёсцы пра тое, што буйвалы пашалелі і ўцяклі, і Балдэо выйшаў сярдзіты, загадзя гатовы пакараць Маўглі за тое, што ён кепска глядзеў за статкам. Ваўкі зніклі з вачэй, як толькі заўважылі чалавека. Што гэта яшчэ за дурасць? Сярдзіта спытаў Балдэо. Ды хіба ты аблупіш тыгра? Дзе буйвалы яго забілі? Да таго ж гэта кульгавы тыгр, і за яго галаву прызначана 100 рупій. Ну-ну, мы не будзем цябе караць за тое, што не ўпільнаваў статак. І, магчыма, я дам табе 1 рупію, пасля таго, як завязу шкуру ў канхівару. Ён намацаў за поясам крэмень і крэсіва і прыгнуўся, каб асмаліць Шэрхану вусы. Амаль усе паляўнічыя ў Індыі падсмаліваюць тыгру вусы, каб яго прывід не трывожыў іх. Ціха сказаў Маўглі, здымаючы шкуру з пярэдняй лапы. Дык ты завязеш шкуру ў канхівару, атрымаеш узнагароду і, магчыма, дасі мне 1 рупію? А я дык думаю, што шкура спатрэбіцца мне самому. Гей, стары, выбірайся з агнём падалей! Як ты смееш так размаўляць з найлепшым паляўнічым вёскі? Тваё шчасце і дурнота буйвалаў памаглі табе займець такую здабычу. Тыгр толькі што наеўся, інакш ён быў бы зараз за 20 міляў адгэтуль. Ты нават аблупіць яго не зможаш як след. Убогі хлапчук, ты яшчэ асмельвайся гаварыць мне, Балдэо, каб я не падсмальваў тыгру вусоў? Не, Маўглі, я не дам табе з узнагароды ніводнага медзяка, затое адлупцую, як мае быць. Адыдзі ад тушы! Клянуся буйвалам, які выкупіў мяне! Сказаў Маўглі, здымаючы шкуру з лапаткі. Няўжо я патрачу ўвесь поўдзень на балбатню з гэтай старой малпай? Сюды, Акела! Гэты чалавек абрыдзеў мне! Балдэо, які ўсё яшчэ стаяў, прыгнуўшыся над галавой Шэрхана, раптам расцягнуўся на траве, а калі апамятаўся, дык убачыў, што над ім стаіць шэры воўк, а Маўглі па-ранейшаму лупіць шкуру, як быццам ён адзін ва ўсёй Індыі. Так, Сказаў Маўглі скрозь зубы. ты кажаш праўду, Балдэо. Ты не дасі мне ніводнага медзяка з узнагароды. Я даўно ваюю з гэтым кульгавым тыграм, вельмі даўно. І верх цяпер мой! Трэба сказаць шчырую праўду пра Балдэо. Калі б ён быў гадоў на 10 маладзейшы, ён бы не пабаяўся схапіцца за келам, сустрэўшы яго ў лесе, але воўк, які слухаецца слова хлопчыка, у якога ёсць асабістыя рахункі з тыграм-людаедам, незвычайны звер. Тут вядзьмарства, самыя небяспечныя чары, думаў Балдэо, і ўжо не спадзяваўся, што амулет на шыі ўратуе яго. Ён ляжаў, ледзь дыхаючы, і чакаў, што Маўглі вось-вось зробіцца тыграм. Махараджа, валадар! Прамовіў ён нарэшце хрыплым шэптам. Праўда? Адказаў Маўглі, не паварочваючы галавы і ціхенька пасміхаючыся. Я ўжо стары. Адкуль я ведаў, што ты незвычайны пастушок? Можна мне ўстаць і пайсці адсюль, ці твой слуга разарве мяне на шматкі? Ідзі і жыві спакойна. Толькі другі раз не ўмешвайся ў мае справы. Пусці яго, Акела.
Балдэо зачекільгаў у вёску, спяшаючыся і ўвесь час азіраючыся цераз плячо, ці не ператварыўся Маўглі ў што-небудзь страшнае. Дабраўшыся да вёскі, ён расказаў такую гісторыю пра напушчаныя на яго чары, чарадзейства і вядзьмарства, што жрэц не на жарт перапалохаўся. Маўглі працаваў без спачыну, але насоўваўся ўжо змрок, калі ён разам з ваўкамі злупіў з тушы вялікую паласатую шкуру. Цяпер трэба схаваць шкуру і гнаць буйвалаў да хаты. Памажы мне сабраць іх, Акела. Статак сабралі на сутонні, і калі ён набліжаўся да вёскі, Маўглі ўбачыў агні і пачуў, як у храме б'юць званы і трубяць у ракавіны. Здавалася, палова вёскі сабралася каля варотаў сустракаць Маўглі. Гэта таму, што я забіў Шэрхана, Падумаў ён. Але цэлы дождж камянёў прасвістаў паўз яго, і людзі закрычалі: Вядьмар! Переварацель, воўчы выкармак! Ідзі прэч адсюль! Хутчэй! А то жрэц зноў зробіць цябе ваўком! Прэч! Страляй, Балдэо, страляй! Стары ангельскі мушкет гучна бухнуў, і ў адказ зарыкаў ад болю паранены буйвал. Зноў вядьмарства! Зноў! Ён умее адводзіць кулі! Балдэо, гэта ж твой буйвал! Гэта што ж такое? Спытаў разгублена Маўглі, калі камяні паляцелі яшчэ гусцей. А яны ж падобныя да чарады, гэтыя твае браты. Сказаў Акела і спакойна сеў на зямлю. Калі кулі што-небудзь азначаюць, яны як быццам збіраюцца прагнаць цябе. Воўк! Воўчы выкармак! Ідзі прэч! Крычаў жрэц, размахваючы галінкай свяшчэннай расліны тулсі. Зноў? Мінулы раз мяне гналі за тое, што я чалавек. На гэты раз за тое, што я воўк. Хадзем, Акела. Жанчына, гэта была Месуа, перабегла цераз дарогу да статка і крыкнула: О, сын мой! Сын мой! Яны кажуць, што ты вядзьмар, і можаш, калі захочаш, зрабіцца ваўком. Я ім не веру, але ўсё-такі ідзі адсюль, а то яны заб'юць цябе. Балдэо кажа, што ты чарадзей, але я ведаю, што ты адпомсціў за смерць майго надху. Вярніся, Месуа! Вярніся! Вярніся! Крычаў натоўп. Вярніся! Вярніся, Месуа! А то мы паб'ём цябе камянямі! Маўглі засмяяўся кароткім злосным смехам. Камень выцяў яго па губах. Бяжы назад, Месуа. Гэта дурная казка з тых, якія расказваюць пад вялікім дрэвам вечарамі. Я ўсё ж адпомсціў за твайго сына. Бывай і бяжы хутчэй, бо зараз я пашлю на іх статак, а ён рухаецца хутчэй, чым ляцяць камяні. Я не вядьмар, Месуа! Бывай! Ну, яшчэ раз, Акела! Гані статак у вароты! Буйвалы самі рваліся ў вёску. Ім не трэба было, каб іх падганяла выццё Акелы, яны як віхор уляцелі ў вароты, расшпурляўшы натоўп направа і налева. Лічыце! З пагардай крыкнуў Маўглі. Можа, я украў у вас буйвала? Лічыце, таму што больш я не буду пасвіць для вас статак. Бывайце, людзі! І скажыце дзякуй Месуі, што я не паклікаў сваіх ваўкоў і не ўзяўся ганяць вас узад і ўперад па вясковай вуліцы. І ён павярнуўся і пайшоў прэч разам з ваўком адзінцом і, пазіраючы ўгору на зоркі, адчуваў сябе шчаслівым. Больш я ўжо не буду спаць у пастках, Акела. Давай возьмем шкуру Шэрхана і пойдзем адсюль. Не, вёску мы не зачэпім, бо Месуа была добрая да мяне. Калі месяц узышоў над раўнінай і заліў яе нібы малаком, напалоханыя сяляне ўбачылі, як Маўглі з 2 ваўкамі ззаду і з клункамі на галаве бег да лесу ваўчыны рыссю, пакідаючы за сабой мілю за міляй. Тады яны пачалі біць у званы і затрубілі ў ракавіны яшчэ мацней, чым дагэтуль. Месуа плакала,
Балдэо ўсё больш хлусіў, расказваючы пра свае прыгоды ў джунглях, і закончыў тым, што расказаў, нібыта Акела стаяў на задніх лапах і размаўляў як чалавек. Месяц ужо заходзіў, калі Маўглі і абодва ваўкі падышлі да ўзгорка, дзе была скала Рады, і спыніліся перад логавам маці ваўчыхі. Яны прагналі мяне з чалавечай чарады, маці! Крыкнуў ёй Маўглі. Але я стрымаў сваё слова і вярнуўся са шкурай Шэрхана. Маці ваўчыха, не спяшаючыся, выйшла з пячоры са сваімі ваўчанятамі, і вочы яе загарэліся, калі яна ўбачыла шкуру. У той дзень, калі ён уціснуў галаву і плечы ў наша локава, гонячыся за табой, жабянятка, я сказала яму, што з паляўнічага ён стане здабычай. Ты зрабіў як трэба. Добра зрабіў, маленькі брат. Пачуўся нейчы нізкі голас у зарасніку. Мы сумавалі ў джунглях без цябе. Багіра падбегла і пацерлася аб босыя ногі Маўглі. Яны разам падняліся на скалу Рады, і на тым пляскатым камені, дзе сядзеў раней Акела, Маўглі разаслаў тыгравую шкуру і прымацаваў яе 4 бамбукавымі калкамі. Акела лёг на шкуру і па-даўнейшаму пачаў склікаць ваўкоў на раду. Глядзіце, глядзіце, о ваўкі! Якраз як у тую ноч, калі Маўглі ўпершыню прывялі сюды. З таго часу, як змясцілі Акелу, чарада заставалася без важака, і ваўкі хадзілі на паляванне або біліся, як хто надумаецца. Аднак ваўкі па звычцы прыйшлі на покліч. Адны з іх закульгавелі, трапіўшы ў пастку, другія ледзь чыкільгалі, параненыя шротам, трэція запаршывілі, бо харчаваліся рознай дрэнню. Шмат каго не далічвалася зусім. Але ўсе, хто застаўся жывы, прыйшлі на скалу Рады і ўбачылі паласатую шкуру Шэрхана на скале і вялізныя кіпцюры, што матляліся на канцах пустых лапаў. Глядзіце, як след, о ваўкі! Хіба я не стрымаў слова? Сказаў Маўглі. І ваўкі прадзяўкалі, стрымаў, а адзін, самы заняпалы, завыў. Будь зноў нашым важаком, о Акела! Будь нашым важаком, о дзіцяня! Нам апрыкрала беззаконне, і мы хочам зноў стаць вольным народам. Не, Правуркатала Багіра. гэта немагчыма. Калі вы будзеце сытыя, вы можаце зноў ашалець. Нездарма вы называецеся вольным народам. Вы біліся за волю, і яна ваша. Ешце яе, о ваўкі! Чалавечая чарада і воўчая чарада прагналі мяне. Цяпер я буду хадзіць на паляванне ў джунглях адзін. І мы будзем хадзіць на паляванне разам з табой, сказалі 4 ваўчанят. І Маўглі пайшоў, і з гэтага дня займаўся паляваннем у джунглях разам з 4 ваўчанятамі. Але ён не заўсёды заставаўся адзін. Праз многа гадоў ён стаў дарослым і ажаніўся. Але гэта ўжо гаворка для вялікіх. Як страх прыйшоў у джунглі. Закон джунгляў, які куды старэйшы за ўсе іншыя законы на зямлі,
прадбачыў амаль усе выпадковасці, якія могуць выпасці на долю народа джунгляў. І цяпер у гэтым законе ёсць усё, што маглі даць час і звычай. Калі вы чыталі папярэднія апавяданні пра Маўглі, дык памятаеце, што ён правёў большую частку свайго жыцця ў сіянійскай воўчай чарадзе і навучаўся закону ў бурага мядзведзя Балу. Гэта Балу сказаў хлопчыку, калі таму надакучала выконваць яго загады, што закон падобны на ўчэпістую ліяну. Ён хапае кожнага і нікому ад яго не ўцячы. Калі ты пражывеш з маё, маленькі брат, дык пабачыш, што ўсе джунглі падначальваюцца аднаму закону, і гэта будзе не дужа прыемна бачыць, сказаў Балу. Яго словы ўвайшлі ў адно вуха Маўглі і выйшлі праз другое. Хлопчык, у якога ўсё жыццё ідзе на яду і сон, не будзе асабліва непакоіцца, пакуль бяда не падыдзе да яго ўпрытык. Але настаў год, калі словы Балу пацвердзіліся, і Маўглі ўбачыў, што ўсе джунглі падпарадкуюцца аднаму закону. Гэта пачалося пасля таго, як зімовых дажджоў не выпала амаль зусім, і дзікабраз Сахі, сустрэўшы Маўглі ў бамбукавым зарасніку, расказаў яму, што дзікі ямс падсыхае. А ўсе ж ведаюць, што Сахі пераборлівы да смешнага і есць толькі самае смачнае і самае спелае. Маўглі засмяяўся і сказаў: Які мне клопат! Цяпер амаль ніякага. Суха і няветліва адказаў Сахі, пабразгваючы іголкамі. А там будзе відаць. Ці можна яшчэ даваць нырца ў глыбокай яме пад пчаліны скалой, маленькі брат? Не! Дурная вода ўся кудысьці сышла, а я не хачу раскалоць сабе галаву. Сказаў Маўглі, які быў упэўнены, што ведае не менш, чым 5 дзікабразаў разам узятыя. Тым горш для цябе. У маленькую расколіну магло б увайсці хоць трошкі розуму. Сахі хуценька адхіліўся, каб Маўглі не скубнуў яго за шчацінкі на носе. Калі Маўглі перадаў Балу словы Сахі, мядзведзь на хвіліну задумаўся і прабурчаў. Калі б я быў адзін, я змяніў бы месца палявання, перш чым астатнія пра гэта здагадаюцца. Ды толькі паляванне сярод чужых заўсёды канчаецца бойкай. Хаця б яны не ўчынілі чаго-небудзь кепскага дзіцяняці. Пачакаем, паглядзім, як будзе цвісці махуа. Гэтай вясной дрэва махуа, плады якога любіў Балу, так і не зацвіло. Сметанковага колеру васковыя пялёсткі былі спалены спякотай, перш чым паспелі распусціцца, і ўсяго некалькі бутонаў, ад якіх нядобра пахла, упала на зямлю, калі мядзведзь стаў на заднія лапы і страсянуў дрэва. Потым паступова невыказная спякота прабралася ў самае сэрца джунгляў, і яны пажоўклі, пабурэлі і нарэшце пачарнелі. Зялёны зараснік на схілаў яроў выгараў, памярцвеў і скруціўся, нібы кавалкі чорнага дроту. Патаемныя азёры высахлі да дна, пакрыліся скарынкай, і нават самыя лёгкія сляды на іх берагах захоўваліся доўга, быццам вылітыя з чыгуну. Сакавітыя сцяблінкі плюшчу, што абівалі дрэва, упалі да іх камлёў і завялі. Бамбук засох і трывожна шамацеў на спякотным ветры. Мох сышоў са скал у глыбіні джунгляў, і яны зрабіліся гэткія ж голыя і гарачыя, як сінія валуны ў рэчышчы патоку. Птушкі і малпы, разумеючы, што ім пагражае бяда, перабраліся на поўнач у самым пачатку года, а алені і дзікі забіраліся далёка ў засохлыя на корані палеткі вакол вёсак і нярэдка паміралі на вачах у людзей, якія занадта аслабелі, каб забіваць іх. Каршун-чыль застаўся ў джунглях і растлусцеў, бо падлы было вельмі многа. Кожны вечар ён паўтараў звярам, якія ўжо не мелі сілы сысці на новыя мясціны, што сонца забіла джунглі на 3 дні лёту ва ўсе бакі.
Маўглі, які дагэтуль не ведаў сапраўднага голаду, узяўся за стары мёд трохгадовай даўнасці. Ён выграбаў з апусцелых вуллёў сярод скал мёд, чорны, як ягады цёрну, і пакрыты налётам застылага цукру. А яшчэ ён даставаў лічынкі, што пазабіраліся глыбока пад кару дрэў, і выкрадаў у восаў іхнюю дзятву. Ад дзічыны ў джунглях засталіся скура ды косці. І Багіра забівала тройчы на ноч і ўсё не магла наесціся ў волю. Але горш за ўсё было тое, што не хапала вады, бо народ джунгляў п'е хоць і рэдка, але ўдосталь. А спякота ўсё трымалася і выпіла ўсю вільгаць. І ўрэшце рэшт з усіх рэк, рэчак і ручаёў заставалася толькі галоўнае рэчышча Вайнгангі, па якім бруіўся тоненькі ручаёк вады паміж мёртвымі берагамі. І калі дзікі слон хаткі, які жыве 100 гадоў і нават больш, убачыў доўгі сіні каменны хрыбет, што высунуўся з-пад вады пасярэдзіне патоку, ён пазнаў скалу міру. І тут жа ўзняў хобат і затрубіў, абвяшчаючы вадзяное перамір'е. Як 50 гадоў назад абвясціў гэтае перамір'е яго бацька, алені, дзікі і буйвалы хрыпла падхапілі яго заклік, а каршунчыль, лятаючы над зямлёй вялікімі кругамі, свістам і крыкам паведамляў джунглям пра перамір'е. Паводле закону джунгляў, забойства каля вадапою караецца смерцю, калі перамір'е ўжо аб'яўлена. Гэта таму, што напіцца вады важней, чым пад'есці. Кожны звер у джунглях як-небудзь пераб'ецца, калі мала дзічыны, але вада ёсць вада. І калі засталася ўсяго адна крыніца, любое паляванне спыняецца, пакуль народ джунгляў ходзіць да яе на вадапой. У добрыя часы, калі вады было шмат, звярам, што хадзілі на вадапой да Вайнгангі або ў іншае месца, пагражала смерць, і гэтая небяспека павялічвала асалоду начнога жыцця. Спусціцца да ракі так спрытна, каб не зашамацеў ні адзін лісцік, хадзіць па калена ў грукатлівай вадзе парогаў, якія заглушае любы шум, піць, азіраючыся цераз плячо, са страхам напружваючы ўсе мускулы для першага адчайнага скачка, а потым пакачацца па пясчаным беразе і вярнуцца з мокрай пысай поўным жыватом да зачараванага тваёй смеласцю статка, усё гэта з захапленнем рабілі маладыя алені з бліскучымі гладкімі рожкамі якраз таму, што ў любую хвіліну Багіра або Шархан маглі кінуцца на іх і схапіць. Але цяпер гэтая гульня ў жыццё і смерць была скончана. І народ джунгляў падыходзіў галодны і змучаны да абмялелай ракі. Тыгр і мядзведзь разам з аленямі, буйваламі і дзікамі піў забруджаную ваду і доўга стаяў над ракой, не маючы сілы крануцца з месца. Алені і дзікі дарэмна шукалі цэлымі днямі чаго-небудзь лепшага за сухую кару і за вялае лісце. Буйвалы не знаходзілі больш ні прахалоды ў мулістых затоках, ні зялёнай руні на палетках. Змеі пакінулі джунглі і прыпаўзлі да ракі, спадзяючыся злавіць цудам уцалелую жабу. Яны абвіваліся вакол мокрых камянёў і нават не варушыліся, калі дзікая свіння ў пошуках каранёў закранала іх лычом. Рачных чарапах даўным-даўно пералавіла Багіра, самая спрытная сярод звяроў паляўнічых, а рыба пахавалася глыбока ў мул, які ад гарачыні парасколваўся зверху. Адна толькі скала міру доўгай змяёй выступала над мелямі, і вялыя хвалі ледзь чутна шыпелі, дакранаючыся да яе гарачых бакоў. Сюды вось і прыходзіў Маўглі кожны вечар, шукаючы халадку і кампаніі. Самыя галодныя з яго ворагаў цяпер наўрад ці паквапіліся б на хлопчыка. Маючы гладкую безвалосую скуру, ён здаваўся яшчэ больш худым і вартым жалю, чым яго таварышы. Валасы ў яго выгаралі на сонцы, як пянька,
Рэбры тырчалі нібы пруткі на плеценым кашы, высахлыя ногі і рукі нагадвалі вузлаватыя сцябліны травы. Поўзаючы на карачках, ён намуляў сабе гузакі на каленях і локцях. Затое вочы пазіралі з-пад зблытаных валасоў спакойна і ясна, бо Багіра, яго сябра і дарадца, ў гэты цяжкі час загадала яму рухацца спакойна, на паляванні не спяшацца і ніколі, ні ў якім разе не злаваць. Часіны зараз кепскія. Сказала чорная пантэра аднойчы гарачым, як распаленая печ вечарам. Але яны мінуць, калі мы здолеем прытрымацца да канца. Ці поўны твой страўнік, дзіцяня? У страўніку ў мяне не пуста, але карысці з гэтага мала. Як думаеш, Багіра, дажджы зусім забыліся пра нас і ніколі не вернуцца? Не думаю. Мы яшчэ пабачым махуа ў кветені і алянят растлусцелых на маладой траўцы. Хадзем на скалу міру, паслухаем навіны. Садзіся мне на спіну, маленькі брат. Цяпер не час насіць цяжары. Я яшчэ магу трымацца на нагах, хоць, праўда, мы з табой не падобныя да тлустых валоў. Багіра скоса паглядзела на свой ускудлачаны запылены бок і прабурчала. Учора ўночы я забіла вала ў ярме. Я так аслабела, што не асмелілася б накінуцца на яго, калі б ён быў на волі. Вау. Маўглі засмяяўся. Так, мы цяпер смелыя паляўнічыя. У мяне хапае 2 лавіць і есці лічынкі. І яны ўдваіх з Багірай спусціліся па сухім і хрусткім хмызняку на бераг ракі да карункавых водмеляў, якія разбягаліся на ўсе бакі. Гэтая вада не пражыве доўга, Сказаў Балу, падыходзячы да іх. Зірніце на той бераг. На роўнай нізіне далёкага берага калючая трава джунгляў засохла на корані і стаяла мёртвая. Пратаптаныя аленямі і дзікамі сцежкі да ракі спаласавалі рыжую нізіну пыльнымі цяснінамі ў высокай траве. І хоць было яшчэ рана, усе сцежкі былі запоўнены звяр'ём, што спяшалася да вады. Чуваць было, як лані і іх дзіцяняты кашляюць ад пылу, дробнага, як табака. Вышэй па рацэ каля ціхай затокі, што агінала скалу міру, захавальніцу вадзянога перамір'я стаяў дзікі слон Хатхі са сваімі сынамі. Худыя і шэрыя ў святле месяца яны пагойдваліся ўзад і ўперад, пагойдваліся не перастаючы. Крыху ніжэй стаялі радамі алені, яшчэ ніжэй дзікі і дзікія буйвалы, а на тым беразе, дзе высокія дрэвы падыходзілі да самай вады, было месца, адведзенае для драпежнікаў, тыграў, ваўкоў, пантэраў, мядзведзяў і ўсіх іншых. Праўда, што мы падпарадкоўваемся аднаму закону. Сказала Багіра, заходзячы ў ваду і скоса пазіраючы на рады брынклівых рагоў і насцярожаных вачэй, там, дзе штурхаліся каля вады алені і дзікі. Добрага палявання ўсім, хто са мной адной крыві. Дадала яна, кладучыся і выцягваючыся на ўвесь рост. Яна выставіла адзін бок з вады і шапнула скрозь зубы. А каб не гэты закон, можна было б наладзіць вельмі добрае паляванне. Чуйныя вушы аленяў пачулі апошнія словы, і па радах прабег спалоханы шэпт. Перамір'е. Не забывайцеся пра перамір'е. Перамір'е. Цішэй. Прабурчаў дзікі слон Хатхі. Перамір'е працягваецца, Багіра. Не час цяпер гаварыць пра паляванне. Каму гэта лепей ведаць, як не мне? Адказала Багіра, водзячы жоўтымі вачамі ўверх па рацэ. Я цяпер ем чарапах, лаўлю жаб, мгая. Добра было б мне навучыцца жаваць галінкі. Нам бы таксама вельмі гэтага хацелася, вельмі. Прабляяла маладзенькая аленяня, якое нарадзілася толькі гэтай восенню і не ўхваляла старых парадкаў. Як ні кепска было народу джунгляў, але нават слон Хатхі міжвольна усміхнуўся, а Маўглі, які ляжаў у цёплай вадзе, апіраючыся на локці, гучна зарагатаў і замалаціў нагамі. Добра сказана, маленькія рожкі. Прабуркатала Багіра.
Калі перамір'е скончыцца, гэта будзе залічана на тваю карысць. І яна пільна паглядзела ў цемень, каб пазнаць аленяня пры сустрэчы. Паступова гамонка пайшла па ўсім вадапоі ўверх і ўніз па рацэ. Чуваць было, як пялёгкаліся і чмыхалі свінні, прасілі паціснуцца, як крыкалі буйвалы, перагаворваючыся паміж сабой на пясчаных водмелях, як алені расказвалі адзін аднаму жаласлівыя гісторыі пра тое, што зусім збіліся з ног у пошуках харчу. Час ад часу яны пыталіся пра што-небудзь у драпежнікаў, што стаялі на тым беразе, але навіны былі кепскія. І гарачы вецер джунгляў шумам праносіўся паміж скаламі і дрэвамі, засыпаў ваду пылам і галінкамі. І людзі таксама паміраюць за плугам, сказаў малады алень. Ад захаду да цемры я бачыў трох. Яны ляжалі і не рухаліся. І іх буйвалы побач з імі. Хутка і мы таксама ляжам і не ўстанем больш. Рака памялела з учарашняй ночы. О, хаткі, ці даводзілася табе бачыць засуху, падобную на гэту? Яна мінецца. Яна мінецца. Адказаў хаткі, паліваючы вадою з хобата спіну і бакі. У нас тут ёсць адзін, які не вытрымае доўга. Сказаў Балу і паглядзеў на хлопчыка, якога вельмі любіў. Я? З абурэннем усклікнуў Маўглі і сеў у вадзе. У мяне няма доўгай поўсці, што прыкрывае косці, але калі б злупіць з цябе шкуру, Балу! Хатхі ажно ўвесь закалаціўся ад смеху, а Балу строга сказаў. Дзіцяня, гэтак не можна гаварыць настаўніку закону. Мяне яшчэ ніхто не бачыў без шкуры. Ды не, я не хацеў сказаць нічога крыўднага, Балу. Толькі тое, што ты падобны да какосавага арэху ў шалупінні, а я на той самы арэх без шалупіння. А калі гэтае твоё бурае шалупінне... Маўглі сядзеў, скрыжаваўшы ногі, і тлумачыў, што ён хацеў сказаць, як звычайна засунуўшы палец у рот. Але тут Багіра працягнула мяккую лапу і перакуліла яго ў ваду. Яшчэ чаго не хапала, сказала чорная пантэра, калі хлопчык падняўся, пырхаючы ад вады. То з Балу трэба злупіць шкуру, то Балу падобны да какосавага арэху. Глядзі, каб ён не зрабіў тое, што робяць какосавыя арэхі. А што? Спытаў Маўглі, забыўшы гэты адзін з самых старых жартаў у джунглях. Каб не разбіў табе галаву. Спакойна адказала Багіра і зноў перакуліла хлопчыка ў ваду. Нядобра смяяцца са свайго настаўніка, сказаў мядзведзь пасля таго, як Маўглі акунуўся трэці раз. Нядобра. А чаго ж вы хочаце? Гэты безвалосы бегае па лесе і насміхаецца, як малпа. З таго, хто быў калісьці добрым паляўнічым, ды яшчэ дзеля пацехі, тузае за вусы. Гэта, чыкільгаючы, спускаўся да ракі Шэр-хан, кульгавы тыгр. Ён пачакаў крыху, цешачыся з перапуду, што ўзняўся сярод аленяў на тым беразе, пасля нагнуў да вады вусатую квадратную галаву і пачаў хляптаць. Пры гэтым ён бурчаў. Джунглі цяпер логава для голых шчанюкоў. Зірні на мяне, чалавечае дзіцяня. Маўглі зірнуў на яго больш дакладна, паглядзеў прама ў вочы і вельмі смела, і праз хвіліну Шэр-хан неспакойна адвярнуўся. Маўглі тое, Маўглі гэта, прабурчаў ён і зноў пачаў хляптаць ваду. Ён не чалавек і не воўк, а то спалохаўся б. Праз год мне давядзецца прасіць у яго дазволу напіцца. Магчыма і так, сказала Багіра, пільна пазіраючы тыгру ў вочы. Магчыма і так. Шэр-хан, што гэта за новае паскудства ты прынёс сюды? Кульгавы тыгр апусціў у ваду падбародак і шчокі, і цёмныя масленыя палосы паплылі ўніз па рацэ. Гадзіну назад я забіў чалавека.
нахабна адказаў Шэрхан. Ён не пераставаў хлябтаць ваду і ўсё вуркатаў і бурчаў сабе пад нос. Шэрагі звяроў уздрыгнулі і захісталіся, над імі праляцеў шэпт, які перайшоў у крык. Ён забіў чалавека! Забіў чалавека! І ўсе паглядзелі на дзікага слана Хатхі, але той, здавалася, нічога не чуў. Хатхі ніколі не спяшаецца. Таму ён і жыве гэтак доўга. У такую часіну забіваць чалавека? Хіба няма іншай дзічыны ў джунглях? З пагарды сказала Багіра, выходзячы з апаганенай вады і па-кашэчаму атрасаючы адну лапу за другой. Я забіў яго не для яды, а таму што мне так захацелася. Зноў пачуліся спалоханыя нараканні, і пільныя белыя вочкі Хатхі сурова паглядзелі ў бок Шэрхана. Таму, што мне так хацелася, працягла паўтарыў Шэрхан. А цяпер я прыйшоў сюды, каб прагнаць смагу і ачысціцца. Хто мне забароніць? Спіна Багіры выгнулася, як бамбук на моцным ветры, але Хатхі спакойна падняў свой хобат. Ты забіў таму, што табе так хацелася? А калі Хатхі пра што-небудзь пытаецца лепей адказваць? Менавіта. Гэта было маё права і мая ноч. Ты гэта ведаеш, о Хатхі? Адказаў Шэрхан амаль ветліва. Так, я ведаю. Адказаў Хатхі і, крыху памаўчаўшы, спытаў. Ты напіўся удосталь? На гэтую ноч напіўся. Тады ідзі адсюль. Рака для таго, каб піць, а не для таго, каб паганіць яе. Ніхто, апрача кульгавага тыгра, не выхваляўся б сваім правам у такую часіну. У такую часіну, калі ўсе мы пакутуем разам, і чалавек, і народ джунгляў. Чысты ці нячысты, ідзі ў сваю бярлогу, Шэрхан. Апошнія словы прагучалі, як сярэбраныя трубы, і тры сыны Хатхі гайдануліся ўперад на паўкроку, хоць у гэтым не было патрэбы. Шэрхан кратком падаўся прэч, не асмельваючыся нават бурчаць, бо ён ведаў тое, што вядома ўсім. Калі дойдзе да сутычкі, дык гаспадар джунгляў Хатхі. Што гэта за права, пра якое гаварыў Шэрхан? Шапнуў Маўглі на вуха Багіры. Забіваць чалавека заўсёды ганьба. Так сказана ў законе. А як жа гэта Хатхі гаворыць? Спытаю яго сам. Я не ведаю, маленькі брат. Ёсць такое права ці няма, я правучыла б як след кульгавага мясніка, калі б не Хатхі. Прыйсці да скалы міру, толькі што забіўшы чалавека, да яшчэ хваліцца гэтым. Выхадка, якой можа ганарыцца толькі шакал. Апрача таго, ён сапсаваў добрую ваду. Маўглі памаўчаў з хвіліну, набіраючыся смеласці, бо ўсе ў джунглях пабойваліся звяртацца непасрэдна да Хатхі, потым крыкнуў: Што гэта за права ў Шэрхана, о Хатхі? Абодва берагі падхапілі яго словы, бо народ джунгляў вельмі цікаўны, а на вачах ва ўсіх адбылося нешта такое, чаго не разумеў ніхто, апрача Балу, які зрабіў дужа глыбакадумны выгляд. Гэта старая гісторыя, сказаў Хатхі. Яна куды старэйшая за джунглі. Памаўчыце там на берагах, і я раскажу яе вам. Мінулі хвіліна ці дзве, пакуль буйвалы і дзікі штурхалі і адпіхвалі адзін аднаго. Потым важакі статкаў паўтарылі адзін за другім. Мы чакаем.
І Хатхі зрабіў крок уперад і стаў па калені ў вадзе пасярод затокі каля скалы міру. Нягледзячы на худізну, маршчыны і жоўтыя біўні, адразу было відаць, што менавіта ён гаспадар джунгляў. Вы ведаеце, дзеці мае, Пачаў ён. што больш за ўсё на свеце вы баіцеся чалавека? У знак згоды ўсе загаманілі, Гэта цябе датычыцца, маленькі брат. сказала Багіра Мауглі. Мяне? Я паляўнічы вольнага народа і належу да чарады. Што мне да чалавека? А ці ведаеце вы, чаму вы баіцеся чалавека? Гаварыў далей Хатхі. Вось чаму. На пачатку джунгляў, гэтак даўно, што ніхто не памятае, калі гэта было, усе мы пасвіліся разам і не баяліся адно аднаго. У тыя часы не было засух, лісце, кветкі і плады вырасталі на дрэвах адначасова, і мы харчаваліся толькі лісцем, кветкамі і пладамі, ды карою і травою. Як я рада, што не нарадзілася ў тыя часы. Сказала Багіра. Кара добрая толькі для таго, каб вастрыць аб яе кіпцюры. А ўладаром джунгляў быў Тха, першы са сланоў. Сваім хобатам ён выцягнуў джунглі з глыбіні вод, і там, дзе ён правёў па зямлі сваімі біўнямі, пабеглі рэкі. І там, дзе ён тупнуў нагою, наліліся вадою азёры. А калі ён затрубіў у хобат, вось гэтак нарадзіліся дрэвы. Вось так Тха стварыў джунглі, і вось так расказвалі мне гэтую гісторыю. Яна не зрабілася карацейшай ад пераказу. Шапнула Багіра, а Мауглі засмяяўся, затульваючы рот далонню. У тыя часы не было ні маісу, ні дыняў, ні перцу, ні цукровага трыснягу, ні маленькіх хацін, якія кожны з вас бачыў. І народы джунгляў жылі ў лясах дружна, як адзін народ, і нічога не ведалі пра чалавека. Але хутка звяры пачалі сварыцца за харч, хоць пашаў хапала на ўсіх. Яны разгультаіліся. Кожнаму хацелася пасвіцца там, дзе ён адпачываў. Як і бывае часам і ў нас, калі вясновыя дажджы пройдуць дружна. У Тха, першага са сланоў, было шмат работы. Ён ствараў новыя джунглі і пракладваў рэчышчы рэк. Ён не мог паспець усюды, і таму зрабіў першага з тыграў уладаром і суддзёй над джунглямі. І народ джунгляў прыходзіў да яго са сваімі спрэчкамі. У тыя часы першы з тыграў еў траву і плады разам з усімі. Ён быў ростам з мяне і вельмі прыгожы, увесь жоўты, як кветкі жоўтай ліяны. У тыя добрыя старыя часы, калі джунглі толькі што нарадзіліся, на шкуры тыгра яшчэ не было ні палосаў, ні плямаў. Увесь народ джунгляў прыходзіў да яго без страху. Слова яго было законам для ўсіх. Не забывайцеся, што ўсе мы былі тады адзін народ. І ўсё ж неяк раз уночы паміж двума быкамі выйшла спрэчка за пашу. Такая спрэчка, якія вы цяпер вырашаеце з дапамогай рагоў і пярэдніх капытоў. Кажуць, што калі абодва быкі прыйшлі скардзіцца да першага з тыграў, які ляжаў сярод кветак, адзін з іх штурхнуў яго рагамі, і першы з тыграў, забыўшы пра тое, што ён уладар і суддзя над джунглямі, кінуўся на гэтага быка і зламаў яму карак. Да тае ночы ніхто сярод нас не паміраў. І першы з тыграў, убачыўшы, што ён нарабіў, і ашалеўшы ад паху крыві, уцёк у балоты на поўнач. Мы
Народ джунгляў засталіся без суддзі і пачалі сварыцца і біцца паміж сабою. Тха пачуў шум і прыйшоў да нас. І адны з нас гаварылі адно, а другія другое. Але ён убачыў мёртвага быка сярод кветак і запытаў у нас, хто яго забіў. А мы не маглі яму сказаць, бо страцілі розум ад паху крыві, як трацім яго і цяпер. Мы кідаліся і кружыліся па джунглях, скакалі, крычалі і маталі галовамі. І Тха загадаў ніжнім галінам дрэў і паўзучым ліянам джунгляў пазначыць забойцу, каб першы са сланоў мог пазнаць яго. І Тха спытаў, хто хоча быць валадаром джунгляў? Выскачыла шэрая малпа, што жыве на галінах, і крыкнула, «Я хачу быць валадаркай джунгляў!» Тха усміхнуўся і адказаў, «Няхай будзе так!» І разгневаны пайшоў прэч. Дзеці, вы ведаеце шэрую малпу. Тады яна была гэтакая ж, як і цяпер. Спачатку яна зрабіла разумны твар, але праз хвіліну пачала чухацца і скакаць угору і ўніз. І калі Тха вярнуўся, ён убачыў, што шэрая малпа вісіць на дрэве галавой уніз і перадражнівае ўсіх, хто стаіць пад дрэвам, і яны таксама яе дражняць. І гэтак вось у джунглях не стала болей закону, адна толькі недарэчная балбатня і словы без сэнсу. Тады Тха паклікаў нас усіх і сказаў, «Першы ваш валадар прынёс у джунглі смерць, другі – ганьбу. Цяпер пара даць вам закон, і такі закон, які вы не асмельваліся б парушаць. Цяпер вы спазнаеце страх, і, убачыўшы яго, зразумееце, што ён валадар над вамі, а ўсё астатняе прыйдзе само сабою». Тады мы, народ джунгляў, спыталі, што такое страх? І Тха адказаў, «Шукайце і знойдзеце». І мы выхадзілі ўсе джунглі ўздоўж і ўпоперак у пошуках страху. І неўзабаве буйвалы, адгукнуўся са сваёй пясчанай водмелі Меса важак буйвалаў. Так, Меса, гэта былі буйвалы. Яны прынеслі вестку, што ў адной пячоры ў джунглях сядзіць страх, што ён безвалосы і ходзіць на задніх лапах. Тады ўсе мы пайшлі з астаткам буйвалаў да гэтай пячоры, і страх стаяў там каля ўвахода. Так, ён быў безвалосы, як расказвалі буйвалы, і хадзіў на задніх лапах. Убачыўшы нас, ён крыкнуў, і яго голас пасяліў у нас той страх, які мы ведаем цяпер. І мы рынуліся прэч, топчучы і наносячы раны адзін аднаму. У тую ноч народ джунгляў не лёг адпачываць увесь разам, як было ў нас заведзена, а кожнае племя легла асобна. Дзікі з дзікамі і алені з аленямі, рогі з рагамі і капыты з капытамі. Свае палеглі са сваімі і дрыжалі ад страху ўсю ноч. Толькі першага з тыграў не было з намі. Ён усё яшчэ хаваўся ў балотах на поўначы, і калі да яго дайшла вестка пра тое,
каго мы бачылі ў пячоры, ён сказаў: «Я пайду да яго і зламлю яму карак». І ён бег усю ноч, пакуль не дабраўся да пячоры. Але дрэвы і ліяны на яго дарозе памяталі загад Тха, нізка апускалі свае галіны і мецілі яго на бягу, праводзілі пальцамі па яго спіне, баках, ілбе і падбародку. І дзе б не дакраналіся да яго ліяны, заставалася метка або паласа на яго жоўтай шкуры. І гэтыя палосы яго дзеці носяць да нашых дзён. Калі ён падышоў да пячоры, безвалосы страх выставіў руку і назваў яго «паласаты, што прыходзіць уночы». І першы з тыграў спалохаўся безвалосага і, выючы, уцёк назад на балоты. Тут Мауглі ціхенька засмяяўся, апусціўшы падбародак у ваду. Ён выў так моцна, што Тха пачуў яго і спытаў: «Чаго ты?» І першы з тыграў узняў морду да толькі што створанага неба, якое цяпер такое старое, і сказаў: «Вярні мне маю ўладу, о Тха! Мяне зганьбілі перад усімі джунглямі. Я ўцёк ад безвалосага, а ён назваў мяне ганебным іменем». «А чаму?» – спытаў Тха. «Таму, што я запэцкаўся ў балотнай гразі», – адказаў першы з тыграў. «Дык паплавай і пакачайся па мокрай траве, і калі гэта гразь, яна, вядома, сыдзе», – сказаў Тха. І першы з тыграў плаваў, і плаваў, і качаўся па траве, так што джунглі закруціліся ў яго перад вачамі, але ніводная плямка не сышла з яго шкуры. І Тха засмяяўся, пазіраючы на яго. Тады першы з тыграў спытаў: «Што ж я зрабіў, і чаму гэта здарылася са мною?» Тха адказаў: «Ты забіў быка і ўпусціў смерць у джунглі, а разам са смерцю прыйшоў страх. І таму народы джунгляў цяпер баяцца адзін аднаго, як ты баішся безвалосага». Першы з тыграў сказаў: «Яны не пабаяцца мяне, бо я даўно іх ведаю». «Пайдзі і паглядзі», – адказаў Тха. Тады першы з тыграў пачаў бегаць узад і ўперад па джунглях і гучна клікаць аленяў, дзікоў, дзікабразаў і ўсе народы джунгляў. І ўсе яны ўцяклі ад тыгра, які быў раней іхнім суддзёй, таму што баяліся яго цяпер. Тады першы з тыграў вярнуўся да Тха. Гордасць яго была зламана, і, стукнуўшыся галавой аб зямлю, ён пачаў грэбці яе ўсімі 4 лапамі і завыў: «Успомні, што я калісьці быў валадаром джунгляў! Не забудься пра мяне, о Тха! Няхай мае дзеці памятаюць, што калісьці я не ведаў ні ганьбы, ні страху». І Тха сказаў: «Гэта я зраблю, бо мы ўдвух з табою бачылі, як ствараліся джунглі. Адна ноч у годзе будзе для цябе і для тваіх дзяцей такая ж, як і была раней, пакуль ты не забіў быка. Калі ты сустрэнеш безвалосага ў гэтую адзіную ноч, а завуць яго чалавек, ты не спалохаешся яго. Затое ён будзе баяцца цябе і тваіх дзяцей, быццам вы суддзі джунгляў і гаспадары ўсяго, што ў іх ёсць. Будзь літасцівы да яго ў гэтую ноч страху, бо цяпер ты ведаеш, што такое страх».
І тады першы з тыграў адказаў: «Добра, я задаволены». Але пасля гэтага, падышоўшы да ракі, каб напіцца, ён убачыў палосы на сваіх баках, успомніў імя, якое даў яму безвалосы, і яго ахапіла лютасць. Цэлы год ён пражыў сярод балотаў, чакаючы, калі тха выканае сваё абяцанне. І ў адну ноч, калі месячны шакал, вечарніца, узышоў над джунглямі, тыгр адчуў, што надышла яго ноч. І пайшоў да той пячоры, дзе жыў безвалосы. І ўсё адбылося так, як абяцаў першы са сланоў. Безвалосы упаў на калені перад ім і распасцёрся на зямлі. А першы з тыграў кінуўся на яго і зламаў яму хрыбет, думаючы, што ў джунглях больш няма безвалосых і што ён забіў страх. І тады, абнюхаўшы сваю здабычу, ён пачуў, што тха ідзе з лясоў поўначы. І неўзабаве пачуўся голас першага са сланоў, той самы голас, які мы чуем зараз. Гром пракаціўся па высахлых і паколатых ад спякоты ўзгорках, але не прынёс з сабою дажджу. Толькі зарніцы бліснулі за далёкімі гарамі, і Хатхі загаварыў зноў. Вось гэты голас ён і пачуў. І голас сказаў яму: «Гэта і ёсць твая літасць». Першы з тыграў аблізнуўся і адказаў: «Што за бяда? Я забіў страх». І тха сказаў: «О, сляпы і неразумны, ты развязаў ногі смерці, і яна будзе хадзіць за табою па пятах, пакуль ты не памрэш. Ты навучыў чалавека забіваць». Першы з тыграў наступіў на сваю здабычу і сказаў: «Ён цяпер гэтакі ж, як той бык. Страху больш няма, і я па-ранейшаму буду судзіць народы джунгляў». Але тха сказаў: «Ніколі больш не прыйдуць да цябе народы джунгляў. Ніколі не перакрыжуюцца іхнія дарогі з тваімі. Ніколі не будуць яны спаць побач з табою, не хадзіць за табою, не пасвіцца каля тваёй бярлогі. Толькі страх будзе хадзіць за табою па пятах, і калі яму ўздумаецца, біць цябе зброяй, якой ты не ўбачыш. Ён зробіць так, што зямля праваліцца ў цябе пад нагамі, і ліяна зашмаргнецца на тваёй шыі, і ствалы дрэў паўстануць вакол цябе так высока, што ты не здолееш цераз іх пераскочыць. А напаследак ён злупіць з цябе шкуру і накрые ёю сваіх дзіцянят, каб сагрэць іх. Ты не злітаваўся над ім, і ён не будзе мець літасці да цябе». Першы з тыграў быў вельмі смелы, бо яго ноч яшчэ не мінула, і ён сказаў: «Абяцанне тха па-ранейшаму мае сілу? Ён не забярэ ў мяне маёй ночы?» І тха сказаў: «Твая ноч застаецца тваёю, як я абяцаў, але за яе давядзецца заплаціць. Ты навучыў чалавека забіваць, а ён усё пераймае хутка». Першы з тыграў адказаў: «Вось ён, у мяне пад нагою, і хрыбет яго зламаны, няхай ведаюць усе джунглі, што я забіў страх». Але тха засмяяўся і сказаў: «Ты забіў аднаго са шматлікіх, і сам скажаш пра гэта джунглям, бо твая ноч мінула». І вось настаў дзень. З пячоры выйшаў другі безвалосы, і, убачыўшы забітага на сцяжынцы і тыгра, які стаяў над ім, ён узяў кій з вострым канцом. «Яны
і цяпер кідаюць такую вострую штуку. Сказаў дзікабраз Сахі і шоргатам пачаў спускацца да ракі. Гонды лічаць Сахі самай смачнай ежай. Яны называюць яго хо-ігу. І ён ведае сёе-тое пра каварную сякерку гондаў, якая ляціць цераз прасеку, пабліскваючы нібы страказа. Гэта быў кій з вострым канцом, якія ўтыкаюць у дно лоўчай ямы. Безвалосы кінуў яго, і ён уваткнуўся ў бок першаму з тыграў. Усё адбылося, як сказаў Тха. Першы з тыграў, выючы, бегаў па лесе, пакуль не вырваў кій, і ўсе джунглі даведаліся, што безвалосы можа наносіць удар здалёку, і пачалі баяцца яшчэ больш, чым раней. Так выйшла, што першы з тыграў навучыў безвалосага забіваць. А вы самі ведаеце, колькі шкоды гэта прынесла ўсім нам. Забіваць і пятлёй, і прыхаванай пасткай, і куслівай мухай, якая вылятае з белага дыму, Хатхі гаварыў пра кулю, і чырвонай кветкай, якая выганяе нас з лесу. І ўсё ж адну ноч у годзе безвалосы баіцца тыгра, як абяцаў Тха. І тыгр нічога не зрабіў, каб прагнаць яго страх. Дзе не знойдзе ён безвалосага, там і забівае, памятаючы, як зняславілі першага з тыграў. І цяпер страх гуляе па джунглях удзень і ўночы. Уздыхнулі алені, думаючы, як важна ўсё гэта для іх. І толькі калі адзін вялікі страх пагражае ўсім, як цяпер, мы ў джунглях забываемся на свае дробныя страхі і сыходзімся ў адно месца цяпер. Чалавек толькі адну ноч баіцца тыгра? Спытаў Мауглі. Толькі адну ноч, адказаў Хатхі. Але ж усе ў джунглях ведаюць, што Шэр-хан забівае чалавека двойчы і тройчы ў месяц. Гэта так, але тады ён кідаецца на яго ззаду і, нападаючы, адварочвае галаву таму, што баіцца. Калі чалавек паглядзіць на тыгра, ён уцячэ, а ў сваю ноч ён заходзіць у вёску не хаваючыся. Ён ідзе паміж дамамі, прасоўвае галаву ў дзверы, а людзі падаюць перад ім на калені, і тады ён забівае. Адзін раз у тую ноч. Сказаў Мауглі сам сабе і перавярнуўся ў вадзе з боку на бок. Цяпер я разумею, чаму Шэр-хан папрасіў мяне зірнуць на яго. Яму гэта не памагло, ён не мог глядзець мне ў вочы, а я, вядома, не ўпаў перад ім на калені. Але ж я не чалавек, я належу да вольнага народа. Глуха прабурчала Багіра. А тыгр ведае сваю ноч? Не ведае. Пакуль месячны шакал не выйдзе з начнога туману. Часам гэтая ноч бывае ўлетку, у сухую пару, а іншы раз зімой, калі ідуць дажджы. Калі б не першы з тыграў, гэтага б не здарылася, і ніхто з нас не ведаў бы страху. Алені сумна ўздыхнулі, а Багіра каварна усміхнулася. Людзі ведаюць гэтую казку? Спытала яна. Ніхто яе не ведае. Апрача тыграў і нас, сланоў, дзяцей Тха. Цяпер і вы, тыя, што на берагах, чулі яе, і больш мне няма чаго сказаць вам. Хатхі акунуў хобат у ваду ў знак таго, што не жадае больш размаўляць. Але чаму ж? Чаму? Спытаў Мауглі, звяртаючыся да Балу. Чаму першы з тыграў перастаў есці траву, плады і лісце? Ён жа толькі зламаў карак быку. Ён не жор яго,
Што ж прымусіла яго пакаштаваць свежай крыві? Дрэвы і ліяны заклеймавалі тыгра, маленькі брат. І ён зрабіўся паласаты, якім мы бачым яго цяпер. Ніколі больш не будзе ён есці пладоў, і з таго самага дня ён помсціць аленям, буйвалам і іншым траваедам, сказаў Балу. Дык ты таксама ведаеш гэтую казку, праўда? А чаму я ніколі яе не чуў? Таму што джунглі паўнюткі гэтых казак. Варта толькі пачаць, і ім канца не будзе. Пусці маё вуха, маленькі брат. Як страх прыйшоў у джунглі. Закон джунгляў, які куды старэйшы за ўсе іншыя законы на зямлі, прадбачыў амаль усе выпадковасці, якія могуць выпасці на долю народа джунгляў. І цяпер у гэтым законе ёсць усё, што маглі даць час і звычай. Калі вы чыталі папярэднія апавяданні пра Маўглі, дык памятаеце, што ён правёў большую частку свайго жыцця ў сіянійскай воўчай чарадзе і навучаўся закону ў бурага мядзведзя Балу. Гэта Балу сказаў хлопчыку, калі таму надакучала выконваць яго загады, што закон падобны на ўчэпістую ліяну. Ён хапае кожнага, і нікому ад яго не ўцячы. Калі ты пражывеш з маё, маленькі брат, дык пабачыш, што ўсе джунглі падначальваюцца аднаму закону, і гэта будзе не дужа прыемна бачыць, сказаў Балу. Яго словы ўвайшлі ў адно вуха Маўглі і выйшлі праз другое. Хлопчык, у якога ўсё жыццё ідзе на яду і сон, не будзе асабліва непакоіцца, пакуль бяда не падыдзе да яго ўпрытык. Але настаў год, калі словы Балу пацвердзіліся, і Маўглі ўбачыў, што ўсе джунглі падпарадкуюцца аднаму закону. Гэта пачалося пасля таго, як зімовых дажджоў не выпала амаль зусім, і дзікабраз Сахі, сустрэўшы Маўглі ў бамбукавым зарасніку, расказаў яму, што дзікі ямс падсыхае. А ўсе ж ведаюць, што Сахі пераборлівы да смешнага і есць толькі самае смачнае і самае спелае. Маўглі засмяяўся і сказаў: Які мне клопат! Цяпер амаль ніякага. Суха і няветліва адказаў Сахі, пабразгваючы іголкамі. А там будзе відаць. Ці можна яшчэ даваць нырца ў глыбокай яме пад пчаліны скалой, маленькі брат? Не! Дурная вада ўся кудысьці сышла, а я не хачу раскалоць сабе галаву. Сказаў Маўглі, які быў упэўнены, што ведае не менш, чым 5 дзікабразаў разам узятыя. Тым горш для цябе. У маленькую расколіну магло б увайсці хоць трошкі розуму. Сахі хуценька адхіліўся, каб Маўглі не скубнуў яго за шчацінкі на носе. Калі Маўглі перадаў Балу словы Сахі, мядзведзь на хвіліну задумаўся і прабурчаў. Калі б я быў адзін, я змяніў бы месца палявання, перш чым астатнія пра гэта здагадаюцца. Ды толькі паляванне сярод чужых заўсёды канчаецца бойкай, хаця б яны не ўчынілі чаго-небудзь кепскага дзіцяняці. Пачакаем, паглядзім, як будзе цвісці махуа. Гэтай вясной дрэва махуа, плады якога любіў Балу, так і не зацвіло.
Сметанковага колеру васковыя пялёсткі былі спалены спякотай, перш чым паспелі распусціцца, і ўсяго некалькі бутонаў, ад якіх нядобра пахла, упала на зямлю, калі мядзведзь стаў на заднія лапы і страсянуў дрэва. Потым паступова невыказная спякота прабралася ў самае сэрца джунгляў, і яны пажоўклі, пабурэлі і нарэшце пачарнелі. Зялёны зараснік на схілаў яроў выгараў, памярцвеў і скруціўся, нібы кавалкі чорнага дроту. Патаемныя азёры высахлі да дна, пакрыліся скарынкай, і нават самыя лёгкія сляды на іх берагах захоўваліся доўга, быццам вылітыя з чыгуну. Сакавітыя сцяблінкі плюшчу, што абівалі дрэва, упалі да іх камлёў і завялі. Бамбук засох і трывожна шамацеў на спякотным ветры. Мох сышоў са скал у глыбіні джунгляў, і яны зрабіліся гэткія ж голыя і гарачыя, як сінія валуны ў рэчышчы патоку. Птушкі і малпы, разумеючы, што ім пагражае бяда, перабраліся на поўнач у самым пачатку года, а алені і дзікі забіраліся далёка ў засохлыя на корані палеткі вакол вёсак і нярэдка паміралі на вачах у людзей, якія занадта аслабелі, каб збіваць іх. Каршун-чыль застаўся ў джунглях і растлусцеў, бо падлы было вельмі многа. Кожны вечар ён паўтараў звярам, якія ўжо не мелі сілы сысці на новыя мясціны, што сонца забіла джунглі на 3 дні лёту ва ўсе бакі. Маўглі, які дагэтуль не ведаў сапраўднага голаду, узяўся за стары мёд 3гадовай даўнасці. Ён выграбаў запусцелых вуллёў сярод скал мёд, чорны, як ягады цёрну, і пакрыты налётам застылага цукру. А яшчэ ён даставаў лічынкі, што пазабіраліся глыбока пад кару дрэў, і выкрадаў у восаў іхнюю дзятву. Ад дзічыны ў джунглях засталіся скура ды косці, і багіра забівала тройчы на ноч і ўсё не магла наесціся ў волю. Але горш за ўсё было тое, што не хапала вады, бо народ джунгляў п'е хоць і рэдка, але ўдосталь. А спякота ўсё трымалася і трымалася, і выпіла ўсю вільгаць. І ўрэшце рэшт з усіх рэк, рэчак і ручаёў заставалася толькі галоўнае рэчышча Вайнгангі, па якім бруіўся тоненькі ручаёк вады паміж мёртвымі берагамі. І калі дзікі слон хаткі, які жыве 100 гадоў і нават больш, убачыў доўгі сіні каменны хрыбет, што высунуўся з-пад вады пасярэдзіне патоку, ён пазнаў скалу міру. І тут жа ўзняў хобат і затрубіў, абвяшчаючы вадзяное перамір'е. Як 50 гадоў назад абвясціў гэтае перамір'е яго бацька, алені, дзікі і буйвалы хрыпла падхапілі яго заклік, а каршун-чыль, лятаючы над зямлёй вялікімі кругамі, свістам і крыкам паведамляў джунглям пра перамір'е. Паводле закону джунгляў, забойства каля вадапою караецца смерцю, калі перамір'е ўжо аб'яўлена. Гэта таму, што напіцца вады важней, чым пад'есці. Кожны звер у джунглях як-небудзь пераб'ецца, калі мала дзічыны, але вада ёсць вада. І калі засталася ўсяго адна крыніца, любое паляванне спыняецца, пакуль народ джунгляў ходзіць да яе на вадапой. У добрыя часы, калі вады было шмат, звярам, што хадзілі на вадапой да Вайнгангі або ў іншае месца, пагражала смерць, і гэтая небяспека павялічвала асалоду начнога жыцця. Спусціцца да ракі так спрытна, каб не зашамацеў ні адзін лісцік, хадзіць па калена ў грукатлівай вадзе парогаў, якія заглушае любы шум, піць, азіраючыся цераз плячо, са страхам напружваючы ўсе мускулы для першага адчайнага скачка, а потым пакачацца па пясчаным беразе і вярнуцца з мокрай пысай поўным жыватом да зачараванага тваёй смеласцю статка, усё гэта з захапленнем рабілі маладыя алені з бліскучымі і гладкімі рожкамі якраз таму, што ў любую хвіліну Багіра або Шархан маглі кінуцца на іх і схапіць.
Але цяпер гэтая гульня ў жыццё і смерць была скончана. І народ джунгляў падыходзіў галодны і змучаны да абмялелай ракі. Тыгр і мядзведзь разам з аленямі, буйваламі і дзікамі піў забруджаную ваду і доўга стаяў над ракой, не маючы сілы крануцца з месца. Алені і дзікі дарэмна шукалі цэлымі днямі чаго-небудзь лепшага за сухую кару і за вялае лісце. Буйвалы не знаходзілі больш ні прахалоды ў мулістых затоках, ні зялёнай руні на палетках. Змеі пакінулі джунглі і прыпаўзлі да ракі, спадзяючыся злавіць цудам уцалелую жабу. Яны абвіваліся вакол мокрых камянёў і нават не варушыліся, калі дзікая свіння ў пошуках каранёў закранала іх лычом. Рачных чарапах даўным-даўно пералавіла Багіра, самая спрытная сярод звяроў паляўнічых, а рыба пахавалася глыбока ў мул, які ад гарачыні парасколваўся зверху. Адна толькі скала міру доўгай змяёй выступала над мелямі, і вялыя хвалі ледзь чутна шыпелі, дакранаючыся да яе гарачых бакоў. Сюды вось і прыходзіў Маўглі кожны вечар, шукаючы халадку і кампаніі. Самыя галодныя з яго ворагаў цяпер наўрад ці паквапіліся б на хлопчыка. Маючы гладкую безвалосую скуру, ён здаваўся яшчэ больш худым і вартым жалю, чым яго таварышы. Валасы ў яго выгаралі на сонцы, як пянька. Рэбры тырчалі нібы пруткі на плеценым кашы, высахлыя ногі і рукі нагадвалі вузлаватыя сцябліны травы. Поўзаючы на карачках, ён намуляў сабе гузакі на каленях і локцях. Затое вочы пазіралі з-пад зблытаных валасоў спакойна і ясна, бо Багіра, яго сябра і дарадца, ў гэты цяжкі час загадала яму рухацца спакойна, на паляванні не спяшацца і ніколі, ні ў якім разе не злаваць. Часіны зараз кепскія, сказала чорная пантэра аднойчы гарачым, як распаленая печ вечарам. Але яны мінуць, калі мы здолеем пратрымацца да канца. Ці поўны твой страўнік, дзіцяня? У страўніку ў мяне не пуста, але карысці з гэтага мала. Як думаеш, Багіра, дажджы зусім забыліся пра нас і ніколі не вернуцца? Не думаю. Мы яшчэ пабачым махуа ў кветені і алянят растлусцелых на маладой траўцы. Хадзем на скалу міру, паслухаем навіны. Садзіся мне на спіну, маленькі брат. Цяпер не час насіць цяжары. Я яшчэ магу трымацца на нагах, хоць, праўда, мы з табой не падобныя да тлустых валоў. Багіра скоса паглядзела на свой ускудлачаны запылены бок і прабурчала. Учора ўночы я забіла вала ў ярме. Я так аслабела, што не асмелілася б накінуцца на яго, калі б ён быў на волі. Вау. Маўглі засмяяўся. Так, мы цяпер смелыя паляўнічыя. У мяне хапае 2 лавіць і есці лічынкі. І яны ўдваіх з Багірай спусціліся па сухім і хрусткім хмызняку на бераг ракі да карункавых водмеляў, якія разбягаліся на ўсе бакі. Гэтая вада не пражыве доўга, сказаў Балу, падыходзячы да іх. Зірніце на той бераг. На роўнай нізіне далёкага берага калючая трава джунгляў засохла на корані і стаяла мёртвая. Пратаптаныя аленямі і дзікамі сцежкі да ракі спаласавалі рыжую нізіну пыльнымі цяснінамі ў высокай траве. І хоць было яшчэ рана, усе сцежкі былі запоўнены звяр'ём, што спяшалася да вады. Чуваць было, як лані і іх дзіцяняты кашляюць ад пылу, дробнага, як табака. Вышэй па рацэ каля ціхай затокі, што агінала скалу міру, захавальніцу вадзянога перамір'я стаяў дзікі слон Хатхі са сваімі сынамі. Худыя і шэрыя ў святле месяца яны пагойдваліся ўзад і ўперад, пагойдваліся не перастаючы. Крыху ніжэй стаялі радамі алені, яшчэ ніжэй дзікі і дзікія буйвалы, а на тым беразе, дзе высокія дрэвы падыходзілі да самай вады, было месца, адведзенае для драпежнікаў, тыграў, ваўкоў, пантэраў, мядзведзяў і ўсіх іншых.
Праўда, што мы падпарадкоўваемся аднаму закону. Сказала Багіра, заходзячы ў ваду і скоса пазіраючы на рады брынклівых рагоў і насцярожаных вачэй там, дзе штурхаліся каля вады алені і дзікі. Добрага палявання ўсім, хто са мной адной крыві. Дадала яна, кладучыся і выцягваючыся на ўвесь рост. Яна выставіла адзін бок з вады і шапнула скрозь зубы. А каб не гэты закон, можна было б наладзіць вельмі добрае паляванне. Чуйныя вушы аленяў пачулі апошнія словы, і па радах прабег спалоханы шэпт. Перамирье. Не забывайтеся про перамирье. Перамирье. Цішэй. Прабурчаў дзікі слон Хатхі. Перамір'е працягваецца, Багіра. Не час цяпер гаварыць пра паляванне. Каму гэта лепей ведаць, як не мне. Адказала Багіра, водзячы жоўтымі вачамі ўверх па рацэ. Я цяпер ем чарапах, лаўлю жаб, мгая. Добра было б мне навучыцца жаваць галінкі. Нам бы таксама вельмі гэтага хацелася, вельмі. Прабляяла маладзенькая аленяня, якое нарадзілася толькі гэтай восенню і не ўхваляла старых парадкаў. Як ні кепска было народу джунгляў, але нават слон Хатхі міжвольна усміхнуўся, а Маўглі, які ляжаў у цёплай вадзе, апіраючыся на локці, гучна зарагатаў і замалаціў нагамі. Добра сказана, маленькія рожкі. Прабуркатала Багіра. Калі перамір'е скончыцца, гэта будзе залічана на тваю карысць. І яна пільна паглядзела ў цемень, каб пазнаць аленяня пры сустрэчы. Паступова гамонка пайшла па ўсім вадапоі ўверх і ўніз па рацэ. Чуваць было, як пялёгкаліся і чмыхалі свінні, прасілі паціснуцца, як крыкалі буйвалы, перагаворваючыся паміж сабой на пясчаных водмелях, як алені расказвалі адзін аднаму жаласлівыя гісторыі пра тое, што зусім збіліся з ног у пошуках харчу. Час ад часу яны пыталіся пра што-небудзь у драпежнікаў, што стаялі на тым беразе, але навіны былі кепскія, і гарачы вецер джунгляў шумам праносіўся паміж скаламі і дрэвамі, засыпаў ваду пылам і галінкамі. І людзі таксама паміраюць за плугам, сказаў малады алень. Ад захаду да цемры я бачыў трох. Яны ляжалі і не рухаліся. І іх буйвалы побач з імі. Хутка і мы таксама ляжам і не ўстанем больш. Рака памялела з учарашняй ночы, сказаў Балу. О, Хатхі, ці даводзілася табе бачыць засуху, падобную на гэту? Яна мінецца, адказаў Хаткі, паліваючы вадою з хобата спіну і бакі. У нас тут ёсць адзін, які не вытрымае доўга, сказаў Балу і паглядзеў на хлопчыка, якога вельмі любіў. Я? З абурэннем усклікнуў Маўглі і сеў у вадзе. У мяне няма доўгай поўсці, што прыкрывае косці, але калі б злупіць з цябе шкуру, Балу! Хатхі ажно ўвесь закалаціўся ад смеху, а Балу строга сказаў. Дзіцяня, гэтак не можна гаварыць настаўніку закону. Мяне яшчэ ніхто не бачыў без шкуры. Ды не, я не хацеў сказаць нічога крыўднага, Балу. Толькі тое, што ты падобны да какосавага арэху ў шалупінні, а я на той самы арэх без шалупіння. А калі гэтае тваё бурае шалупінне... Маўглі сядзеў, скрыжаваўшы ногі, і тлумачыў, што ён хацеў сказаць, як звычайна засунуўшы палец у рот. Але тут Багіра працягнула мяккую лапу і перакуліла яго ў ваду. Яшчэ чаго не хапала, сказала чорная пантэра, калі хлопчык падняўся, пырхаючы ад вады. То з Балу трэба злупіць шкуру, то Балу падобны да какосавага арэху. Глядзі, каб ён не зрабіў тое, што робяць какосавыя арэхі. А што? Спытаў Маўглі, забыўшы гэты адзін з самых старых жартаў у джунглях. Каб не разбіў табе галаву. Спакойна адказала Багіра і зноў перакуліла хлопчыка ў ваду. Нядобра смяяцца са свайго настаўніка, сказаў мядзведзь пасля таго, як Маўглі акунуўся трэці раз. Нядобра. А чаго ж вы хочаце?
Гэты безвалосы бегае па лесе і насміхаецца, як малпа. З таго, хто быў калісьці добрым паляўнічым, ды яшчэ дзеля пацехі, тузае за вусы. Гэта, чыкільгаючы, спускаўся да ракі Шэр-хан, кульгавы тыгр. Ён пачакаў крыху, цешачыся з перапуду, што ўзняўся сярод аленяў на тым беразе, пасля нагнуў да вады вусатую квадратную галаву і пачаў хляптаць. Пры гэтым ён бурчаў: «Джунглі цяпер логава для голых шчанюкоў. Зірні на мяне, чалавечае дзіцяня». Маўглі зірнуў на яго больш дакладна, паглядзеў прама ў вочы і вельмі смела, і праз хвіліну Шэр-хан неспакойна адвярнуўся. «Маўглі тое, Маўглі гэта!» Прабурчаў ён і зноў пачаў хляптаць ваду. «Ён не чалавек і не воўк, а то спалохаўся б. Праз год мне давядзецца прасіць у яго дазволу напіцца». Магчыма, і так, сказала Багіра, пільна пазіраючы тыгру ў вочы. Магчыма, і так. Шэр-хан, што гэта за новае паскудства ты прынёс сюды? Кульгавы тыгр апусціў у ваду падбародак і шчокі, і цёмныя масленыя палосы паплылі ўніз па рацэ. «Гадзіну назад я забіў чалавека», нахабна адказаў Шэр-хан. Ён не пераставаў хляптаць ваду і ўсё вуркатаў і бурчаў сабе пад нос. Шэрагі звяроў уздрыгнулі і захісталіся, над імі праляцеў шэпт, які перайшоў у крык. Ён забіў чалавека! Забіў чалавека! Забіў чалавека! І ўсе паглядзелі на дзікага слана Хатхі, але той, здавалася, нічога не чуў. Хатхі ніколі не спяшаецца, таму ён і жыве гэтак доўга. У такую часіну забіваць чалавека? Хіба няма іншай дзічыны ў джунглях? З пагардай сказала Багіра, выходзячы з апаганенай вады і па-кашэчаму атрасаючы адну лапу за другой. «Я забіў яго не для яды, а таму, што мне так захацелася». Зноў пачуліся спалоханыя нараканні, і пільныя белыя вочкі Хатхі сурова паглядзелі ў бок Шэр-хана. «Таму, што мне так хацелася», працягла паўтарыў Шэр-хан. «А цяпер я прыйшоў сюды, каб прагнаць смагу і ачысціцца. Хто мне забароніць?» Спіна Багіры выгнулася, як бамбук на моцным ветры, але Хатхі спакойна падняў свой хобат. «Ты забіў таму, што табе так хацелася?» А калі Хатхі пра што-небудзь пытаецца, лепей адказваць. «Менавіта! Гэта было маё права і мая ноч. Ты гэта ведаеш, о Хатхі?» адказаў Шэр-хан амаль ветліва. «Так, я ведаю», адказаў Хатхі і, крыху памаўчаўшы, спытаў. «Ты напіўся удосталь?» «На гэтую ноч напіўся». «Тады ідзі адсюль. Рака для таго, каб піць, а не для таго, каб паганіць яе. Ніхто, апрача кульгавага тыгра, не выхваляўся б сваім правам у такую часіну. У такую часіну, калі ўсе мы пакутуем разам, і чалавек, і народ джунгляў. Чысты ці нячысты, ідзі ў сваю бярлогу, Шэр-хан».
Апошнія словы прагучалі, як сярэбраныя трубы, і тры сыны Хатхі гайдануліся ўперад на паўкроку, хоць у гэтым не было патрэбы. Шэрхан кратком падаўся прэч, не асмельваючыся нават бурчаць, бо ён ведаў тое, што вядома ўсім. Калі дойдзе да сутычкі, дык гаспадар джунгляў Хатхі. Што гэта за права, пра якое гаварыў Шэрхан? Шапнуў Маўглі на вуха Багіры. Забіваць чалавека заўсёды ганьба. Так сказана ў законе. А як жа гэта Хатхі гаворыць? Спытаю яго сам. Я не ведаю, маленькі брат. Ёсць такое права ці няма, я правучыла б як след кульгавага мясніка, калі б не Хатхі. Прыйсці да скалы міру, толькі што забіўшы чалавека, ды яшчэ хваліцца гэтым. Выхадка, якой можа ганарыцца толькі шакал. Апрача таго, ён сапсаваў добрую ваду. Маўглі памаўчаў з хвіліну, набіраючыся смеласці, бо ўсе ў джунглях пабойваліся звяртацца непасрэдна да Хатхі, потым крыкнуў: Што гэта за права ў Шэрхана, о Хатхі! Абодва берагі падхапілі яго словы, бо народ джунгляў вельмі цікаўны, а на вачах ва ўсіх адбылося нешта такое, чаго не разумеў ніхто, апрача Балу, які зрабіў дужа глыбакадумны выгляд. Гэта старая гісторыя, Сказаў Хатхі. яна куды старэйшая за джунглі. Памаўчыце там на берагах, і я раскажу яе вам. Мінулі хвіліна ці дзве, пакуль буйвалы і дзікі штурхалі і адпіхвалі адзін аднаго. Потым важакі статкаў паўтарылі адзін за другім. Мы чакаем. І Хатхі зрабіў крок уперад і стаў па калені ў вадзе пасярод затокі каля скалы міру. Нягледзячы на худзізну, маршчыны і жоўтыя біўні, адразу было відаць, што менавіта ён гаспадар джунгляў. Вы ведаеце, дзеці мае, Пачаў ён. што больш за ўсё на свеце вы баіцеся чалавека? У знак згоды ўсе загаманілі. Гэта цябе датычыцца, маленькі брат. Сказала Багіра Маўглі. Мяне? Я паляўнічы вольнага народа і належу да чарады. Што мне да чалавека? А ці ведаеце вы, чаму вы баіцеся чалавека? Гаварыў далей Хатхі. Вось чаму. На пачатку джунгляў, гэтак даўно, што ніхто не памятае, калі гэта было, усе мы пасвіліся разам і не баяліся адно аднаго. У тыя часы не было засух, лісце, кветкі і плады вырасталі на дрэвах адначасова, і мы харчаваліся толькі лісцем, кветкамі і пладамі, ды карою і травою. Як я рада, што не нарадзілася ў тыя часы. Сказала Багіра. Кара добрая толькі для таго, каб вастрыць аб яе кіпцюры. А ўладаром джунгляў быў Тха, першы са сланоў. Сваім хобатам ён выцягнуў джунглі з глыбіні вод, і там, дзе ён правёў па зямлі сваімі біўнямі, пабеглі рэкі. І там, дзе ён тупнуў нагою, наліліся вадою азёры. А калі ён затрубіў у хобат, вось гэтак нарадзіліся дрэвы. Вось так Тха стварыў джунглі, і вось так расказвалі мне гэтую гісторыю. Яна не зрабілася карацейшай ад пераказу. Шапнула Багіра, а Маўглі засмяяўся, затульваючы рот далонню. У тыя часы не было ні маісу, ні дыняў, ні перцу, ні цукровага трыснягу, ні маленькіх хацін, якія кожны з вас бачыў. І народы джунгляў жылі ў лясах дружна, як адзін народ, і нічога не ведалі пра чалавека. Але хутка звяры пачалі сварыцца за харч, хоць пашаў хапала на ўсіх. Яны разгультаіліся. Кожнаму хацелася пасвіцца там, дзе ён адпачываў. Як і бывае часам і ў нас, калі вясновыя дажджы пройдуць дружна. У Тха, першага са сланоў, было шмат работы.
Ён ствараў новыя джунглі і пракладваў рэчышчы рэк. Ён не мог паспець усюды, і таму зрабіў першага з тыграў уладаром і суддзёй над джунглямі. І народ джунгляў прыходзіў да яго са сваімі спрэчкамі. У тыя часы першы з тыграў еў траву і плады разам з усімі. Ён быў ростам з мяне і вельмі прыгожы, увесь жоўты, як кветкі жоўтай ліяны. У тыя добрыя старыя часы, калі джунглі толькі што нарадзіліся, на шкуры тыгра яшчэ не было ні палосаў, ні плямаў. Увесь народ джунгляў прыходзіў да яго без страху. Слова яго было законам для ўсіх. Не забывайцеся, што ўсе мы былі тады адзін народ. І ўсё ж неяк раз уночы паміж двума быкамі выйшла спрэчка за пашу. Такая спрэчка, якія вы цяпер вырашаеце з дапамогай рагоў і пярэдніх капытоў. Кажуць, што калі абодва быкі прыйшлі скардзіцца да першага з тыграў, які ляжаў сярод кветак, адзін з іх штурхнуў яго рагамі, і першы з тыграў, забыўшы пра тое, што ён уладар і суддзя над джунглямі, кінуўся на гэтага быка і зламаў яму карак. Да тае ночы ніхто сярод нас не паміраў, і першы з тыграў, убачыўшы, што ён нарабіў, і ашалеўшы ад паху крыві, уцёк у балоты на поўнач. Мы, народ джунгляў, засталіся без суддзі і пачалі сварыцца і біцца паміж сабою. Тха пачуў шум і прыйшоў да нас. І адны з нас гаварылі адно, а другія другое. Але ён убачыў мёртвага быка сярод кветак і запытаў у нас, хто яго забіў. А мы не маглі яму сказаць, бо страцілі розум ад паху крыві, як трацім яго і цяпер. Мы кідаліся і кружыліся па джунглях, скакалі, крычалі і маталі галовамі, і Тха загадаў ніжнім галінам дрэў і паўзучым ліянам джунгляў пазначыць забойцу, каб першы са сланоў мог пазнаць яго. І Тха спытаў, хто хоча быць валадаром джунгляў? Выскачыла шэрая малпа, што жыве на галінах, і крыкнула, «Я хачу быць валадаркай джунгляў!» Тха усміхнуўся і адказаў, «Няхай будзе так!» І разгневаны пайшоў прэч. Дзеці, вы ведаеце шэрую малпу. Тады яна была гэтакая ж, як і цяпер. Спачатку яна зрабіла разумны твар, але праз хвіліну пачала чухацца і скакаць угору і ўніз. І калі Тха вярнуўся, ён убачыў, што шэрая малпа вісіць на дрэве галавой уніз і перадражнівае ўсіх, хто стаіць пад дрэвам, і яны таксама яе дражняць. І гэтак вось у джунглях не стала болей закону, адна толькі недарэчная балбатня і словы без сэнсу. Тады Тха паклікаў нас усіх і сказаў, «Першы ваш валадар прынёс у джунглі смерць, другі – ганьбу. Цяпер пара даць вам закон, і такі закон, які вы не асмельваліся б парушаць. Цяпер вы спазнаеце страх, і, убачыўшы яго, зразумееце, што ён валадар над вамі, а ўсё астатняе прыйдзе само сабою». Тады мы, народ джунгляў, спыталі, што такое страх?
І Тха адказаў: «Шукайце і знойдзеце». І мы выхадзілі ўсе джунглі ўздоўж і ўпоперак у пошуках страху. І неўзабаве буйвалы адгукнуўся са сваёй пясчанай водмелі Меса важак буйвалаў. Так, Меса, гэта былі буйвалы. Яны прынеслі вестку, што ў адной пячоры ў джунглях сядзіць страх, што ён безвалосы і ходзіць на задніх лапах. Тады ўсе мы пайшлі з астаткам буйвалаў да гэтай пячоры, і страх стаяў там каля ўвахода. Так, ён быў безвалосы, як расказвалі буйвалы, і хадзіў на задніх лапах. Убачыўшы нас, ён крыкнуў, і яго голас пасяліў у нас той страх, які мы ведаем цяпер. І мы рынуліся прэч, топчучы і наносячы раны адзін аднаму. У тую ноч народ джунгляў не лёг адпачываць увесь разам, як было ў нас заведзена, а кожнае племя легла асобна. Дзікі з дзікамі і алені з аленямі, рогі з рагамі і капыты з капытамі. Свае палеглі са сваімі і дрыжалі ад страху ўсю ноч. Толькі першага з тыграў не было з намі. Ён усё яшчэ хаваўся ў балотах на поўначы, і калі да яго дайшла вестка пра тое, каго мы бачылі ў пячоры, ён сказаў: «Я пайду да яго і зламлю яму карак». І ён бег усю ноч, пакуль не дабраўся да пячоры. Але дрэвы і ліяны на яго дарозе памяталі загад Тха, нізка апускалі свае галіны і мецілі яго на бягу, праводзілі пальцамі па яго спіне, баках, ілбе і падбародку. І дзе б не дакраналіся да яго ліяны, заставалася метка або паласа на яго жоўтай шкуры. І гэтыя палосы яго дзеці носяць да нашых дзён. Калі ён падышоў да пячоры, безвалосы страх выставіў руку і назваў яго «паласаты, што прыходзіць уночы». І першы з тыграў спалохаўся безвалосага і, выючы, уцёк назад на балоты. Тут Мауглі ціхенька засмяяўся, апусціўшы падбародак у ваду. Ён выў так моцна, што Тха пачуў яго і спытаў: «Чаго ты?» І першы з тыграў узняў морду да толькі што створанага неба, якое цяпер такое старое, і сказаў: «Вярні мне маю ўладу, о Тха! Мяне зганьбілі перад усімі джунглямі. Я ўцёк ад безвалосага, а ён назваў мяне ганебным іменем». «А чаму?» – спытаў Тха. «Таму, што я запэцкаўся ў балотнай гразі», – адказаў першы з тыграў. «Дык паплавай і пакачайся па мокрай траве, і калі гэта гразь, яна, вядома, сыдзе», – сказаў Тха. І першы з тыграў плаваў, і качаўся па траве, так што джунглі закруціліся ў яго перад вачамі, але ніводная плямка не сышла з яго шкуры. І Тха засмяяўся, пазіраючы на яго. Тады першы з тыграў спытаў: «Што ж я зрабіў, і чаму гэта здарылася са мною?» Тха адказаў: «Ты забіў быка і ўпусціў смерць у джунглі, а разам са смерцю прыйшоў страх. І таму народы джунгляў цяпер баяцца адзін аднаго, як ты баішся безвалосага». Першы з тыграў сказаў:
яны не пабаяцца мяне, бо я даўно іх ведаю. Пайдзі і паглядзі, адказаў Тха. Тады першы з тыграў пачаў бегаць узад і ўперад па джунглях і гучна клікаць аленяў, дзікоў, дзікабразаў і ўсе народы джунгляў. І ўсе яны ўцяклі ад тыгра, які быў раней іхнім суддзёй, таму што баяліся яго цяпер. Тады першы з тыграў вярнуўся да Тха. Гордасць яго была зламана, і, стукнуўшыся галавой аб зямлю, ён пачаў грэбці яе ўсімі 4 лапамі і завыў. «Успомні, што я калісьці быў валадаром джунгляў! Не забудься пра мяне, о Тха! Няхай мае дзеці памятаюць, што калісьці я не ведаў ні ганьбы, ні страху!» І Тха сказаў: «Гэта я зраблю, бо мы ўдвух з табою бачылі, як ствараліся джунглі. Адна ноч у годзе будзе для цябе і для тваіх дзяцей такая ж, як і была раней, пакуль ты не забіў быка. Калі ты сустрэнеш безвалосага ў гэтую адзіную ноч, а завуць яго чалавек, ты не спалохаешся яго. Затое ён будзе баяцца цябе і тваіх дзяцей, быццам вы суддзі джунгляў і гаспадары ўсяго, што ў іх ёсць. Будзь літасцівы да яго ў гэтую ноч страху, бо цяпер ты ведаеш, што такое страх». І тады першы з тыграў адказаў: «Добра, я задаволены». Але пасля гэтага, падышоўшы да ракі, каб напіцца, ён убачыў палосы на сваіх баках, успомніў імя, якое даў яму безвалосы, і яго ахапіла лютасць. Цэлы год ён пражыў сярод балотаў, чакаючы, калі Тха выканае сваё абяцанне. І ў адну ноч, калі месячны шакал, вечарніца, узышоў над джунглямі, тыгр адчуў, што надышла яго ноч, і пайшоў да той пячоры, дзе жыў безвалосы. І ўсё адбылося так, як абяцаў першы са сланоў. Безвалосы упаў на калені перад ім і распасцёрся на зямлі, а першы з тыграў кінуўся на яго і зламаў яму хрыбет, думаючы, што ў джунглях больш няма безвалосых і што ён забіў страх. І тады, абнюхаўшы сваю здабычу, ён пачуў, што Тха ідзе з лясоў поўначы, і неўзабаве пачуўся голас першага са сланоў, той самы голас, які мы чуем зараз. Гром пракаціўся па высахлых і паколатых ад спякоты ўзгорках, але не прынёс з сабою дажджу. Толькі зарніцы бліснулі за далёкімі гарамі, і Хатхі загаварыў зноў. Вось гэты голас ён і пачуў, і голас сказаў яму: «Гэта і ёсць твая літасць». Першы з тыграў аблізнуўся і адказаў: «Што за бяда? Я забіў страх». І Тха сказаў: «О, сляпы і неразумны, ты развязаў ногі смерці, і яна будзе хадзіць за табою па пятах, пакуль ты не памрэш. Ты навучыў чалавека забіваць». Першы з тыграў наступіў на сваю здабычу і сказаў: «Ён цяпер гэтакі ж, як той бык. Страху больш няма, і я па-ранейшаму буду судзіць народы джунгляў». Але Тха сказаў: «Ніколі больш не прыйдуць да цябе народы джунгляў. Ніколі не перакрыжуюцца іхнія дарогі з тваімі. Ніколі не будуць яны спаць побач з табою, не хадзіць за табою, не пасвіцца каля тваёй бярлогі. Толькі страх будзе хадзіць за табою па пятах,
І калі яму ўздумаецца біць цябе зброяй, якой ты не ўбачыш. Ён зробіць так, што зямля праваліцца ў цябе пад нагамі, і ліяна зашмаргнецца на тваёй шыі, і ствалы дрэў паўстануць вакол цябе так высока, што ты не здолееш цераз іх пераскочыць. А напаследак ён злупіць з цябе шкуру і накрые ёю сваіх дзіцянят, каб сагрэць іх. Ты не злітаваўся над ім, і ён не будзе мець літасці да цябе. Першы з тыграў быў вельмі смелы, бо яго ноч яшчэ не мінула, і ён сказаў: «Абяцанне тха па-ранейшаму мае сілу? Ён не забярэ ў мяне маёй ночы?» І тха сказаў: «Твая ноч застаецца тваёю, як я абяцаў, але за яе давядзецца заплаціць. Ты навучыў чалавека забіваць, а ён усё пераймае хутка». Першы з тыграў адказаў: «Вось ён, у мяне пад нагою, і хрыбет яго зламаны, няхай ведаюць усе джунглі, што я забіў страх». Але тха засмяяўся і сказаў: «Ты забіў аднаго са шматлікіх, і сам скажаш пра гэта джунглям, бо твая ноч мінула». І вось настаў дзень. З пячоры выйшаў другі безвалосы, і, убачыўшы забітага на сцяжынцы і тыгра, які стаяў над ім, ён узяў кій з вострым канцом. Яны і цяпер кідаюць такую вострую штуку? Сказаў дзікабраз Сахі і шоргатам пачаў спускацца да ракі. Гонды лічаць Сахі самай смачнай ежай. Яны называюць яго хо-ігу. І ён ведае сёе-тое пра каварную сякерку гондаў, якая ляціць цераз прасеку, пабліскваючы нібы страказа. Гэта быў кій з вострым канцом, якія ўтыкаюць у дно лоўчай ямы. Безвалосы кінуў яго, і ён уваткнуўся ў бок першаму з тыграў. Усё адбылося, як сказаў тха. Першы з тыграў, выючы, бегаў па лесе, пакуль не вырваў кій, і ўсе джунглі даведаліся, што безвалосы можа наносіць удар здалёку, і пачалі баяцца яшчэ больш, чым раней. Так выйшла, што першы з тыграў навучыў безвалосага забіваць. А вы самі ведаеце, колькі шкоды гэта прынесла ўсім нам. Забіваць і пятлёй, і прыхаванай пасткай, і куслівай мухай, якая вылятае з белага дыму, Хатхі гаварыў пра кулю, і чырвонай кветкай, якая выганяе нас з лесу. І ўсё ж адну ноч у годзе безвалосы баіцца тыгра, як абяцаў тха. І тыгр нічога не зрабіў, каб прагнаць яго страх. Дзе не знойдзе ён безвалосага, там і забівае, памятаючы, як зняславілі першага з тыграў. І цяпер страх гуляе па джунглях удзень і ўночы. Уздыхнулі алені, думаючы, як важна ўсё гэта для іх. І толькі калі адзін вялікі страх пагражае ўсім, як цяпер, мы ў джунглях забываемся на свае дробныя страхі і сыходзімся ў адно месца цяпер. Чалавек толькі адну ноч баіцца тыгра? Спытаў Маўглі. Толькі адну ноч, адказаў Хатхі. Але ж усе ў джунглях ведаюць, што Шэр-хан забівае чалавека двойчы і тройчы ў месяц. Гэта так, але тады ён кідаецца на яго ззаду і, нападаючы, адварочвае галаву, таму што баіцца. Калі чалавек паглядзіць на тыгра, ён уцячэ, а ў сваю ноч
Ён заходзіць у вёску, не хаваючыся. Ён ідзе паміж дамамі, прасоўвае галаву ў дзверы, а людзі падаюць перад ім на калені, і тады ён забівае. Адзін раз у тую ноч. О, сказаў Маўглі сам сабе і перавярнуўся ў вадзе з боку на бок. цяпер я разумею, чаму Шэрхан папрасіў мяне зірнуць на яго. Яму гэта не памагло, ён не мог глядзець мне ў вочы, а я, вядома, не ўпаў перад ім на калені. Але ж я не чалавек, я належу да вольнага народа. Глуха прабурчала Багіра. А тыгр ведае сваю ноч. Не ведае. Пакуль месячны шакал не выйдзе з начнога туману. Часам гэтая ноч бывае ўлетку, у сухую пару, а іншы раз зімой, калі ідуць дажджы. Калі б не першы з тыграў, гэтага б не здарылася, і ніхто з нас не ведаў бы страху. Алені сумна ўздыхнулі, а Багіра каварна усміхнулася. Людзі ведаюць гэтую казку. Спытала яна. Ніхто яе не ведае. Апрача тыграў і нас, сланоў, дзяцей тха. Цяпер і вы, тыя, што на берагах, чулі яе, і больш мне няма чаго сказаць вам. Хатхі акунуў хобат у ваду ў знак таго, што не жадае больш размаўляць. Але чаму ж? Чаму? Спытаў Маўглі, звяртаючыся да Балу. Чаму першы з тыграў перастаў есці траву, плады і лісце? Ён жа толькі зламаў карак быку. Ён не жор яго. Што ж прымусіла яго пакаштаваць свежай крыві? Дрэвы і ліяны заклеймавалі тыгра, маленькі брат. І ён зрабіўся паласаты, якім мы бачым яго цяпер. Ніколі больш не будзе ён есці пладоў, і з таго самага дня ён помсціць аленям, буйвалам і іншым траваедам, сказаў Балу. Дык ты таксама ведаеш гэтую казку, праўда? А чаму я ніколі яе не чуў? Таму што джунглі паўнюткі гэтых казак. Варта толькі пачаць, і ім канца не будзе. Пусці маё вуха, маленькі брат. Нашэсце джунгляў. Вы, вядома, памятаеце, што Маўглі прыбіў шкуру Шэрхана да скалы Рады і сказаў усім ваўкам, колькі іх засталося ад сіянійскай чарады, што з гэтага часу будзе хадзіць на паляванне ў джунглях адзін, а 4 ваўчанят маці ваўчыхі паабяцалі паляваць разам з ім. Але не так гэта лёгка адразу змяніць сваё жыццё, асабліва ў джунглях. Пасля таго, як чарада разбеглася хто куды, Маўглі перш за ўсё падаўся ў роднае логава і залёг спаць на ўвесь дзень і на ўсю ноч. Прачнуўшыся, ён расказаў бацьку ваўку і маці ваўчысе пра свае прыгоды сярод людзей роўна столькі, колькі яны маглі зразумець. Калі Маўглі пачаў забаўляцца перад імі са сваім паляўнічым нажом так, што ранішняе сонца пералівалася і паблісквала на яго лязе, гэта быў той самы нож, якім ён злупіў шкуру з Шэрхана, ваўкі сказалі, што ён сяму таму навучыўся.
Пасля таго Акелу і шэраму брату давялося расказаць, як яны памагалі Маўглі гнаць буйвалаў па яры, і Балу скараскаўся на пагорак, каб паслухаць іх, а Багіра ажно чухалася ад асалоды пры думцы аб тым, як умела Маўглі ваяваў з тыграм. Сонца даўно ўжо ўзышло, але ніхто і не думаў класціся спаць, а маці ваўчыха час ад часу задзірала галаву ўгору і радасна ўдыхала пах шкуры шархана, які даносіўся ветрам са скалы Рады. Калі б не Акела з шэрым братам, Сказаў пад канец Маўглі, я нічога не змог бы зрабіць. О, маці ваўчыха, каб ты толькі бачыла, як шэрыя буйвалы імчаліся па яры, і як яны ламаліся ў вясковыя вароты, калі чалавечая чарада кідала ў мяне камянямі. Я рада, што не бачыла гэтага. сурова сказала маці ваўчыха. Не магу цярпець, каб маіх ваўчанят ганялі, як шакалаў. Я прымусіла б чалавечую чараду паплаціцца за гэта, але пашкадавала б жанчыну, якая карміла цябе малаком. Так, я пакінула б жыццё толькі ёй адной. Спакойна, спакойна, Ракша. Ляніва сказаў бацька воўк. Наша жабянятка зноў вярнулася да нас і так паразумнела, што родны бацька павінен лізаць яму пяткі. А хіба не ўсё роўна? Адным шрамам на галаве больш ці менш? Дай чалавеку спакой. І Балу з Багірай адгукнуліся, як рэха. Дай чалавеку спакой! Маўглі паклаў галаву на бок маці ваўчыхі, задаволена ўсміхнуўся і сказаў, што і ён таксама не хоча больш ні бачыць, ні чуць ні голасу, ні паху чалавека. А што, калі людзі не дадуць табе спакою, маленькі брат? Сказаў Акела і прыўзняў адно вуха. Нас 5? Сказаў шэры брат, азірнуўся на ўсіх, хто сядзеў побач, і ляснуў зубамі. Мы таксама маглі б прыняць удзел у паляванні. Сказала Багіра, варушачы хвастом і пазіраючы на Балу. Але дзеля чаго нам думаць цяпер пра чалавека, Акела? А вось дзеля чаго? Пасля таго, як шкуру гэтага жоўтага злодзея павесілі на скале Рады, я пайшоў назад да вёскі па нашых слядах, каб заблытаць іх на той выпадак, калі за намі хто-небудзь пагоніцца. Я ступаў у свае сляды, а часам зварочваў у бок і лажыўся. Але калі я заблытаў след так, што і сам не мог бы ў ім разабрацца, прыляцеў кажан Манг і пачаў кружыць нада мною. Ён сказаў: «Вёска чалавечай чарады, адкуль прагналі Маўглі, гудзе як асінае гняздо». Ха, гэта таму, што я кінуў туды вялікі камень. Пасміхаючыся, сказаў Маўглі, які часта забаўляўся тым, што шпурляў спелыя папавы ў асінае гняздо, а пасля кідаўся бягом да бліжэйшай затокі, каб восы чаго добрага яго не дагналі. Я запытаўся ў кажана, што ён бачыў. Ён сказаў, што перад вясковымі варотамі цвіце чырвоная кветка, і людзі сядзяць вакол яе са стрэльбамі. Я кажу нездарма. Я ж ведаю з уласнага досведу. Тут Акела зірнуў на старыя шрамы на сваіх баках. Што людзі носяць стрэльбы не для патехі. Хутка, маленькі брат, чалавек са стрэльбай пойдзе па нашым следзе. Але навошта? Людзі прагналі мяне, што ім яшчэ трэба? Ты чалавек, маленькі брат. Запярэчыў Акела. Не нам, вольным паляўнічым, гаварыць табе, што і навошта робяць твае браты. Ён ледзь паспеў адхапіць лапу, як паляўнічы нож глыбока ўпіўся ў зямлю на тым месцы, дзе яна ляжала. Маўглі кінуў нож так шпарка, што за ім не ўсачыла б вока чалавека, але Акела быў воўк, а нават сабака, якому далёка да дзікага ваўка яго прапрадзеда можа прачнуцца ў час моцнага сну, калі кола калёсаў узлёгку дакранецца да яго і адскочыць у бок, перш чым кола наедзе на яго. Другі раз. Спакойна сказаў Маўглі, засоўваючы нож у ножны. Не гавары пра чалавечую чараду, калі гаворыш з Маўглі. Зуб востры.
сказаў Акела, абнюхваючы ямку, што пакінуў ношу зямлі. Ды толькі жыццё ў чалавечай чарадзе пашкодзіла твайму воку, маленькі брат. Я паспеў бы забіць аленя, пакуль ты замахваўся. Багіра раптам падхапілася, выцягнула шыю ўперад, панюхала паветра і ўся напружылася. Шэры брат тут жа паўтарыў усе яе рухі, павярнуўшыся крыху ўлева, каб улавіць вецер, які дзьмуў справа. Акела ж адскочыў крокаў на 50 у бок ветру, прысеў і таксама ўвесь напружыўся. Мауглі глядзеў на іх з зайздрасцю. Нюх у яго быў такі, які рэдка сустракаецца ў людзей, але гэтаму нюху не хапала той надзвычайнай тонкасці, якая ўласціва кожнаму носу ў джунглях, а за 3 месяцы жыцця ў дымнай вёсцы нюх яго моцна прытупіўся. Тады ён намачыў палец, пацёр ім нос і выпрастаўся, каб улавіць вецер верхнім нюхам, які самы дакладны. Чалавек! Прабурчаў Акела, сядаючы на заднія лапы. Балдэо! Сказаў Мауглі і сеў. Ён ідзе па нашым следзе. А вон і сонца блішчыць на яго стрэльбе, глядзіце! Сонца толькі бліснула на долю секунды на медных дужках старога мушкета, але нішто ў джунглях не дае такой успышкі святла, хіба толькі калі воблакі бягуць па небе. Тады лускавінка слюды, маленькая лужынка і нават бліскучы ліст зіхацяць, як геліёграф. Але дзень быў бязвоблачны і ціхі. Я ведаў, што людзі пагоняцца за намі. Урачыста сказаў Акела. Нездарма я быў важаком чарады. 4 ваўкоў Мауглі, не сказаўшы нічога, апусціліся на зямлю, папаўзлі ўніз з узгорка і раптам зніклі, быццам рассталі сярод цярноўніку і зялёнага зарасніку. Скажыце спачатку, куды вы ідзяце? Аклікнуў іх Мауглі. Мы прыкоцім сюды яго чэрап яшчэ да поўдня, абазваўся шэры брат. Назад, назад, стойте! Чалавек не есть чалавека! Крыкнуў Мауглі. А хто быў толькі што ваўком? Хто кінуў у мяне ножом за тое, што яго назвалі чалавекам? Сказаў Акела. Але ўся 4 паслухалася і панура павярнула назад. Няўжо я павінен тлумачыць вам, чаму я раблю тое ці іншае? Раззлавана спытаў Мауглі. Вось вам чалавек. Гэта гаворыць чалавек. Прабурчала Багіра сабе ў вусы. Вось гэтак жа гаварылі людзі вакол княжацкага звярынца Ваўдайпуры. Нам у джунглях даўно вядома, што чалавек разумнейшы за ўсіх. А калі б мы верылі сваім вушам, дык ведалі б, што ён дурнейшы за ўсіх на свеце. На гэты раз дзіцяня кажа правільна. Людзі выйшлі на паляванне чарадой. Кепскае гэта паляванне. Забіваць аднаго, калі мы не ведаем, што збіраюцца рабіць астатнія. Пойдзем паглядзім, чаго хоча ад нас гэты чалавек. Мы не пойдзем, забурчэў шэры брат. Ідзі на паляванне адзін, маленькі брат. Хто-хто, а мы ведаем, чаго хочам. Мы б даўно прынеслі сюды чэрап. Мауглі абвёў позіркам усіх сваіх сяброў. Грудзі яго цяжка ўзнімаліся, а вочы былі поўныя слёз. Ён зрабіў крок уперад, упаў на адно калена і сказаў: Хіба я не ведаю, чаго хачу? Зірніце на мяне! Яны неахвотна зірнулі на Мауглі, потым адвялі вочы ў бок, але ён зноў прымусіў іх глядзець сабе ў вочы, пакуль поўсць не паднялася на іх дыбам, і яны не задрыжалі ўсім целам, а Мауглі ўсё глядзеў ды глядзеў. Дык хто ж важак з нас 5? Сказаў ён. Ты важак, маленькі брат. Адказаў шэры брат і лізнуў Мауглі нагу. Тады ідзіце за мной! Сказаў Мауглі, і ўся 4, падцяўшы хвасты, паплялася за ім па пятах. Вось што бывае ад жыцця ў чалавечай чарадзе. Сказала Багіра, нячутна спускаючыся па ўзгорку ўслед за імі. Цяпер у джунглях не адзін закон, Балу. Стары мядзведзь не адказаў нічога, але падумаў шмат аб чым.
Маўглі бесшумна прабіраўся па лесе, перасякаў яго пад прамым вуглом да той дарогі, якою ішоў Балдэо. Нарэшце, рассунуўшы кусты, ён убачыў старога з мушкетам на плячы. Ён па-сабачы трухаў па старым двухдзённым следзе. Вы памятаеце, што Маўглі пайшоў ад вёскі з цяжкай шкурай Шэрхана на плячах, а за ім беглі Акела і шэры брат, так што след быў вельмі выразны. Неўзабаве Балдэо падышоў да таго месца, дзе Акела павярнуў назад і заблытаў след. Тут Балдэо сеў на зямлю, доўга кашляў і бурчаў. Потым пачаў гойсаць наўкол, стараючыся зноў натрапіць на след, а ў гэты час тыя, што назіралі за ім, былі гэтак блізка, што ён мог бы пацэліць у іх каменем. Ніводзін звер не можа рухацца гэтак ціха, як воўк, калі ён не хоча, каб яго чулі. А Маўглі, хоць ваўкі лічылі яго вельмі нязграбным, таксама ўмеў з'яўляцца і знікаць, нібы цень. Яны акружылі старога паляўнічага кальцом, як чарада дельфінаў акружае параход, калі той плыве поўным ходам, і размаўлялі смела, бо іхняя мова пачынаецца ніжэй самай нізкай ноты, якую можа ўлавіць нязвыклае вуха чалавека. На другім канцы рада знаходзіцца найтанчэйшы піск кажана, якога многія людзі не чуюць зусім. З гэтай ноты пачынаецца гаворка ўсіх птушак, кажаноў і насякомых. «Гэта лепш за ўсякае іншае паляванне», — сказаў шэры брат, калі Балдэо нагнуўся, сапучы і штосьці разглядаючы. «Ён падобны да свінні, якая заблудзілася ў джунглях каля ракі. Што ён гаворыць?» Балдэо штосьці сярдзіта мармытаў. Маўглі растлумачыў. Ён кажа, што навокал мяне, мусіць, скакала цэлая гайня ваўкоў. Кажа, што ніколі ў жыцці не бачыў гэткага следу. Кажа, што вельмі стаміўся. Ён адпачне перш, чым зноў знойдзе след. Абыякава сказала Багіра, не перастаючы гуляць у хованкі і падкрадвацца за ствалоў дрэў. «А цяпер што робіць гэты бядак?» Збіраецца есці, або пускаць дым з рота. Людзі ўвесь час што-небудзь робяць ротам, — сказаў Маўглі. Маўклівыя следапыты ўбачылі, як стары натаптаў тытуню ў люльку, прыпаліў і пачаў паліць. Яны пастараліся як след запомніць пах тытуню, каб потым пазнаць Балдэо нават у самую цёмную ноч. Затым па сцежцы прайшлі вугальшчыкі і, вядома, спыніліся пагаманіць з Балдэо, які лічыўся найпершым паляўнічым у гэтых мясцінах. Усе яны паселі ў кружок і запалілі, а Багіра і астатнія падышлі бліжэй і глядзелі на іх, пакуль Балдэо расказваў ад пачатку да канца з дадаткамі і выдумкамі усю гісторыю Маўглі, хлопчыка-пярэваратня. Як ён, Балдэо, забіў Шэрхана, як Маўглі перакінуўся ў ваўка і біўся з ім цэлы дзень, а пасля зноў зрабіўся хлопчыкам і зачараваў стрэльбу Балдэо, так што, калі ён прыцэліўся ў Маўглі, куля павярнула ў бок і забіла аднаго з буйвалаў Балдэо, і як вёска паслала Балдэо, самага смелага паляўнічага ў сіянійскіх гарах, забіць ваўка-пярэваратня. А Месуа з мужам, бацькі пярэваратня, сядзяць пад замком у сваёй хаціне і хутка іх пачнуць катаваць, каб яны прызналіся ў вядзьмарстве, а потым спаляць на вогнішчы. Калі? — спыталі вугальшчыкі, якім таксама вельмі хацелася паглядзець на гэтую цырымонію. Балдэо сказаў, што пакуль ён не вернецца, нічога рабіць не будуць. У вёсцы хочуць, каб ён спачатку забіў ляснога хлопчыка. Пасля гэтага яны расправяцца з Месуяй і з яе мужам і падзеляць паміж сабою іх зямлю і буйвалаў. А буйвалы ў мужа Месуі, дарэчы кажучы, вельмі добрыя. «Ведзьмаў і чараўнікоў лепш за ўсё забіваць», — гаварыў Балдэо. «А такія людзі, якія бяруць прыёмышамі ваўкоў-пярэваратняў з лесу, і ёсць самыя ліхія ведзьмары». Вугальшчыкі баязліва азіраліся па баках, удзячныя лёсу за тое, што ім не давялося бачыць пярэваратня. Аднак яны не сумняваліся, што гэтакі храбрэц, як Балдэо, знойдзе пярэваратня хутчэй за любога іншага.
Сонца апусцілася ўжо даволі нізка, і вугальшчыкі вырашылі ісці ў тую вёску, дзе жыў Балдэо, паглядзець на ведзьму і чараўніка. Балдэо сказаў, што, вядома, ён павінен застрэліць хлопчыка пярэваратня, але ён і думаць не хоча пра тое, каб няўзброеныя людзі ішлі адны праз джунглі, дзе воўк пярэваратень можа сустрэцца ім у любую хвіліну. Ён сам іх праводзіць, і калі сын вядзьмаркі сустрэнецца ім, яны пабачаць, як найпершы тутэйшы паляўнічы з ім расправіцца. Жрэц даў яму такі амулет супраць пярэваратня, што баяцца няма чаго. Што ён гаворыць? Што ён гаворыць? Распора спыталіся ваўкі. А Маўглі тлумачыў, пакуль не дайшло да вядзьмароў, што было для яго не зусім зразумела, і тады ён сказаў, што мужчына і жанчына, якія былі такія добрыя да яго, злоўлены ў пастку. «Хіба людзі ловяць людзей?» – спытаў шэры брат. Так ён кажа. Я штосьці не разумею. Усе яны, мусіць, проста пашалелі. Навошта спатрэбілася садзіць у пастку місую з мужам? І што ў іх агульнага са мною? І дзеля чаго ўся гэтая гаворка пра чырвоную кветку? Трэба падумаць, што б яны не збіраліся рабіць з місуяй, яны нічога не пачнуць, пакуль не вернецца Балдэо. Так, значыцца... І Маўглі глыбока задумаўся, пры гэтым ён пастукваў пальцамі па тронках нажа. А Балдэо і вугальшчыкі храбра рушылі ў дарогу, хаваючыся адзін за аднаго. Я зараз жа іду да чалавечай чарады, сказаў нарэшце Маўглі. А гэтыя? спытаў шэры брат, прагна пазіраючы на смуглыя спіны вугальшчыкаў. Правядзіце іх з песняю. Я не хачу, каб яны былі каля вясковых варотаў раней, чым сцямнее. Можаце вы затрымаць іх? Шэры брат з пагардай ашчэрыў белыя зубы. Мы можам без канца вадзіць іх кругам, усё кругам, як коз на прывязі. Гэтага мне не трэба. Паспявайце ім крыху, каб яны не сумавалі ў дарозе. Няхай сабе песня будзе і не надта вясёлая, шэры брат. Ты таксама ідзі з імі, Багіра, і падпявай ім. А як настане ноч, сустракайце мяне каля вёскі. Шэры брат ведае месца. Нялёгкая гэта работа, быць загоншчыкам для дзіцяня. Калі ж я высплюся? Сказала Багіра, пазяхаючы, хоць па вачах было відаць, як яна рада гэтак пацешыцца. Я павінна спяваць для нейкіх безвалосых. Што ж, паспрабуем. Пантэра нагнула галаву, каб яе голас разлёгся па ўсім лесе, і пачулася працяглае добрага палявання. Начны кліч сярод белага дня даволі страшны для пачатку. Маўглі паслухаў, як гэты кліч пракаціўся па джунглях, то ўзмацняючыся, то заціхаючы, і замёр дзесьці ў яго за спінай, на самай тужлівай ноце, і усміхнуўся, бегучы лесам. Ён бачыў, як вугальшчыкі збіліся ў гурт, як задрыжала стрэльба старога Балдэо, нібы бананавы ліст на ветры. Потым шэры брат правыў «Ялахі, ялахі», паляўнічы покліч, які гучыць, калі чарада гоніць перад сабою нельгаў вялікую шэрую антылопу. Гэты покліч, здавалася, ішоў з усіх канцоў лесу адразу і чуўся ўсё бліжэй і бліжэй, пакуль нарэшце не абарваўся побач, зусім блізка на самай пранізлівай ноце. Астатнія тры ваўкі падхапілі яго так, што нават Маўглі мог бы прысягнуць, што ўся чарада гоніць дзічыну па гарачым следзе. А потым усе чацвёра заспявалі цудоўную ранішнюю песню джунгляў з усімі трэлямі, пералівамі і пераходамі, якія ўмее выводзіць магутнае воўчае горла. Ніякі пераказ не можа перадаць ні ўражання ад гэтай песні, ні насмешку, якую надалі ваўкі кожнай ноце, пачуўшы, як затрашчалі сукі, калі вугальшчыкі ад страху палезлі на дрэвы, а Балдэо пачаў мармытаць замовы і заклінанні. Потым ваўкі палеглі і заснулі, бо вялі правільны распарадак жыцця, як і ўсе, хто жыве са свае працы. Не выспішся, не папрацуеш як след.
Тым часам Маўглі пакідаў за сабой мілю за міляй, прабягаючы па 9 міляў за гадзіну, і радаваўся, што ані не аслабеў пасля столькіх месяцаў жыцця сярод людзей. У яго галаве засела адна толькі думка выручыць Місую з мужам з пасткі, якая б яна не была. Ён асцерагаўся любых пастак. Пасля гэтага, абяцаў сабе Маўглі, ён расквітаецца і з усёй вёскай. Ужо апусціўся змрок, калі ён убачыў знаёмую пашу і дрэва тхак, пад якім чакаў яго шэры брат у тую раніцу, як Маўглі забіў Шэрхана. Які незлосны быў ён на ўсіх людзей, усё ж пры першым позірку на вясковыя стрэхі ў яго заняло дух. Ён прыкмеціў, што ўсе вярнуліся з поля раней часу, і замест таго, каб узяцца за прыгатаванне вячэры, сабраліся натоўпам пад вясковай смакоўніцай, адкуль чуліся гоман і крык. Людзям абавязкова трэба ставіць пасткі для іншых людзей, а без гэтага яны ўсе будуць незадаволеныя, сказаў Маўглі. 2 ночы назад яны лавілі Маўглі, а зараз мне здаецца, што гэтая ноч была многа дажджоў назад. Сёння чарга Місуі з мужам, а заўтра і паслязаўтра, і нашмат начэй пасля таго зноў надыдзе чарга Маўглі. Ён прапоўз пад агароджай і, дабраўшыся да хаціны Місуі, зазірнуў у вакно. У пакоі ляжала Місуа, звязаная па руках і нагах, і стагнала, цяжка дыхаючы. Яе муж быў прывязаны рамянямі да страката размаляванага ложка. Дзверы хаціны, што выходзілі на вуліцу, былі моцна падпёрты, і 3 ці 4 чалавекі сядзелі, прыхіліўшыся да іх спінай. Маўглі вельмі добра ведаў норавы і звычаі вёскі. Ён сцяміў, што пакуль людзі ядуць, кураць і размаўляюць, нічога іншага яны рабіць не будуць. Але пасля таго, як яны паядуць, іх трэба асцерагацца. Хутка вернецца і Балдэо, і калі яго павадыры добра саслужылі сваю службу, яму будзе пра што расказаць. Хлопчык залез у вакно, нагнуўся над мужчынам і жанчынай і разрэзаў рамяні, што звязвалі іх, дастаў затычкі з рота і пашукаў, ці няма ў хаціне малака. Я ведала, што ён прыйдзе, заплакала Місуа. Цяпер я ведаю пэўна, што ён мой сын. І яна прытуліла Маўглі да грудзей. Да гэтай хвіліны Маўглі быў зусім спакойны, але тут ён увесь задрыжаў і сам невыказна здзівіўся гэтаму. Для чаго гэтыя рамяні? За што яны звязалі цябе? Спытаў ён, памаўчаўшы. Каб пакараць за тое, што мы ўзялі цябе сынам. За што ж яшчэ? Сказаў муж сярдзіта. Паглядзі, я ўвесь у крыві. Місуа нічога не сказала, але Маўглі зірнуў на яе раны, і муж з жонкай пачулі, як ён скрыгатнуў зубамі. Чыя гэта работа? За гэта яны паплацяцца. Гэта работа ўсёй вёскі. Мяне лічылі багацеем. У мяне было шмат жывёлы. Мы з ёю ведзьмакі, таму што далі табе прытулак. Я не разумею. Няхай раскажа Місуа. Я карміла цябе малаком, Натху, ты памятаеш? Нясмела спытала Місуа. Таму што ты мой сын, якога схапіў тыгар, і таму што я моцна цябе люблю. Яны кажуць, што я твая маці. Маці пярэваратня. І за гэта павінна памерці. А што такое пярэваратень? Смерць я ўжо бачыў. Муж панура зірнуў на яго з-пад лба, але Місуа засмяялася. Бачыш, сказала яна мужу. Я ведала. Я табе гаварыла, што ён не вядзьмар. Ён мой сын. Мой сын. Сын ці вядзьмар? Якая нам з гэтага карысць? Адказаў муж. Цяпер мы з табою ўсё роўна, што памерлі. Вунь там ідзе дарога праз джунглі. Паказаў Маўглі ў вакно. Рукі і ногі ў вас развязаны. Ідзіце адсюль. Мы не ведаем джунгляў. Сын мой, так, як ты іх ведаеш. Пачала Місуа. Мне не адысціся далёка. А людзі пагоняцца за намі і зноў прывядуць нас сюды. Сказаў яе муж. Сказаў Маўглі, водзячы кончыкам паляўнічага нажа па сваёй далоні. Пакуль што я не хачу ліха нікому ў гэтай вёсцы. Не думаю, аднак, што цябе запыняць. Мне яшчэ крышку часу, і ў іх знойдзецца пра што падумаць.
Ага! Ён узняў галаву і прыслухаўся да крыкаў і беганіны за дзвярамі. Нарэшце яны адпусцілі балдэў дадому. Яго паслалі раніцай забіць цябе. Сказала Місуа. Хіба ты яго не сустрэў? Ага, я сустрэў яго. Яму ёсць пра што расказаць. А пакуль ён гаворыць, можна шмат што зрабіць. Але спачатку трэба даведацца, чаго яны хочуць. Падумайце, куды вам лепш пайсці адгэтуль і скажыце мне, як я вярнуся. Ён выскачыў праз акно і зноў пабег, хаваючыся пад вясковай сцяной, пакуль яму не стаў чуваць гоман натоўпу, што сабраўся пад смакоўніцай. Балдэо кашляў і стагнаў, лежачы на зямлі, а ўсе астатнія абступілі яго і распытвалі. Валасы ў яго раскудлаціліся, рукі і ногі ён паабдзіраў, залазячы на дрэва, і ледзь мог гаварыць, але затое вельмі добра разумеў усю значнасць свайго становішча. Час ад часу ён пачынаў гаварыць штосьці пра пявучых чарцей, пярэваратняў і вядзьмарства толькі для таго, каб распаліць цікаўнасць і намякнуць натоўпу, пра што ён будзе расказваць. Потым папрасіў вады. Так, Сказаў Мауглі. словы і словы, адна балбатня. Людзі, крэўныя браты малпаў. Спачатку ён будзе паласкаць рот вадой, потым паліць, а зрабіўшы ўсё гэта, пачне расказваць. Ну і дурні гэтыя людзі! Яны не паставяць нікога пільнаваць Місую, пакуль балдэо тлуміць ім галовы сваімі байкамі. І я раблюся гэткім жа гультаём. Ён страпянуўся і праслізнуў назад да хаціны. Ён быў ужо пад акном, калі адчуў, што нехта лізнуў яму нагу. Маці, Сказаў ён, пазнаўшы ваўчыху. што ты робіш тут? Я пачула, як мае дзеці спяваюць у лесе, і пайшла за тым, каго люблю больш за ўсіх. Жабянятка. Я хачу бачыць жанчыну, якая карміла цябе малаком. Сказала маці ваўчыха, уся мокрая ад расы. Яе звязалі і хочуць забіць. Я разрэзаў рамяні, і яна з мужам пойдзе адсюль праз джунглі. Я таксама правяду іх. Я старая, але яшчэ не зусім бяззубая. Маці ваўчыха стала на заднія лапы і заглянула праз акно ў цёмную хаціну. Потым яна бесшумна апусцілася на ўсе 4 лапы і сказала толькі: Я першая карміла цябе малаком. Але Багіра кажа праўду. Чалавек, у рэшце рэшт, ідзе да чалавека. Магчыма. Сказаў Мауглі вельмі панура. Толькі я зараз далёкі ад гэтай дарогі. Пачакай тут, але не паказвайся ёй. Ты ніколі мяне не баялася, жабянятка. Сказала маці ваўчыха. Яна адступіла на крок назад і знікла ў высокай траве. Гэта яна ўмела рабіць вельмі добра. А цяпер Весела сказаў Мауглі, зноў скокнуўшы ў акно. усе сабраліся вакол балдэо, ён расказвае тое, чаго не было. А калі ён скончыць, яны абавязкова прыйдуць сюды з чырвонай, з агнём і спаляць вас абаіх. Што ж рабіць? Мы пагаварылі з мужам. Сказала Місуа. Да Канхівары адсюль 30 міляў. Калі мы дабяромся туды сёння, мы будзем жыць. Калі не, памром. Вы будете жыць. Ніводзін чалавек не выйдзе сёння за вароты. Але што гэта ён робіць? Муж Місуі, стоячы на карачках, гроб зямлю ў кутку хаціны. Там у яго грошы. Сказала Місуа. Больш мы нічога не можам узяць з сабою. Ах так! Гэта тое, што пераходзіць з рук у рукі і не становіцца цяплейшым. Хіба яно бывае патрэбна і ў іншых месцах? Муж сярдзіта азірнуўся. Які ён пярэварацень? Ён проста дурань. Прабурчаў ён. За гэтыя грошы я магу купіць каня. Нас так збілі, што мы не зойдзем далёка, а вёска пагоніцца за намі. Кажу вам, што не пагоніцца. Я гэтага не дазволю. Але конь гэта добра, бо Місуа знясіленая. Яе муж устаў, завязваючы ў пояс апошнюю рупію. Мауглі дапамог Місуі вылезці праз акно, і халаднаватае начное паветра ажывіла яе. Але джунглі пры святле зорак здаліся ёй вельмі цёмнымі і страшнымі. Вы ведаеце дарогу ў Канхівару? Прашаптаў Мауглі. Яны кіўнулі. Добра. Помніце, што баяцца няма чаго, і спяшацца таксама не трэба. Толькі ў джунглях, ззаду вас і наперадзе вас вы, магчыма, пачуеце спевы.
Няўжо ты думаеш, што мы асмеліліся б пайсці ноччу ў джунглі, калі б не баяліся, што нас спаляць? Лепш няхай нас разарвуць звяры, чым заб'юць людзі. сказаў муж Місуі. Але сама Місуа паглядзела на Маўглі і усміхнулася. Кажу вам. Гаварыў далей Маўглі, быццам ён быў мядзведзь Балу і соты раз паўтараў няўважліваму ваўчаняці старажытны закон джунгляў. Кажу вам, што ні адзін зуб у джунглях не ашчэрыцца супраць вас. Ні адна лапа ў джунглях не падымецца на вас. Ні чалавек, ні звер не запыняць вас, пакуль вы не ўбачыце канхівару. Вас будуць ахоўваць. Ён шпарка павярнуўся да Місуі са словамі. Муж твой не верыць мне, але ты паверыш? Так, вядома, сын мой, чалавек ты ці воўк з джунгляў, але я табе веру. Ён спалохаецца, калі пачуе спевы майго народа. А ты пазнаеш і ўсё зразумееш. Ідзіце ж і не спяшайцеся, бо спяшацца няма патрэбы. Вароты зачыненыя. Місуа кінулася з плачам да ног Маўглі, але ён хуценька падняў яе, сам увесь калоцячыся. Тады яна павісла ў яго на шыі і называла ўсімі ласкавымі імёнамі, якія толькі прыйшлі ёй на памяць. Яны пайшлі ў бок джунгляў, і маці ваўчыха выскачыла са сваёй засады. Правядзі іх, сказаў Маўглі. і глядзі, каб усе джунглі ведалі, што іх няможна чапаць. Падай голас, а я паклічу Багіру. Глухое, працяглае выццё пачулася і замерла, і Маўглі ўбачыў, як муж Місуі ўздрыгнуў і павярнуўся, гатовы ўцякаць назад да хаціны. Ідзі, ідзі! Падбадзёрыў яго Маўглі. Я ж сказаў, што вы пачуеце песню. Яна вас будзе праводзіць да самай канхівары. Гэта ласка джунгляў. Місуа падштурхнула свайго мужа ўперад, і цем распусцілася над імі і ваўчыхай, як раптам Багіра выскачыла ледзь не з-пад ног Маўглі. Мне сорамна за тваіх братоў, сказала яна муркаючы. Як гэта? Хіба яны кепска спявалі для Балдэо? Спытаў Маўглі. Занадта хораша, занадта. Яны нават мяне змусілі забыцца на ўсякі гонар і клянуся зламаным замком, які вызваліў мяне. Я бегала па джунглях і спявала нібыта ў весну, хіба ты нас не чуў? У мяне быў іншы клопат. Спытай лепш у Балдэо, ці спадабалася яму песня. Але дзе ж уся чацвёрка? Я хачу, каб ніводзін з чалавечай чарады не выйшаў сёння за вароты. Дык навошта табе чацвёрка? Сказала Багіра. Пазіраючы на яго палаючымі вачамі, яна пераступала з нагі на нагу і мурлыкала ўсё мацней. Я магу затрымаць іх, маленькі брат. Гэтыя спевы і людзі, што караскаліся на дрэвы, распалілі мяне. Я гналася за імі цэлы дзень, пры святле сонца, ў самы поўдзень. Я пільнавала іх, як ваўкі пільнуюць аленяў. Я Багіра, Багіра, Багіра. Я скакала з імі, як скачу са сваім ценем, глядзі. І вялікая пантэра падскочыла, як кацяня, і пагналася за лістком, што падаў з дрэва. Яна біла па паветры лапамі то ўправа, то ўлева, і паветра свістала пад яе ўдарамі. Потым бесшумна стала на ўсе чатыры лапы, зноў падскочыла ўгору і зноў, і зноў, і яе вуркатанне і бурчанне рабіліся ўсё мацнейшымі і мацнейшымі, як спяванне пары ў катле, што закіпае на агні. Я Багіра, сярод джунгляў, сярод ночы, і моя сіла ўся са мною. Хто вытрымае мой націск? Дзіцяня, адным ударам лапы я магла б размажджэрыць табе галаву, і яна стала пляскатай, як дохлая жаба ў летнюю спёку. Што ж, бі! Сказаў Маўглі на мове вёскі, а не на мове джунгляў. І чалавечыя словы адразу спынілі Багіру. Яна адскочыла назад і ўся калоцячыся прысела на заднія лапы, так што яе галава апынулася на адным узроўні з галавою Маўглі. І зноў Маўглі пачаў глядзець, як глядзеў на непакорных ваўчанят, проста ў зялёныя, як смарагд вочы, пакуль у глыбіні зялёных зрэнкаў не пагас чырвоны агонь, як гасне агонь на маяку, пакуль пантэра не адвяла позірку. Яе галава апускалася ўсё ніжэй і ніжэй, і нарэшце чырвоная тарка языка драпнула нагу Маўглі. Багіра,
Багіра, Багіра! шаптаў хлопчык настойліва і лёгка пагладжваючы шыю і дрыготкую спіну. Супакойся, супакойся, гэта ноч вінаватая, зусім не ты. Гэта ўсё начныя пахі. Сказала Багіра, яна апамяталася. Паветра быццам кліча мяне. Але адкуль ты гэта ведаеш? Паветра вакол індыйскай вёскі напоена ўсякімі пахамі, а для звера, які прывык чуць і думаць носам, пахі азначаюць тое самае, што музыка або віно для чалавека. Маўглі яшчэ некалькі хвілін супакойваў пантэру, і нарэшце яна легла, як кошка перад агнём, склаўшы лапы пад грудзьмі і прыжмурыўшы вочы. Ты наш і не наш. З джунгляў і не з джунгляў, сказала яна нарэшце. А я толькі чорная пантэра. Але я люблю цябе, маленькі брат. Яны штосьці доўга гамоняць пад дрэвам, сказаў Маўглі, не зважаючы на яе апошнія словы. Балдэў, мабыць, расказаў ім не адну гісторыю. Яны хутка прыйдуць для таго, каб выцягнуць гэтую жанчыну з мужам з пасткі і кінуць іх у чырвоную кветку. І ўбачаць, што пастка апусцела. Хо-хо! Не, паслухай, няхай яны знойдуць там мяне. Мала хто асмеліцца выйсці з дому пасля таго, як пабачыць мяне. Не ўпершыню мне сядзяць у клетцы. І наўрад, каб ім удалося звязаць мяне вяроўкамі. Ну, дык будзь разумніцай, сказаў Маўглі, смеючыся. А пантэра ўжо пракралася ў хаціну. Бррр! Прынюхалася Багіра. Тут пахне чалавекам. Але ложак якраз гэткі ж, на якім я ляжала ў княжацкім звярынцы ва Ўдайпуры. А цяпер я лягу. Маўглі пачуў, як зарыпела вяровачная сетка пад цяжарам вялікага звера. Клянуся зламаным замком, які вызваліў мяне. Яны падумаюць, што злавілі важную птушку. Ідзі, сядь побач са мною, маленькі брат, і мы разам пажадаем ім добрага палявання. Не, у мяне іншае ў галаве. Чалавечая чарада не павінна ведаць, што я таксама ўдзельнічаю ў гэтай гульні. Палюй адна. Я не хачу іх бачыць. Хай будзе так. Вось, яны ідуць. Гамонка пад смакоўніцай на тым краі вёскі станавілася ўсё больш шумнай. Пад канец узняўся крык, і натоўп паваліў па вуліцы, размахваючы дубінкамі, бамбукавымі кіямі, сярпамі і нажамі. Наперадзе ўсіх бег Балдэо, але і астатнія не адставалі ад яго. Яны крычалі: «Ведьмара і вядьмарку сюды! Сюды! Падпаліце страху над іх галавой! Падпаліце страху! Мы ім пакажам, як нянчыцца з пярэваратнямі! Сюды іх! Не, спачатку аддубасім іх! Так! Факелаў! Болей факелаў! Сюды, нясіце! Тут выйшла невялікая затрымка з дзвярной засаўкай. Дзверы былі замкнуты вельмі моцна, але натоўп вырваў засаўку, і святло факелаў заліло пакой, дзе, расцягнуўшыся на ўвесь рост, на ложку, скрыжаваўшы лапы і злёгку звесіўшы іх з аднаго краю, чорная і страшная ляжала Багіра. Хвіліну ўсе маўчалі, ахопленыя жахам. Пярэднія рады з усяе сілы пачалі прадзірацца назад на вуліцу, і ў гэты момант Багіра пазяхнула, старанна і ўсім напаказ, як пазяхнула б, хочучы зняважыць роўнага сабе. Вусатыя губы прыўзняліся і рассунуліся, чырвоны язык загарнуўся, ніжняя сківіца абвісала ўсё ніжэй і ніжэй, так што відаць было гарачае горла. Вялізныя іклы бялелі ў чорным правале рота, пакуль не ляснулі, быццам стальныя затворы. У наступную хвіліну вуліца апусцела. Багіра выскачыла праз акно і стала побач з Маўглі. А людзі, ашалелыя ад страху, ірваліся ў хаціны, спатыкаючыся і штурхаючы адзін аднаго. Яны не крануцца з месца да світання. Спакойна сказала Багіра. А цяпер што?
Здавалася, нямая цішыня, што пануе апоўдні ў час сну, навісла над вёскай, але калі прыслухацца, было чуваць, як перасоўваюць па земляной падлозе цяжкія скрыні са збожжам, падпіраюць імі дзверы. Багіра казала праўду. Да самай раніцы ў вёсцы ніхто не пашавеліцца. Маўглі сядзеў нерухома і думаў, і яго твар станавіўся ўсё больш змрочным. Што я такое зрабіла? Сказала нарэшце Багіра і прылашчылася да яго. Нічога, апрача добрага. Папільнуй іх цяпер да світанку, а я засну. І Маўглі пабег у лес, паваліўся на камень і заснуў, і праспаў увесь дзень і ўсю ноч. Калі ён прачнуўся, побач з ім сядзела Багіра, і каля яго ног ляжаў толькі што забіты алень. Багіра з цікаўнасцю пазірала, як Маўглі працаваў паляўнічым нажом, як ён еў і піў, а потым зноў лёг, абапёршыся падбародкам на руку. Жанчына з мужчынам дабраліся да канхівары жывыя і здаровыя. Сказала Багіра. Твая маці прыслала вестачку з каршуном Чылем. Яны знайшлі каня яшчэ да поўначы ў той жа вечар і паехалі вельмі хутка. Хіба гэта не добра? Гэта добра. А твая чалавечая чарада не зварухнулася, пакуль сонца не ўзнялося высока сёння раніцай. Яны прыгатавалі сабе паесці, а потым зноў замкнуліся ў сваіх дамах. Яны, можа, убачылі цябе? Можа. На досвідку я качалася ў пылі перад варотамі і, здаецца, нават спявала. Ну, маленькі брат, больш тут няма чаго рабіць. Хадзем на паляванне са мной і з балу. Ён знайшоў новыя вулі і збіраецца паказаць іх табе. І мы ўсе хочам, каб ты, як і раней, быў з намі. Не глядзі гэтак. Я баюся цябе. Мужчыну з жанчынай не кінуць у чырвоную кветку, і ўсё ў джунглях застаецца па-ранейшаму. Хіба гэта няпраўда? Забудземся пра чалавечую чараду. Пра яе забудуцца, і вельмі хутка. Дзе пасецца хатхі сёння ўночы? Дзе ён надумае? Хто можа ведаць, дзе цяпер маўклівы? А навошта ён табе? Што гэткае можа зрабіць хатхі, чаго не маглі б зрабіць мы? Скажы, каб ён прыйшоў сюды да мяне разам са сваімі 3 сынамі. Але дапраўды ж, маленькі брат, не можна загадваць хатхі, каб ён прыйшоў сюды або пайшоў адсюль. Не забывайся, што ён гаспадар джунгляў, і што ён навучыў цябе запаветным словам джунгляў да таго, як чалавечая чарада змяніла твой твар. Гэта нічога. У мяне таксама ёсць для яго запаветнае слова. Скажы, каб ён прыйшоў да жабяняці Маўглі. А калі ён не адразу пачуе, скажы яму, каб прыйшоў дзеля вытаптаных палеткаў Бхаратпура. Дзеля вытаптаных палеткаў Бхаратпура. Дзеля вытаптаных палеткаў Бхаратпура. Дзеля вытаптаных палеткаў Бхаратпура. Іду. Хатхі толькі раззлуецца і больш нічога, а я з радасцю аддала б здабычу цэлага месяца, каб пачуць, якое запаветнае слова мае ўладу над маўклівым. Яна пайшла, а Маўглі застаўся і раз'юшана дзёўб зямлю паляўнічым нажом. Маўглі ні разу ў жыцці не бачыў чалавечай крыві і, што азначала для яго куды больш, ні разу не чуў яе паху да таго часу, пакуль не пачуў пах крыві на рамянях, што звязвалі Місую. А Місуа была добрая да яго, і ён яе любіў. Але як ні былі ненавісныя для яго жорсткасць, баязлівасць і балбатлівасць людзей, ён бы ні завошта не згадзіўся пазбавіць чалавека жыцця і зноў пачуць гэты страшны пах, чым бы не ўзнагародзілі яго за гэта джунглі. Яго план быў куды больш просты і надзейны, і ён засмяяўся сам сабе, успомніўшы, што яго падказаў яму адзін з расказаў старога Балдэо пад смакоўніцай. Праўда, гэта было запаветнае слова. Вярнуўшыся, шапнула Багіра яму на вуха. Яны пасвіліся каля ракі і паслухаліся мяне, як буйвалы. Глядзі,
Вунь яны ідуць. Хатхі і яго 3 сыны з'явіліся, як заўсёды, без адзінага гуку. Рачны мул яшчэ не высах на іхніх баках, і Хатхі ў задуменні дажоўваў зялёнае бананавае дрэўца, якое вырваў біўнямі. Але кожны рух яго велізарнага цела гаварыў Багіры, якая разумела ўсё з першага позірку, што не гаспадар джунгляў прыйшоў да хлопчыка ваўчаняці, а прыйшоў той, хто баіцца, да таго, хто не баіцца нічога. 3 сыны Хатхі пагойдваліся плячо ў плячо ззаду бацькі. Мауглі толькі крыху прыўзняў галаву, калі Хатхі пажадаў яму добрага палявання. Перш чым сказаць хоць слова, ён прымусіў Хатхі доўга пераступаць з нагі на нагу, пагойдвацца і устрэсвацца, а калі загаварыў, дык з Багірай, а не са сланамі. Я хочу рассказать вам одну гісторыю. Я чуў яе ад паляўнічага, на якога вы палявалі сёння. Пачаў Мауглі. Гэта гісторыя пра тое, як стары разумны слон трапіў у пастку, і востры кол на дне ямы разарваў яму скуру ад пяткі да пляча, так што застаўся белы шрам. Мауглі працягнуў руку, і калі Хатхі павярнуўся, пры святле месяца стаў відаць доўгі белы шрам на шэрым, як грыфель баку, быццам яго сцебанулі распаленым бичом. Людзі выцягнулі слана з ямы, але ён быў дужы, разарваў путы і ўцёк, і хаваўся, пакуль рана не загаілася. Тады ён вярнуўся ўночы на палеткі паляўнічых. Цяпер я прыпамінаю, што ў яго было 3 сыны. Усё гэта адбылося многа-многа дажджоў таму, і вельмі далёка адгэтуль, на палетках Бхаратпура. Што здарылася з гэтымі палеткамі ў наступнае жніво, Хатхі? Жніво сабраў я з маімі 3 сынамі, сказаў Хатхі. А што было з пасевам, які ідзе за жнівом? Спытаў Мауглі. Пасеву не было. А з людзьмі, якія жылі на палях побач з пасевамі? Яны сышлі. А з хацінамі, у якіх спалі людзі? Мы раскідалі стрэхі дамоў, а джунглі паглынулі сцены. А што ж было потым? Мы напусцілі джунглі на 5 вёсак. І ў гэтых вёсках, і на іх землях, і на пашах, і на мяккіх узараных палетках не засталося цяпер ніводнага чалавека, які атрымліваў бы ежу ад зямлі. Вось як былі вытаптаны бхаратпурскія палеткі, і гэта зрабіў я з маімі 3 сынамі. А цяпер скажы мне, Мауглі, як ты даведаўся пра гэта? Мне сказаў адзін чалавек. І цяпер я пераканаўся, што нават Балдэо не заўсёды хлусіць. Гэта было добра зроблена. Хатхі з белым шрамам, а другі раз выйдзе яшчэ лепш, бо распараджацца будзе чалавек. Ты ведаеш вёску чалавечай чарады, што выгнала мяне. Не варта, каб яны жылі там і надалей. Я іх ненавіджу. А забіваць нікога не трэба. Мае біўні пачырванелі ад крыві, калі мы тапталі палеткі ў Бхаратпуры, і мне не хацелася б зноў абуджаць гэты пах. Мне таксама. Я не хачу нават, каб іх косці ляжалі на нашай чыстай зямлі. Няхай шукаюць сабе іншае логава. Тут ім не можна заставацца. Я чуў, як пахне кроў жанчыны, якая мяне карміла. Жанчыны, якую яны забілі б, каб не я. Толькі пах свежай травы на парогах дамоў можа заглушыць пах крыві. Ад яго ў мяне смыліць у роце. Напусцім на іх джунглі, Хатхі. Вось гэтак жа смыляў і шрам на маёй скуры, пакуль мы не ўбачылі, як загінулі вёскі пад веснавым параснікам. Цяпер я зразумеў. Твая вайна стане нашай вайной. Мы напусцім на іх джунглі. Мауглі ледзь паспеў перавесці дух. Ён увесь калаціўся ад нянавісці і злосці. Як тое месца, дзе стаялі сланы, апусцела, і толькі Багіра глядзела на Мауглі з жахам.
А Хатхі і яго 3 сыны павярнулі кожны ў свой бок і моўчкі пакрочылі па далінах. Яны ішлі ўсё далей і далей праз джунглі і зрабілі 60 міляў. Гэта значыць цэлы 2-дзённы пераход. І кожны іх крок, і кожнае пагойдванне хобата былі прыкмечаны і вытлумачаны мангам, чылем, малпіным народам і ўсімі птушкамі. Потым сланы пачалі карміцца і мірна пасвіліся не менш тыдня. Хатхі і яго сыны падобныя да горнага ўдава Каа. Яны не будуць спяшацца, калі ў гэтым няма патрэбы. Праз тыдзень, і ніхто не ведае, адкуль гэта пайшло, па джунглях пранеслася чутка, што ў такой і такой вось даліне корм і вада самыя лепшыя. Дзікі, якія гатовы ісці на край свету дзеля сытнага харчу, рушылі першыя, атрад за атрадам перавальваў цераз каменне. За імі падаліся алені, а за аленямі маленькія лісіцы, якія харчуюцца падлай. Побач з аленямі ішлі непаваротлівыя антылопы нільгаў, а за нільгаў рухаліся дзікія буйвалы з балотаў. Спачатку лёгка было б павярнуць назад. Адзіночныя і разрозненыя статкі, якія скублі траву, ішлі далей, пілі і зноў скублі траву. Але як толькі сярод іх узнімалася трывога, з'яўляўся хто-небудзь і супакойваў іх. То гэта быў дзікабраз Сахі, з весткай аб тым, што добры харч пачынаецца трошкі далей, то кажан Манг, трапечучы крыламі, з радасным піскам праносіўся па прагаліне, каб паказаць, што там нікога няма. То Балу з поўным ротам карэння, валюхаючыся, падыходзіў да статка і жартам або ўсур'ёз палохаў яго, выкіроўваючы на патрэбную дарогу. Шмат хто павярнуў назад, разбегся або не захацеў ісці далей, але астатнія заставаліся і па-ранейшаму ішлі ўперад. Мінула дзён 10, і да гэтага часу ўсё выглядала так. Алені, дзікі і нільгаў тапталіся, рухаючыся па крузе радыусам 8 ці 10 міляў, а драпежнікі нападалі на іх з краёў. А ў цэнтры круга была вёска, а навакол вёскі даспявала збажына на палетках, а на палетках сядзелі людзі на вышках, падобных на галубятні і пабудаваных для таго, каб адпуджваць птушак і іншых зладзейчыкаў. Была цёмная ноч, калі Хатхі і яго 3 сыны без шуму выйшлі з джунгляў, зламалі хобатамі жэрткі, і вышкі ўпалі, як падае зламаная сцябліна амежніку, а людзі, што зваліліся з іх, пачулі глухое бурчанне сланоў. Потым авангард напуджанай арміі аленяў прымчаўся і вытаптаў вясковую пашу і ўзараныя палеткі, а за імі прыйшлі тупарылыя дзікі з вострымі капытамі, і што засталося пасля аленяў, тое знішчылі свінні. Час ад часу ваўкі трывожылі статкі, і тыя ашалелыя кідаліся з боку ў бок, тапталі зялёны ячмень і раўнялі з зямлёй берагі арашальных каналаў. Перад світаннем у адным месцы на краі круга драпежнікі адступілі, пакінуўшы адкрытай дарогу на поўдзень, і алені рынуліся па ёй статак за статкам. Астатнія, смялейшыя, залеглі ў гушчары, каб пакарміцца наступнай ноччу. Ды ўсё ўжо было зроблена. Раніцай сяляне глянулі на свае палеткі і ўбачылі, што ўсе пасевы загінулі. Гэта пагражала смерцю. Калі людзі не сыдуць адсюль у іншыя мясціны, бо голад быў заўсёды гэтак жа блізка ад іх, як і джунглі. Калі буйвалаў выгналі на пашу, галодны статак убачыў, што алені падчыстую з'елі ўсю траву, і разышоўся па джунглях услед за сваімі дзікімі таварышамі. А калі надышоў вечар, выявілася, што 3 ці 4 вясковыя кані ляжаць у стойлах з праламанымі галовамі. Толькі Багіра ўмела наносіць такія ўдары, і толькі ёй магла прыйсці ў галаву дзёрзкая думка вывалачы апошні труп на сярэдзіну вуліцы. У гэтую ноч сяляне не асмеліліся раскласці вогнішчы на палетках, і Хатхі з сынамі выйшаў падбіраць тое, што засталося. А там, дзе пройдзе Хатхі, ужо няма чаго больш падбіраць. Людзі вырашылі харчавацца збожжам, прызапашаным для пасеву, пакуль не пройдуць дажджы, а потым наняцца парабкамі, каб неяк пакрыць страты гэтага года.
Але пакуль гандляр хлебам думаў пра свае кашы, поўныя збожжа, і пра цану, якую ён будзе браць з пакупнікоў, вострыя біўні хатхі ламалі вугал яго глінабітнага свірна і руйнавалі вялікі плецены засек, дзе захоўвалася збожжа. Пасля таго, як стала вядома гэтая страта, надышла чарга жраца сказаць сваё слова. Багам ён ужо маліўся, але дарэмна. Магчыма, казаў ён, што вёска, сама таго не ведаючы, зняважыла якога-небудзь бога джунгляў. Па ўсім відаць, што джунглі супраць іх. Тады паслалі па верхавода суседняга племені вандроўных гондаў, маленькіх, разумных, чорных, як вугаль паляўнічых, што жывуць у глыбіні джунгляў і чые продкі паходзяць ад найстаражытнейшых народнасцей Індыі, ад першых гаспадароў зямлі. Гонда пачаставалі, чым знайшлося, а ён стаяў на адной назе з лукам у руках і 2-3 атручанымі стрэламі, уваткнутымі ў валасы, і пазіраў не то спалохана, не то пагардліва на ўстрывожаных людзей і на іх спустошаныя палеткі. Людзі хацелі даведацца, ці не злуюцца на іх яго багі, старыя багі, і якія ахвяры ім патрэбны. Гонд нічога не адказваў, але сарваў доўгую сцябліну паўзучага дзікага гарбуза, які дае горкія плады, і заплёў ёю дзверы храма на вачах у здзіўленага башка. Потым ён некалькі разоў махнуў рукою па паветру ў той бок, дзе была дарога ў канхівару, і пайшоў назад да сябе ў джунглі глядзець, як статкі жывёлы блукаюць па іх. Ён ведаў, што калі джунглі наступаюць, толькі белыя людзі могуць спыніць іхні рух. Не было патрэбы пытацца, што ён хацеў гэтым сказаць. Дзікі гарбуз вырастае там, дзе людзі маліліся свайму богу, і чым хутчэй яны пойдуць адсюль, тым лепш. Але нялёгка вёсцы зняцца з наседжанага месца. Людзі заставаліся да таго часу, пакуль у іх былі летнія запасы. Яны спрабавалі збіраць арэхі ў джунглях, але цені з палаючымі вачамі сачылі за імі нават сярод дня, а калі людзі спалохана павярнулі назад, дык убачылі, што са ствалоў дрэў, паўз якія яны праходзілі ўсяго 5 хвілін назад, чыёйсьці вялізнай кіпцюрастай лапай садрана кара. Чым больш людзі туліліся да вёскі, тым смялейшыя станавіліся дзікія звяры, што з рыкам і тупатам гулялі па пашах каля Вайнгангі. Сяляне не асмельваліся рамантаваць і латаць заднія сцены апусцелых хлявоў, якія выходзілі ў бок лесу. Дзікі тапталі руіны, і вузлаватыя карані ліян спяшаліся захапіць толькі што адваяваную зямлю і закідвалі цераз сцены хацін учэпістыя парасткі, а ўслед за ліянамі шчацінілася калючая трава. Халасцякі збеглі першыя і разнеслі скрозь і ўсюды вестку, што вёска асуджана на пагібель. Ды і хто мог змагацца з джунглямі, калі нават вясковая кобра пакінула сваю нару пад смакоўніцай. Людзі ўсё менш і менш мелі зносін са знешнім светам, а пратаптаныя цераз раўніну сцежкі станавіліся ўсё вузейшымі і вузейшымі. І трубны кліч хатхі і яго 3 сыноў болей не трывожыў вёску ўночы. Ім больш не было чаго прыходзіць. Палеткі за ваколіцай зараслі травой, зліваліся з джунглямі, і для вёскі надышла пара ісці ў канхівару. Людзі адкладвалі адыходы з дня на дзень, пакуль першыя дажджы не захапілі іх знянацку. Неадрамантаваныя стрэхі пачалі працякаць, выган заліло вадою па шчыкалатку, і ўсё, што зелянела, пайшло адразу ў рост пасля летняй засухі. Тады людзі папляліся ў брод, жанчыны, мужчыны і дзеці пад сляпучым і цёплым ранішнім дажджом і, вядома, азірнуліся, каб глянуць апошні раз на свае дамы. І якраз калі апошняя сям'я, нагружаная клункамі, праходзіла праз вароты, з грукатам абваліліся бэлькі і дах за вясковай агароджай. Людзі ўбачылі, як мільгнуў на момант бліскучы, чорны, як змяя хобат, раскідваючы мокрую салому страхі. Ён знік, і зноў пачуўся грукат, а за грукатам віск. Хатхі зрываў стрэхі з дамоў, як мы зрываем вадзяныя гарлачыкі, і адарваная бэлька выцяла яго.
Толькі гэтага і не хапала яму, каб раз'юшыцца, бо з дзікіх звяроў, што жывуць у джунглях, ашалелы дзікі слон буяніць і разбурае больш за ўсіх. Ён убрыкнуў задняй нагой глінабітную сцяну, і сцяна развалілася ад удару, а патокі дажджу ператварылі яе ў жоўтую гразь. Хатхі кружыўся і трубіў, і кідаўся па вузкіх вулках, навальваўся на хаціны справа і злева, ломячы хісткія дзверы, крышачы кроквы, а тры яго сыны шалелі ззаду, як шалелі яны пры разгроме палеткаў Бхаратпура. Джунглі паглынуць гэтыя шкарлупінкі, сказаў спакойны голас сярод руінаў. Спачатку трэба зваліць агароджу. Мауглі, пабліскваючы мокрымі ад дажджу плячамі, адскочыў ад сцяны, якая асела на зямлю, як стомлены буйвал. Усё ў свой час, прахрыпеў Хатхі. О, праўда, ў Бхаратпуры мае біўні пачырванелі ад крыві. Да агароджы, дзеці мае, галавою, усе разам, ну! Стаўшы адзін каля аднаго, усе чацвёра налеглі разам. Агароджа пахіснулася, трэснула і ўпала. І людзі, анямелыя ад жаху, убачылі ў няроўным праломе выпацканыя глінай галовы разбуральнікаў. Людзі кінуліся ўцякаць уніз па даліне, застаўшыся без прытулку і без ежы, а іхняя вёска быццам раставала ззаду, растаптаная, разбураная і разнесеная на шматкі. Праз месяц ад вёскі застаўся рыхлы пагорак, зарослы кволай маладой зелянінай, а калі прайшлі дажджы, джунглі забуялі на тым самым месцы, дзе ўсяго паўгода назад былі ўзараныя палеткі. Княжацкі анкус. Каа, вялікі горны ўдаў, змяніў скуру. Пэўна, 200-ы раз з дня нараджэння, і Мауглі, які ніколі не забываў, што аднойчы ноччу ў халодных бярлогах Каа выратаваў яму жыццё, пра што, магчыма, памятаеце і вы, прыйшоў яго павіншаваць. Мяняючы скуру, змяя бывае панурая і зласлівая да таго часу, пакуль новая скура не зробіцца бліскучай і прыгожай. Каа больш не пасмейваўся з Мауглі. Як і ўсе ў джунглях, ён лічыў яго гаспадаром джунгляў і расказваў яму ўсе навіны, якія, само сабою, даводзіцца чуць удаву яго велічыні. Тое, чаго Каа не ведаў пра сярэднія джунглі, як іх называюць, пра жыццё, якое ідзе каля самай зямлі або пад зямлёй, пра жыццё каля валуноў, купін і лясных пнёў, змясцілася б на самай маленькай яго лускавінцы. У той дзень Мауглі сядзеў паміж вялікіх кольцаў Каа і перабіраў пальцамі лускавіністую старую скуру, якую ўдаў скінуў сярод камянёў. Каа ласкава падставіў сваё цела пад шырокія голыя плечы Мауглі, і хлопчык сядзеў, нібы ў жывым крэсле. Яна ўся цэлая! Нават і лускавінкі на вачах цэлыя. Нягучна сказаў Мауглі, забаўляючыся скінутай скурай. Як дзіўна бачыць каля сваіх ног тое, што закрывала галаву. Так, але ног у мяне няма, адказаў Каа. І я не бачу тут нічога дзіўнага. Гэта звычай майго народа.
Хіба ты ніколі не адчуваеш, што скура ў цябе сухая і цвёрдая? Тады я іду купацца. Пляскатагаловы, хоць праўда, у вялікую гарачыню мне хочацца скінуць скуру зусім і бегаць без скуры. Я і купаюся і мяняю скуру. Ну, як табе падабаецца маё новае адзенне? Мауглі правёў рукой па косых клетках вялізнай спіны. У чарапахі спіна цвярдзейшая, але не такая стракатая. Сказаў ён у задуменні. У жабы маёй цёзкі яна больш стракатая, але не такая цвёрдая. З выгляду вельмі прыгожа, нібы стракаты ўзор у чашачцы жоўтага гарлачыка. Новай скуры патрэбна вада. Да першага купання колер усё яшчэ не той. Хадзем купацца. А я панясу цябе. Сказаў Мауглі і, смеючыся, нагнуўся, каб прыўзняць вялізнае цела Каа там, дзе яно здавалася самым тоўстым. Гэта было ўсё роўна, што падняць водаправодную трубу 2-футавай таўшчыні, і Каа ляжаў нерухома, ціха пыхкаючы ад асалоды. Потым у іх пачалася звычайная вячэрняя гульня. Хлопчык у росквіце сілы і ўдаў у цудоўнай новай скуры пачалі барукацца адзін з адным, выпрабоўваючы зоркасць і сілу. Вядома, Каа мог раздушыць 100 такіх, як Мауглі, калі б даў сабе волю, але ён гуляў асцярожна, ніколі не выкарыстоўваў і 10 долі сваёй магутнасці. Як толькі Мауглі стаў дастаткова дужы, каб з ім можна было барукацца, Каа навучыў хлопчыка гэтай гульні, і яго цела зрабілася пасля такіх практыкаванняў надзвычай гнуткім. Іншы раз Мауглі стаяў, абкручаны амаль да горла гібкімі кольцамі Каа, намагаючыся вызваліць адну руку і ўхапіць яго за шыю. Тады Каа, увесь абмякшы, паслабляў хватку, а Мауглі сваімі шпаркімі нагамі не даваў знайсці пункт апоры вялізнаму хвасту, які выцягваўся назад, намацваючы камень або пень. Яны пагойдваліся ўзад і ўперад, галава каля галавы, кожны выбіраючы момант для нападу. І нарэшце прыгожая, як статуя, група ператваралася ў віхор чорных з жоўтым кольцаў і мільгаючых ног і рук, каб зноў і зноў падняцца. Ну-ну-ну, гаварыў Каа, робячы галавой выпады, якіх не магла адбіць нават шпаркая рука Мауглі. глядзі, вось я дакрануўся да цябе, маленькі брат. Вось і вось. Рукі ў цябе анямелі ці што? Вось зноў. Гэтая гульня заўсёды заканчвалася аднолькава. Прамым імклівым ударам галавы Каа заўсёды збіваў хлопчыка з ног. Мауглі так і не навучыўся абараняцца супраць гэтага вокамгненнага выпаду. І, як казаў Каа, на гэта не варта было траціць часу. Добрага палявання, прабурчаў нарэшце Каа. І Мауглі, як заўсёды, адляцеў крокаў на 10 у бок, задыхаючыся і рагочучы. Ён падняўся з поўнымі жменямі травы і пайшоў за Каа да любімага месца купання мудрай змяі, глыбокай чорнай, як смоль затокі, акружанай скаламі і асабліва прывабнай таму, што на дне яе ляжалі ствалы затанулых дрэў. Як заведзена ў джунглях, хлопчык бязгучна кінуўся ў ваду і нырнуў. Потым вынырнуў таксама без ніводнага гуку, лёг на спіну, заклаўшы рукі пад галаву і, пазіраючы на месяц, што ўзышоў над скаламі, пачаў разбіваць пальцамі ног яго адлюстраванне ў вадзе. Трохвугольная галава Каа разразала ваду, як брытва, і, падняўшыся з вады, легла на плячо Мауглі. Яны ляжалі нерухома, цешачыся прахалодай, што ахінала іх. Як цудоўна! Сонна сказаў Мауглі. А ў чалавечай чарадзе ў гэты час, памятаю, клаліся на цвёрдае дрэва ўнутры земляных пастак
і, закрыўшыся як мага з усіх бакоў ад свежага ветру, захутваліся з галавой затхлымі анучамі і заводзілі носам нудныя песні. У джунглях лепш. Таропкая кобра праслізнула паўз іх па скале, напілася, пажадала ім добрага палявання і знікла. «Ош!» — сказаў Каа, быццам успомніў штосьці. «Дык, значыцца, джунглі даюць табе ўсё, чаго табе толькі хочацца, маленькі брат». Не ўсё. А то можна было б кожны месяц забіваць новага Шэрхана. Цяпер я мог бы забіць яго сваімі рукамі і не прасіць дапамогі ў буйвалаў. Яшчэ мне хочацца іншы раз, каб сонца свяціла ў час дажджоў, або каб дажджы закрылі сонца ў разгар лета. А калі я галодны, мне заўсёды хочацца забіць казу. А калі заб'ю казу, хочацца, каб гэта быў алень. А калі гэта алень, хочацца, каб гэта быў нелегаў. Але ж так бывае з усімі. І больш табе нічога не хочацца. А чаго мне больш хацець? У мяне ёсць джунглі і ласка джунгляў. Хіба ёсць яшчэ што-небудзь на свеце паміж усходам і захадам? А кобра казала... Якая кобра? Тая, што прапаўзла зараз, нічога не казала. Яна выправілася на паляванне. Не гэтая, а другая. І шмат у цябе спраў з ядавітым народам? Я іх не чапаю, няхай ідуць сваёй дарогай. Яны носяць смерць у пярэдніх зубах. І гэта нядобра. Яны такія маленькія. Але з якой жа гэта кобрай ты размаўляў? Каа павольна пагойдваўся на вадзе, як параход на бакавой хвалі. 3 ці 4 месяцы назад я быў на паляванні ў халодных бярлогах. Ты, можа, яшчэ не забыўся пра іх? І стварэнне, за якім я гнаўся, з віскам кінулася паўз вадаёмы да таго дома, які я калісьці праламаў дзеля цябе, і ўцякло пад зямлю. Але ў халодных бярлогах ніхто не жыве пад зямлёй. Маўглі сцяміў, што Каа гаворыць пра малпін народ. Гэтае стварэнне не жыло, а ратавала сваё жыццё, адказаў Каа, высоўваючы трапяткі язык. Яно запаўзло ў нару, якая ішла вельмі далёка. Я папоўз за ім, забіў яго, а потым заснуў. А калі прачнуўся, дык папоўз уперад. Пад зямлёй? Ага. І нарэшце натрапіў на белы клабук, белую кобру, якая гаварыла са мною пра незразумелыя рэчы і паказала мне шмат такога, чаго я ніколі яшчэ не бачыў. Новую дзічыну? І добрае было ў цябе паляванне? Маўглі шпарка перавярнуўся на бок. Гэта была не дзічына, я паламаў бы аб яе ўсе зубы. Але белы клабук сказаў, што людзі, а гаварыў ён так, быццам ведае гэтую пароду, што людзі аддалі б усё да апошняга дыхання, каб толькі зірнуць на гэтыя рэчы. Паглядзім. Цяпер я ўспамінаю, што калісьці быў чалавекам. Ціха. Паспешлівасць загубіла жоўтую змяю, якая з'ела сонца. Мы пагаварылі пад зямлёй, і я расказаў пра цябе, называў цябе чалавекам. Белая кобра сказала, а яна сапраўды старая, як джунглі. Даўно ўжо не бачыла я чалавека. Няхай прыйдзе, тады пабачыць усе гэтыя рэчы. За самую малую з іх шмат хто з людзей не пашкадаваў бы жыцця. Значыцца, гэта новая дзічына. А ядавіты народ ніколі ж не кажа нам, дзе ёсць
Напуджаная дзічына. Яны нядобразычлівыя. Гэта не дзічына, гэта... Я не магу сказаць, што гэта такое. Мы пойдзем туды. Я ніколі яшчэ не бачыў белай кобры, ды і на ўсё астатняе мне таксама хочацца паглядзець. Гэта яна іх забіла? Яны ўсе нежывыя. Кобра сказала, што пільнуе іх. Як воўк пільнуе здабычу, калі прывалачэ яе ў логава. Хадзем. Маўглі падплыў да берага, пакачаўся па траве, каб абсохнуць, і яны ўдвух рушылі да халодных бярлогаў закінутага горада, пра які вы, магчыма, чыталі. Маўглі цяпер ані не баяўся малпаў, затое малпы дрыжалі ад страху перад Маўглі. Але малпіна племя гойсала цяпер па джунглях, і халодныя бярлогі стаялі ў святле месяца пустыя і маўклівыя. Каа падпоўз да руінаў княжацкай альтанкі пасярэдзіне тэрасы, перабраўся цераз кучы шчэбню і слізгануў уніз па засыпанай абломкамі лесвіцы, якая вяла ў падзямелле. Маўглі падаў змяіны покліч: «Мы з вамі адной крыві, вы і я», і папоўз за ім на карачках. Абодва яны доўга паўзлі па нахіленым калідоры, які некалькі разоў паварочваў у бок, і нарэшце дабраліся да такога месца, дзе корань старога дрэва, што ўзнімалася над зямлёй футаў на 30, выціснуў са сцяны вялікі камень. Яны пралезлі ў дзірку і апынуліся ў прасторным падзямеллі, скляпенне якога, рассунутае каранямі дрэў, таксама было ўсё ў расколінах, так што зверху ў цемру падалі тонкія праменьчыкі святла. Надзейны прытулак, сказаў Маўглі і выпрастаўся на ўвесь рост. Толькі ён занадта далёка, каб кожны дзень у ім бываць. Ну, а што ж мы тут убачым? Хіба я нішто, сказаў чысці голас у глыбіні падзямелля. Перад Маўглі мільгнула штосьці белае, і паступова ён разгледзеў такую вялізную кобру, якіх ён дагэтуль не сустракаў, амаль 8 футаў даўжынёй, выленелую ад жыцця ў цемры да жаўцізны старой слановай косці. Нават акуляры на раздзьмутым клабуку зрабіліся ў яе бледна-жоўтымі. Вочы ў кобры былі чырвоныя, як рубіны, і ўся яна была такая дзіўная з выгляду. Добрага палявання, сказаў Маўглі, у якога ветлівыя словы, як і паляўнічы нож, былі заўсёды напагатове. Што новага ў горадзе? спытала белая кобра, не адказваючы на прывітанне. Што новага ў вялікім горадзе, абгароджаным сцяной, у горадзе сотні сланоў, 20 000 коней, незлічоных статкаў. У горадзе князя над 20 князямі. Я станаўлюся тугаватай на вуха і даўно ўжо не чула баявых гонгаў. над намі джунглі. Са сланоў я ведаю толькі Хатхі і яго сыноў. А што такое князь? Я гаварыў табе, лагодна сказаў Каа. Я гаварыў табе 4 месяцы назад, што твайго горада ўжо няма. Горад, вялікі горад у лесе, чые вароты ахоўваюцца княжацкімі вежамі, не можа знікнуць. Яго пабудавалі яшчэ да таго, як дзед майго дзеда вылупіўся з яйка. Ён будзе стаяць і тады, калі сыны маіх сыноў пабялеюць, як я. Салатхі, сын Чандрабіджы, сына Віеджы, сына Ягасары пабудаваў яго ў даўнія часы. А хто ваш валадар? След згубіўся. Сказаў Маўглі, звяртаючыся да Каа. Я не разумею, што яна гаворыць. Я таксама. Яна вельмі старая. Пра маці кобраў. Тут навокал адны толькі джунглі, як і было заўсёды ад самага пачатку. Тады хто ж ён? Той, што сядзіць перада мной і не баіцца, той, што не ведае імені князя і размаўляе на нашай мове вуснамі чалавека. Хто ён?
з ножом паляўнічага і мовай змяі. Мяне завуць Мауглі. Я з джунгляў. Ваўкі мой народ, а гэта Ка, мой брат. А ты хто, маці кобраў? Я вартаўніца княжацкага скарбу. Каран Раджа палажыў нада мною камяні яшчэ тады, калі ў мяне была цёмная скура, каб я забівала тых, што прыйдуць сюды красці. Потым скарбы апусцілі пад камень, і я пачула спевы жрацоў маіх настаўнікаў. Сказаў сам сабе Мауглі. З адным жрацом я ўжо меў справу ў чалавечай чарадзе. Я ведаю, што ведаю. Хутка сюды прыйдзе бяда. 5 разоў падымалі камень з таго часу, як я пільную скарб, але заўсёды для таго, каб дабавіць яшчэ, а не панесці адсюль. Нідзе няма такіх багаццяў, як гэтыя скарбы 100 князёў. Але даўным-даўно ўжо не падымалі камень, і мне здаецца, што пра мой горад забыліся. Горада няма. Паглядзі навокал. Вунь карані вялікіх дрэў рассунулі камяні. Дрэвы і людзі не растуць разам. Угаворваў яе Каа. 2 і 3 людзі знаходзілі сюды дарогу. Злосна адказала кобра. Але яны нічога не гаварылі, пакуль я не знаходзіла іх вобмацкам у цемры. А тады крычалі, толькі зусім нядоўга. А вы абое прыйшлі да мяне з хлуснёй, і чалавек і змяя, і хочаце, каб я вам паверыла. Нібыта майго горада больш няма, і прыйшоў канец маёй службе. Людзі мала змяняюцца з гадамі, а я не змяняюся. Пакуль не падымуць камень і не прыйдуць жрацы са спевам знаёмых мне песень, і не напояць мяне цёплым малаком, і не вынесуць адсюль на святло я і ніхто іншы. Буду вартаўніцай княжацкага скарбу. Горад памёр, кажаце вы, і сюды праніклі карані дрэў? Дык нагніцеся ж і вазьміце, што хочаце. Няма нідзе на зямлі такіх скарбаў. Чалавек са змяінай мовай, калі ты зможаш выйсці адсюль жывы, тою дарогаю, якой прыйшоў, князі будуць табе слугамі. След зноў згубіўся. Спакойна сказаў Мауглі. Няўжо які-небудзь шакал прагробся гэтак глыбока і укусіў вялікі белы клабук? Яна, мусіць, ашалела. Маці кобраў, я не бачу, што можна адсюль вынесці. Клянуся багамі, сонца і месяца хлопчык страціў розум. Сыкнула кобра. Перш чым заплюшчацца твае вочы, я зраблю табе адну вялікую ласку. Глядзі і ўбачыш тое, чаго не бачыў яшчэ ніхто з людзей. Кепска бывае таму, хто гаворыць Мауглі пра ласку. Адказаў хлопчык скрозь зубы. Але ў цемры ўсё змяняецца, я ведаю. Я пагляджу, калі табе гэтак хочацца. Прыжмурыўшы вочы, ён абвёў пільным позіркам падзямелля, потым падняў з-пад ног жменьку чагосьці бліскучага. Ого! Гэта падобна да тых штучак, якімі забаўляюцца ў чалавечай чарадзе. Толькі гэтыя жоўтыя, а тыя былі карычневыя. Ён выпусціў золата долу і зрабіў крок уперад. Усё падзямелле было выслана слоем залатых і сярэбраных манет таўшчынёй 5-6 футаў. Манет, што высыпаліся з мяхоў, дзе яны раней захоўваліся.
За доўгія гады метал зляжаўся і выраўняўся, як пясок у час адліву. На манетах і пад імі, закапаўшыся ў іх, як абломкі крушэння ў пяску, былі чаканнага серабра сёдлы для сланоў з бляхамі каванага золата, аздобленыя рубінамі і бірузой. Там былі паланкіны і насілкі для княгіняў, акаваныя і ўпрыгожаныя серабром і эмаллю, з нефрытавымі ручкамі і бурштынавымі кольцамі для фіранак. Там былі залатыя свяцільні са смарагдавымі падвескамі, што калыхаліся на іх. Там былі 5-футавыя статуі даўно забытых багоў, сярэбраныя, са смарагдавымі вачамі. Былі кальчугі, стальныя, з залатою насечкаю і з махрамі з пачарнелага дробнага жэмчугу. Там былі шлемы з грабянямі, усыпанымі рубінамі колеру галубінай крыві. Там былі лакіраваныя шчыты з панцыра чарапахі і скуры насарога, акутыя чыстым золатам са смарагдамі па краях, бярэмы шабляў, кінжалаў і паляўнічых ножоў з алмазнымі тронкамі, залатыя чашы і каўшы і пераносныя алтары, што ніколі не бачылі дзённага святла, нефрытавыя келіхі і бранзалеты, кадзілы, грабяні, пасудзіны для духоў, хны і сурмы, усё з чыстага золата. Мноства кольцаў для носа, абручоў, пярсцёнкаў і паясоў, паясы на 7 пальцаў шырынёю з гранёных алмазаў і рубінаў і драўляныя шкатулкі, тройчы акутыя жалезам, дрэва якіх рассыпалася ў пыл. І засталіся груды апалаў, кацінага вока, сапфіраў, рубінаў, брыльянтаў, смарагдаў і гранатаў. Белая кобра гаварыла праўду. Ніякімі грашыма нельга было ацаніць гэткі скарб, здабыткі многіх і стагоддзяў вайны, рабункаў, гандлю і пабораў. Адным толькі манетам не было цаны, ужо не кажучы пра каштоўныя камяні. Золата і срэбра тут было не менш за 200 ці 300 тонн чыстай вагі. Ды Маўглі, вядома, не зразумеў, што значаць гэтыя рэчы. Нажы зацікавілі яго трошкі, але яны не былі такія зручныя, як яго нож, і таму ён іх кінуў. Нарэшце ён знайшоў нешта сапраўды прывабнае. Яно ляжала перад слановым сядлом, напалову засыпаным манетамі. Гэта быў анкус, кароткі жалезны крук, якім паганяюць сланоў. Яго дзяржальна ўпрыгожваў круглы зіхатлівы рубін. А 8-цалёвай даўжыні ручка была спрэс аздоблена нешліфаванай бірузой, так што трымаць яе ў руцэ было вельмі зручна. Ніжэй быў нефрытавы абадок, а вакол яго ішоў узор з кветак, толькі лісце было смарагдавае, а кветкі, рубіны, устаўленыя ў халаднаваты зялёны камень. Астатняя частка ручкі была з чыстай слановай косці, а самы канец, вастрыё і крук, быў стальны з залатой насечкай, малюнак якой паказваў паляванне на сланоў. Малюнкі і зачаравалі Маўглі. Ён убачыў, што на іх паказаны яго сябар Хатхі. Белая кобра паўзла за ім па пятах. Хіба не варта даць жыццё за тое, каб гэта пабачыць, Сказала яна. Праўда, я зрабіла табе вялікую ласку. Я не разумею. Яны ўсе цвёрдыя і халодныя і зусім непрыдатныя для яды. Але вось гэта... Ён падняў анкус. Я хацеў бы забраць з сабою, каб разгледзець на сонцы. Ты кажаш, што гэта ўсё тваё. Дык падары гэта мне, а я прынясу табе жаб для яды. Белая кобра ўся затрэслася ад злоснай радасці. Вядома, я падару табе гэта. Усё, што тут ёсць, я дару табе да таго часу, пакуль ты не пойдзеш. Але я пайду зараз. Тут цёмна і холадна, а я хачу ўзяць гэтую калючую штуку з сабою джунглі. Зірні сабе пад ногі, што там ляжыць. Маўглі падняў штосьці белае і гладкае. Гэта чалавечы чэрап, а вось яшчэ 2. Шмат гадоў таму гэтыя людзі прыйшлі, каб забраць скарб. Я пагаварыла з імі ў цемры, і яны супакоіліся. Але хіба мне трэба што-небудзь з таго, што ты называеш скарбам? Калі ты дазволіш мне ўзяць з сабою анкус, гэта будзе добрае паляванне.
Калі не, ўсё роўна гэта будзе добрае паляванне. Я не варагую з ядавітым народам, ды, апрача таго, я ведаю запаветнае слово твайго племені. Тут толькі адно запаветнае слово, і гэтае слово маё. Бліснуўшы вачамі, Каа рынуўся ўперад. Хто прасіў мяне прывесці чалавека? Я, вядома. Зашапацела старая кобра. Даўно ўжо не бачыла я чалавека, гэты чалавек гаворыць па-нашаму. Але мы не дамаўляліся пра тое, каб забіваць. Як жа я вярнуся ў джунглі і раскажу, што завёў яго на смерць. Я і не заб'ю яго раней часу, а калі табе трэба ісці, вунь дзірка ў сцяне, і памаўчы цяпер тлусты забойца малпаў. Варта мне дакрануцца да тваёй шыі, і джунглі цябе больш не ўбачаць. Ніколі яшчэ чалавек не выходзіў адсюль жывым. Я вартаўніца скарбаў у княжацкім горадзе. Ды кажуць жа табе, ты, белы начны чарвяк, што няма больш ні князя, ні горада. Навокал нас адны толькі джунглі. А скарб ёсць, але вось што можна зрабіць. Не ідзі яшчэ, затрымайся, Каа. Паглядзіш, як будзе бегаць хлопчык. Тут ёсць дзе паляваць. Жыццё цудоўнае, хлопчык. Пабегай узад і ўперад, павесяліся. Маўглі спакойна паклаў руку на галаву Каа. Гэтая белая пачвара дагэтуль бачыла толькі людзей з чалавечай чарады. Мяне яна не ведае. Прашаптаў ён. Яна сама напрасілася на паляванне. Няхай мае паляванне. Маўглі стаяў, трымаючы ў руках анкус вастрыём уніз. Ён шпурнуў анкус, і той упаў наўкос якраз за клабуком вялікай змяі, прыціснуўшы яе да зямлі. Як згледзець вокам, удаў наваліўся ўсім сваім цяжарам на звівістае цела кобры ад клабука да хваста. Чырвоныя вочы кобры палалі, і галава шалёна выкручвалася ўправа і ўлева. «Забі яе!» — сказаў Каа, убачыўшы, што Маўглі бярэцца за нож. Не, — сказаў Маўглі, дастаючы нож. больш я не хачу забіваць. Хіба толькі для ежы. Паглядзі сам, Каа. Ён схапіў кобру ніжэй клабука, расшчапіў ёй рот лязом ножа і паказаў, што страшныя ядавітыя зубы ў верхняй сківіцы пачарнелі і выкрышыліся. Белая кобра перажыла свой яд, як гэта бывае са змеямі. Тхунтх! — сказаў Маўглі і, зрабіўшы Каа знак, каб той адхіліўся, выцягнуў анкус з зямлі і вызваліў белую кобру. Княжацкаму скарбу патрэбен новы вартаўнік. Тхунтх, ты дала маху. Пабегай узад і ўперад, павесяліся, гнілая калода. Мне сорамна. Забі мяне. — сыкнула белая кобра. Занадта многа было размоў пра забойства. Цяпер мы пойдзем адсюль. Я вазьму гэтую калючую штуку, Тхунтх, таму што я біўся і перамог цябе. Глядзі, каб яна ўрэшце не забіла цябе. Гэта смерць. Памятай, гэта смерць. У гэтай штуцы хопіць сілы, каб забіць усіх людзей у маім горадзе. Нядоўга ты ўтрымаеш яе, чалавек з джунгляў, або той, хто забярэ яе ў цябе. Дзеля яе будуць забіваць, забіваць і забіваць. Мая сіла скончылася. Затое калючка зробіць маю работу. Гэта смерць, гэта смерць, гэта смерць. Маўглі выбраўся праз дзірку ў падземны калідор і, азірнуўшыся, убачыў, як белая кобра раз'юшана кусае бяссільнымі ўжо зубамі нерухомыя твары залатых ідалаў, што ляжаць на падлозе
і сыкае. Гэта смерць. Маўглі і Каа былі рады, што зноў выбраліся на белы свет. Як толькі яны апынуліся ў родных джунглях і Анкус у руках хлопчыка зазіхацеў на ранішнім сонцы, Маўглі адчуў амаль такую ж радасць, як калі б знайшоў пучок новых кветак для таго, каб уваткнуць іх сабе ў валасы. Ён ярчэйшы за вочы Багіры. З захапленнем сказаў Маўглі, паварочваючы рубін. Я пакажу ёй гэтую штуку. Але што хацела сказаць гнілая калода сваімі словамі пра смерць? Не ведаю. Мне да кончыка хваста крыўдна, што яна не паспытала твайго ножа. Заўсёды ў халодных бярлогах тоіцца якая-небудзь бяда і на зямлі, і пад зямлёй. А цяпер я хачу есці. Ты пойдзеш разам са мною на паляванне сёння на досвідку, сказаў Каа. Не, трэба паказаць гэтую штуку Багіры. Добрага палявання! Маўглі прытанцоўваў на бягу, размахваючы вялікім анкусам, і спыняўся час ад часу, каб палюбавацца на яго. Дабраўшыся нарэшце да тых мясцін у джунглях, дзе адпачывала звычайна Багіра, ён знайшоў яе каля вадапою пасля палявання на вялікага звера. Маўглі пачаў расказваць ёй пра ўсе свае прыгоды, а Багіра слухала і час ад часу абнюхвала анкус. Калі Маўглі дайшоў да апошніх слоў белай кобры, Багіра з ухвалой завуркатала. Значыцца, белы клабук гаварыў праўду. Я нарадзілася ў княжацкім звярынцы ва Ўдайпуры і, здаецца, ведаю сёе-тое пра чалавека. Шмат хто з людзей пайшоў бы тройчы за ноч на забойства за адзін гэты чырвоны камень. Але ад каменя ручку толькі цяжэй трымаць. Мой бліскучы ножык куды лепшы. І, паслухай, чырвоны камень непрыдатны для яды. Дык для чаго ж забіваць? Маўглі, ідзі спаць. Ты жыў сярод людзей і... Я памятаю. Людзі забіваюць, бо не ходзяць на паляванне, ад няма чаго рабіць і дзеля пацехі. Прачніся ж, Багіра! Для чаго зроблена гэтая калючая штука? Багіра прыадплюшчыла сонныя вочы, і ў іх бліснула хітрая іскрынка. Яе зрабілі людзі для таго, каб калоць у галовы сынам Хатхі. Мне даводзілася бачыць такія на вуліцах Удайпура перад звярынцам. Гэтая рэч пакаштавала крыві многіх такіх, як Хатхі. Але для чаго ж калоць ёю ў галовы сланоў? Для таго, каб навучыць іх закону чалавека. У людзей няма ні кіпцюроў, ні зубоў, таму яны і робяць вось такія штукі, і нават горшыя. Каб я гэта ведаў, дык не ўзяў бы яго. Я не хачу яго больш, глядзі! Анкус паляцеў, пабліскваючы, і зарыўся ў зямлю за 50 крокаў ад іх, сярод дрэў. Цяпер я ачысціў мае рукі ад смерці, сказаў Маўглі, выціраючы рукі аб свежую вільготную зямлю. Белая кобра гаварыла, што смерць будзе хадзіць за мною па пятах. Яна састарылася, пабялела і выжыла з розуму. Смерць ці жыццё, пачарнела ці пабялела. А я пайду спаць, маленькі брат. Я не магу быць на паляванні ўсю ноч і выйць увесь дзень, як іншыя. Багіра ведала выгоднае логава за 2 мілі ад вадапою і падалася туды адпачываць. Маўглі, доўга не думаючы, залез на дрэва, звязаў разам 2-3 ліяны і, куды хутчэй, чым можна пра гэта расказаць, пагойдваўся ў гамаку на вышыні 50 футаў ад зямлі. Хоць Маўглі не баяўся яркага дзённага святла, ён усё ж прытрымліваўся звычаю сваіх сяброў і стараўся як мага менш бываць на сонцы. Калі яго разбудзілі гучныя галасы жыхароў дрэў, зноў змяркалася, і ў сне яму сніліся тыя прыгожыя каменьчыкі, што ён выкінуў. Хоць пагляджу на іх яшчэ раз, сказаў ён і спусціўся па ліяне на зямлю.
Але Багіра апярэдзіла яго. Маўглі было чуваць, як яна абнюхвае зямлю ў паўзмроку. А дзе ж калючая штука? Усклікнуў Маўглі. Яе ўзяў чалавек. Вось і след. Цяпер мы пабачым, ці праўду гаварыла белая кобра. Калі калючая пачвара і сапраўды смерць, гэты чалавек памрэ. Хадзем па следзе. Спачатку сходзім на паляванне. Сказала Багіра. На пусты страўнік вочы кепска бачаць. Людзі рухаюцца вельмі павольна, а ў джунглях так сыра, што самы лёгкі след пратрымаецца доўга. Яны пастараліся закончыць паляванне як мага хутчэй, і ўсё ж мінула амаль 3 гадзіны, перш чым яны наеліся, напіліся і пайшлі па следзе. Народ джунгляў ведае, што спяшацца ў час яды не трэба, бо тое, што прапусціш, не вернеш. Як ты думаеш, калючая пачвара перавернецца ў руках чалавека і заб'е яго? Спытаў Маўглі. Белая кобра казала, што гэта смерць. Пабачым, як дагонім. Сказала Багіра. Яна бегла рыссю, угнуўшы галаву. След адзіночны. Яна хацела сказаць, што чалавек быў адзін. І ад цяжкай ношы пятка ўціскалася глыбока ў зямлю. Гэта ясна, як летняя маланка. Адказаў Маўглі. І яны памчаліся па слядах 2 босых ног шпаркай рыссю, трапляючы то ў цемру, то ў палосы святла месяца. Цяпер ён бяжыць хутка. Сказаў Маўглі. Пальцы растапыраныя. Яны беглі далей па сырой лагчыне. А чаму ён тут звярнуў у бок? Пачакай. Сказала Багіра і адным цудоўным скачком перамахнула цераз лужок. Першае, што трэба зрабіць, калі след становіцца незразумелым, гэта скочыць уперад, каб не пакідаць заблытаных слядоў на зямлі. Пасля скачка Багіра павярнулася да Маўглі і крыкнула. Тут другі след. Ідзе яму насустрач. На гэтым другім следзе нага меншая і пальцы падкурчаны. Маўглі падбег і паглядзеў. Гэта нага паляўнічага гонда. Зірні! Тут ён правалок свой лук па траве. Вось чаму першы след звярнуў у бок. Вялікая нага хавалася ад маленькай нагі. Ага, правільна. Цяпер, каб не наступаць адно аднаму на сляды і не блытацца, возьмем кожны па адным следзе. Я буду вялікая нага, маленькі брат, а ты маленькая нага. Багіра пераскочыла на першы след, а Маўглі нагнуўся, разглядаючы дзіўныя сляды ног з падкурчанымі пальцамі. Вось. Сказала Багіра, крок за крокам рухаючыся наперад па ланцужку слядоў. Я вялікая нага. Паварочваю тут у бок. Вось я хаваюся за скалу і стаю ціха. Не асмельваюся нават пераступіць з нагі на нагу. Гавары, што ў цябе, маленькі брат. Вось я, маленькая нага, падыходжу да скалы. Вось я саджуся пад скалой, апіраюся на правую руку і стаўлю свой лук паміж вялікімі пальцамі ног. Я чакаю доўга, і таму мае ногі пакідаюць тут глыбокі адбітак. Я таксама. Сказала Багіра, схаваўшыся за скалой. Я чакаю, паставіўшы калючку вострым канцом на камень. Яна слізгая. На камені засталася драпіна. Скажы, што ў цябе, маленькі брат. 1-2 галінкі і вялікі сучок зламаны тут. А як расказаць вось гэта? Цяпер зразумеў. Я, маленькая нага, адыходжу з шумам і тупатам, каб вялікая нага чула мяне. Маўглі крок за крокам адыходзіў ад скалы, хаваючыся паміж дрэў і павышаючы голас па меры таго, як набліжаўся да маленькага вадаспада. Я адыходжу далёка, туды, дзе шум вадаспада заглушае мае крокі. І тут я чакаю. Гавары, што ў цябе, Багіра, вялікая нага. Пантэра кідалася ва ўсе бакі, разглядаючы, куды вядзе адбітак вялікай нагі з-за скалы. Потым сказала. Я паўзу з-за скалы на карачках і валаку за сабой калючую пачвару. Не бачу нікога і кідаюся бегчы. Я, вялікая нага, бягу хутка.
Дарогу добра відаць, ідём кожны па сваім следзе. Я пабегла. Багіра памчалася па добрабачным следзе, а Маўглі пабег па следзе паляўнічага. На нейкі час у джунглях запанавала маўчанне. Дзе ты, маленькая нага? Аклікнула Багіра. Голас Маўглі адгукнуўся за 50 крокаў справа. Буркнула Багіра, глуха кашляючы. Абодва яны бягуць бок у бок і сыходзяцца ўсё бліжэй. Яны прабеглі яшчэ з паўмілі, застаючыся на той жа адлегласці, пакуль Маўглі, які не прыгінаўся гэтак нізка да зямлі, не крыкнуў. Яны сышліся! Добрага палявання, глядзітка! Тут стаяла маленькая нага, апіраючыся каленам на камень, а там вялікая нага. Менш чым за 10 крокаў ад іх, выцягнуўшыся на грудзе камянёў, ляжала цела селяніна тутэйшых мясцін. Тонкая апераная астрала паляўнічага гонда пранізала яму наскрозь спіну і грудзі. Ці так ужо састарылася і выжыла з розуму белая кобра? Лагодна спытала Багіра. Вось, прынамсі, адна смерць. Хадзем далей. А дзе ж тая, што п'е слановую кроў, дзе чарнавокая калючка? Магчыма, у маленькай нагі. Цяпер след зноў адзіночны. Адзінокі след легканогага чалавека, што хутка бег з ножкай на левым плячы, ішоў па доўгім спадзістым адхоне, парослым сухой травой, дзе кожны крок быў нібы выпалены гарачым жалезам. Абое маўчалі, пакуль след не прывёў іх да попела ад вогнішча на дне яра. Зноў, Сказала Багіра і спынілася, быццам скамянела. Цела маленькага скурчанага паляўнічага ляжала пяткамі ў попеле, і Багіра запытальна паглядзела на Маўглі. Гэта зроблена бамбукавым кіем. Сказаў Маўглі, зірнуўшы на цела. У мяне таксама быў гэткі, калі я служыў у чалавечай чарадзеі, пасвіў буйвалаў. Маці кобраў, мне шкада, што я смяяўся з яе, ведае гэтую пароду. Я мог бы пра гэта здагадацца. Хіба я не гаварыў, што людзі забіваюць, ад няма чаго рабіць? дапраўды, яго забілі за чырвоныя і блакітныя камяні. Не забывай, што я была ў княжацкім звярынцы ва Ўдайпуры. 1, 2, 3, 4 сляды. Сказаў Маўглі, нагінаючыся над попелам ад вогнішча. 4 сляды абутых людзей. Яны ходзяць не так хутка, як паляўнічыя гонды. Ну што кепскае зрабіў ім маленькі лясны чалавек? Глядзі, яны размаўлялі ўсе ўпяцёх, стоячы вакол вогнішча, перш чым забілі яго. Багіра, хадзем назад. Страўнік у мяне поўны, аднак ён скача то ўгору, то ўніз, як гняздо івалгі на канцы галінкі. Кепскае паляванне выпускаць здабычу. Хадзем за імі. Гэтыя 8 абутых ног недалёка адышліся. Яны беглі цэлую гадзіну моўчкі па шырокай сцежцы, пратаптанай 4 абутымі людзьмі. Ужо настаў ясны гарачы дзень, і Багіра сказала: Я чую дым. Людзі заўсёды ахвотней ядуць, чым бегаюць. Адказаў Маўглі, то хаваючыся, то паказваючыся сярод невысокіх хмызнякоў, дзе яны цяпер гойсалі, абмінаючы незнаёмыя джунглі. Багіра злева ад Маўглі падала нейкі дзіўны гук горлам. Вось гэты ўжо разлічыўся з ядою. Скамечаная груда стракатага адзення ляжала пад кустом, а вакол была рассыпана мука. Таксама зроблена бамбукавым кіем. Глядзі, белы парашок, гэта тое, што ядуць людзі. Яны забралі здабычу ў гэтага, ён нёс іхнюю ежу, і аддалі яго на здабычу каршуну чылю. Гэта ўжо 3. Я занясу свежых вялікіх жаб, маці кобраў, і накармлю яе ўдосталь. Сказаў сам сабе Маўглі. Гэты крывапіец, сама смерць, і ўсё ж я нічога не разумею. Хадзем па следзе. Сказала Багіра. Яны не прайшлі і паўмілі, як пачулі гругана Кауа, які спяваў песню смерці на верхавіне тамарыску, у зацені якога ляжала 3 людзей.
Амаль патухлае вогнішча дымілася пасярод круга пад чыгуннай патэльняй з пачарнелым і абгарэлым праснаком. Каля вогнішча, пабліскваючы на сонцы, ляжаў бірузова-рубінавы анкус. Гэта пачвара працуе хутка. Усё канчаецца тут. Сказала Багіра. Чаму яны памерлі, Маўглі? Ні на адным з іх няма ні ранкі, ні сіняка. Жыхар джунгляў з уласнага досведу ведае пра атрутныя расліны і ягады не менш, чым многія ўрачы. Маўглі панюхаў дым над вогнішчам, адламаў кавалачак пачарнелага праснака, паспытаў яго і выплюнуў. Яблык смерці! Першы з іх, мусіць, паклаў яго ў ежу для тых, што забілі яго, забіўшы спачатку паляўнічага. Добрае паляванне да праўды. Адна здабыча ідзе следам за другой. Яблык смерці так называецца ў джунглях дурнап'ян, самы моцны яд ва ўсёй Індыі. Што ж будзе далей? Сказала пантэра. Няўжо і мы з табою заб'ём адно аднаго за гэтага чырвонавокага забойцу? Хіба гэтая пачвара ўмее гаварыць? Спытаў Маўглі шэптам. Што кепскае я ёй зрабіў, калі выкінуў? Нам дваім яна не пашкодзіць, бо мы не ганяемся за ёю. Калі яе пакінуць тут, яна, вядома, пачне забіваць людзей аднаго за другім, гэтак жа хутка, як падаюць арэхі ў буру. Я не хачу, каб людзі паміралі па 6 за ноч. Што нам за бяда? Гэта ж усяго толькі людзі. Яны самі забівалі адно аднаго і былі вельмі задаволены, хіба не так? Але ўсё-такі яны яшчэ шчаняты, а шчаня гатова ўтапіцца, абы толькі ўкусіць месяц у вадзе. Я вінаваты, калі гаварыў так, нібыта ведаю ўсё на свеце. Ніколі больш не прынясу ў джунглі тое, чаго не ведаю, хоць бы яно было прыгожае, як кветка. Гэта... Ён шпаркім рухам схапіў анкус. Вернецца назад, да прамаці кобраў. Але спачатку нам трэба выспацца, а мы не можам легчы побач з гэтымі, што заснулі назаўсёды. Апрача таго, нам трэба закапаць гэтую пачвару, каб яна не ўцякла і не забіла яшчэ 6. Выграбі яму вунь пад тым дрэвам. Але, маленькі брат, сказала Багіра, падыходзячы да дрэва. Кажу табе, што крывапейца не вінаваты. Гэта ўсё людзі. Усё адно. Выграбі яму чым глыбей. Калі мы выспімся, я вазьму яго і занясу назад. На 3-ю ноч, калі белая кобра сядзела, бядуючы ў цемры падзямелля, зняслаўленая, абрабаваная і адзінокая, бірузовы анкус уляцеў у пралом сцяны і зазвінеў, стукнуўшыся аб залатыя манеты, якімі была засыпана падлога. Маці кобраў! Сказаў Маўглі, засцярогі ён заставаўся з таго боку сцяны. Расстарайся знайсці сабе маладую, поўную яду змяю твайго племені, каб яна памагала табе пільнаваць княжацкія скарбы, і каб ні адзін чалавек больш не выйшаў адсюль жывы. Ага, значыцца, ён вярнуўся. Я казала, што гэта смерць. Як жа выйшла, што ты яшчэ жывы. Прашапацела старая кобра і любоўна абвілася вакол ручкі анкуса. Клянуся буйвалам, які выкупіў мяне, я і сам не ведаю. Гэтая пачвара забіла 6 за 1 ноч. Не выпускай яе больш. Дзікія сабакі.
Самы прыемны час жыцця пачаўся для Маўглі пасля таго, як ён напусціў на вёску джунглі. Сумленне ў яго было спакойнае, як і належыць пасля выплаты справядлівага доўгу. І ўсе джунглі сябравалі з ім, бо ўсе джунглі баяліся яго. З таго, што ён бачыў, чуў і рабіў, вандруючы ад аднаго народа да другога са сваімі 4 спадарожнікамі або без іх, атрымалася б вялікае мноства апавяданняў, і кожнае апавяданне было б не карацейшае за гэтае. Так што вам не давядзецца пачуць пра тое, як ён уратаваўся ад шалёнага слана з мандлы, які забіў 22 буйвалы, што цягнулі ў казначэйства 11 вазоў срэбра і параскідаў па пыльнай дарозе бліскучыя рупіі, як ён біўся доўгай ноччу з кракадзілам Джакалам у балотах на поўначы і зламаў паляўнічы нож аб яго спінныя шчыткі, як ён знайшоў сабе новы нож, яшчэ даўжэйшы за стары, на шыю чалавека, якога забіў дзік, як ён пагнаўся за гэтым дзіком і забіў яго, бо нож быў варты гэтага, як у час вялікага голаду ён трапіў у статак аленяў, які ўцякаў з гэтых мясцін, і як яго ледзь не задушылі на смерць разгарачаныя алені, як ён выратаваў маўкліўца Хатхі з лоўчай ямы з калом на дне, як на другі дзень ён сам трапіў у хітрую пастку для леапардаў і як Хатхі вызваліў яго, разламаўшы тоўстыя драўляныя брусы, як ён даіў дзікіх буйваліц на балоце, як... Аднак трэба расказваць пра што-небудзь адно. Бацька і маці ваўкі памерлі, і Маўглі, заваліўшы ўваход у пячору вялікім каменем, праспяваў над імі песню смерці. Балу зусім састарыўся і ледзь рухаўся, і нават Багіра, у якой нервы былі стальныя, а мускулы жалезныя, ужо не так хутка забівала здабычу. Акела, сівага, зрабіўся малочна-белы, пахудзеў ад старасці так, што, відаць, былі рэбры, і ледзь хадзіў быццам драўляны. Для яго на паляванне выходзіў Маўглі. Затое маладыя ваўкі, дзеці рассеянай па наваколлі сіянійскай чарады, мелі вялікія поспехі і памнажаліся. Калі іх набралася галоў 40 свавольных, гладканогіх 5гадовых ваўкоў, якія не ведалі важака, Акела параіў ім трымацца разам, захоўваць закон і слухацца аднаго важака, як і належыць вольнаму народу. У гэтым Маўглі не пажадаў быць дарадцам. Ён ужо набіў сабе аскому і ведаў, на якім дрэве растуць кіслыя плады. Але калі Пхао, сын Пхаоны, яго бацькам быў шэры следапыт, калі Акела вадзіў чараду, заваяваў месца важака чарады, як таго патрабуе закон джунгляў, і зноў загучалі пад зоркамі старыя песні і старыя поклічы, Маўглі пачаў хадзіць на скалу рады ў памяць аб мінулым і садзіўся побач з Акелам. Гэта быў час удалага палявання і моцнага сну. Ніводзін чужынец не асмельваўся ўварвацца ва ўладанні народа Маўглі, як называлася цяпер чарада. Маладыя ваўкі сыцілі і набіраліся сілы, і на кожны агляд ваўчыцы прыводзілі шмат ваўчанят. Маўглі заўсёды прыходзіў на агляд. Ён не забыў яшчэ тую ноч, калі чорная пантэра ўвяла ў чараду голае, смуглае дзіцяня, і ад працяглага поклічу «Глядзіце, глядзіце, о, ваўкі!» Яго сэрца білася дзіўна і трывожна. Калі б не гэта, ён сышоў бы ў глыбіню джунгляў, каб зведаць і паспытаць, убачыць і пачуць новае. Аднойчы, прыцемкам, калі ён бег, не спяшаючыся цераз горы і нёс Акелу палавіну забітага ім аленя, а 4 ваўкоў беглі трушком за ім і жартам біліся і куляліся адзін цераз аднаго, радуючыся жыццю, ён пачуў выццё, якога яму не даводзілася чуць з часоў Шэрхана. Гэта было тое, што ў джунглях называецца пхіял. Так вые шакал, калі выходзіць на паляванне разам з тыграм, або калі пачынаецца вялікае паляванне. Уявіце сабе нянавісць, змяшаную з радасцю, страхам і роспаччу, і працятую чымсьці накшталт насмешкі. І вы будзеце мець уяўленне аб пхіяле, які разлягаўся над Вайнгангай, узнімаючыся і ападаючы, дрыжучы
і заміраючы. Чацвёрка ваўкоў натапырылася і забурчала. Маўглі схапіўся за нож і замёр на месцы, быццам скамянеў. Ніводзін паласаты не смее выходзіць на паляванне тут. Сказаў ён нарэшце. Гэта не крык прадвесніка, сказаў шэры брат. Гэта нейкае вялікае паляванне. Слухай. Зноў пачулася выццё, напалову рыданне, напалову смех, як быццам у шакала былі мяккія чалавечыя губы. Тут Маўглі перавёў дух і кінуўся да скалы Рады, апярэджваючы па дарозе ваўкоў, што спяшаліся туды. Пхао і Акела ляжалі разам на скале, а ніжэй, напружыўшы кожны нерв, сядзелі астатнія ваўкі. Маткі з ваўчанятамі прыпусцілі бягом да пячораў. Калі чуецца пхіял, слабыя павінны сядзець дома. Спачатку не чуваць было нічога, апрача цурчання вайнгангі ў цемры і начнога ветру ў вершалінах дрэў. Як раптам за гарою завыў воўк. Гэта быў воўк не з чарады, бо ўся чарада сабралася на скале Рады. Выццё перайшло ў працяглы, поўны роспачы брэх. Сабакі! Брахаў важак. Дзікія сабакі! Дзікія сабакі! Праз некалькі хвілін пачуліся стомленыя крокі па камянях, і хударлявы воўк увесь спацелы, з плямамі крыві на баках і белай пенай каля рота, уварваўся ў круг і, падкурчваючы пярэднюю лапу і цяжка дыхаючы, кінуўся да ног Маўглі. Добрага палявання. З чыёй ты чарады? Паважна спытаў Пхао. Добрага палявання! Я Вантала! Гэта азначала, што ён воўк-адзінец, які сам здабывае ежу для сябе, сваёй сяброўкі і ваўчанят, жывучы ў адасобленай пячоры. Вантала і азначае адзінец, той, хто жыве не ў чарадзе. Пры кожным уздыху відаць было, як ад штуршкоў сэрца яго кідае то ўперад, то назад. Хто ідзе? Спытаў Пхао. Пра гэта заўсёды пытаюцца ў джунглях пасля Пхіяла. Дзікія сабакі з дэкана! Рудыя сабакі! Забойцы! Яны прыйшлі на поўнач з поўдня. Кажуць, што ў дэкане голад і забіваюць усіх па дарозе. Калі нарадзіўся маладзік, у мяне было 4. Мая сяброўка і 3 ваўчанят. Маці вучыла дзяцей паляваць у чыстым полі, вучыла хавацца, заганяючы аленя, як робім мы, ваўкі раўнін. А поўначы я яшчэ чуў, як мае ваўчаняты вылі на поўны голас, ідучы па следзе. А калі ўзняўся перадсвітальны вецер, я знайшоў усіх 4 у траве, і яны ўжо адубелі. А ўсе 4 былі жывыя, калі нарадзіўся маладзік. О, вольны народ! Тады я пачаў шукаць, каму адпомсціць, і знайшоў рудых сабак. Колькі іх? Спытаў Маўглі, а ўся чарада глуха забурчала. Не ведаю. 3 з іх ужо не заб'юць больш нікога. Але пад канец яны гналі мяне як аленя. Гналі. І я ўцёк на 3 нагах. Глядзі, вольны народ! Ён выставіў уперад скалечаную лапу, цёмную ад засохлай крыві. Увесь бок знізу быў у яго моцна пакусаны, а горла разадрана і пашматана. Еш! Сказаў Акела і адышоўся ад мяса, якое прынёс яму Маўглі. Воўк-адзінец з прагнасцю накінуўся на яду. Гэта не прападзе, сказаў ён ціха, прагнаўшы першы голад. Дайце мне набрацца сілы, і я таксама здолею забіваць. Апусцела мая бярлога, якая была поўная, калі нарадзіўся месяц, і доўг крыві яшчэ не ўвесь сплачаны. Пхао, пачуўшы, як захрабусцела костка сцягна аленя на зубах Ванталы, з ухвалой забурчаў. Нам спатрэбяцца гэтыя сківіцы, сказаў ён. З сабакамі былі іх шчаняты? Не, адны рудыя паляўнічыя. Толькі дарослыя псы з іх чарады. Моцныя і дужыя. Гэта азначала, што рудыя сабакі з дэкана ідуць вайной.
А ваўкі ведаюць вельмі добра, што нават тыгр уступае гэтым сабакам сваю здабычу. Яны бягуць на прасткі праз джунглі, і ўсё, што трапляецца ім насустрач, збіваюць з ног і разрываюць на шматкі. Хоць дзікія сабакі не такія вялікія і не такія спрытныя, як ваўкі, яны вельмі дужыя, і іх бывае вельмі шмат. Дзікія сабакі толькі тады называюць сябе чарадой, калі іх набіраецца да 100, а між тым 40 ваўкоў – гэта ўжо сапраўдная чарада. У час сваіх вандровак Маўглі пабываў на мяжы травяністых нагор'яў Дэкана і бачыў, як гэтыя лютыя сабакі спалі, гулялі і капаліся сярод купін і ямін, што служылі ім замест логава. Ён пагарджаў дзікімі сабакамі і ненавідзеў іх за тое, што ад іх пахла не так, як ад ваўкоў, і за тое, што яны жылі ў пячорах, а галоўнае за тое, што ў іх паміж пальцамі расце поўсць, тады як у Маўглі і ў яго сяброў ногі гладкія. Аднак ён ведаў, бо Хатхі расказаў яму пра гэта, якую страшную сілу мае паляўнічая зграя дзікіх сабак. Хатхі і сам збочваў з іх дарогі, і пакуль усіх сабак не пераб'юць або дзічыны не стане мала, яны бягуць уперад, а па дарозе забіваюць. Акела таксама ведаў сёе-тое пра дзікіх сабак. Ён спакойна сказаў Маўглі: «Лепш памерці ў чарадзе, чым без важака і аднаму. Гэта будзе слаўнае паляванне, а для мяне апошняе. Але ты чалавек, і ў цябе яшчэ шмат начэй і дзён наперадзе, маленькі брат. Ідзі на поўнач, заляж там, і калі хто з ваўкоў застанецца жывы пасля таго, як пойдуць адсюль сабакі, ён прынясе табе вестку пра бітву». Ага. Не ведаю толькі, сказаў Маўглі без усмешкі. ці пайсці мне ў балота лавіць там дробную рыбу і спаць на дрэве, ці прасіць дапамогі ў малпа выгрызці арэхі, пакуль чарада будзе біцца ўнізе. Гэта не на жыццё, а на смерць. Ты яшчэ не ведаеш гэтых рудых забойцаў. Нават паласаты... Аова! Пакрыўджана крыкнуў Маўглі. Адну паласатую малпу я забіў. Цяпер паслухай. Жылі-былі воўк, мой бацька, і ваўчыха, мая маці. А яшчэ жыў быў стары шэры воўк, не надта мудры, ён цяпер пасівеў, які быў для мяне бацькам і маці. І таму... Ён узвысіў голас. Я кажу, як прыйдуць сабакі, калі толькі яны прыйдуць. Маўглі і вольны народ будуць заадно ў гэтым паляванні. Я кажу, клянуся буйвалам, што выкупіў мяне, буйвалам, што аддала за мяне Багіра ў тыя дні, пра якія вы ў чарадзе забылі, я кажу. І няхай чуюць мае словы рака і дрэва і запомняць іх, калі я забудуся. Я кажу, што вось гэты мой нож будзе зубам чарады. Па-мойму, ён яшчэ не прытупіўся. Вось маё слова, і я яго сказаў. Ты не ведаеш сабак, чалавек з воўчай мовай! Крыкнуў Вантала. Я хачу толькі заплаціць ім доўг крыві, перш чым яны разарвуць мяне. Яны рухаюцца павольна і знішчаюць усё на сваім шляху. Але праз 2 дні ў мяне прыбавіцца сілы, і я пачну плаціць ім доўг крыві. А вам, вольны народ, раю ўцякаць на поўнач і жыць галаднавата да таго часу, пакуль не пойдуць адсюль рудыя сабакі. Ха! Паслухайце адзінца! Усклікнуў Маўглі са смехам. Вольны народ! Мы павінны ўцякаць на поўнач, харчавацца яшчаркамі і пацукамі з водмеляў, каб як-небудзь не сустрэцца з сабакамі. Яны спустошаць усе нашы лясы, а мы будзем хавацца на поўначы да таго часу, пакуль яны не надумаюцца аддаць нам наша дабро. Яны сабакі і сабачыя дзеці, рудыя, жаўтапузыя, бяздомныя. У іх поўсць расце паміж пальцамі. Так, вядома, мы, вольны народ,
павінны ўцякаць адсюль і выпрошваць у народаў поўначы аб'едкі і розную падлу. Выбірайце ж, выбірайце! Слаўнае будзе паляванне за чараду, за ўсю чараду, за ваўчыцы ваўчанят у логаве і на воле, за сяброўку, якая гоніць лань, за самага маленькага ваўчаня ў пячоры мы прымаем бой! Чарада адказала кароткім аглушальным брэхам, які прагрымеў у цемры, нібы трэск падаючага дрэва. Мы прымаем бой! Прабрахалі ваўкі. Заставайцеся тут! Сказаў Маўглі сваёй чацвёрцы. Нам спатрэбіцца кожны зуб, а Пхао за келам няхай рыхтуюцца да бою. Я іду лічыць сабак. Гэта смерць! Крыкнуў Вантала і прыўзняўся. Што можа зрабіць гэткая галашыня супраць рудых сабак? Нават паласаты і той... Ты праўда, чужынец! Адгукнуўся Маўглі. Але мы яшчэ пагаворым, калі сабакі будуць перабітыя. Добрага палявання ўсім вам! Ён памчаўся ў цемру, увесь ахоплены шалёнай весялосцю, амаль не гледзячы, куды ступае, і, як і трэба было чакаць, расцягнуўся на ўвесь рост, спатыкнуўшыся аб Каа, які пільнаваў аленевую сцежку пабліз ракі. «Кша!» – сярдзіта сказаў Каа. «Хіба можна так тупацець і пляскаць у джунглях, зводзячы на нішто паляванне ўсёй ночы? Ды яшчэ калі дзічына гэтак хутка бегае!» Віна моя! – сказаў Маўглі, падымаючыся на ногі. Праўда, я шукаў цябе, пляскатагаловы, але кожны раз, як я цябе бачу, ты становішся даўжэйшы і таўсцейшы на даўжыню маёй рукі. Няма другога такога, як ты ва ўсіх джунглях, о мудры, дужы і прыгожы Каа! «А куды ж вядзе гэты след?» Голас Каа палагаднеў. «Не мінулы месяца, з таго часу, як адзін чалавек з ножом кідаў мяне камянямі і шыпеў на мяне, як злосны лясны кот за тое, што я заснуў на адкрытым месцы». Ага, і распудзіў аленяў на ўсе 4 бакі. А Маўглі быў на паляванні, а пляскатагаловы зусім аглух і не чуў, як яму свісталі, каб ён аслабаніў аленеву сцежку. Спакойна адказаў Маўглі, сядаючы сярод стракатых кольцаў. «А цяпер гэты чалавек прыходзіць з ласкавымі і ліслівымі словамі да гэтага ж пляскатагаловага і кажа яму, што ён мудры і дужы і прыгожы, і пляскатагаловы верыць яму і скручваецца ў кальцо, каб зрабіць зручнае сядзенне для таго, хто кідаў у яго камянямі. Цяпер табе добра? Хіба Багіра можа гэтак выгодна скруціцца?» Каа, як звычайна, выгнуўся, нібы мяккі гамак пад цяжарам Маўглі. Хлопчык працягнуў у цемру руку, абняў гібкую, падобную на трос, шыю Каа і прыгнуў яго галаву да сябе на плячо, а потым расказаў яму ўсё, што адбылося ў джунглях гэтай ноччу. «Я, можа, і мудры», – сказаў Каа пасля таго, як выслухаў расказ. «А што глухі, дык гэта праўда. Інакш я пачуў бы пхіял. Не дзіва, што траваеды гэтак занепакоіліся. Колькі ж усяго сабак?» Я яшчэ не бачыў. Я прыйшоў адразу да цябе, ты старэйшы за Хатхі. Затое, о, Каа! Тут Маўглі закруціўся ад радасці. Гэта будзе слаўнае паляванне! Мала хто з нас убачыць новы маладзік! І ты таксама сюды ўмяшаўся. Не забывайся, што ты чалавек. Не забывайся таксама, якая чарада цябе выгнала. Няхай ваўкі ганяюць сабак. Ты чалавек. Леташнія арэхі сталі сёлета чорнай зямлёю. Адказаў Маўглі. Гэта праўда, што я чалавек, але сёння ноччу я сказаў, што я воўк. Гэта ў мяне ў крыві.
Я заклікаў раку і дрэвы, каб яны запомнілі мае словы. Я паляўнічы вольнага народа, Каа, і застануся ім, пакуль не сыдуць адсюль сабакі. Вольны народ, пробурчаў Каа, вольныя зладзеі. А ты звязаў сябе смяротным вузлом на ўспамін аб ваўках, якія памерлі. Кепскае гэта паляванне. Гэта маё слова, і я ўжо сказаў яго. Дрэвы ведаюць і ведае рака. Пакуль не сыдуць адсюль сабакі, маё слова не вернецца да мяне. Ад гэтага змяняюцца ўсе сляды. Я думаў узяць цябе з сабою на паўночныя балоты, але слова, хай сабе нават слова маленькага голага безвалосага чалавечка, ёсць слова. Цяпер я, Каа, кажу. Падумай, як след пляскатагаловы, каб і табе не звязаць сябе смяротным вузлом. Мне не трэба ад цябе слова, я і так ведаю. Няхай будзе гэтак, сказаў Каа. Я не буду даваць слова. Але што ты думаеш рабіць, калі прыйдуць рудыя сабакі? Яны павінны пераплысці Вайнгангу. Я хачу сустрэць іх на водмелях. А за мною была б чарада. Ножом і зубамі мы прымусілі б іх адступіць уніз па цячэнні ракі і крыху астудзілі б ім глоткі. Гэтыя сабакі не адступаюць, і глоткі ім не астудзіш, сказаў Каа. Пасля гэтага палявання не будзе больш ні чалавечка, ні ваўчаняці. Застануцца адны голыя косці. Алала, паміраць дык паміраць, паляванне будзе самае слаўнае. Але я яшчэ малады і бачыў мала дажджоў. У мяне няма ні мудрасці, ні сілы. Ты прыдумаў што-небудзь лепшае, Каа? Мне давялося бачыць сотні і сотні дажджоў. Перш, чым у хаткі выпалі малочныя біўні, я пакідаў ужо ў пыле доўгі след. Клянуся першым яйкам. Я старэйшы за многія дрэвы і бачыў усё, што рабілася ў джунглях. Але такога палявання яшчэ ніколі не было. Ніколі яшчэ рудыя сабакі не станавіліся нам упоперак дарогі. Што ёсць, тое ўжо было. Тое, што будзе, гэта толькі забыты год, які вярнуўся назад. Пасядзі спакойна, пакуль я пералічу мае гады. Цэлую доўгую гадзіну Маўглі адпачываў сярод кольцаў Каа і забаўляўся з ножом, а Каа, уткнуўшыся нерухомай галавой у зямлю, успамінаў пра ўсё, што бачыў, і даведаўся з таго дня, як вылупіўся з яйка. Вочы яго, здавалася, пагаслі і зрабіліся падобныя на цьмяныя апалы, і час ад часу ён рэзка торгаў галавой то ўправа, то ўлева, быццам яму снілася паляванне. Маўглі спакойна драмаў. Ён ведаў, што няма нічога лепшага, чым выспацца перад паляваннем, і прызвычаяўся засынаць у любы час дня і ночы. Раптам ён адчуў, што цела Каа становіцца таўсцейшым і шырэйшым пад ім, таму што вялізны ўдаў надзьмуўся, сыкаючы нібы меч, калі яго выхопліваюць са стальных ножнаў. Я пабачыў усе мёртвыя часіны, сказаў нарэшце Каа, і вялікія дрэвы, і старых сланоў, і скалы, якія былі голыя і спічастыя, перш чым абраслі мохам. Ты яшчэ жывы, чалавечак? Месяц толькі што ўзышоў, сказаў Маўглі. Я не разумею. Я зноў Каа. Я ведаю, што часу мінула няшмат. Зараз мы пойдзем да ракі, і я пакажу табе, што трэба рабіць з сабакамі.
Прамы, як страла, ён павярнуў да галоўнага рэчышча Вайнгангі і кінуўся ў ваду крыху вышэй плёса, за якім віднелася скала міру, а разам з ім кінуўся ў ваду і Маўглі. Не плыві сам. Я рухаюся хутчэй, на спіну да мяне, маленькі брат. Левой рукой Маўглі абняў Ка за шыю, правую руку моцна прыціснуў да цела і выцягнуў ногі ў даўжыню. І Ка паплыў супраць цячэння, як умеў плаваць толькі ён адзін, і струмені бурлівай вады запеніліся вакол шыі Маўглі, а яго ногі загайдаліся на хвалі, узнятай слізготнымі бакамі ўдава. Крыху вышэй скалы міру Вайнганга звужваецца ў цясніне паміж мармуровых скалаў ад 80 до 100 футаў у вышыню, і вада там шалёна імчыцца між скаламі па вялікіх і малых камянях. Але Маўглі не думаў пра гэта. Не было такой вады на свеце, якой ён спалохаўся б хоць на хвіліну. Ён глядзеў на скалы па берагах ракі і трывожна нюхаў паветра, у якім стаяў саладкавата-кіслы пах, вельмі падобны да паху мурашніка ў спякотны дзень. Ён міжвольна спусціўся ніжэй у ваду, выставляючы галаву толькі для таго, каб уздыхнуць. Ка стаў на якар, двойчы абкруціўшы хвост вакол падводнай скалы, і падтрымліваў Маўглі, а вада імчалася паўз іх. Гэта месца смерці, сказаў хлопчык. Чаго мы тут? Яны спяць, сказаў Ка. Хатхі не саступае з дарогі. Паласатаму, але і хатхі, і паласаты саступаюць з дарогі рудым сабакам. Сабакі ж кажуць, што нікому не саступяць з дарогі, а каму саступае з дарогі маленькі народ скалаў. Скажы мне, гаспадар джунгляў, хто ж у нас самы галоўны? Вось гэтыя, прашаптаў Маўглі. Тут месца смерці. Хадзем адсюль. Не, глядзі як след. Таму што яны спяць. Тут усё гэтак жа, як было, калі я быў не даўжэйшы за тваю руку. Патрэсканыя ад часу і непагадзі скалы ў цясніне Вайнгангі ад самага пачатку джунгляў былі жыллём маленькага народа скалаў, клапатлівых, сярдзітых, чорных дзікіх пчол Індыі. І як добра ведаў Маўглі, усе сцяжынкі зварочвалі ў бок за паўмілі ад іх уладанняў. Шмат стагоддзяў маленькі народ меў тут прытулак і раіўся тут, перасяляўся з расколіны ў расколіну і зноў раіўся, пакідаючы на белым мармуры плямы ад старога мёду, лепячы свае чорныя соты ўсё вышэй і глыбей у цемры пячор. Ні чалавек, ні звер, ні вада, ні агонь ні разу не асмеліліся іх закрануць. Абапал ракі цясніна на ўсю даўжыню была нібы завешана мігатлівым чорным аксамітам, і Маўглі скалануўся, калі ўзняў вочы, бо над ім віселі, шчапіўшыся, мільёны пчол, якія цяпер спалі. Там былі яшчэ глыбы і гірлянды і нешта падобнае на гнілыя пні, што ляпіліся да скалаў. Гэта былі старыя соты мінулых гадоў або новыя гарады, пабудаваныя ў зацішку, схаванай ад ветру цясніны. Цэлыя горы губкавых гнілых адкідаў скаціліся ўніз і заселі паміж дрэвамі і ліянамі, якімі зараслі скалы. Прыслухаўшыся, Маўглі не раз лавіў вухам шоргат і гук падзення поўных мёду сотаў, што зрываліся ўніз дзе-небудзь у цёмнай галерэі, потым сярдзітае гудзенне крыльцаў і змрочнае кап-кап-кап мёду, што пераліваўся цераз край і густымі кроплямі павольна падаў на галіны. На адным беразе ракі была маленькая пясчаная водмель, не шырэй за 5 футаў, і на ёй грувасціліся горы смецця, што назбіралася за сотні гадоў. Там ляжалі мёртвыя пчолы, адкіды, старыя соты, крыльцы матылькоў і жукоў, што паквапіліся красці мёд. Усё гэта зляжалася ў роўныя груды найтанчэйшага чорнага пылу.
Аднаго вострага паху было дастаткова, каб адпудзіць кожнага, хто не мог лятаць і ведаў, што такое маленькі народ. Каа плыў уверх па рацэ, пакуль не дабраўся да пясчанай водмелі каля ўвахода ў цясніну. Вось здабыча гэтага года. Глядзі. На пяску ляжалі шкілеты 2 маладых аленяў і буйвала. Маўглі бачыў, што ні воўк, ні шакал не кранулі касцей, якія агаліліся самі сабою ад часу. Яны перайшлі мяжу. Яны не ведалі. Прашаптаў Маўглі. І маленькі народ забіў іх. Хадзем адсюль, пакуль пчолы не прачнуліся. Яны не прачнуцца да світанку. Цяпер я табе раскажу. Многа-многа дажджоў назад загнаны алень забег сюды з поўдня. Ён не ведаў джунгляў, а за ім па пятах гналася чарада. Нічога не бачачы ад страху, алень скокнуў з вышыні. Сонца стаяла высока, і пчол было вельмі многа і вельмі злосных. І ў чарадзе таксама было шмат такіх, якія скочылі ў Вайнгангу, але ўсе яны памерлі, яшчэ не даляцеўшы да вады. Тыя, што не скочылі, таксама памерлі ў скалах наверсе, але алень застаўся жывы. Чаму? Таму што ён бег наперадзе, скокнуў раней, чым маленькі народ пачуў яго, і быў ужо ў рацэ, калі яны сабраліся джаліць. А чараду, што гналася за ім, усю чыста абляпілі пчолы, якіх спудзіў тупат аленя. Той алень застаўся жывы? У роздуме паўтарыў Маўглі. Прынамсі, ён не памёр тады, хоць ніхто не чакаў яго ўнізе, гатовы падтрымаць на вадзе. Як будзе чакаць чалавечка, адзін стары, тоўсты, глухі, жоўты пляскатагаловы ўдаў. Так, хоць бы за ім гналіся сабакі ўсяго дэкана. Што ты на гэта скажаш? Галава Каа ляжала на мокрым плячы хлопчыка, а яго язык трымцеў каля вуха Маўглі. Маўчанне цягнулася доўга, потым Маўглі прашаптаў. Гэта называецца тузаць смерць за вусы, але... Ка, ты праўда самы мудры ў джунглях. Так гаварыў шмат хто. Глядзіш, калі сабакі пагоняцца за табою... А яны, вядома, пагоняцца. Хо! У мяне пад языком назбіралася шмат калючак. Знойдзецца, што ўваткнуць ім у шкуру. Калі сабакі пагоняцца за табою, ні на што не зважаючы, гледзячы толькі на твае плечы, яны кінуцца ў ваду або тут, або ніжэй, бо маленькі народ прачнецца і пагоніцца за імі. А Вайнганга прагная рака, і ў іх не будзе Каа, каб утрымаць іх на вадзе. Таму тых, хто застанецца жывы, панясе ўніз, да водмеляў каля сіянійскіх пячораў, і там твая чарада можа схапіць іх за горла. О, лепей і быць не можа. Хіба толькі калі дажджы выпадаюць у сухмень. Цяпер застаюцца адны дробязі. Прабег і скачок. Я зраблю так, што сабакі мяне пазнаюць і пабягуць за мною па пятах. А ты агледзеў скалы наверсе, збоку берага? І праўда, не агледзеў. Пра гэта я забыўся. Ідзі паглядзі. Там кепская зямля, уся няроўная, на ямах. Ступіш хоць раз сваёй нязграбнай нагой не гледзячы, і канец паляванню. Бачыш, я пакідаю цябе тут, і толькі дзеля цябе перадам вестачку тваёй чарадзе, каб ведалі, дзе шукаць сабак. Мне твае ваўкі не радня. Калі Каа не падабаўся хто-небудзь, ён бываў няветлівы, як ніхто ў джунглях, за выключэннем, можа, Багіры. Ён паплыў уніз па рацэ і насупраць скалы рады ўбачыў Пхао і Акелу, якія ўслухоўваліся ў начныя гукі. Кш, ваўкі! — весела аклікнуў ён іх.
Рудыя сабакі паплывуць уніз па рацэ. Калі не баіцеся, можаце забіваць іх па водмелях. Калі яны паплывуць, Спытаў Пхао. а дзе маё дзіцяня? Спытаў Акела. Паплывуць, калі надумаюцца, сказаў Каа. Пачакайце і ўбачыце. А тваё дзіцяня, з якога ты ўзяў слова і тым самым асудзіў яго на смерць. Тваё дзіцяня са мною. І калі яно яшчэ жывое, дык ты ў гэтым не вінаваты, сівы сабака. Чакай сваіх ворагаў тут і радуйся, што мы з дзіцянём на тваім баку. Ка зноў памчаўся стралой па рацэ і спыніўся на сярэдзіне цясніны, пазіраючы ўгору на лінію скал. Неўзабаве ён убачыў, як на зорным небе паказалася галава Маўглі. Потым у паветры штосьці прашумела, і, падаючы нагамі ўперад, Маўглі шуснуў у ваду. Праз імгненне ён ужо адпачываў у зручнай пятлі, падстаўленай Каа. Які гэта скачок уночы? Абыякава сказаў Маўглі. Я скакаў у 2 разы далей дзеля пацехі. Толькі вось наверсе кепскае месца. Нізкія кусты, глыбокія яры, і ўсё гэта бітком набіта маленькім народам. Я нагрувасціў вялікія камяні адзін на другі па краях 3 яроў. Я спіхну іх нагою ўніз, як буду бегчы, і маленькі народ, узлаваўшыся, узнімецца ззаду ў мяне. Гэта чалавечая хітрасць, сказаў Каа. Ты мудры, але маленькі народ і так заўсёды злуецца. Не, на змярканні ўсё крылатае засынае ненадоўга, і тут і ўсюды. Я распачну гульню з сабакамі на змярканні, бо ўдзень яны лепей бегаюць. Зараз яны гоняцца па крывавым следзе за ванталам. Каршуншыль не пакіне здохлага буйвала, а дзікі сабака крывавага следу, сказаў Каа. Дык я павяду іх па новым следзе, па іхняй жа крыві, калі ўдасца, і прымушу іх наесціся гразі. Ты застанешся тут, Каа, пакуль я не вярнуся з маімі сабакамі. Так, але што, калі яны заб'юць цябе ў джунглях, або маленькі народ заб'е цябе раней, чым ты скочыш у раку? Калі я памру, Адказаў Маўглі. тады прыйдзе час спяваць песню смерці. Добрага палявання, Каа! Ён адпусціў шыю ўдава і паплыў уніз па цясніне, як плыве бервяно ў паводку, падграбаючы да далёкай водмелі і рагочучы ад радасці. Больш за ўсё на свеце Маўглі любіў тузаць смерць за вусы, як гаварыў ён сам, і даваць джунглям адчуць, што ён тут гаспадар. З дапамогай балу ён часта апаражняў пчаліныя дуплы і ведаў, што маленькі народ не любіць паху дзікага часныку. І таму ён нарваў невялікі пучок часныку, звязаў яго палоскай кары і пабег па крывавым следзе ванталы, што вёў на поўдзень ад логава. Час ад часу ён пазіраў на дрэвы, схіліўшы галаву набок, і пры гэтым пасмейваўся. Жабянятка Маўглі я быў, Сказаў ён сам сабе. Ваўчанём Маўглі я назваў сябе сам. Цяпер я павінен зрабіцца малпай Маўглі, перш чым стану Маўглі аленем, а ўрэшце я стану чалавекам Маўглі. Ох! І ён правёў вялікім пальцам па доўгім лязе свайго нажа. След ванталы, вельмі прыкметны па цёмных плямах крыві, ішоў па лесе сярод тоўстых дрэў, якія раслі тут блізка адно ад аднаго, але на паўночны ўсход радзелі ўсё больш і больш. За 2 мілі ад пчаліных скалаў лес канчаўся. Ад апошняга дрэва да нізкіх кустоў каля пчалінай цясніны знаходзілася адкрытае месца, дзе цяжка было б схавацца нават ваўку. Маўглі бег пад дрэвамі, прыкідваючы на вока адлегласць ад галіны да галіны, іншы раз залазіў уверх па ствале і для пробы пераскокваў з аднаго дрэва на другое, пакуль не дабег да адкрытага месца, на агляд якога ён патраціў цэлую гадзіну. Потым ён вярнуўся на след ванталы, у тым жа месцы, дзе пакінуў яго, залез на дрэва,
адна з галін якога далёка вытыркалася ўперад на вышыні футаў 8 ад зямлі, павесіў пучок часныку на развіліну, спакойна ўсеўся і пачаў вастрыць нож аб босую падэшву. Незадоўга да поўдня, калі сонца пачало моцна прыпякаць, Маўглі пачуў тупат ног і ўнюхаў агідны пах сабачай чарады, якая ўпарта і бязлітасна гналася за ванталам. Калі глядзець зверху, дзікі сабака з дэкана здаецца ў 2 разы менш за ваўка, але Маўглі ведаў, якія дужыя ў яго лапы і моцныя сківіцы. Разглядаючы вострую рудую пысу важака, які абнюхваў след, ён крыкнуў яму: Добрага палявання! Важак задзёр галаву, а яго спадарожнікі стоўпіліся ззаду. Дзясяткі і сотні рудых жывёлін з падкурчанымі хвастамі, шырокімі грудзьмі і худым азадкам. Дзікія сабакі звычайна вельмі маўклівыя і няветлівыя нават у сваім родным дэкане. Пад дрэвам сабралася не менш за 200 сабак, але Маўглі бачыў, што важакі прагна абнюхваюць след і стараюцца павесці ўсю чараду ўперад. Гэтага нельга было дапусціць, бо яны прыбеглі б да логава ўсярод дня, а Маўглі меў намер пратрымаць іх пад сваім дрэвам да змяркання. З чыйго дазволу вы з'явіліся сюды? Спытаў Маўглі. Усе джунглі, нашы джунглі! Быў адказ, і той, хто гэта сказаў, ашчэрыў белыя зубы. Маўглі з усмешкай паглядзеў уніз, дасканала пераймаючы рэзкую траскатню чыкаі пацука скакуна са стэпаў дэкана. Гэтым самым ён даваў сабакам зразумець, што лічыць іх такімі ж пацукамі. Чарада стоўпілася вакол дрэва, і важак раз'юшана забрахаў, абазваўшы Маўглі малпай. Замест адказу Маўглі выставіў уніз голую нагу і паварушыў гладкімі пальцамі якраз над галавой важака. Гэтага было дастаткова, і нават больш, чым дастаткова, каб абудзіць тупую лютасць сабак. Тыя, у каго растуць валасы паміж пальцамі, не любяць, каб ім пра гэта напаміналі. Маўглі адхапіў нагу, калі важак падскочыў угору і сказаў ласкава: Сабака, руды сабака, вымятайся назад да сябе ў дэкан есці яшчарак. Ідзе да свайго брата чыкай, сабака. Сабака, руды сабака, у цябе поўсць паміж пальцамі. І ён яшчэ раз паварушыў нагою. Спусціся ўніз, пакуль мы не замарылі цябе голадам, безвалосая малпа! Завыла чарада, а гэтага якраз і дамагаўся Маўглі. Ён лёг, выцягнуўся ўздоўж сука і прытуліўся шчакою да кары. Аслабаніў правую руку і хвілін 5 выдаваў сабакам усё, што ён пра іх ведае і думае. Пра іх саміх, пра іхнія норавы і звычаі, пра іх сябровак і шчанят. Няма на свеце мовы больш ядавітай і калючай, чым тая, на якой гаворыць народ джунгляў, калі хоча зняважыць і выказаць пагарду. Падумаўшы крыху, вы самі зразумееце, чаму гэта так. Маўглі і сам гаварыў Каа, што ў яго назбіралася шмат калючак пад языком, і паступова, павольна, але дакладна ён давёў маўклівых сабак да таго, што яны забурчалі, потым забрахалі, потым хрыпла завылі, ажно захліпаючыся. Яны спрабавалі адказаць на яго кпіны, але гэта было ўсё адно, як калі б ваўчаня адказвала раз'юшанаму Каа. Увесь гэты час Маўглі трымаў правую руку сагнутай у локці, гатовы да дзеяння, а ногі моцна сціскалі сук. Вялікі цёмна-руды важак шмат разоў падскокваў у паветра, але Маўглі не спяшаўся, бо баяўся прамахнуцца. Нарэшце, ад лютасці перасягнуўшы самога сябе, важак падскочыў футаў на 7-8 угору ад зямлі. Тады рука Маўглі ўскінулася, як галава змяі, што жыве на дрэвах, схапіла рудога сабаку за каршэнь, і сук затросся і сагнуўся пад яго цяжарам так, што Маўглі не зваліўся на зямлю.
Але ён не разняў рукі і памаленьку усцягнуў рудога сабаку, які павіс, нібы дохлы шакал, да сябе на сук. Левой рукою Маўглі дастаў нож і, адсекшы руды калматы хвост, шпурнуў важака назад на зямлю. Толькі гэтага і хацеў Маўглі. Цяпер сабакі не пабягуць па следзе ванталы, пакуль не прыкончаць Маўглі, або пакуль Маўглі не прыкончыць іх. Ён бачыў, як сабакі паселі ў кружок, дрыгаючы сцёгнамі, што азначала намер помсціць да смерці. І таму забраўся на развіліну, што знаходзілася трохі вышэй, прыхіліўся зручней спінай да дрэва і заснуў. Гадзіны праз 3 ці 4 ён прачнуўся і палічыў сабак. Усе яны былі тут, маўклівыя, лютыя, бязлітасныя, з раз'юшанымі вачамі. Сонца ўжо заходзіла. Праз паўгадзіны маленькі народ скалаў павінен быў закончыць дзённыя турботы, а, як вам вядома, дзікія сабакі кепска б'юцца ў змроку. Мне не патрэбны такія верныя вартаўнікі, сказаў Маўглі, становячыся на суку. але я гэтага не забуду. Вы сапраўдныя сабакі, толькі, як мне здаецца, занадта ж падобныя адзін да аднаго. Вось таму я і не аддам пажыральніку яшчарак яго хваста. Хіба ты незадаволены, руды сабака? Я сам выпушчу табе кішкі. Прахрыпеў важак, кусаючы ад злосці камель дрэва. Не, ты падумай, мудры пацук дэкана. Цяпер народзіцца многа куртатых рудых шчанят з чырвоным абрубкам замест хваста. Ідзі дадому, рыжы сабака, і крычы ўсюды, што гэта зрабіла малпа. Не хочаш? Тады хадзем са мною, і я навучу цябе розуму. Ён пераскочыў, як малпа, на суседняе дрэва, і потым зноў на суседняе, і зноў, а чарада бегла за ім, задзёршы прагныя пысы. Час ад часу ён рабіў выгляд, нібыта падае, і сабакі натыкаліся адзін на аднаго, спяшаючыся прыкончыць яго. Гэта было дзіўнае відовішча. Хлопчык з нажом, які пабліскваў у промнях захаду, што пранікалі між верхніх галін, а ўнізе маўклівая чарада рудых, нібы ахопленых агнём сабак. Перабраўшыся на апошняе дрэва, Маўглі ўзяў часнык, як след надцёрся ім з галавы да пят, а сабакі пагардліва загарланілі. Малпа з воўчай моваю! Ці не думаеш ты ўжо замесці свой след? Усё адно мы будзем гнаць цябе да смерці. Возьми свой хвост, сказаў Маўглі і шпурнуў абрубак у бок, процілеглы таму, куды ён збіраўся бегчы. Чарада адскочыла, пачуўшы пах крыві. А цяпер бяжыце за мной да смерці! Ён саслізнуў з дрэва і як віхор памчаўся да пчаліных скалаў, перш чым сабакі зразумелі, што ён збіраецца рабіць. Яны глуха завылі і кінуліся бегчы нязграбнай размашыстай рыссю, якая можа ўрэшце даканаць каго хочаш. Маўглі ведаў, што чарада сабак бяжыць куды больш павольна, чым воўчая чарада, інакш ён ніколі б не адважыўся на 2-мільны прабег на вачах у сабак. Яны былі ўпэўненыя, што хлопчык урэшце дастанецца ім, а ён быў упэўнены, што можа забаўляцца з імі як хоча. Уся задача заключалася ў тым, каб трымаць чараду дастаткова блізка ззаду сябе і не даць ёй звярнуць у бок раней часу. Ён бег спрытна, роўна і прухка, а за ім менш чым за 5 крокаў куртаты важак. Уся ж чарада расцягнулася больш як на чвэрць мілі, страціўшы розум і аслепшы ад прагі крыві. Маўглі правяраў адлегласць на слых і зберагаў сілы напаследак, каб прамчацца па пчаліных скалах. Маленькі народ заснуў на самым змярканні, бо начныя кветкі ўжо не цвілі, але як толькі першыя крокі Маўглі затупацелі па гулкім грунце, ён пачуў такі шум, быццам пад ім загулаўся зямля.
Тады ён пабег, як ніколі ў жыцці не бегаў, па дарозе спіхнуўшы ногой адну, другую, трэцюю кучкі камянёў у цёмныя з салодкім пахам цясніны, пачуў гул, падобны да гула мора пад скляпеннем пячоры, убачыў краем вока, што паветра за ім пачарнела, убачыў плынь Вайнгангі далёка ўнізе і пляскатую трохвугольную галаву ў вадзе. Скочыў уперад з усяе сілы і ўпаў у ваду ратаўніцу, задыхаючыся і святкуючы перамогу. Ніводнага пчалінага ўкусу не было на яго целе, бо часнык адпудзіў маленькі народ на тыя некалькі секунд, калі Маўглі імчаўся па скалах. Калі Маўглі вынырнуў, яго падтрымліваў Каа, а з выступу скалы падалі ў раку, як гіры, вялікія глыбы, аблепленыя пчоламі. І як толькі глыба дакраналася да вады, пчолы ўзляталі ўгору, а труп сабакі, кружачыся, плыў уніз па цячэнні. Над скаламі распораз чуўся раз'юшаны брэх, які патанаў у гуле, падобным да грому, у гудзе крыльцаў маленькага народа скалаў. Некаторыя сабакі зваліліся ў яры, якія злучаліся з падземнымі пячорамі, і там задыхаліся, біліся, ляскалі зубамі сярод абваленых сотаў і нарэшце ледзь жывыя, аблепленыя раямі пчол выбягалі з якога-небудзь ходу да ракі, каб скаціцца ўніз на чорныя груды смецця. Некаторыя ўпалі на дрэвы, што раслі на скалах, і пчолы абляпілі іх усіх чыста, але большасць, ашалеўшы ад пчаліных укусаў, кідаліся ў ваду, а Вайнганга, як сказаў Каа, была прагная рака. Каа моцна трымаў Маўглі, пакуль хлопчык не аддыхаўся. «Нам нельга заставацца тут. Маленькі народ разваяваўся не на жарты. Паплывём». Трымаючыся глыбока ў вадзе і ныраючы як мага часцей, Маўглі паплыў уніз па цячэнні з нажом у руцэ. Амаль палова чарады ўбачыла пастку, у якую трапілі іх браты, крута павярнула ў бок і кінулася ў ваду там, дзе цясніна станавілася шырэйшай і пераходзіла ў крутыя берагі. Іхні шалёны брэх і пагрозы лясной малпе, якая давяла іх да такой ганьбы, змешваліся з выццём і гырканнем сабак, якіх караў маленькі народ. Заставацца на беразе пагражала смерцю, і ўсе сабакі зразумелі гэта. Чараду зносіла па цячэнні ўсё далей і далей да затокі міру, але нават і туды сярдзіты маленькі народ ляцеў за сабакамі і заганяў іх у ваду. Маўглі чуў голас бясхвостага важака, які загадваў сваім не адступаць і знішчыць усіх сіянійскіх ваўкоў. «Хтосьці забівае ў цемры ззаду нас!» – забрахаў адзін з сабак. «Вада тут памутнела!» Маўглі нырнуў, кінуўшыся ўперад, як выдра, зацягнуў сабаку пад ваду раней, чым той паспеў разявіць зяпу, і цёмныя масляністыя плямы паплылі па затоцы міру, калі цела сабакі, перавярнуўшыся на бок, выплыла з вады. Сабакі хацелі павярнуць назад, але плынь зносіла іх уніз. Маленькі народ джаліў у галовы і вушы, а покліч сіянійскай чарады гучаў усё мацней і мацней у надыходзячай цемры. Маўглі зноў нырнуў, і зноў адзін сабака пайшоў пад ваду і выплыў мёртвы, і зноў узняўся шум у тыле чарады. Адны гарланілі, што лепш выйсці на бераг, другія патрабавалі, каб важак вёў іх назад у дэкан. Астатнія крычалі, каб Маўглі паказаўся ім і даў сябе забіць. «Калі яны выходзяць біцца, дык становяцца ў 2 разы больш злосныя і крыклівыя», – сказаў Каа. «Астатнія зробяць твае браты там унізе. Маленькі народ паляцеў на начлег, і я таксама пайду адсюль. Я не памагаю ваўкам». Па беразе прабег воўк на 3 нагах. Ён то прытанцоўваў, то прыпадаў бокам да зямлі, то выгінаў спіну і падскокваў футы на 2 ўгору, быццам забаўляўся са сваімі ваўчанятамі. Гэта быў чужынец Вантала. Ён ні разу не вымавіў ні слова, але не спыняў свае страшныя скокі на вачах у сабак.
Сабакі доўга прабылі ў вадзе і ледзьве плылі. Іхнія шкуры намоклі і пацяжэлі, калматыя хвасты набрынялі як губкі, а самі яны так стаміліся і аслабелі, што моўчкі пазіралі на два палаючыя вокі, што неадступна праводзілі іх. Кепскае гэта паляванне, Сказаў нарэшце адзін з сабак. Добрага палявання! Сказаў Маўглі. І он смела выскачыў з вады побач з ім і усадзіў доўгі нож яму пад лапатку, ды так, што сабака нават не аскерзнуўся. Гэта ты, чалавек-воўк? Спытаў Вантала з берага. Запытайся ў мёртвых, чужынец! Хіба яны не плывуць уніз па рацэ? Я ў волю накарміў гэтых сабак граззю. Я шукаў іх сярод белага дня, а іхні важак застаўся без хваста. Але ўсё ж на тваю долю яшчэ хопіць. Куды іх гнаць? Я пачакаю. Сказаў Вантала. Уся доўгая ноч перада мною. Там паглядзім. Усё бліжэй і бліжэй чуўся брэх сіянійскіх ваўкоў. За чараду! За чараду! За ўсю чараду! Мы прымаем бой! Мы прымаем бой! І нарэшце лукавіна Вайнгангі вынесла рудых сабак на пяскі і водмелі насупраць сіянійскіх пячор. Тут яны зразумелі сваю памылку. Ім трэба было выбрацца з вады раней і напасці на ваўкоў на беразе. Цяпер было занадта позна. Па ўсёй водмелі свяціліся палаючыя вочы, і апрача страшнага пхіялу, што не сціхаў ад самага захаду сонца, у джунглях не чуваць было ані гуку. Збоку здавалася, быццам Вантала ўпрошвае сабак выйсці на бераг, і важак сабак крыкнуў ім: «Паверніцеся і нападайце!» Уся чарада кінулася да берага, расплюхваючы і распырскваючы мелкую ваду, так што паверхня Вайнгангі закіпела пенаю, і вялікія хвалі пайшлі па рацэ быццам узнятыя параходам. Маўглі рынуўся ў бойку, калоў і рэзаў сабак, што, збіўшыся ў кучу, нібы хваля, павалілі на ўзбярэжны пясок. І пачалася доўгая бітва. Ваўкі біліся на мокрым чырвоным пяску паміж пераблытанымі каранямі дрэў у кустах, у гушчары травы, бо нават і цяпер сабак было двое на аднаго ваўка. Але ворагі ваўкі біліся не на жыццё, а на смерць, і біліся не адны толькі шыракагрудыя і кластыя паляўнічыя, але і ваўчыцы з дзікімі вачамі біліся за сваіх ваўчанят, а сям там побач з імі і аднагадовае ваўчаня, яшчэ не пералінялае і ўсё кудлатае, таксама хапала зубамі і тузала ворага. Трэба вам сказаць, што воўк звычайна хапае за горла або за бок, а сабакі больш кусаюць за ногі. Таму, пакуль сабакі валтузіліся ў вадзе і вымушаны былі высока трымаць галаву, перавага была на баку ваўкоў. На сушы ваўкам даводзілася туга, але і ў вадзе, і на сушы нож Маўглі падымаўся і біў аднолькава. Чацвёрка прабілася да Маўглі і на дапамогу. Шэры брат, прыпаўшы да каленяў хлопчыка, бараніў яго жывот. Астатнія трое ахоўвалі яго спіну і бакі, або стаялі над ім, калі раз'юшаны сабака, з выццём кідаючыся проста на нож, скачком збіваў Маўглі з ног. А далей усё змяшалася, збілася ў кучу, якая кідалася справа налева і злева направа па беразе. Адзін раз Маўглі мелькам бачыў Акелу, на яго з двух бакоў населі сабакі, а сам ён учапіўся бяззубымі сківіцамі ў сцягно трэцяга. Ноч мінала, і шпаркі, галавакружны бег на месцы ўсё паскараўся. Сабакі прытаміліся і ўжо баяліся нападаць на дужэйшых ваўкоў, хоць яшчэ і не асмельваліся ратавацца ўцёкамі. Але Маўглі адчуваў, што набліжаецца канец, і задавольваўся тым, што выводзіў сабак са строю. Аднагадовыя ваўкі цяпер нападалі смялей, можна было ўздыхнуць вальней, і ўжо адзін бляск нажа прымушаў сабак кідацца на ўцёкі. «Мяса абгрызена амаль да касцей», – прахрыпеў шэры брат.
Але косці яшчэ трэба разгрызці. адказаў яму Маўглі. Вось як робіцца ў нас у джунглях. Чырвонае лязо нажа слізганула, як полымя па баку сабакі, сцёгны якога зніклі пад ваўком, што наваліўся на яго. Моя здабыча. Агрызнуўся воўк і зморшчыў нос. Пакінь яе мне. Няўжо табе ўсё яшчэ мала, чужынец? Сказаў Маўглі. Вантала быў страшэнна пашматаны, але трымаў сабаку нібы ў цісках, і той не мог паварушыцца. Клянуся буйвалам, што выкупіў мяне. Зларадна смеючыся, крыкнуў Маўглі. Гэта куртаты! І сапраўды, гэта быў вялікі цёмна-руды важак. Адзін з сабак падскочыў на дапамогу важаку, але перш чым яго зубы ўпіліся ў бок ванталы, нож Маўглі ўжо тырчаў у яго грудзях, а шэры брат дакончыў астатняе. Вось як робіцца ў нас у джунглях! Сказаў Маўглі. Вантала не адказаў ні слова, толькі сківіцы старога адзінца сціскаліся ўсё мацней і мацней па меры таго, як жыццё пакідала яго. Сабака ўздрыгнуў, апусціў галаву і замёр. Вантала замёр над ім. Цішэй! Доўг крыві сплачаны! Сказаў Маўглі. Праспявай сваю песню, Вантала! Ён больш не выйдзе на паляванне, сказаў шэры брат. І Акела таксама маўчыць. Ужо даўно. Мы разгрызлі косці. Прагрымеў Пхао, сын Пхаоны. Яны ўцякаюць. Забівайце! Забівайце іх, паляўнічыя вольнага народа! Сабакі адзін за другім кратком разбягаліся з пацямнелых ад крыві водмеляў да ракі, у густыя джунглі, уверх па цячэнні або ўніз па цячэнні, туды, дзе дарога была свабодная. Доўг! Доўг! Крыкнуў Маўглі. Плаціце доўг! Яны забілі Акелу! Няхай ніводзін з іх не выйдзе адсюль жывы! Ён памчаўся да берага з нажом у руцэ, каб не даць уцячы ніводнаму сабаку, які адважыўся б кінуцца ў раку. Але тут, з-пад гары мёртвых целаў, паказалася галава і пярэднія лапы Акелы, і Маўглі апусціўся перад ім на калені. Хіба я не казаў, што гэта будзе мой апошні бой? Прашаптаў Акела. Слаўнае было паляванне. А як ты, маленькі брат? Я жывы, Акела! Хай будзе так. Я паміраю, і я хацеў бы памерці бліжэй да цябе, маленькі брат. Маўглі палажыў страшную ўсю ў ранах галаву Акелы сабе на калені і абхапіў рукамі яго скусаную шыю. Даўно мінулі часы, калі жывы быў Шэрхан, а чалавечае дзіцяня качалася голае ў пылі. Не-не, я воўк! Я адной крыві з вольным народам! Усклікнуў Маўглі. Не па сваёй волі я стаў чалавекам! Ты чалавек, маленькі брат. Ваўчаня, узгадаванае мною. Ты чалавек, інакш чарада ўцякала б ад дзікіх сабак. Табе я абавязаны жыццём, а сёння ты выратаваў усю чараду, як я калісьці выратаваў цябе. Хіба ты не памятаеш? Цяпер сплачаны ўсе даўгі. Ідзі да свайго народа. Кажу табе яшчэ раз, зрэнка майго вока, паляванне скончана. Ідзі да свайго народа. Я не пайду. Я пачну хадзіць на паляванне ў джунглях адзін, я ўжо казаў. Пасля лета прыходзяць дажджы, а пасля дажджоў вясна. Ідзі, пакуль цябе не прымусяць пайсці.
Ідзі да свайго народа. Ідзі да чалавека. Больш мне няма чаго табе сказаць. Цяпер буду гаварыць са сваімі. Маленькі брат, можаш ты падняць мяне на ногі? Я ж таксама важак вольнага народа. Вельмі асцярожна і ласкава Маўглі аберуч абхапіў Акелу і падняў яго на ногі, а воўк глыбока ўздыхнуў і пачаў песню смерці, якую павінен спяваць кожны важак паміраючы. Песня станавілася ўсё больш і больш гучнай, гучала ўсё мацней і мацней, прагрымела далёка за ракой, а калі змоўкла апошняе добрага палявання, Акела выслабаніўся на момант з рук Маўглі, падскочыў у паветра і упаў мёртвы на сваю апошнюю страшную здабычу. Маўглі сядзеў, звесіўшы галаву на калені, забыўшы пра ўсё, а тым часам апошняга з параненых сабак дагналі і прыкончылі бязлітасныя ваўчыцы. Паступова крыкі заціхлі, і ваўкі, кульгаючы, вярнуліся лічыць мёртвых. 15 ваўкоў з чарады, а з імі 6 ваўчыц ляжалі мёртвыя каля ракі, і з усіх астатніх не было ніводнага, які б не быў не паранены. Маўглі праседзеў усю ноч да халоднага світанку. Вільготная ад крыві пыса Пхао лягла яму на руку, і Маўглі адсунуўся, каб той мог бачыць распасцёртае цела Акелы. Добрага палявання, Сказаў Пхао, быццам Акела быў яшчэ жывы, а потым павярнуўся і кінуў цераз пакусанае плячо астатнім. выйце, сабакі, сёння памёр воўк. Затое з усёй чарады рудых сабак, з 200 паляўнічых дэкана, якія выхваляліся тым, што нішто жывое ў джунглях не можа ім супраціўляцца, ніводзін не вярнуўся ў дэкан з гэтай весткай. Вясновы бег. На другі год пасля вялікай бітвы з дзікімі сабакамі і смерці Акелы Маўглі было гадоў 17. З выгляду ён здаваўся старэйшым, бо ад узмоцненага руху, самай лепшай ежы і звычкі купацца, як толькі яму станавілася горача або душна, ён зрабіўся не па гадах дужы і рослы. Калі яму трэба было агледзець лясныя дарогі, ён мог паўгадзіны вісець, трымаючыся адной рукой за галіну. Ён мог спыніць на бягу маладога аленя і паваліць яго на бок, ухапіўшы за рогі, мог нават збіць з ног вялікага дзіка з тых, што жывуць у балотах на поўначы. Народ джунгляў, які раней баяўся Маўглі, паколькі ён меў вялікі розум, цяпер пачаў баяцца яго сілы. І калі Маўглі спакойна ішоў па сваіх справах, шэпт пра яго прыход расчышчаў перад ім лясныя сцежкі. І ўсё ж яго позірк заставаўся заўсёды лагодным. Нават калі ён біўся, яго вочы не палалі агнём, як у чорнай пантэры Багіры. Яго позірк станавіўся толькі больш уважлівым і ажыўленым, і гэта было незразумела нават для самой Багіры. Аднойчы яна спытала пра гэта Маўглі, і ён засмяяўся і адказаў: Калі я прамахнуся на паляванні, дык бываю злосны. Калі пагаладаю дні 2, дык бываю вельмі злосны. Хіба па маіх вачах гэта непрыкметна? Рот у цябе галодны, сказала яму Багіра. а па вачах гэтага не відаць. На паляванні ты ясіць і плаваеш, яны заўсёды адны і тыя ж, як камень у дождж і ў пагоду. Маўглі ляніва зірнуў на пантэру з-пад доўгіх веек
і яна, як заўсёды, апусціла галаву. Багіра ведала, хто яе гаспадар. Яны ляжалі на схіле гары высока над ракой Вайнгангай, і ранішнія туманы распасціраліся пад імі зялёнымі і белымі палосамі. Калі ўзышло сонца, гэтыя палосы туману ператварыліся ў хвалістае чырвона-залатое мора, потым узняліся ў гору, і нізкія косыя промні леглі на сухую траву, дзе адпачывалі Маўглі з Багірай. Халодная пара набліжалася да канца. Лістота на дрэвах завяла і пацямнела, і ад ветру ў ёй узнікаў сухі аднастайны шолах. Адзін маленькі лісток шалёна біўся аб галінку ад ветру. Гэта разбудзіла Багіру. Яна ўдыхнула ранішняе паветра з працяглым глухім кашлем, перакулілася на спіну і пярэднімі лапамі ударыла па трапяткім лістку. Год прыйшоў да павароту, сказала яна. Джунглі рушылі ўперад. Набліжаецца час новых прамоў. І лісток гэта ведае. Гэта вельмі добра. Трава яшчэ сухая, адказаў Маўглі, вырываючы з карэннем пучок травы. Нават вясновая вочка яшчэ не распусцілася. Багіра, ці да твару чорнай пантэры валяцца на спіне і біць лапамі па паветры быццам лясной кошцы. Ау! Адгукнулася Багіра. Відаць было, што яна думае пра штосьці іншае. Паслухай, ну ці да твару чорнай пантэры гэтак крыўляцца, кашляць, выйти, качацца па траве. Не забывайся, што мы з табой гаспадары джунгляў. Так, гэта праўда, я чую, дзіцяня. Багіра паспешліва перавярнулася і абтрэсла пыл са сваіх ускудлачаных чорных бакоў. Яна якраз ліняла пасля зімы. Вядома, мы з табой гаспадары джунгляў. Хто гэткі дужы, як Маўглі, хто гэткі мудры? Яе голас быў дзіўна працяглы, і Маўглі азірнуўся паглядзець, ці не смяецца з яго чорная пантэра, бо ў джунглях шмат слоў, гучання якіх разыходзіцца з сэнсам. Я сказала, што мы з табой, вядома, гаспадары джунгляў. Хіба я памылілася? Я не ведала, што дзіцяня больш не ходзіць па зямлі. Значыцца, яно лятае. Маўглі сядзеў, абапёршыся локцямі на калені, і пазіраў на даліну, асветленую сонцам. Дзесьці ў лесе пад гарою птушка спрабавала хрыплым, фальшывым голасам першыя ноты сваёй вясновай песні. Гэта быў толькі цень паўнагучнай, пералівістай песні, якая разліецца па джунглях пазней, але Багіра пачула яе. Гэта Фірао, чырвоны дзяцел. Ён памятае. Мне таксама трэба ўспомніць маю песню. І яна пачала вуркатаць і напяваць сама сабе, час ад часу змаўкаючы і прыслухоўваючыся. У джунглях Індыі поры года пераходзяць адна ў другую амаль непрыкметна. Іх як быццам усяго дзве. Сухая і дажджлівая, але калі прыгледзецца да патокаў дажджу і воблакаў смецця і пылу, дык выявіцца, што ўсе 4 пары года змяняюць адна адну ў належным парадку. Самае дзівоснае ў джунглях вясна, бо ёй не прыходзіцца ўкрываць голае чыстае поле новай травой і кветкамі. Ёй трэба прабіцца скрозь леташнюю, яшчэ зялёную лістоту, над якой злітавалася мяккая зіма, каб стомленая, напаўадзетая зямля зноў адчула сябе юнай і свежай. І вясна гэта робіць так хораша, што няма на свеце другой такой вясны, як у джунглях. Настае дзень, калі ўсё ў джунглях блякне, і самі пахі, якімі насычана цяжкае паветра, нібы старэюць і выдыхаюцца. Гэтага не растлумачыш, але гэта адчуваецца. Потым надыходзіць другі дзень, калі ўсе пахі новыя і чароўныя, і зімовая поўсць сыходзіць у звяроў доўгімі злямчанымі шматкамі.
Пасля гэтага выпадае іншы раз невялікі дожджык, і ўсе дрэвы, кусты, бамбук, мох і сакавітае лісце раслін, абудзіўшыся, ідуць у рост з шумам, які можна чуць. А за гэтым шумам і ўноч, і ўдзень струменіцца нягучны гул. Гэта шум вясны. Трапяткі гуд, не гудзенне пчол, і не цурчанне вады, і не вецер у вершалінах дрэў, а голас прыгрэтага сонца, шчаслівага свету. Раней Мауглі заўсёды радаваўся змене пораў года. Гэта ён заўсёды прыкмячаў першае вясновае вочка глыбока ў гушчары травы і першую граду вясновых воблакаў, якую ў джунглях ні з чым не зблытаеш. Яго голас можна было пачуць уночы, пры святле зорак у сырых нізінах, густа ўсыпаных кветкамі. Там ён падпяваў хору вялікіх жаб або перадражніваў маленькіх соўпярэваратняў, што вухкаюць усю вясновую ноч на вылёт. Як і ўвесь яго народ, з 4 пораў года ён выбіраў вясну для сваіх вандровак. Проста дзеля асалоды бегаць, рассякаючы цёплае паветра ад змяркання да ранішняй зоркі і вяртацца рагочучы і задыхаючыся у вянку са свежых кветак. 4 ваўчанят не кружыла разам з ім па джунглях, яна ішла спяваць песні з іншымі ваўкамі. У жыхароў джунгляў бывае шмат клопатаў вясною, і Мауглі чуў, як яны рыкаюць, крычаць або свішчуць, гледзячы па тым, што належыць рабіць іхняй пародзе. Іх галасы гучаць тады не так, як у іншыя поры года, і гэта адна з прычын, чаму вясна называецца часам новых прамоў. Надышла першая раніца вясны, і Паўлін Мор, пабліскваючы бронзай, сінню і золатам, абвясціў новыя пахі. Астатнія птушкі падхапілі яго покліч, і са скалаў над Вайнгангай Мауглі пачуў хрыплы віск багіры, падобны да клёкат арла і да конскага ржання. Уверсе, сярод налітых сокам галін, крычалі і валтузіліся малпы. Мауглі азіраўся навокал, але бачыў толькі, як насмешлівыя малпы дражняцца і скачуць сярод дрэў, і як Паўлін Мор танцуе ўнізе, на схіле гары, распусціўшы свой вясёлкавы хвост. «У джунглях пахне по-новаму!» — крыкнуў Паўлін Мор. «Добрага палявання, маленькі брат! Чаму ж ты не адказваеш?» Маленькі брат, добрага палявання! Прасвістаў каршун Чыль, злятаючы ўніз разам са сваёй сяброўкай. Абое яны праслізнулі пад самым носам у Мауглі, так што пучок пушыстых пер'яў злёгку закрануў яго. Лёгкі вясновы дожджык, яго называюць слановым дожджыкам, прайшоў па джунглях паласой з паўмілі і пакінуў за сабою намоклае і разгайданае маладое лісце і закончыўся падвойнай вясёлкаю і лёгкім гулам грому. Вясновы шум перарваўся на хвілінку і прыціх, затое ўвесь народ джунгляў, здавалася, гаманіў разам. Мауглі крыкнуў покліч чарады, але ніводзін з 4 ваўкоў не абазваўся. Яны былі далёка і не чулі яго, бо спявалі вясновыя песні разам з іншымі ваўкамі. Так, Сказаў сам сабе Мауглі, хоць у душы і разумеў, што праўда не на яго баку. Вось калі дзікія сабакі прыйдуць з дыкана, або чырвоная кветка пачне танцаваць у бамбуку, тады ўсе джунглі, хныкаючы, бягуць да Мауглі і называюць яго вялікімі, як слон, імёнамі. А цяпер, таму што запунсавела вясновая вочка, усе джунглі ашалелі, як шакал табакі. Мауглі папаляваў у гэты вечар рана і еў мала, каб не пацяжэць перад вясновым бегам. Гэта была сапраўдная белая ноч, як яе называюць. Усе расліны з раніцы, здавалася, паспелі вырасці больш, чым за месяц. З галінкі, якая напярэдадні была ў жоўтых лістках, закапаў сок, калі Мауглі зламаў яе. Мох густа кучаравіўся пад яго нагамі, вострыя краі маладой травы не рэзалі рук.
Маўглі гучна заспяваў ад вялікай радасці, пачынаючы свой бег. Гэта было больш за ўсё падобна да палёту, бо Маўглі выбраў доўгі схіл, які апускаўся да паўночных балотаў цераз густы зараснік, дзе пругкая глеба заглушала гук яго крокаў. Чалавек, выхаваны чалавекам, не раз спатыкнуўся б, выбіраючы дарогу пры падманлівым святле месяца, а ногі Маўглі, прывучаныя доўгімі гадамі жыцця ў лесе, неслі яго лёгка, як пёрка. Калі гнілы ствол або нябачны камень траплялі яму пад ногі, ён не запавольваў бегу і пераскокваў цераз іх без напружання, без намагання. Калі яму надакучвала бегчы па зямлі, ён, нібы малпа, хапаўся рукамі за моцную ліяну і хутчэй узлятаў, чым узлазіў на верхнія тонкія галіны і падарожнічаў па дрэвавых дарогах, пакуль у яго не змяняўся настрой. Тады ён зноў спускаўся ўніз да зямлі па доўгай аброслай лістамі дузе ліянаў. Яму трапляліся яшчэ поўныя спёкі лагчыны, акружаныя вільготнымі скаламі, дзе цяжка было дыхаць ад душнага водару начных кветак, ліяны спрэс усыпаныя кветенню, цёмныя прасекі, дзе святло месяца ляжала палосамі, правільнымі, як клеткі мармуровай падлогі, гушчарнікі, дзе малады зараснік быў яму па грудзі і быццам рукамі абдымаў яго за талію, вяршыню ўзгоркаў, увенчаныя абломкамі скалаў, дзе ён пераскокваў з каменя на камень пад норамі перапалоханых лісіц. Да яго далятала слабая, далёкая чух-чух, дзіка, які вастрыў іклы аб ствол, а праз некаторы час ён сустракаў і самога звера, што ў адзіноце, з пенай на храпе і палаючымі вачамі рваў і раздзіраў рыжую кару дрэва. А то ён зварочваў у бок, пачуўшы стук рагоў, вурчанне і пыхканне, і пралятаў паўз двух раз'юшаных буйвалаў. Яны пагойдваліся ўзад і ўперад, угнуўшы галовы, усе ў палосках крыві, якая пры святле месяца здаецца чорнай. Або дзе-небудзь каля рачнога броду ён чуў рык джакалы, кракадзіла, які рыкае, як бугай. А іншы раз яму здаралася патрывожыць клубок ядавітых змей, але перш чым яны паспявалі кінуцца на Маўглі, ён ужо ўцякаў прэч па бліскучай рачной гальцы і зноў паглыбляўся ў лес. Так ён бег гэтай ноччу, то спяваючы, то пакрыкваючы, і адчуваў сябе самым шчаслівым у джунглях, пакуль пах кветак не сказаў яму, што блізка балоты, а яны знаходзіліся куды далей самых далёкіх лясоў, у якія ён звычайна хадзіў на паляванне. І тут таксама чалавек, выхаваны чалавекам, праз 3 крокі праваліўся б з галавой у дрыгву, але ў Маўглі нібыта былі вочы на нагах. І гэтыя ногі неслі яго з купіны на купіну і з астраўка на зыбкі астравок, не просячы дапамогі ў вачэй. Ён кіраваўся да сярэдзіны балота, успуджваючы на бягу дзікіх качак, і там сеў на аброслы мохам ствол, што тырчаў з чорнай вады. Усё балота навокал Маўглі не спала, бо ў вясновую пару птушыны народ спіць вельмі чуйна, і чародкі птушак лунаюць над балотам усю ноч на вылёт. Але ніхто не прыкмячаў Маўглі, які сядзеў сярод высокага трыснягу, напяваў песню без слоў і разглядваў цвёрдыя падэшвы смуглых ног, шукаючы старую стрэмку. Дзікая буйваліца ў трыснягу прыўзнялася на калені і чмыхнула. Чалавек, сказаў дзікі буйвал Меса. Маўглі было чуваць, як ён варочаецца ў гразі. Гэта не чалавек. Гэта ўсяго толькі безвалосы воўк сіянійскай чарады. У гэткія ночы ён заўсёды бегае ўзад і ўперад. Адказала буйваліца і зноў нагнула галаву да травы. а я думала, што гэта чалавек. Кажу табе, што не. О, Маўглі, хіба тут небяспечна? Зарыкаў Меса. О, Маўглі, хіба тут небяспечна? Перадражніў яго хлопчык.
Толькі пра адно і думае меса. Ці небяспечна тут? Апрача Маўглі, які бегае ўзад і ўперад па лесе і пільнуе вас, ніхто ні аб чым не думае. Маўглі не ўстрымаўся ад спакусы. Падкраўся з-за трыснягу да буйвала і кальнуў яго вастрыём нажа. Вялізны, увесь абліты граззю буйвал выскачыў з лужыны з такім грукатам, нібы побач разарваўся снарад, а Маўглі зарагатаў так, што ажно прысеў. Расказвай цяпер, як безвалосы воўк з сіянійскай чарады пасвіў цябе меса! Крыкнуў ён. Воўк? Ты? Чмыхнуў буйвал, месячы нагамі гразь. Усе джунглі ведаюць, што ты пасвіў свойскую жывёлу. Ты гэтакі ж хлапчук, як тыя, што крычаць у пыле вунь там, на засеяных палетках. Ты воўк з джунгляў. Хіба паляўнічы будзе поўзаць, як змяя сярод п'явак, і дзеля жарту, які да твару толькі шакалу, не славіць мяне перад сяброўкай? Выходь на цвёрдую зямлю, і я... Буйвал гаварыў з пенай па-над ротам, бо на ўсе джунглі няма звера больш запальчывага. Маўглі з тым жа выразам вачэй пазіраў, як сапе і чмыхае буйвал. Калі стала магчыма што-небудзь пачуць скрозь шум ад пырскаў, якія ляцелі на ўсе бакі, ён спытаў: Якая чалавечая чарада жыве тут, каля балота, меса? Гэтых джунгляў я не ведаю. Ідзі на поўнач! Зароў сярдзіта буйвал, бо Маўглі кальнуў яго даволі моцна. Гэтак жартуюць каровіны пастухі. Ідзі раскажы пра гэта ў вёсцы каля балота. Чалавечая чарада не любіць слухаць пра джунглі. Ды я і сам думаю, што лішняя драпіна на тваёй шкуры не такая важнасць, каб пра яе расказваць. А ўсё ж я пайду пагляджу на гэтую вёску. Ага, пайду, супакойся. Не кожную ноч гаспадар джунгляў прыходзіць пасвіць цябе. Ён пераступіў на дрыгвяністы край балота, добра ведаючы, што буйвал не кінецца туды за ім, і пабег далей, смеючыся з яго гневу. Вунь там зорка сядзіць над самай зямлёй, сказаў ён і пільна прыгледзеўся да яе, склаўшы далоні трубкай. Клянуся буйвалам, які выкупіў мяне, гэта чырвоная кветка, тая самая чырвоная кветка, каля якой я ляжаў яшчэ да таго, як трапіў у сіянійскую чараду. А цяпер я ўсё бачыў, і трэба канчаць мой бег. Балота пераходзіла ў шырокую лугавіну, дзе мігцеў агеньчык. Ужо вельмі даўно Маўглі перастаў цікавіцца справамі людзей, але ў гэтую ноч мігценне чырвонай кветкі вабіла яго да сябе нібы новая здабыча. Пагляджу, сказаў ён сабе. Ці вельмі змянілася чалавечая чарада? Забыўшы пра тое, што ён не ў сябе ў джунглях, дзе можна рабіць усё, што ўздумаецца, Маўглі бесклапотна ступаў па ўсыпанай расой траве, пакуль не дайшоў да той хаціны, дзе гарэў агеньчык. 3-4 сабакі ўзнялі брэх. Маўглі быў ужо на ўскрайку вёскі. Сказаў Маўглі, бясшумна сядаючы і пасылаючы ім у адказ воўчае глухое бурчанне, якое адразу ўціхамірыла сабак. Што будзе, то і будзе, Маўглі. Што табе да бярлогаў чалавечай чарады? Ён пацёр губы, бо ўспомніў пра той камень, які рассек іх шмат гадоў назад, калі другая чалавечая чарада прагнала яго ад сябе. Дзверы хаціны адчыніліся, і на парозе з'явілася жанчына. Яна ўзіралася ў цемру. Заплакала дзіця. Жанчына павярнулася да яго і сказала: Спі, гэта проста шакал разбудзіў сабак. Хутка развіднее. Маўглі, седзячы ў траве, задрыжаў быццам у ліхаманцы. Ён добра памятаў гэты голас, але, каб ведаць пэўна, крыкнуў нягучна, сам дзівячыся, як лёгка чалавечая мова вярнулася да яго. Місуа! О, Місуа! Хто мяне кліча? Спытала жанчына дрыготкім голасам.
Хіба ты забыла? сказаў Маўглі, у горле ў яго перасохла пры гэтых словах. Калі гэта ты, скажы, якое імя я дала табе. Яна прычыніла дзверы і схапілася рукою за грудзі. Натху, о, Натху! Адказаў Маўглі, бо, як вы памятаеце, гэтым іменем назвала яго Місуа, калі ён упершыню прыйшоў у чалавечую чараду. Ідзі сюды, сынок. Маўглі выйшаў на святло і глянуў у твар Місуі, той жанчыны, якая была добрая да яго і якую ён выратаваў калісьці ад чалавечай чарады. Яна пастарэла, і валасы ў яе пасівелі, але вочы і голас засталіся тыя самыя. Як усе жанчыны, Місуа думала, што ўбачыць Маўглі гэткім жа, якім бачыла яго апошні раз, і здзіўлена ўзняла вочы ад грудзей Маўглі да яго галавы, якая даставала ледзь не да столі. Мой сын. Пралепятала яна, падаючы да яго ног. Але гэта ўжо не мой сын. Гэта лясны бог. Ах! Ён стаяў у чырвоным святле масленай лямпы, высокі, дужы, прыгожы, з ножом на шыі, з чорнымі доўгімі валасамі, што спадалі на плечы, у вянку з белага язміну, і яго лёгка было палічыць за казачнага бога лясоў. Дзіця, што драмала на ложку, усхапілася і моцна закрычала ад страху. Місуа павярнулася, каб супакоіць яго, а Маўглі стаяў нерухома і пазіраў на збанкі і гаршкі, на скрыню са збожжам і на ўсе людскія рэчы, такія незабыўныя для яго. Што ты будзеш есці ці піць? Прашаптала Місуа. Гэта ўсё тваё. Мы абавязаны табе жыццём. Але ці той ты, каго я называла Натху? Ці ты і праўда лясны бог? Я Натху, сказаў Маўглі. Я зайшоў вельмі далёка ад дому. Я ўбачыў гэтае святло і прыйшоў сюды. Я не ведаў, што ты тут. Калі мы прыйшлі ў Канхівару, нясмела сказала Місуа. Мой муж паступіў на работу да ангельцаў, і мы атрымалі тут крыху зямлі. Яна не такая добрая, як у старой вёсцы, але нам многа не трэба. Нам удваіх. Дзе ж той чалавек, што гэтак спалохаўся тады? Вось ужо год, як ён памёр. А гэты? Маўглі паказаў на дзіця. Гэта мой сын, што нарадзіўся 2 зімы назад. Калі ты, Бог, падары яму ласку джунгляў, каб ён заставаўся жывы і здаровы сярод твайго народа, як мы засталіся жывыя і здаровыя ў тую ноч. Яна ўзяла дзіця на рукі, і яно, забыўшыся на свой страх, пацягнулася да нажа, што вісеў на грудзях Маўглі. Маўглі асцярожна адвёў у бок маленькія ручаняты. А калі ты Натху, якога схапіў тыгр, з запінкай загаварыла зноў Місуа, тады ён твой малодшы брат. Я раскладу агонь, і ты нап'ешся гарачага малака. Здымі язмінавы вянок, ён пахне занадта моцна для такога маленькага пакоя. Маўглі піў цёплае малако доўгімі глыткамі, а Місуа час ад часу пагладжвала яго па плячы, не будучы цалкам упэўнена, яе гэта сын Натху ці які-небудзь дзівосны бог джунгляў, але ўсё адно радуючыся ўжо таму, што ён жывы. Сынок, сказала нарэшце Місуа, і вочы яе заззялі ад гордасці. Хто-небудзь ужо гаварыў табе, што ты прыгажэйшы за ўсіх на свеце? Што? Адгукнуўся Маўглі, бо, вядома, ніколі не чуў нічога такога. Місуа ласкава і радасна засмяялася. Ёй дастаткова было зірнуць на яго твар. Значыцца, я першая. Так і трэба, хоць рэдка бывае, каб сын пачуў ад маці такую прыемную вестку. Ты вельмі прыгожы. Я за ўсё жыццё не бачыла такой прыгажосці. Маўглі круціў галавою, стараючыся агледзець сябе цераз плячо, а Місуа зноў засмяялася, і смяялася гэтак доўга, што Маўглі
Сам не ведаючы чаму, пачаў смяяцца разам з ёю, а дзіця перабягала то да яго, то да яе і таксама смяялася. Не смейся з брата. Сказала Місуа, злавіўшы малога і тулячы яго да грудзей. Калі ты вырасцеш хоць напалову гэткі ж прыгожы, мы ажэнім цябе з малодшай дачкою князя, і ты будзеш катацца на сланах. Мауглі ледзьве разумеў адно слова з трох у яе гаворцы. Цёплае малако ўсыпіла яго пасля 40-мільнага прабегу. Ён лёг на бок, скруціўся абаранкам і праз хвіліну заснуў глыбокім сном. А Місуа адкінула валасы з яго вачэй, накрыла яго коўдрай і была шчаслівая. Па звычаю джунгляў ён праспаў канец гэтай ночы і ўвесь наступны дзень, бо чуццё, якое ніколі не засынала поўнасцю, падказвала яму, што тут няма чаго баяцца. Нарэшце ён прачнуўся і зрабіў скачок, ад якога затрэслася хаціна. Накрыты коўдрай ён бачыў у сне пасткі. Спыніўшыся, ён раптам схапіўся за нож, гатовы біцца з любым. Місуа засмяялася і паставіла перад ім вячэру. У яе былі ўсяго толькі цвёрдыя праснакі, спечаныя на дымным агні, рыс і жменька квашаных тамарындаў. Акурат гэтулькі, каб пратрымацца да вечара, калі Мауглі здабудзе што-небудзь на паляванні. Пах расы з балотаў абудзіў у ім голад і трывогу. Яму не цярпелася кончыць вясновы бег, але дзіця нізавошта не злазіла з яго рук, а Місуа абавязкова хацела расчасаць яму доўгія сінявата-чорныя валасы. Яна расчэсвала іх і спявала просценькія дзіцячыя песенькі, то называючы Мауглі сынам, то просячы яго надзяліць малое дзіця хоць малюсенькай доляй яго ўлады над джунглямі. Дзверы хаціны былі зачыненыя, але Мауглі пачуў добра знаёмы гук і ўбачыў, як рот Місуі разявіўся ад страху, калі вялікая шэрая лапа паказалася з-пад дзвярэй, а за дзвярамі шэры брат завыў прыглушана і жаласна. Ідзі адсюль і чакай! Вы не захацелі прыйсці, калі я вас клікаў, сказаў Мауглі на мове джунгляў, не паварочваючы галавы, і вялікая шэрая лапа знікла. Не прыводзь з сабою тваіх слуг, сказала Місуа. Мы заўсёды жылі мірна з джунглямі. І цяпер мір, сказаў Мауглі устаючы. Успомні тую ноч на дарозе ў Канхівару. Тады былі дзясяткі такіх, як ён, і ззаду, і наперадзе ў цябе. Я, аднак, бачу, што і ўвесну народ джунгляў не заўсёды забывае мяне. Маці, я пайду. Місуа пакорліва адступіла ў бок. Ён і сапраўды здаваўся ёй лясным богам. Але ледзь толькі яго рука дакранулася да дзвярэй, як мацярынская любоў прымусіла яе закінуць рукі на шыю Мауглі і абдымаць яго, абдымаць без канца. Прыходзь, прашаптала яна. Сын ты мне ці не сын, прыходзь, бо я люблю цябе. Бачыш, і ён таксама бядуе. Маленькі хлопчык плакаў, бо чалавек з бліскучым нажом ішоў ад яго. Прыходзь зноў, паўтарыла Місуа. І ўночы, і ўдзень гэтыя дзверы заўсёды адчыненыя для цябе. Горла Мауглі сцялася, быццам яго душыла знутры, і голас яго прагучаў напружана, калі ён сказаў: Я абавязкова прыйду зноў, а цяпер... Гаварыў ён ужо за дзвярамі, адхіляючы галаву ваўка, які лашчыўся да яго. Я табой незадаволены, шэры брат. Чаму вы не прыйшлі ўсе чацвёра, калі я паклікаў вас ужо даўно? Даўно? Гэта было толькі ўчора ноччу. Мы спявалі ў джунглях новыя песні. Хіба ты не памятаеш? Правільна, правільна. І як толькі песні былі праспяваны, горача загаварыў зноў шэры брат, я пабег па тваім следзе. Я кінуў астатніх і пабег да цябе з усіх ног. Але што ж ты нарабіў, о маленькі брат? Навошта ты еў і спаў з чалавечай чарадой? Каб вы прыйшлі, калі я вас клікаў, гэтага не здарылася б.
сказаў Маўглі, паскараючы крок. А што ж будзе цяпер? Спытаў шэры брат. Маўглі хацеў адказаць, але на сцежцы паказалася дзяўчына ў белым адзенні. Шэры брат адразу прапаў у кустах, а Маўглі бясшумна адступіў у высокі трыснёг і знік як дух. Дзяўчына войкнула, ёй здалося, што яна ўбачыла здань, а потым глыбока ўздыхнула. Маўглі рассунуў рукамі доўгія сцябліны і сачыў за ёю, пакуль яна не схавалася з вачэй. А цяпер я не ведаю, Сказаў Маўглі і ўздыхнуў. чаму вы не прыйшлі, калі я вас клікаў? Мы заўсёды з табою, заўсёды з табою, прабурчаў шэры брат і лізнуў пятку Маўглі. А пойдзеце вы са мною да чалавечай чарады. Хіба я не пайшоў за табой у тую ноч, калі наша чарада прагнала цябе? Хто пабудзіў цябе, калі ты заснуў у полі? Так, але яшчэ раз. Хіба я не пайшоў за табою сёння ўночы? Так, але яшчэ раз і, магчыма, яшчэ. Шэры брат маўчаў. Потым ён прабурчаў, быццам сам сабе. Тая чорная сказала праўду. А што яна сказала? Чалавек урэшце ідзе да чалавека. І наша маці гаварыла тое самае. Тое самае гаварыў і Акела у ноч дзікіх сабак. Прамармытаў Маўглі. Тое ж гаварыў і Каа, які разумнейшы за ўсіх нас. А што скажаш ты, шэры брат? Шэры брат нейкі час бег рыссю, не адказваючы. Потым сказаў з прыпынкамі ад скачка да скачка. Дзіцяня, гаспадар джунгляў, мой зводны брат. Твая дарога — гэта мая дарога. Тваё жыллё — маё жыллё. Твая здабыча — мая здабыча. І твой смяротны бой — мой смяротны бой. Я гавару і за астатніх трох. Але што скажаш ты, джунглям? Добра, што ты пра гэта падумаў. Няма чаго доўга чакаць, калі бачыш здабычу. Ідзі і пакліч усіх на скалу рады, а я раскажу ім, што ў мяне ў галаве. У любы іншы час на кліч Маўглі сабраліся б, натапырыўшы загрыўкі, ўсе джунглі, але цяпер ім было не да гэтага. Яны спявалі новыя песні. І калі Маўглі з цяжарам на сэрцы падняўся па добра знаёмых скалах на тое месца, дзе яго калісьці прынялі ў чараду, ён застаў там толькі сваю чацвёрку ваўкоў, Балу, амаль зусім сляпога ад старасці, і цяжка вагавага, спакойна халоднага Каа, які скруціўся ў кальцо вакол апусцелага месца Акелы. Значыцца, твая дарога канчаецца тут, сказаў Каа, калі Маўглі кінуўся на зямлю. Яшчэ калі мы сустрэліся ў халодных бярлогах, я гэта ведаў. Чалавек урэшце ідзе да чалавека, хоць джунглі яго і не праганяюць. Чацвёра ваўкоў паглядзелі адзін на аднаго, потым на Маўглі, здзіўлена, але пакорна. Дык джунглі не праганяюць мяне? Ледзьве вымавіў Маўглі. Шэры брат і астатнія тры ваўкі люта забурчалі і пачалі былі, пакуль мы жывыя, ніхто не асмеліцца, але Балу спыніў іх. Я вучыў цябе закону. Слова належыць мне, сказаў ён. І хоць я цяпер не бачу скалаў перад сабою, затое бачу далей. Жабянятка, ідзі сваёй дарогай. Жыві там, дзе жыве твая кроў, твая чарада і твой народ. Але калі табе спатрэбіцца кіпцюр, або зуб, або вока, або слова, хутка перададзенае ўночы, дык памятай, гаспадар джунгляў, што джунглі твае.
Варта толькі паклікаць. І сярэднія джунглі таксама твае, сказаў Каа. Я не кажу пра маленькі народ. О, браты мае! Усклікнуў Маўглі з рыданнем, распасціраючы да іх рукі. Я не хачу ісці адсюль, але мяне быццам цягне за абедзве нагі. Як я пайду ад гэтых начэй? Не, глядзі сам, маленькі брат. Паўтарыў Балу. Няма нічога ганебнага ў гэтым паляванні. Калі мёд з'едзены, мы пакідаем пусты волей. Скінуўшы скуру, ужо не залезеш у яе зноў. Такі закон, сказаў Каа. Паслухай, маё золатца, сказаў Балу. ніхто тут не будзе затрымліваць цябе, ні словам, ні сілай. Глядзі сам. Хто будзе спрачацца з гаспадаром джунгляў? Бачыў я, як ты забаўляўся вунь там белымі каменьчыкамі, калі быў маленькім жабяняткам. І Багіра, якая аддала за цябе маладога, толькі што забітага буйвала, бачыла цябе таксама. Пасля таго агляду засталіся толькі мы адны, бо твая прыёмная маці памерла. Памёр і твой прыёмны бацька. Старой воўчай чарады даўно ўжо няма. Ты сам ведаеш, чым скончыў Шэрхан. Акелу ж забілі дзікія сабакі. Яны загубілі б і ўсю сіянійскую чараду, каб не твая мудрасць і сіла. Засталіся адны старыя. І ўжо не дзіцяня просіць дазволу ў чарады, а гаспадар джунгляў выбірае новую дарогу. Хто будзе спрачацца з чалавекам і яго звычаямі? А як жа Багіра і буйвол, які выкупіў мяне? Сказаў Маўглі. Мне не хацелася б... Яго словы былі перапынены рыкам і трэскам у гушчары пад гарою, і з'явілася Багіра, лёгкая, дужая і грозная, як заўсёды. Вось чаму. Сказала пантэра, выстаўляючы акрываўленую правую лапу. Вось чаму я не прыходзіла. Паляванне было доўгае, але цяпер ён ляжыць забіты ў кустах. Той буйвол, які вызваліць цябе, маленькі брат. Усе даўгі сплачаныя цяпер поўнасцю. Што ж датычыцца астатняга, дык я скажу тое самае, што і Балу. Яна лізнула нагу Маўглі. Не забывай, што Багіра любіла цябе. Крыкнула яна і скачкамі памчалася прэч. Каля падножжа ўзгорка яна зноў крыкнула моцна і працягла. Добрага палявання на новай дарозе, гаспадар джунгляў. Не забывай, што Багіра любіла цябе. Ты чуў? Сказаў Балу. Больш нічога не будзе. Ідзі цяпер, але спачатку падыдзі да мяне. О, мудрае маленькае жабянятка! Падыдзі да мяне. Нялёгка скідваць скуру, сказаў Каа. А Маўглі ў гэты час рыдаў і рыдаў, уткнуўшыся галавою ў бок сляпога мядзведзя і абняўшы яго за шыю, а Балу ўсё стараўся лізнуць яго ногі. Зоркі радзеюць, сказаў шэры брат, нюхаючы перадсвітальны ветрык. Дзе мы заляжам сёння? Ад гэтага часу мы пойдзем па новай дарозе. І гэта апошняе з апавяданняў пра Маўглі.